Раздзел першы Бейлі. Элайджа Бейлі схаваўся пад цынявым дрэвам і прабурчаў сабе пад нос. Так і ёсць. Я ўвесь у поце. Ён змоўк, выцер мокры лоб тыльным бокам далоні, а потым з агідай зірнуў на скуру, зашчэрбленую ад ліпкай вільгаці. «Ненавіджу пацець», – прамовіў ён, ні да каго не звяртаючыся, нібы фармулюючы касмічны закон, і зноў разлаваўся на сусвет за тое, што той стварыў нешта неабходнае такім агідным. У горадзе ніхто не пацеў, хіба што па ўласнай ахвоце, бо тэмпература і вільготнасць надзейна рэгуляваліся, і арганізм не падвяргаўся нагрузкам, пры якіх парушаецца цеплаабмен. Гэта і ёсць цывілізацыя. Ён паглядзеў на поле, на няроўны шэраг мужчын і жанчын у нейкай ступені сваіх падапечных. Большасць складалі юнакі і дзяўчаты, якія яшчэ не дасягнулі 20 гадоў, але астатнія па ўзросце былі бліжэй да яго. Яны няўклюдна арудавалі матыкамі і займаліся усялякай іншай працай, якую звычайна выконвалі робаты, для яе сканструяваныя. І робаты справіліся б з ёй куды паспяхова, але ім было загадана адысці ў бок і чакаць, пакуль людзі упарта практыкаваліся ў фізічнай працы. У небе плылі хмаркі і ззяла сонца, якое якраз у гэтую хвіліну схавалася за адной з іх. Элайджа з трывогай задраў галаву. Вядома, яна пазбаўляла ад прамых сонечных промняў і поту, але раптам хлыне дождж. На волі заўсёды так, найбагацейшы выбар непрыемнасцяў. Бейлі нязменна ўражвала тое, як адносна невялікая хмара здольная закрыць сонца цалкам, апусціўшы зямлю ў цень ад гарызонту да гарызонту, хоць значная частка неба працягвае блакітняць. Ён застаўся стаяць пад густой кронай. Падабенства прымітыўнага даху, а ствол з карою, прыемна моцнай на дотык, стварае адчуванне сцяны, і перавёў позірк на шэраг, з задавальненнем яго разглядаючы. Раз на тыдзень яны працавалі тут, якім бы ні было надвор'е. І да іх далучаліся ўсё новыя добраахвотнікі. Жменька мужных ініцыятараў прыкметна папоўнілася. Урад горада, хоць непасрэднага ўдзелу ў руху не браў, ставіўся да яго прыхільна і перашкод не чыніў. Удалечыні ля самага гарызонту, справа ад Бейлі, на ўсходзе, як паказвала сонца, што хілілася да заходу, маячылі спадзістыя купалы і незлічоныя шпілі горада, які заключаў у сабе ўсё, дзеля чаго варта жыць. І там Бейлі раптам убачыў цёмную плямку, якая перамяшчалася, ледзь прыкметную на такой адлегласці. Аднак манера яе перамяшчэння і іншыя прыкметы, для якіх ён не знайшоў бы слоўнага выражэння, падказалі Бейлі, што гэта робат. Ён не здзівіўся. Паверхня зямлі па-за гарадамі належала робатам, а не людзям, за выключэннем тых нямногіх, хто, падобна яму, мроіў зорамі. Па асацыяцыі ён зноў звярнуў позірк на шукальнікаў зорак, якія ўзмахвалі матыкамі, пераводзячы яго з аднаго на аднаго. Ён не толькі ведаў твар, але мог бы назваць па імені кожнага. Яны працавалі, яны асвойваліся з існаваннем на волі і, нахмурыўшыся, ён прабурчаў: «А Бентлі дзе?» І адразу ж у яго за спіною пачуўся голас, які крыху захлынаўся ад урачыстасці. «Я тут, тата». Бейлі імкліва азірнуўся. «Не рабі так, Бен. Чаго не рабіць? Не падкрадайся да мяне ззаду. На волі цяжка захоўваць спакой і без таго, каб да цябе падкрадаліся з-пад цішка». Я не падкрадаўся. Але паспрабуй гучна тупаць, калі ідзеш па траве. Яна ж глушыць крокі. «Тата, а ці не варта табе вярнуцца? Ты тут ужо 2 гадзіны і, на маю думку, даўжэй табе затрымлівацца не варта». Гэта яшчэ чаму? Таму што мне 45, а ты 19гадовы малакасос. І вырашыў паберагчы свайго старэчага бацьку, га? У самую кропку, падхапіў Бен. Які бліскучы дэтэктыўны аналіз, ад цябе нічога не схаваеш. Бен шырока ўсміхнуўся. Твар у яго быў круглы, вочы блішчалі. Колькі ў ім ад Джесі, падумаў Бейлі, ад яго маці, і нічога агульнага з яго ўласным выцягнутым строга сур'ёзным абліччам. А вось разумовым складам ён пайшоў у бацьку, і, калі глыбока пра нешта задумваўся, было ясна, што яго маці заховала непарушную вернасць мужу. «У мяне ўсё выдатна», – сказаў Бейлі. «Не спрачаюся, тата. Ты найлепшы з нас, улічваючы». «Што улічваючы? Твой узрост, што ж яшчэ? І, вядома, я памятаю, што ўсё гэта задумаў ты.
Але я заўважыў, як ты схаваўся пад дрэвам, ну і падумаў. Можа, не варта, стары, перагінаць палку? Я табе пакажу старога, прыгразіў Бэйлі. Робат, якога ён заўважыў дзесьці каля горада, цяпер наблізіўся настолькі, што яго можна было разгледзець падрабязней, але Бэйлі, не звяртаючы на яго ўвагі, працягваў. Калі сонца свяціць занадта ярка, разважлівасць патрабуе час ад часу пастаяць пад дрэвам у цені. Мы не толькі прывыкаем да цяжкасцяў волі, але і вучымся выкарыстоўваць яе перавагі. Вунь сонца выходзіць з-за хмары. Ага. Дык, можа, ты вернешся? Нічога, вытрымаю, раз на тыдзень я маю паўдня вольнага часу і бавлю яго тут. Карыстаюся прывілеем, які належыць майму рангу S7. Справа не ў прывілеях, тата, а ў тым, каб не перапрацоўвацца. Кажу ж табе, я цудоўна сябе адчуваю. Куды ўжо лепш? Дома адразу гахаешся на ложак і ляжыш у цемры. Натуральны спосаб даць вачам адпачыць ад яркага святла. А маці хвалюецца. І няхай, ёй гэта толькі на карысць. Ды і што тут небяспечнага? Самае горшае, што я пацею, але і з гэтым звыкнуся. Нікуды ж не дзенешся. Спачатку я нават далёка ад горада адысці не мог, адразу паварочваў назад, а хадзіў тады са мной адзін ты, а цяпер зірні, колькі людзей тут з намі і як далёка я адыходжу ад горада, і здольны шмат працаваць. Мяне хопіць прынамсі яшчэ на гадзіну, а то і больш. Ведаеш, Бен, маці варта было б хадзіць з намі. Маці? Ты жартуеш. Каб жа, калі падыдзе час адлёту, я буду вымушаны застацца, таму што яна не паляціць. А ты будзеш рады. Не падманвай сябе, тата. Да гэтага яшчэ далёка, і ўжо тады ты сапраўды будзеш стараваты. Гэта справа для моладзі. Ведаеш, сказаў Бэйлі, сціскаючы рукі ў кулакі, да чаго ж ты і твая моладзь мудрая? Ты калі-небудзь пакідаў зямлю? Хто-небудзь з іх пакідаў зямлю? А я так. 2 гады таму, яшчэ да гэтай акліматызацыі. І я выжыў, ведаю, тата. Але адлятаў ты ненадоўга, у службовую камандзіроўку, і табе стваралі ўсе неабходныя ўмовы ў высокаарганізаваным грамадстве. Зусім іншая справа. Не іншая. Упарта запярэчыў Бэйлі, у глыбіні душы прызнаючы, што вельмі нават іншая. Ды і адлёту чакаць давядзецца не так ужо доўга. Калі я атрымаю дазвол пабываць на Аўроры, справа пойдзе хутка. Забудзься. Нічога не выйдзе. Але паспрабаваць мы павінны. Без адабрэння Аўроры ўрад дазволу нам не дасць. Аўрора – самы вялікі і ўплывовы з касмасветаў. І што яна скажа? Тое і будзе. Ведаю. Мы ж 1000 разоў усё абмяркоўвалі. Але навошта табе ляцець туды? Ёсць жа гіперсувязь. Можаш пагаварыць з імі проста з зямлі. Ну колькі разоў табе паўтараць? Гэта зусім іншае. Неабходны асабісты кантакт. Ну колькі разоў табе паўтараць? У любым выпадку мы яшчэ не гатовыя, заявіў Бен. Не гатовыя, таму што зямля не дае нам караблёў, а касміты дадуць і акажуць неабходную тэхнічную дапамогу. Якая давера? А навошта гэта ім? Даўно яны так палюбілі нас, недоўгавечных зямлян. Калі б я мог пагаварыць з імі? Ну, паслухай, тата. Бен засмяяўся. На Аўрору цябе цягне проста за гэтай жанчыны. Бэйлі нахмурыўся. Яго калматыя бровы сышліся над глыбока пасаджанымі вачыма. Жанчыны? І Асафат. Бен, пра што ты гаворыш? Тата, строга паміж намі і маці ні слова, што ў цябе ўсё-такі было з гэтай жанчынай на салярыі. Я ўжо дарослы, і ты можаш мне расказаць. Якая яшчэ жанчына на салярыі? І ты здольны глядзець мне проста ў вочы і рабіць выгляд, быццам не ведаеш, якая, калі ўся зямля бачыла яе ў гіперхвалевай драме. Гледыя дель Мар, вось якая. Дык жа нічога не было. Гіперхвалевая маніва. 1000 разоў табе паўтараў. У яе нават у думках не было. І ў мяне не было. Суцэльная выдумка, і я пратэставаў супраць паказу хвалёўкі, але ўрад вырашыў, што трэба паказаць касмітам зямлю ў выгодным святле. Толькі паспрабуй пераканаць маці, быццам гэта не так. Ды з якой ласкі. Але гэтая Гледыя пераехала на Аўрору, а ты туды так і рвешся. Ты што, шчыра лічыш, што я хачу пабываць на Аўроры з-за і Асафат? Сын са здзіўленнем паглядзеў на яго. Што з табой? Бачыш, робата? Гэта Эрро Джераніма. І што? Пасыльны з нашага дэпартамента. І ён ва вонках. У мяне вольны дзень, і я знарок пакінуў свой хвалёвік дома, каб да мяне нельга было дабрацца.
Прывілей S7. А яны пасылаюць па мяне і робата. Адкуль ты ведаеш, што за табой? З дапамогай найтанчэйшай дэдукцыі. Па-першае, з паліцэйскага дэпартамента, тут толькі я, па-другое, гэтая жалю вартая бляшанка рухаецца проста да мяне. З гэтага я раблю выснову, што яе адправілі за мной. Трэба было б зайсці за ствол і затаіцца там. Тата, гэта ж не сцяна. Робат абыдзе дрэва і ўсё. І тут робат аб'явіў. Спадар Бейлі, у мяне паведамленне для вас. Вас чакаюць ва ўпраўленні. Я пачуў і зразумеў, манатонна адказаў Бейлі. Інакш робат працягваў бы паўтараць адно і тое ж. Злёгку нахмурыўшыся, Бейлі вывучальна паглядзеў на робата. Найноўшая мадэль, некалькі больш ачалавечаная ў параўнанні з ранейшымі. Яго сабралі і актывізавалі ўсяго месяц таму. Не без шуміхі. Урад пастаянна нешта прыдумляў, што папала, абы змякчыць варожыя адносіны да робатаў. Абалонка шыраватая, цьмяная і нібы прухкая на манер скуры. Выраз, хоць амаль не мяняўся, не рабіў такога ўражання ідыятызму, як звычайна, хоць у разумовых адносінах ён быў такім жа ідыётам, як усе астатнія. Тут Бейлі успомніўся Даніл Аліва, касмаробат, які двойчы дапамагаў яму ў расследаванні на зямлі і на салярыі. Апошні раз яны бачыліся, калі Даніл звярнуўся да яго па дапамогу ў справе, якую яны назвалі люстраным адлюстраваннем. Даніл быў настолькі ачалавечаным робатам, што Бейлі ўспрымаў яго як сябра і сумаваў без яго. Вось і цяпер. Эх, каб усе робаты былі такімі. Хлопча, сказаў ён, сёння я вольны і мне не трэба ісці ва ўпраўленне. Джераніма застыў. Па руках у яго прабегла лёгкая вібрацыя. Бейлі заважыў яе. Яна ўказвала на перашкоды ў пазітронных сувязях робата. Кожны робат няўхільна падпарадкоўваўся чалавеку, але нярэдка два чалавекі патрабавалі проста процілеглага. Затым робат зрабіў выбар і сказаў: «Сёння вы вольны, спадар. Вас чакаюць ва ўпраўленні. Калі цябе чакаюць, тата», – з трывогай сказаў Бен. Бейлі паціснуў плячыма. «Не дазваляй абдурыць сябе, Бен. Калі б я ім сапраўды быў патрэбны, яны б прыслалі закрытую машыну з добраахвотнікам чалавекам, а не адправілі пешага робата з паведамленнем, каб разлаваць мяне». «Не, тата», – Бен паківаў галавой. «Яны ж не ведалі, дзе ты і колькі спатрэбіцца часу, каб цябе адшукаць. На маю думку, пры такой нявызначанасці пасылаць чалавека ніхто не стане». «Так? Ну то паглядзім, наколькі моцны загад. Джераніма, вяртайся ва ўпраўленне і скажы, што я з'яўлюся на службу ў 9:00. Ён дадаў рэзкім тонам. «Вяртайся, гэта загад». Робат прыкметна завагаўся, павярнуўся, зрабіў некалькі крокаў, зноў павярнуўся, ступіў да Бейлі і замер на месцы, увесь вібруючы. Бейлі добра ведаў гэтыя прыкметы і шапнуў Бену: «Ясафат, трэба ісці». Робат зазнаваў тое, што робата-псіхолагі называлі раўнадзейным супярэчаннем другога ўзроўню. Падпарадкаванне было другім законам, і Джераніма ў гэты момант з-за сутыкнення прыкладна роўных па сіле, але зусім процілеглых загадаў знаходзіўся ў стане шоку. У прастамоі гэта называлася заблакаваць робата, або яшчэ прасцэй – роблак. Робат павольна павярнуўся. Першы загад быў усё ж такі мацнейшы, але не намнога, а таму ён запінаўся. «Спадар, мяне праінструктавалі, што вы можаце сказаць так. І тады я павінен сказаць». Ён памаўчаў і дадаў ужо зусім хрыпла: «Я павінен сказаць, калі вы адзін?» Бейлі кіўнуў сыну, і Бен не стаў чакаць другога напаміну. Ён выдатна ўмеў адрозніваць, калі яго бацька быў тата, а калі паліцэйскі, і хутка адступіў. Бейлі сярдзіта пагуляў з думкай, ці не ўзмацніць уласны загад, давяршаючы роблок. Але вынікам, напэўна, было б якое-небудзь пашкоджанне, якое запатрабавала пазітроннага аналізу і перапраграмавання. А іх кошт утрымаюць з яго жалавання. Магчыма, у гадавым памеры. І ён сказаў: «Я адмяняю свой загад. Што табе загадана паведаміць?» Голас Джераніма імгненна набыў гучнасць. «Мяне праінструктавалі паведаміць, што вы патрэбны ў сувязі з Аўрорай». Бейлі абярнуўся і крыкнуў Бену: «Няхай папрацуюць яшчэ паўгадзіны, а потым перадай ад мяне, каб вярталіся. Я сыходжу». Шырокім крокам, перасякаючы поле, Бейлі бурчаў на робата:
Чаму табе не загадалі пачаць адразу з гэтага? І чаму цябе не запраграмавалі кіраваць машынай, каб я не цягнуўся пешшу? Ён выдатна ведаў чаму. З робатам за рулём самае нязначнае здарэнне выклікала б новыя беспарадкі пад лозунгам «Далоў робатаў». Ён не збаўляў кроку. Да гарадской сцяны 2 кіламетры, а там да ўпраўлення давядзецца дабірацца па вуліцах, забітых машынамі. «Аўрора», які яшчэ новы крызіс наспявае. Да ўвахода ў горад Бэйлі дабраўся праз паўгадзіны і ўвесь напружыўся, рыхтуючыся да таго, што магло яго чакаць. Раптам на гэты раз усё будзе ў парадку? Ён падышоў да мяжы паміж звонку і горадам. Да сцяны, што падзяляла хаос і цывілізацыю. Прыклаў далонь да сігнальнай панелі, і дзверы папаўзлі ў бок. Як заўсёды, ён не стаў чакаць, а праслізнуў унутр адразу, як толькі гэта аказалася магчымым. Род Джераніма пайшоў следам за ім. Паліцэйскі напасту зірнуў на іх з нейкай разгубленасцю, як бывала заўсёды, калі хтосьці ўваходзіў са звонку. Кожнага разу тое ж самае здзіўленне ў вачах, насцярожаная поза, рука, што раптоўна апускалася на бластар, неўразуменна ссунутыя бровы. Бэйлі змрочна прад'явіў пасведчанне асобы, і паліцэйскі аддаў яму чесць. Дзверы зачыніліся, і гэта адбылося. Бэйлі быў у горадзе. Вакол самкнуліся сцэны, і горад увасобіў у сабе сусвет. Бэйлі зноў апусціўся ў вечны бясконцы гул, у пахі машыны людзей, з тым, каб неўзабаве перастаць іх заўважаць. Апусціўся ў мяккае адбітае святло, зусім не падобнае да ценяў і няспыннай зменлівай яркасці там, звонку, да зялёных, бурых, блакітных і белых колераў з чырвонымі і жоўтымі ўкрапваннямі. Замест капрызнага ветру, спякоты холаду, пагрозы дажджу, вкрадлівая пастаянная нязмушанасць непрыкметных паветраных плыняў, што падтрымліваюць нязменную свежасць. Толькі стараннае вылічанае суадношанне тэмпературы і вільготнасці настолькі ідэальнае для чалавечага арганізму, што яно не адчувалася. Бэйлі з трапятаннем зрабіў глыбокі ўдых, і яго ахапіла радасць ад усведамлення таго, што ён дома, у бяспецы, дзе ўсё знаёмае і спазнаваемае. Так здаралася заўсёды. І зноў ён успрыняў горад як мацярынскую лонне і вярнуўся ў яе з салодкім палёгкам. Але ж ён верыць, што замкнутае ў гэтым улонні чалавецтва павінна вырвацца вонкі, павінна наразіцца. Дык чаму ж ён сам заўсёды вось так у яго апускаецца, і нічога нельга змяніць? Няўжо, нават калі ён пакіне горад, павязе незлічоную колькасць людзей туды, да зорак, сам ён вырвацца не здолее? Няўжо ён заўсёды будзе адчуваць сябе дома толькі ў горадзе? Бэйлі сціснуў зубы. Які сэнс думаць пра гэта? Ён сказаў робату. «Хлопча, да гэтага месца цябе даставілі на машыне». «Так, спадар». «Дзе яна?» «Не ведаю, спадар». «Афіцэр!» Бэйлі павярнуўся да паліцэйскага. «Гэтага робата даставілі сюды 2 гадзіны таму. Дзе машына, якая яго прывезла?» «Сэр, я заступіў на дзяжурства гадзіну таму. Ну, вядома, дурное было пытанне. Кіроўца машыны не ведаў, колькі часу робат будзе яго шукаць і чакаць не стаў». Бэйлі прыкінуў, ці не выклікаць машыну, але адразу ж адкінуў гэтую думку. Яму проста параяць скарыстацца экспрэсуэем. Так хутчэй. Ды і вагаўся ён, уласна кажучы, толькі з-за Джеранімы. Ехаць у яго суправаджэнні экспрэсуэем не хацелася, але дазволіць робату дабірацца ў кіраванне аднаму сярод варожых натоўпаў ён не мог. І ніякага выбару ў яго няма. Камісар несумненна не прагне яго прылашчыць. І, вядома, злуе, што яго не аказалася пад рукою, хай сабе тройчы быў у яго свабодны дзень. «Сюды, хлопча», — сказаў Бэйлі. Горад займаў 5000 квадратных кіламетраў, і патрэбы яго 20 з лішнім мільёнаў жыхароў абслугоўваліся 4 сотнямі кіламетраў экспрэсуэя і сотнямі кіламетраў фідеруэя. Складаная сетка рухомых палосаў размяшчалася на 8 узроўнях, з сотнямі пераходаў рознай ступені складанасці. Па службе Бэйлі быў абавязаны ведаць іх усе і ведаў. Калі б яго з завязанымі вачыма завезлі ў любую кропку горада і знялі павязку, ён імгненна вызначыў бы найкарацэйшы шлях да любога ўказанага месца. І, натуральна, ён ведаў дарогу ў кіраванне.
Аднак трэба было выбраць з 8 аднолькава зручных маршрутаў, і ён завагаўся, прыкідваючы, які ў гэтую пару сутак меней людны за астатнія. Праз секунду ён прыняў рашэнне і скамандаваў: «Ідзі са мною, хлопча». Робат паслухмяна пайшоў следам за ім. Яны скочылі ў фідэр, які праходзіў міма, і Бейлі ўхапіўся за вертыкальную стойку. Белую, цёплую, у меру шурпатую, каб зручней было трымацца. Садзіцца не мела сэнсу. Неўзабаве меркавалася перасадка. Ён хуценька кіўнуў Робату, і толькі тады той паклаў руку на тую ж стойку. Вядома, ён з лёгкасцю ўтрымліваў бы раўнавагу і без яе, але Бейлі аддаваў перавагу трымаць яго бліжэй да сябе. Ён адказваў за Робата, і яму зусім не ўсміхалася адшкодуваць страты гораду, калі б Эрло Джераніма згубіўся і атрымаў пашкоджанне. Усе нешматлікія пасажыры фідера, як і трэба было чакаць, з цікаўнасцю ўталупіліся на Робата. Бейлі па чарзе перахопліваў гэтыя погляды. Трымаўся ён з уладнасцю афіцыйнай асобы, і тыя, на каго ён глядзеў, збянтэжана адводзілі вочы. Бейлі зноў кіўнуў, і ледзь яны параўнаваліся з рухомымі палосамі, скочыў на найбліжэйшую, якая рухалася з той жа хуткасцю, што і фідэр. Ледзь Бейлі ступіў на паласу, дзе не было пластыкавага экрана, як яму ў твар ударыла паветраная плынь. Ён звыкла нахіліўся ёй насустрач, засланяючы вочы прыўзнятай рукою, і пабег наўскасяк наперад з адной паласы на іншую, пакуль не дабраўся да экспрэсуэя. Раздаўся вясёлы крык падлетка «Робат!» І Бейлі, ён і сам калісьці быў падлеткам, дакладна ўяўляў сабе, што зараз адбудзецца. Двое-трое, калі не цэлая кампанія, набягуць ззаду або спераду. Робата якім-небудзь спосабам перакуляць, і ён з лязгам ударыцца аб паласу. Калі ж вінавацца схопяць і ён паўстане перад адміністратарам, той заявіць, што Робат наштурхнуўся на яго і стварыў небяспечную сітуацыю, пасля чаго хлапчука амаль, напэўна, адпусцяць. А ў Робата няма права ні бараніцца на паласе, ні даваць паказанні ў адміністрацыйным судзе. Бейлі хутка ступіў наперад, паспеў загарадзіць Робата ад падлетка, што падбягаў, потым перайшоў на больш хуткую паласу, узняўшы руку вышэй, быццам за ўзмацнення паветранай плыні, і як бы ненаўмысна зачапіў локцем хлапчука, штурхнуўшы яго на больш павольную паласу. Той не быў да гэтага гатовы і, ускрыкнуўшы «Ой!», расцягнуўся на ёй. Астатнія замерлі як укопаныя, ацанілі сітуацыю і паспяшаліся знікнуць. «На экспрэсуэй, хлопча!» – загадаў Бейлі. Робат крыху замяўся. Робатам дазвалялася карыстацца экспрэсуэем, толькі калі яны суправаджалі чалавека, але загад быў катэгарычны, і ён скочыў. Бейлі скочыў следам за ім, пасля чаго напружанне Робата спала. Бейлі, штурхаючы Джераніму перад сабой, рашуча прайшоў скрозь натоўп пасажыраў, што стаялі, і падняўся на верхні, менш забіты ўзровень, а там ухапіўся за стойку, наступіў Робату на нагу і зноў прымусіў зевакаў апусціць вочы. Праз 15 кіламетраў яны наблізіліся да кіравання на максімальна кароткую адлегласць, і Бейлі сышоў. Джераніма пайшоў следам за ім. Яго так ніхто і не крануў. Ніводнай сутычкі за ўсю дарогу. У прыёмнай Бейлі здаў яго і атрымаў квітанцыю, якую схаваў у кашалёк, толькі старанна праверыўшы дату, гадзіну і серыйны нумар Робата. Не забыцца пазней даведацца, ці зарэгістравана квітанцыя кампутарам. Цяпер належала з'явіцца перад вочы камісара, а яго Бейлі ведаў як свае 5 пальцаў. Варта было яму дапусціць найменшую памылку, і ён апынуўся пад пагрозай паніжэння на пасадзе. Характар у камісара быў жорсткі, а ранейшыя поспехі Бейлі ён успрымаў як асабістую абразу. Звалі камісара Уілсан Роф, і гэтую пасаду ён займаў 2,5 гады, змяніўшы Джуліуса Эндербі, калі той пайшоў на спачын, ціха падаўшы ў адстаўку, ледзь уляглася шуміха з-за забойства касміта. Бейлі ніяк не мог прывыкнуць да гэтай перамены. Джуліус пры ўсіх сваіх недахопах быў не проста начальнікам, але і сябрам, а Роф заставаўся толькі начальнікам. І ён нават не быў ураджэнцам горада. Яго перавялі аднекуль з іншай сістэмы. Роф быў не надта высокі і не надта тоўсты, але галава ў яго выглядала непамерна вялікай, а шыя крыху высунутай наперад.
У выніку ён рабіў уражанне цяжкасці. Цяжкая галава, нібы набрынялыя ад цяжару павекі, якія заўсёды напалову прыкрывалі вочы. З-за гэтага ён здаваўся сонным, што не замінала яму заўважаць кожную дробязь, у чым Бэйлі неўзабаве пераканаўся. Ледзь толькі Роф прыйшоў ва ўпраўленне. Ён не будаваў ілюзій, што Роф адчувае да яго хоць нейкую сімпатыю, ды і сам да яго ніякай сімпатыі не меў. У голасе Рофа, заўсёды роўным, не праслізнула ніводнай раздражнёнай ноткі, але словы былі далёка не цёплыя. «Бэйлі, чаму вас так цяжка адшукаць?» – пачаў ён. Бэйлі адказаў з належнай доляй пашаны. «У мяне вольны дзень, камісар». «Ах так, ваша прывілея С7». «Але ж вы ведаеце, што такое хвалявік, ці не так? Прыстасаванне для трансляцыі афіцыйных распараджэнняў. Нават у свой вольны час вы абавязаны з'яўляцца па выкліку. Мне гэта вядома, камісар, але пункт аб абавязковым нашэнні хвалявіка з інструкцый выключаны. З намі можна звязацца і без яго. У межах горада. Але ж вы былі на волі? Ці я памыляюся?» «Вы не памыляецеся, камісар. Я быў на волі, але ў інструкцыях не пазначана, што ў такіх выпадках я абавязаны браць з сабою хвалявік». «Хаваецеся за літарай закона, га?» «Цалкам слушна, камісар», – незварушна адказаў Бэйлі. Камісар устаў, уладны, нават грозны, і сеў на край стала. Акно на волю, прабітае пры Эндэрбі, было даўно закладзена і зафарбавана, і ў замкнёным пакоі, які ад гэтага зрабіўся цяплейшым і утульнейшым, камісар выглядаў велізарным. Ён сказаў, не павышаючы голасу: «Па-мойму, Бэйлі, вы занадта разлічваеце на ўдзячнасць зямлі. Я разлічваю на тое, што выконваю свае абавязкі як мага лепш і дакладна прытрымліваюся інструкцый. А калі свавольнічаеце з духам гэтых інструкцый, то і на ўдзячнасць зямлі». Бэйлі прамаўчаў, і камісар сказаў пасля паўзы: «Сёй той лічыць, што вы вылучыліся ў справе аб забойстве Сартана 3 гады таму». «Дзякую вам, камісар», – адказаў Бэйлі. «І, калі не памыляюся, вынікам было закрыццё касмагорада». «Цалкам слушна. І да вялікай палёгкі зямлі. Сёй то лічыць таксама, што вы вылучыліся на салярыі 2 гады таму. І вынікам я збаўляю вас ад неабходнасці вымаўляць лішнія словы, і вынікам быў перагляд гандлёвых дамоў з касмасветамі на значную выгаду зямлі. Наколькі мне вядома, усё гэта ёсць у адпаведных архіўных дакументах. А ў выніку вы вялікі герой. Ні на што падобнае я не прэтэндую. Пасля кожнай з гэтых 2 спраў вы атрымлівалі павышэнне, а здарэнне на салярыі нават паслужыла сюжэтам для гіперхвалевай драмы, якую, камісар, паказалі без майго дазволу і супраць маёй волі. Тым не менш, яна ператварыла вас у героя пэўнага кшталту». Бэйлі паціснуў плячыма. Камісар пачакаў секунду-другую, ці не скажа ён чаго-небудзь, а потым працягваў: «Але вось ужо амаль 2 гады вы практычна нічога не робіце. І ў зямлі ёсць права спытаць, чым я быў ёй карысны апошнім часам». «Вось іменна. І яна задае гэтае пытанне. Вядома, што вы адзін са зачынальнікаў найноўшай моды хадзіць на волю, калупацца ў глебе і разыгрываць з сябе робатаў. Гэта дазволена. Не ўсё, што дазволена, варта ўхваляць. Не выключана, што людзі лічаць вас не героем, а хутчэй дзіваком». «Магчыма, гэта згаджаецца з маёй уласнай думкай пра сябе», – сказаў Бэйлі. «Людская памяць кароткая. Гэта збітая ісціна. У вашым выпадку геройская ўжо заслана над дзівацтвамі, і на вас чакаюць сур'ёзныя непрыемнасці, калі вы дапусціце памылку. Рэпутацыя, на якую вы так спадзеяцеся. З усёй павагай, камісар, але я на яе не спадзяюся. Рэпутацыя, на якую, на думку паліцэйскага дэпартамента, вы спадзяецеся, вас не выратуе. І я не змагу вас выратаваць». Па змрочным твары Бэйлі слізгануў цень усмешкі. «Я ні ў якім разе не жадаю, камісар, каб вы паставілі пад пагрозу сваё становішча ў марнай спробе выратаваць мяне». Камісар паціснуў плячыма і адказаў гэтак жа мімалётнай і няяснай усмешкай: «Гэта хай вас не турбуе. Калі так, камісар, то навошта вы мне ўсё гэта кажаце? Папярэджваю вас. Я зусім не збіраюся з вамі расквітацца, а таму папярэджваю ў першы і апошні раз. Вам мае выпасці ўдзел у надзвычай далікатнай справе, і вы лёгка можаце дапусціць памылку. Вось я і папярэджваю вас, каб вы яе не дапусцілі».
Тут на яго вуснах з'явілася несумненная усмешка. Бейлі на яе не адказаў. Ці не маглі бы вы растлумачыць мне, у чым заключаецца гэтая вельмі далікатная справа? Гэта мне невядома. Яна звязана з Аўрорай. Рок Джераніма загадалі ў выпадку неабходнасці сказаць вам пра гэта, але сам я нічога не ведаю. У такім разе, чаму вы лічыце яе далікатнай? Паслухайце, Бейлі, разгадваць загадкі. Ваша спецыяльнасць. Дзеля чаго б прадстаўнік земнага дэпартамента юстыцыі асабіста прыбыў у наш горад, а не выклікаў вас у Вашынгтон, як 2 гады таму у сувязі з інцыдэнтам на Салярыі? І чаму гэты прадстаўнік хмурыцца, раздражняецца і праяўляе ўсе іншыя прыкметы нецярплівасці, калі вас не ўдаецца адшукаць адразу? Вы пастараліся, каб вас было цяжка знайсці. Сур'ёзная памылка, за якую я ніякай адказнасці не нясу. Сама па сабе яна, магчыма, і не фатальная, але, здаецца мне, пачынаецца вы кепска. А вы затрымліваеце мяне яшчэ даўжэй, хмура буркнуў Бейлі. Зусім не. Прадстаўнік дэпартамента цяпер падсілкоўваецца. Вы ведаеце, што земляне ніколі не прапускаюць выпадку перакусіць, і ён сам прыйдзе сюды, калі скончыць. Яму паведамілі, што вы тут, і ў дадзены момант вы проста чакаеце, як чакаю і я. І Бейлі пачаў чакаць, разважаючы пра тое, што знятая супраць яго волі гіперхвалевая драма, хоць і дапамагла зямлі умацаваць пазіцыі, яму ў паліцэйскім дэпартаменце прычыніла непапраўную шкоду. Яна выставіла яго ў аб'ёмнай праекцыі на плоскім фоне дэпартамента, чым наклала на яго нясцёртую пячатку непажаданасці. Яго павысілі ў чыне, далі яму больш прывілеяў, што толькі пагоршыла варожыя адносіны да яго ў дэпартаменце. А чым вышэй ён падняўся, тым мацней разаб'ецца, калі ўпадзе. Варта дапусціць памылку. Увайшоў прадстаўнік дэпартамента юстыцыі, нядбайна агледзеўся і сеў за пісьмовы стол у крэсла Рофа. Па старшынстве ў чыне. Роф незварушна сеў збоку. Бейлі застаўся стаяць, спрабуючы схаваць здзіўлення. Роф мог бы яго папярэдзіць, але не палічыў патрэбным, і так падбіраў словы, што Бейлі не здагадаўся. Дэпартамент юстыцыі прадстаўляла дама. Але, уласна кажучы, чаму б і не? Жанчыны маглі займаць любыя адміністрацыйныя пасады. Генеральным сакратаром магла быць жанчына. Жанчыны служылі ў паліцыі, адна ў чыне капітана. Проста без спецыяльнага папярэджання мужчына падразумяваўся сам сабой. У гісторыі бывалі перыяды, калі жанчын на высокіх адміністрацыйных пасадах аказвалася ці не большасць. Бейлі ведаў гэта. Ён увогуле добра ведаў гісторыю, толькі цяперашні перыяд такім не быў. Прадстаўніца выглядала вельмі высокай і сядзела ў крэсле, чапурна выпрастаўшыся. Яе форменны касцюм мала адрозніваўся ад мужчынскага, як і прычоска, як і касметыка. Яе пол выдаваў бюст, 2 выпуклыя ўзгоркі, якія яна не маскіравала. Гадоў каля 40, правільныя медальныя рысы твару, спелая прывабнасць, ніводнага пробліску сівізны ў цёмных валасах. Яна сказала: «Вы дэтэктыў Элайджа Бейлі, ранг С7». Гэта было сцвярджэнне, а не пытанне. Тым не менш, Бейлі адказаў: «Так, мэм. Я малодшы сакратар Лавінія Демачек. Вы выглядаеце зусім не так, як у гіперхвалевай драме, вам прысвечанай». Бейлі чуў гэта далёка не ўпершыню. «Калі б яны паказалі мяне такім, які я ёсць насамрэч, то распудзілі б гледачоў», — суха адказаў ён. «Не думаю. У вас куды больш валявы выгляд, чым у актора з дзіцячай мыза, якога ўзялі на вашу ролю». Бейлі крыху завагаўся і вырашыў рызыкнуць, а дакладней проста не выстаяў перад спакусай. Ён прамовіў з глыбокай сур'ёзнасцю: «У вас вытанчаны густ, мэм». Яна засмяялася, і Бейлі неўпрыкмет з палёгкай перавёў дых. «Мне прыемна гэта чуць. Але чаму вы прымусілі сябе чакаць? Мяне не папярэдзілі, мэм, а ў мяне быў вольны дзень. А свае вольныя дні, наколькі я зразумела, вы бавіце на знадворку». «Так, мэм. Адзін з тых звар'яцэлых, як я сказала б, каб не быў мой густ такі вытанчаны. А таму я скажу інакш, значыць, вы адзін з тых энтузіястаў?» «Так, мэм». Спадзеяцеся з часам эміграваць і асвойваць новыя светы ў глушы галактыкі. Магчыма, не сам я, мэм. Невядома, ці дазволіць мой узрост. Колькі вам гадоў? 45, мэм. Так і выглядаеце. Дарэчы, мне таксама 45.
Але ви так не виглядаєте. А як? Маладзейшай ці старейшай? Яна зноў засмяялася. Зрэшты, годзе гуляць словамі. У любым выпадку, на вашу думку, я занадта старая, каб стаць першапраходцам. У нашым грамадстве ніхто не можа стаць першапраходцам, не прайшоўшы падрыхтоўкі на знадворку. Маладым яна даецца лягчэй. Мой сын, спадзяюся, калі-небудзь ступіць на паверхню новага свету. Вось як. Але, натуральна, вам вядома, што галактыка належыць касмічным светам. Іх усяго 50, мэм. А ў галактыцы ёсць мільёны планет, прыдатных для чалавечага жыцця, дзе разумнае жыццё не развілося. Мільёны, якія можна зрабіць прыдатнымі. Так, але ніводны карабель не пакіне зямлю без дазволу касмітаў. Дазволу можна дамагчыся, мэм. Я не падзяляю вашага аптымізму, містер Бейлі. Мне даводзілася размаўляць з касмітамі, якія... Я ведаю, перапыніла Лавінія Дэмачек. Мой начальнік Альберт Мінім 2 гады таму камандзіраваў вас на салярыю. Яе вусны крышку скрывіліся ва ўсмешцы. У гіперхвалевадраме яго кароценькую ролю сыграў актор, вельмі на яго падобны, наколькі помніцца. І наколькі помніцца, ён быў не надта задаволены. Бейлі скарыстаўся выпадкам, каб змяніць тэму. Я прасіў памочніка сакратара Мініма. Ён атрымаў павышэнне, вы ведаеце. Бейлі ведаў усю важнасць чыноў у іерархіі. І яго новае званне, мэм. Віцэ-сакратар, дзякую вам. Я прасіў віцэ-сакратара Мініма атрымаць для мяне дазвол наведаць Аўрору ў сувязі з гэтым пытаннем. Калі? Неўзабаве пасля майго вяртання з салярыі. З таго часу я двойчы аднаўляў гэтую просьбу. Але станоўчага адказу не атрымалі? Не, мэм. І вы здзіўлены? Расчараваны, мэм. Дарэмна. Яна ледзь-ледзь адкінулася ў фатэлі. Нашы адносіны з касмічнымі светамі вельмі далікатныя. Магчыма, вам здаецца, што 2 вашы расследаванні крыху паменшылі напружання. Так яно і ёсць. Тая жудасная гіперхвалевая драма таксама ўчыніла добраблагатворны ўплаў. Але ў цэлым трэнні паменшыліся вось настолькі. Яна зблізіла вялікі і указальны пальцы так, што паміж імі засталася вузенькая шчылінка пры вось такім размаху. І яна развяла далоні, як мага шырэй. За такіх абставін, працягвала яна, было б занадта рызыкоўна адпусціць вас на Аўрору, дзе тыя ці іншыя вашы дзеянні маглі б выклікаць міжзорны канфлікт. Бейлі паглядзеў ёй проста ў вочы. Я быў на салярыі, і ніякіх канфліктаў не ўзнікла. Наадварот. Ведаю. Але вас камандзіравалі туды на просьбу касмітаў. Просьба ж з нашага боку, гэта на 100 парсекаў іншая справа. Як вы выдатна разумееце. Бейлі прамаўчаў. Яна нявызначана хмыкнула і працягвала. З таго часу, як вы падалі сваей просьбы, а віцэ-сакратар іх праігнараваў з поўнай на тое падставай, сітуацыя прыкметна пагоршылася, асабліва за апошні месяц. Таму мы тут, мэм? Вы губляеце цярпенне, сэр? Іранічна прамовіла яна тонам, якім звяртаюцца да начальства. І патрабуеце, каб я адразу перайшла да сутнасці. Не, мэм. Патрабуецца. І што такога? Я празмерна шматслоўная. Добра, пачнём з пытання. Ці вядомы вам доктар Хан Фастолф? Я бачыў яго аднойчы амаль 3 гады таму ў тагачасным касмагорадзе. Калі не памыляюся, ён вам спадабаўся. Ён трымаўся вельмі прыязна. Гэта цёчы, значыць, як для касміта. Яшчэ б. Яна зноў хмыкнула. Ці вядома вам, што апошнія 2 гады ён карыстаўся на Аўроры вялікім палітычным уплывам? Я чуў, што ён увайшоў ва ўрад ад аднаго майго былога напарніка. Ад Даніла Алівы, касмаробата, вашага прыяцеля. Майго былога напарніка, мэм. Калі вы разбіраліся з невялікім непаразуменнем паміж 2 матэматыкамі на бортце касмалёта? Бейлі кіўнуў. Так, мэм. Як бачыце, мы сочым за падзеямі. Доктар Хан Фастолф апошнія 2 гады быў, так бы мовіць, дарагавой зоркай аўрарыянскага ўрада, самай уплывовай фігурай у заканадаўчым сходзе іхняга свету, і яго нават прочаць у будучыя старшыні. Старшыня ў аўрарыянскім грамадстве, як вы ведаеце, гэта амаль аналаг галоўнага адміністратара. Так, мэм. Бейлі кіўнуў, пытаючыся ў сябе, калі ж яна нарэшце перайдзе да надзвычай далікатнай справы, пра якую казаў камісар. Але Лавінія Дэмачек быццам не спяшалася. Фастолф, працягвала яна, належыць да...
умераных. Так ён сам сябе называе. Ён лічыць, што Аўрора і ўвогуле касмасветы зайшлі па сваім шляху занадта далёка. Як магчыма лічыце вы, што мы тут на зямлі занадта далёка зайшлі па нашым шляху. Ён хацеў бы знізіць ступень робатызацыі і вярнуцца да саюзу і сяброўства з зямлёй. Натуральна, мы яго падтрымліваем, але ўпытай. Калі мы выкажам сваё стаўленне адкрыта, для яго гэта можа абярнуцца смяротным прысудам. На маю думку, сказаў Бэйлі, ён падтрымае намер зямлі даследаваць і засяляць новыя светы. Я таксама так мяркую, і на маю думку, ён вам казаў пра гэта наўпрост. Так, мэм, у тую нашу сустрэчу. Лавінія Дэмачек склала далоні і ўперла падбародак у кончыкі пальцаў. Як вам здаецца, ён выказвае агульнае меркаванне касмасветаў? Не ведаю, мэм. Баюся, што не. Ягоныя прыхільнікі не надта імкнуцца ў бой, а супраць яго легіёны шалёных фанатыкаў. Толькі палітычная спрактыкаванасць і асабістае абаянне дазваляюць яму захоўваць яго цяперашняе палітычнае становішча. Найбольш уразлівы ён, натуральна, у сваіх сімпатыях да зямлі. За іх ён увесь час трапляе пад нападкі, і яны адштурхоўваюць многіх, хто быў бы гатовы ісці за ім ва ўсім астатнім. Калі б вас адпусцілі на Аўрору, найменшая ваша памылка лілася б вадой на млын праціўнікаў зямлі і, значыць, аслабляла б становішча доктара Фастолфа. Магчыма, непапраўна. Зямля проста не мае права ісці на падобную рызыку. Разумею, прамармытаў Бэйлі. Сам Фастолф гатовы рызыкаваць. Менавіта ён уладкаваў вашу камандзіроўку на Салярыю, калі яшчэ толькі набываў палітычны ўплаў і яго становішча было вельмі няўстойлівае. З іншага боку, ён можа страціць толькі сваё становішча, а мы абавязаны забяспечваць дабрабыт 8 з лішнім мільярдаў зямлян. Менавіта таму цяперашняя палітычная сітуацыя да мяжы далікатная. Яна замаўчала, і ўрэшце Бэйлі быў вымушаны спытаць. У чым, уласна, заключаецца сітуацыя, мэм? «Відавочна», — адказала Лавінія Дэмачек. «Фастолф уцягнуты ў вельмі сур'ёзны, проста беспрэцэдэнтны скандал. Калі ў яго не хопіць спрытнасці, то амаль напэўна яго чакае палітычная гібель у самы бліжэйшы час. Калі ж ён звышнатуральна разумны, то пратрымаецца яшчэ некалькі месяцаў. Але рана ці позна ён перастане быць палітычнай сілай на Аўроры, а гэта, як вы лёгка зразумееце, для зямлі будзе сапраўднай катастрофай. Ці магу я спытаць, у чым яго абвінавачваюць? У карупцыі? У дзяржаўнай здрадзе? У параўнанні гэта ўсё дробязі, ды і яго асабістую сумленнасць не ставяць пад сумнеў нават заклятыя ворагі. Злачынства па страсці? Забойства. Свайго роду забойства. Не разумею, мэм. На Аўроры, містер Бэйлі, жывуць людзі, а яшчэ на ёй ёсць робаты. У большасці яны на манер нашых вузка спецыялізаваныя. Але ёсць яшчэ жменька чалавекападобных робатаў, настолькі падобных, што іх лёгка прыняць за людзей. Гэта я ведаю з вопыту. Бэйлі кіўнуў. Дык вось, знішчэнне чалавекападобнага робата, на мой погляд, нельга назваць забойствам у строгім сэнсе слова. Бэйлі ступіў да яе. Вочы ў яго шырока раскрыліся. Ён амаль закрычаў: «Іасафат! Хопіць гуляць, жанчына! Доктар Фастолф забіў Даніла. Вы гэта хочаце мне паведаміць?» Роф ускочыў і рушыў да Бэйлі, але Лавінія Дэмачек спыніла яго нядбайным жэстам. Яна захавала поўную незварушнасць. «Улічваючы абставіны, я дарую вашу выхадку, Бэйлі», — сказала яна. «Не Даніл забіты не быў. На Аўроры ён не адзіны чалавекападобны робат. Забіты быў адзін з іх, але не Даніл, то бок калі тэрмін забіты тут прыдатны. Дакладней кажучы, яго мозг быў паралізаваны. Цалкам і незваротна. І сцвярджаюць, быццам гэта зрабіў доктар Фастолф. Так, ягоныя ворагі сцвярджаюць менавіта гэта. Экстрэмісты, якія лічаць, што галактыку павінны асвойваць толькі касміты, а зямлянам варта наогул знікнуць з аблічча сусвету, як кажуць. Калі яны здолеюць дамагчыся перавыбараў у бліжэйшыя тыдні, то набудуць ва ўрадзе пераважны ўплаў з непрадказальнымі наступствамі. Не разумею, якім чынам Роблок мог набыць такую палітычную важнасць. «Дакладна сказаць не магу», — адказала Лавінія Дэмачек. «У палітыцы Аўроры я не надта разбіраюся.
Відавочна, экстрэмісты ў сваіх планах адвадзілі чалавекападобным робатам нейкую істотную ролю, і гэты роблок прывёў іх у шаленства. Яна намаршчыла нос. Іх палітыка ставіць мяне ў тупік, і я толькі заблытаю вас, калі пачну падшукваць тлумачэнне. Бэйлі зрабіў велізарнае намаганне, каб не страціць самавалодання пад яе з'едлівым позіркам, і спытаў негалосна: «Дзеля чаго я тут? З-за Фастолфа. Вы ўжо адзін раз пакідалі зямлю, каб расследаваць забойства. З поспехам. Фастолф хоча, каб вы паспрабавалі зрабіць тое ж самае цяпер. Вы адпраўляецеся на Аўрору ўстанавіць, хто вінаваты ў роблоку. Ён лічыць, што гэта адзіны шанс спыніць экстрэмістаў. Але я не робата-псіхолаг і нічога не ведаю пра Аўрору. Пра салярыю вы таксама нічога не ведалі, але поспеху дамагліся. А галоўнае, Бэйлі, мы не менш за доктара Фастолфа зацікаўленыя ва ўстанаўленні ісціны. Мы не хочам, каб ён знік з палітычнай арэны. Інакш касмаэкстрэмісты акружаць зямлю такой сцяной варожасці, якой мы і ўявіць сабе не можам. Гэтага дапусціць нельга. Я не магу ўзяць на сябе такую адказнасць, мэм. Падобная задача практычна невыканальная. Так мы гэта ведаем. Але ў нас няма выбару. Доктар Фастолф настойвае, а за ім пакуль яшчэ стаіць урад Аўроры. Калі вы адмовіцеся, або мы вас не пусцім, нам давядзецца зведаць усю сілу іх шалу. Калі вы адправіцеся туды і атрымаеце поспех, мы будзем уратаваныя, і вы атрымаеце падвойную ўзнагароду. А калі я адпраўлюся і пацярплю няўдачу, мы зробім усё, каб віну за яе ўсклалі на вас асабіста, а не на зямлю. Іншымі словамі, адміністрацыя ратуе сваю шкуру. Прыгажэй было б сфармуляваць, заўважыла Лавінія Дэмачек, што вас кідаюць на з'ядзенне ваўкам дзеля жыццёва важных інтарэсаў зямлі. Адзін чалавек не такая ўжо вялікая цана за дабрабыт планеты. Раз мяне чакае пэўная няўдача, дык навошта мне наогул туды ляцець? Пустыя словы, спакойна сказала Лавінія Дэмачек. Вас патрабуе Аўрора, і вы не можаце адмовіць ёй. Ды і з якой нагоды? Вы 2 гады дамагаецеся магчымасці пабываць на Аўроры і абураецеся, што вам не даюць дазволу. Я хацеў пабываць там з мірнай місіяй, заручыцца дапамогай для асваення новых светаў, а не... Але што замінае вам папрасіць у іх дапамогі для ажыццяўлення вашай мары, Бэйлі, пакуль вы будзеце займацца расследаваннем? А калі вы здолееце ўстанавіць ісціну? Гэта ж урэшце не выключаецца. Фастолф будзе вам надзвычай абавязаны і, безумоўна, зробіць для вас куды больш, чым у любым іншым выпадку. І мы таксама будзем удзячныя вам настолькі, каб са свайго боку аказаць вам садзейнічанне. Дзеля ўсяго гэтага хіба не варта пайсці на рызыку, няхай і значную. Нават калі вашы шанцы на поспех малыя, яны будуць роўныя нулю, застаньцеся вы на зямлі. Падумайце, Бэйлі, толькі, калі ласка, не вельмі доўга. Бэйлі моцна сціснуў вусны, але ён ведаў, што выбару ў яго няма, і сказаў: «Колькі часу вы мне даяце на...» Лавінія Дэмачек тут жа яго перабіла. «Паслухайце, я ж растлумачыла, што альтэрнатывы ў нас няма, і часу таксама няма. Вы вылятаеце». Я назірнула на гадзіннікавы бранзалет, які ахопліваў яе запясце. Амаль праз 6 гадзін. Касмадром знаходзіўся на ўсходняй ускраіне горада ў практычна бязлюдным сектары, які па сутнасці быў амаль звонку. Часткова гэта кампенсавалася тым, што касы і залы чакання былі размешчаны ў межах горада, а да касмалёта пасажыраў дастаўлялі ў машыне па калідоры без вокнаў. Традыцыйна ўзлёты рабіліся ноччу, так што полак змроку дадаткова змякчаў уздзеянне звонку. Касмапорт, улічваючы населенасць зямлі, здаваўся даволі ціхім. Зямляне рэдка пакідалі сваю планету, а грузавыя рэйсы абслугоўваліся галоўным чынам касмітамі і робатамі. У чаканні пасадкі Элайджа Бэйлі адчуваў сябе ўжо адрэзаным ад зямлі. Побач з ім сядзеў Бен. Абодва змрочна маўчалі. Нарэшце Бен сказаў: «Я так і думаў, што мама не захоча цябе праводзіць». «Натуральна», Бэйлі кіўнуў. Калі я вылятаў на салярыю, яна засмучалася не менш. Ніякай розніцы. Але ты здолеў яе супакоіць? Пастараўся, наколькі мог, Бен. Яна перакананая, што касмалёт загіне разам са мной на борце. А калі я ўсё-такі дабяруся да Аўроры, мяне абавязкова заб'юць касміты.
Дык ты ж вярнуся з салярыі, таму яна ўдвая баіцца страціць мяне. Баіцца, што другі раз удача мне не усміхнецца. Ну нічога, яна справіцца. Але ты ёй дапамажы, Бен. Праводзь з ёй больш часу і ні ў якім разе не ўпамінай, што задумваешся эміграваць на якую-небудзь новую планету, бо насамрэч менавіта гэтая ёй прыгнятае. Яна адчувае, што праз год-другі развітаецца з табой назаўсёды. Ёй вядома, што паляцець з табой яна не зможа, і значыць больш цябе ніколі не ўбачыць. Хутчэй за ўсё так яно і будзе, заўважыў Бен. Ты гэта прымеш лёгка, а какаво ёй? Ну і памаўчы, пакуль я не вярнуся, добра? Добра. Толькі, па-мойму, засмучаецца яна яшчэ з-за Гледыі. Бэйлі рэзка ўскінуў галаву. З якога гэта? Я ёй ні слова не казаў, але ж яна таксама бачыла тую гіперхвалёўку і ведае, што Гледыя цяпер жыве на Аўроры. Ну і што? Аўрора – вялікая планета. Па-твойму, Гледыя Дельмар прымчыцца ў касмапорт сустракаць мяне? І Асафат. Бен, няўжо твая маці не разумее, што гэтая гіперхвалёўка на 9 дзясятых чысцюткая машынная змазка, нашпігаваная выдумкамі. Бен з відавочным намаганнем змяніў тэму. Не як дзіўна, што ты сядзіш тут зусім без багажу. Не зусім. А маё адзенне? Не паспею я падняцца на борт, як яго з мяне здымуць, апрацуюць хімікаліямі і выкінуць у космас. Потым забяспечаць мяне новым гардэробам, але перш акураць. Ачысцяць і адпалююць і звонку, і знутры. Я ўжо адзін раз праз гэта праходзіў. Яны зноў памаўчалі. Затым Бен сказаў: «Ведаеш, тата?» І раптам асёкся. Ён паўтарыў: «Ведаеш, тата?» І зноў асёкся. Бэйлі уважліва паглядзеў на сына. «Бен, што ты мне хочаш сказаць?» «Тата, я адчуваю сябе апошнім дурнем, і ўсё ж мне здаецца, я не павінен маўчаць. Ты ж не герой. Нават я ніколі цябе такім не лічыў. Ты выдатны чалавек, цудоўны бацька, але ты не герой». Бэйлі буркнуў штосьці невыразнае. «І ўсё ж», – працягваў Бен, – «як падумаць, дык гэта ты прыбраў з карты касмагорад. Гэта табе належыць ідэя падрыхтоўкі да засялення новых светаў. Тата, ты зрабіў для зямлі больш, чым увесь урад разам узяты. Дык чаму цябе не цэняць па заслугах?» «Менавіта таму, што я не герой», – адказаў Бэйлі. «І яшчэ таму, што мне гвалтам прысвяцілі ідыёцкую гіперхвалёўку. За яе паўдэпартамента мяне ненавідзіць, яна траўміравала тваю маці, а мне навязала рэпутацыю, падтрымліваць якую я не ў сілах». На яго радыёбранзаліцы замігцела лямпачка, і ён устаў. «Ну, мне пара, Бен». «Ага, але я хачу сказаць, тата, што страшна цябе паважаю. І гэтым разам, калі ты вернешся, цябе ўсе ацэняць па-сапраўднаму, а не я адзін». Бэйлі быў глыбока крануты. Ён паспешна кіўнуў, паклаў руку на плячо сына і прамармытаў: «Дзякуй, беражы сябе і маму, пакуль мяне не будзе». Ён пайшоў, не азірнуўшыся. Бену ён растлумачыў, што ляціць на Аўрору абмеркаваць планы эміграцыі. Калі б так, ён сапраўды мог бы вярнуцца з перамогай. Але «Вярнуся я з ганьбай», – падумаў ён, – «калі ўвогуле вярнуся». Раздзел 2. Даніл. На касмалёце Бэйлі ляцеў ужо 3-й раз, і 2 гады, якія мінулі, не сцэрлі з ягонай памяці ніводнай падрабязнасці. Ён дасканала ведаў, што яго чакае. Поўная ізаляцыя, да яго ніхто не падыдзе, не загаворыць з ім, за выключэннем хіба што робата. Бесперапынная медыка-санітарная апрацоўка, акурванне і стэрылізацыя, іншых прыдатных слоў ён проста не знаходзіў. Спроба давесці яго да стану прымальнага для іпахандрычных касмітаў, якія кожнага зямляніна лічаць рассаднікам усялякай інфекцыі. Зрэшты, чакае яго і сёе-тое новае. Ранейшага жаху перад космасам ён цяпер не адчуе. Безумоўна, адчуванне, быццам ён бязлітасна выкінуты з цёплага мацярынскага ўлоння, не дасягне ранейшай панічнай ступені. Не, ён гатовы да ўспрымання прасторы. І смела запэўніў ён сябе, абавязкова настоіць над тым, каб яму паказалі глыбіні космасу. Праўда, ад гэтай думкі ў яго ў горле падняўся камяк. Ці моцна гэта відовішча будзе адрознівацца ад фотаздымкаў, зробленых звонку. Яму прыгадалася, як ён упершыню ўбачыў, у бяспецы горада, зразумела, начны небасхіл унутры планетарыя. Ніякіх непрыемных адчуванняў, ніякай ілюзіі, быццам ён апынуўся ў звонку. А тыя 2... Не,
3 разы, калі ён уначы апынуўся без даху над галавой і бачыў сапраўдныя зоркі на сапраўдным небасхіле, яны ашаламілі яго нават менш, чым у планетарыі. Аднак абодва разы дзьмуў халаднаваты вецер і ўзнікала адчуванне велізарных адлегласцяў, якое ў адрозненне ад малюнкаў у планетарыі выклікала ледзяны страх, хоць і не такі розпачны, як удзень. Цемра абкружала яго ратавальнай сцяной. Ці будуць зоркі за аглядальнымі ілюмінатарамі касмалёта больш нагадваць пра планетарый ці пра начное неба зямлі? А можа, уражанне акажацца зусім іншым? Ён засяродзіўся на гэтых думках, стараючыся забыць, што расстаецца з Джесі, Бенам і горадам. З чыстай бравады ён адмовіўся ад машыны і кароткую адлегласць ад брамы да касмалёта прайшоў пехатою ў суправаджэнні прысланага па яго робата. У рэшце рэшт ісці трэба было па закрытай галерэі. Яна злёгку выгіналася. На павароце ён азірнуўся на Бена каля ўвахода ў яе і нядбайна памахаў яму, нібы адпраўляўся ў Трэнтан на экспрэсуэі. Бен розпачна замахаў у адказ абедзвюма рукамі, растапырыўшы пальцы ў старажытным знаку перамогі. «Якая ўжо там перамога?» – пахмурна падумаў Бейлі. Каб адцягнуцца, ён пераключыўся на іншую думку. Як было б ісці да касмалёта ўдзень? Метал асляпляльна зіхаціць на сонцы, а ён і ўсе астатнія адчуваюць сябе ўзвонку. Як было б наглядна уявіць сабе, што вось гэты крыхотны цыліндрычны сусветак зараз аддзеліцца разам з табой ад незраўнальна велізарнага свету, на якім ты знаходзіўся толькі часова, і згубіцца ўзвонку безмерна пераўзыходзячым усе зямныя звонкі, і адшукае сярод бясконцай працягласці пустаты іншы. Бейлі змрочна прымушаў сябе ісці роўным крокам і захоўваць знешнюю нязмушанасць, прынамсі так яму здавалася. Аднак робат, які ішоў побач, раптоўна спыніў яго. «Вам не добра, сэр. Не спадар, а проста сэр. Робат з Аўроры». «Не бой», – хрыпла адказаў Бейлі. «Ідзем». Але ён упарта глядзеў у падлогу і падняў вочы толькі тады, калі над ім навісла грамада касмалёта. Аўрарыянскі касмалёт. Сумневаў быць не магло. У цёплых промнях пражэктараў ён ішоў у вышыню, зграбны, менш масіўны, чым салярыянскія караблі, але напоўнены асаблівай моцаю. Бейлі ўвайшоў унутр, і там параўнанне аказалася на карысць Аўроры. Каюта была прыкметна прастарнейшая за тыя, які ён займаў 2 гады таму, раскошнейшая і камфартабельнейшая. Ён дакладна ведаў, што чакае наперадзе, а таму без ваганняў зняў усю сваю вопратку. Магчыма, яе проста спаляць у плазменнай топцы, але ў любым выпадку па вяртанні на зямлю, калі ён усё ж такі вернецца, яму яе не аддадуць, як і ў першы раз. Новы касцюм ён атрымае толькі пасля таго, як яго вымыюць, даследуюць, накормяць медыкаментамі і абяспечаць усялякімі ін'екцыямі. Але ён амаль узрадаваўся гэтым прымусовым прыніжальным працэдурам. Яны адцягвалі яго ад таго, што адбывалася. Ён практычна не заўважыў стартавага паскарэння і толкам не ўсвядоміў моманту, калі расстаўся з зямлёю і апусціўся ў космас. Нарэшце, апрануўшыся, Бейлі з тугою агледзеў сябе ў люстэрку. Матэрыял, невядома з чаго зроблены, быў зусім гладкі, глянцавы і мяняў колер пры кожным руху. Манжэты штаноў туга абхоплівалі шчыкаладкі і, у сваю чаргу, абхопліваліся халявамі чаравікаў, што мякка прынялі форму яго ступняў. Манжэты блузы шчыльна прылягалі да запясцяў, а кісці былі абцягнуты тонкімі празрыстымі пальчаткамі. Каўнер блузы прылягаў да шыі і завяршаўся капюшонам, якім пры жаданні можна было ўкрыць усю галаву. Бейлі ведаў, што так яго захуталі толькі дзеля бяспекі касмітаў. Аглядаючы гэты кокан, ён не сумняваўся, што яму будзе горача, цесна і ў дадатак прашыбе пот. Аднак ніякіх нязручнасцяў ён не адчуваў, а галоўная скура ў яго заставалася зусім сухой на вялікую яго палёгку. Выснова напрошвалася сама сабой, і Бейлі спытаў у робата, які праводзіў яго на касмалёт, і ўвесь час заставаўся з ім. «Хлопча, гэты касцюм забяспечаны тэрмарэгулятарам». «Так, сэр», – адказаў робат. «Такі касцюм разлічаны на любое надвор'е і лічыцца максімальна зручным. Ён вельмі дарагі, і на Аўроры далёка не ўсе ў стане купіць яго». «Няўжо? І Асафат?» Ён утаропіўся ў робата.
Мадэль даволі такі прымітыўная і мала чым адрозніваецца ад зямных, калі не лічыць пэўнай жывасці выразу зямным неўласцівай. Напрыклад, у пэўных межах гэты робат валодаў мімікай. Ён нібы крыху усміхнуўся. Калі даў зразумець, што Бэйлі бясплатна атрымаў тое, што далёка не ўсе аўрарыянцы могуць сабе дазволіць. Тэкстура яго цела была металічнай, але нібы б тканай, што надавала рухам пэўную плаўнасць і размаляванай у прыемна гарманіруючыя і кантрастуючыя колеры. Карацей кажучы, узнікала ўражанне, што робат, хоць і не чалавекападобны, але носіць адзенне. Толькі уважліва ўглядзеўшыся, можна было выявіць, што гэта падман зроку. «Як мне цябе называць, хлопча?» – спытаў Бэйлі. «Я Жыскар, сэр». Жыскар. Калі вам заўгодна, сэр. На караблі ёсць бібліятэка? Так, сэр. Ты можаш прынесці мне кнігі пра Аўрору. Якія менавіта, сэр? Пра гісторыю, грамадскую будову, геаграфію, словам, такія, якія дапамогуць мне лепш пазнаць планету. Добра, сэр. І добра, сэр. Робат выйшаў праз падвойныя дзверы, і Бэйлі змрочна кіўнуў яму ўслед. Падчас палёту на салярыю яму не прыйшло ў галаву скарыстацца нечаканым вольным часам, каб папоўніць свае веды. Так, за апошнія 2 гады ён прыкметна прагрэсаваў. Бэйлі заняўся аглядам каюты. Пакруціў ручкі гіперхвалевіка. У вушы ударыла аглушальная музыка. Урэшце яму ўдалося знізіць гучнасць, але ўсё роўна слухаў ён з неўхваленнем. Дысгарманічнае бразгатанне. Нібы аркестранты не паклапаціліся як след настроіць інструменты. Бэйлі пакруціў ручкі, націснуў на кнопкі і здолеў атрымаць выяву. Перадавалі касмафутбольны матч. Гульня, натуральна, адбывалася ў бязважкасці. Мяч ляцеў па прамой, а футбалісты, нязвыкла шматлікія, апранутыя ў форму з плаўнікамі на спіне, локцях і каленях, якія, відаць, забяспечвалі дакладнасць рухаў. Грацыёзна ўзляталі на перэймы або ціха луналі ў паветры. З непрывычкі ў Бэйлі закружылася галава. Ён нахіліўся, адшукаў выключальнік, і тут у яго за спінай адчыніліся дзверы. Бэйлі абярнуўся, чакаючы ўбачыць Жыскара, а таму ў першы момант зразумеў толькі, што ўвайшоў не Жыскар. Толькі праз некалькі секунд ён усвядоміў, што перад ім зусім чалавечая фігура. Шырокі скуласты твар, кароткія залацістыя валасы, гладка зачасаныя назад, касцюм кансерватыўнага крою і расфарбоўкі. «Іасафат», – прыдушана ахнуў Бэйлі. «Партнёр Элайдж», – прамовіў той, хто ўвайшоў і ступіў да яго з лёгкай усмешкай на вуснах. «Даніл», – усклікнуў Бэйлі, сціскаючы робата ў абдымках. «Даніл». Бэйлі ўсё не адпускаў Даніла. Насуперак усім чаканням, нехта знаёмы на караблі. Трывалае звяно паміж сённяшнім і мінулым. Ён учепіўся ў Даніла з невыказнай палёгкай і пяшотай. Потым паступова сабраўся з думкамі і ўспомніў, што абдымае не проста Даніла, а Даніла, робата Даніла Аліву. Ён цясніў робата ў абдымках, а робат злёгку абдымаў яго ў адказ, дазваляючы сябе цясніць, бо чалавеку гэта, відавочна, прыносіла задавальненне. Ён цярпліва зносіў гэтыя абдымкі, таму што пазітронныя сувязі яго мозгу забаранялі яму ўхіліцца ад іх і тым засмуціць чалавека або збянтэжыць яго. Непераадольны першы закон, які кіруе робатамі, абвяшчае: робат не можа прычыніць шкоду чалавеку. А сустрэць абыякава праяву сяброўства, значыць прычыніць шкоду. Не спяшаючыся, стараючыся не выдаць свайго болю, Бэйлі расціснуў рукі і пагладзіў Даніла па плячы, каб робат нічога не заўважыў. «Даніл», – сказаў ён, – «мы не бачыліся з тае пары, як ты прылятаў на зямлю з 2 матэматыкамі, памятаеш? Ну, вядома, партнёр Элайдж. Убачыць вас – вялікая радасць». «Дык ты адчуваеш эмоцыі?» – нядбала спытаў Бэйлі. «Чалавечымі тэрмінамі вызначыць мой стан немагчыма, партнёр Элайдж. Аднак, калі я вас бачу, мне быццам лягчэй думаецца, а сіла цяжару як бы змяншаецца, слабей уплывае на маё ўспрыманне навакольнага. Я заўважаю яшчэ шмат чаго ў тым жа родзе. І мне здаецца, усё гэта ў пэўнай меры аналагічна таму, што адчуваеце вы, зведваючы радасць». Бэйлі кіўнуў. «Можна абысціся без дакладных вызначэнняў, дружа. Раз такі стан цябе задавальняе больш за той, у якім ты быў, пакуль не ўбачыў мяне, мне гэтага дастаткова. Разумееш? Але адкуль ты ўзяўся?»
Жыскар Рэвентлаў далажыў, што вы прайшлі ачышчанне, іранічна ўставіў Бэйлі. Дэзінфекцыю, скончыў Даніл. І я вырашыў, што магу ўвайсці. Няўжо да гэтага ты баяўся інфекцыі? Вядома, не, партнёр Элайдж, але тады многія на караблі не захацелі б, каб я да іх набліжаўся. Магчымасць заражэння настолькі палохае жыхароў Аўроры, што яны не здольныя лагічна ацаніць, наколькі гэта малаверагодна. Ах, вось як. Але я спытаў не пра тое, чаму ты тут цяпер, а пра тое, чаму ты наогул тут. Доктар Фастолф, да чыйго дома я належу, распарадзіўся, каб я адправіўся на пасланым па вас касмалёце з некалькіх прычын. Ён лічыць пажаданым, каб вы неадкладна даведаліся некаторыя факты, звязаныя з вашай цяжкай, як ён асцерагаецца, місіяй. Гэта вялікая ласка, я дзякую яму. Даніл удзячна пакланіўся. Далей доктар Фастолф лічыў, што гэтая сустрэча падорыць мне. Робат памаўчаў, адэкватнае адчуванне. Радасць? Ты гэта хочаш сказаць, Даніл? Калі мне, дарэчы, скарыстацца гэтым тэрмінам, то так. І трэцяя прычына, самая важная, дзверы адчыніліся і ўвайшоў Жыскар. Бэйлі азірнуўся, і на яго накаціла раздражненне. Жыскар быў тыповым робатам, і яго прысутнасць нейкім чынам падкрэслівала робатнасць Даніла. Даніла, раптоўна падумаў Бэйлі, хоць Даніл невымерна пераўзыходзіў яго ва ўсіх адносінах. А Бэйлі не жадаў заўважаць робатнасці Даніла. Не жадаў саромецца ўпартасці, з якой ён успрымаў Даніла як чалавека, сапраўднага чалавека, крыху педантычнага ў манеры выказвацца. Ён нецярпліва спытаў: «Што табе, хлопча? Я прынёс фільмакнігі, сэр», — адказаў Жыскар. «Як вы пажадалі, і праектар. Ну дык пакладзі іх, вось сюды, і можаш ісці. Са мной застанецца Даніл». «Добра, сэр». Вочы робата крыху свяціліся, у адрозненне ад вачэй Даніла, адзначыў сам сабе Бэйлі, хутка звярнуліся на РВО Даніла, нібы чакаючы распараджэнняў вышэйшай істоты. Даніл сказаў ціха: «Дружа Жыскар, найлепшым будзе застацца каля дзвярэй з таго іх боку». «Я так і зраблю, дружа Даніл», — адказаў Жыскар. Ён выйшаў, а Бэйлі сказаў сярдзіта: «Навошта яму заставацца ля дзвярэй? Я што, тут пад арыштам?» «Толькі ў тым сэнсе», — адказаў Даніл, «што ў дарозе вам не належыць сустракацца з членамі экіпажа. Але Жыскар тут не з гэтай прычыны. Перш за ўсё мне трэба сказаць вам, партнёр Элайджа, што будзе лепей, калі вы не будзеце называць Жыскара ці любога іншага робата хлопчыкам». Бэйлі нахмурыўся. Яго закранае, калі да яго звяртаюцца так? Ніякі ўчынак чалавека не можа закрануць Жыскара. Проста на Аўроры зварот, хлопча, да робата знік з ужытку, і непажадана, каб паміж вамі і аўрарыянцамі узніклі трэнні з-за таго, што вы ненаўмысна падкрэслілі б месца свайго паходжання, ужыўшы ідыёму, без якой можна абысціся. Ну і як мне да яго звяртацца? Так, як вы звяртаецеся да мяне. Называйце яго азначальным імем. Урэшце, гэта проста набор гукаў, які пазначае таго, з кім вы гаворыце. Дык чаму адзін набор мае быць пераважнейшы за іншы? Простая ўмоўнасць. І яшчэ. На Аўроры не прынята згадваць ініцыял «Р», апрача сугуба афіцыйных выпадкаў, калі робата трэба назваць поўным імем, хоць у апошні час ініцыял пачалі апускаць і ў гэтых выпадках. Пры такім становішчы рэчаў Даніл, Бэйлі з цяжкасцю падавіў раптоўнае жаданне сказаць Даніл. Як вы адрозніваеце робатаў і людзей? Адрозненне часцей за ўсё відавочнае само па сабе, партнёр Элайджа, і няма патрэбы кожны раз зноў яго падкрэсліваць. Ва ўсякім разе, такі пункт гледжання Аўроры, а паколькі вы замовілі Жыскару фільмакнігі пра Аўрору, я зрабіў выснову, што вы маеце намер азнаёміцца са звычаямі і правіламі паводзін аўрарыянцаў дзеля палягчэння ўзятай на сябе задачы. Навязанай мне задачы. Астатняе слушна. А што, калі адрозненне паміж робатам і чалавекам невідавочнае само па сабе, Даніл? Вось, напрыклад, ты сам. Але навошта праводзіць гэтае адрозненне, пакуль сітуацыя таго не патрабуе? Бэйлі глыбока ўздыхнуў. Цяпер яшчэ трэба прыстасоўвацца да аўрарыянскай прыхамаці рабіць выгляд, быццам робатаў не існуе. Ён спытаў: «Але калі Жыскар тут не таму, што я пад арыштам, навошта яму стаяць ля дзвярэй?» Такія інструкцыі доктара Фастолфа, партнёр Элайджа.
Жыскар вас ахоўвае. Ахоўвае? Мяне? Ад чаго ці ад каго? Доктар Фастолф не быў канкрэтны партнёр Элайджа, але паколькі чалавечыя страсці разбушаваліся за Джандера Панела. Хто такі Джандер Панел? Робат, чыёй карыснасці быў пакладзены канец. Гэта значыць робат, якога забілі. Забілі, партнёр Элайдж. Гэта тэрмін, які звычайна да робатаў не ўжываецца, а толькі да людзей. Але ж на Аўроры пазбягаюць праводзіць адрозненні паміж людзьмі і робатамі, хіба не? Так, вядома. Але ў гэтым выпадку страты функцыянальнасці, наколькі мне вядома, пытання пра адрозненні не паўставала, як і пра іх адсутнасць. Якія тут дзейнічаюць правілы, я не ведаю. Бейлі задумаўся. Вядома, дробязь, чыста семантычны момант, але ж ён вырашыў пранікнуць у аўрарыянскі лад мыслення, інакш у яго загадзя нічога не атрымаецца. І ён сказаў павольна. Функцыянуючы чалавек – гэта жывы чалавек. Калі яго жыццё абрываецца гвалтоўна ў выніку наўмысных дзеянняў іншага чалавека, мы кажам забойства. Або пазбаўленне жыцця, калі дзеянні былі ненаўмыснымі. Можна таксама сказаць у другім выпадку забойства праз неасцярожнасць. Аднак чалавек, убачыўшы, як жыццё іншага чалавека абрываюць гвалтоўна, закрычыць забойства, не разбіраючыся, наўмысна гэта ці не. Тут не да юрыдычных тонкасцяў. Я не разабраўся ў адрозненнях, якія вы праводзіце, партнёр Элайдж. Паколькі тэрміны забойства і ненаўмыснае забойства, яно ж пазбаўленне жыцця, аднолькава азначаюць гвалтоўнае спыненне існавання чалавека, яны павінны быць узаемазаменнымі. Дык у чым адрозненне? Тэрмін забойства без дадатковага азначэння больш дзейсны. Ён прымусіць пахаладзець людзей, якія яго чуюць. А ненаўмыснае забойства ці пазбаўленне жыцця ніхто наогул крычаць не стане. Але чаму? Прычына ў асацыяцыях, у кантэксце. Уздзейнічае не слоўнікавае значэнне, а вобраз, які стаіць за ім. Адрозненне ў падразумяваных умовах і абставінах. У маёй праграме нічога пра гэта няма, сказаў Даніл, і Бейлі раптам падаліся абертоны бездапаможнасці ў яго бескаляровых інтанацыях, заўсёды бескаляровых, пра што б ён не гаварыў. «Ты паверыш мне на слова, Даніл?» – спытаў ён. «Ну, вядома», – адказаў Даніл імгненна. Быццам яму паведамілі рашэнне задачы, што паставіла яго ў тупік. Такім чынам, мы можам сказаць, што функцыянуючы робат – гэта жывы робат, працягваў Бейлі. Далёка не ўсе згодзяцца з такім пашырэннем гэтага паняцця, але ў нас ёсць права выбіраць азначэнні, карысныя нам. Функцыянуючага робата зручна ўспрымаць як жывога, і спроба вынайсці новы тэрмін толькі каб пазбегнуць ужывання звыклага прывяла б толькі да непатрэбных перашкод. Бо ты жывы, Даніл, праўда? Я функцыяную, выразна і раздзельна вымавіў Даніл. Ну, паслухай, калі мы кажам жывыя прававёрак, жукоў, дрэвы і нават травінкі, чаму нельга сказаць жывы пра цябе? Мне і ў галаву не прыйдзе сказаць. Або падумаць, што я жывы, а ты ўсяго толькі функцыянуючы. І тым больш на Аўроры, дзе мне трэба сачыць за сабой, каб не праводзіць непатрэбных адрозненняў паміж людзьмі і робатамі. Таму я кажу табе, што мы абодва жывыя, і прашу паверыць мне на слова. Добра, партнёр Элайдж. Але ці можам мы тым не менш сказаць, што свядомае гвалтоўнае дзеянне з боку чалавека, якое абрывае жыццё робата, гэта забойства? Тут ёсць повад для сумневаў. Калі злачынства адно, дык і кара павінна быць адна. Але ці будзе гэта справядліва? Калі кара за забойства чалавека – смерць, ці варта караць смерцю чалавека, які перапыніў існаванне робата? За забойства, партнёр Элайдж, чалавек падвяргаецца псіхазандаванню і рэканструкцыі асобы. Злачынства ўчыніла асобасная структура свядомасці, а не жывое цела. А як на Аўроры караецца гвалтоўнае дзеянне, што кладзе канец функцыянаванню робата? Не ведаю, партнёр Элайдж. Наколькі мне вядома, такога выпадку на Аўроры дагэтуль не было. Думаецца, за гэта сціраннем асобы не караюць, заўважыў Бейлі. Дык, можа, робазабойства? Робазабойства. У якасці тэрміна, які падразумявае свядомае знішчэнне робата. Ну, а дзеяслоў ад гэтага назоўніка, партнёр Элайдж. Не кажуць жа забойстваваць, а значыць, нельга сказаць
робавіцца. Ты маеш рацыю. У абодвух выпадках давядзецца сказаць «учыніць забойства». Але забойства тычыцца толькі людзей. Напрыклад, нельга ўчыніць забойства жывёлы. «Слушна», — сказаў Бэйлі. «І нават калі забіць чалавека выпадкова, гэта не будзе забойствам у строгім сэнсе слова. Яно заўсёды мае на ўвазе наўмыснасць. Больш агульным будзе забіць у сэнсе пазбавіць жыцця». Гэты дзеяслоў ужываецца, калі гаворка ідзе не толькі пра свядомае забойства, але і пра няшчасны выпадак. Ён дастасоўны і да людзей, і да жывёл. Нават дрэва можа быць забіта хваробай, дык чаму ж не можа быць забіты і робат, а Даніл? Людзі і жывёлы і расліны, партнёр Элайдж, гэта жывыя істоты, адказаў Даніл. А робат? Такі ж выраб чалавечых рук, як вось гэты праектар. Вырабы ж знішчаюць, псуюць, разбіраюць і гэтак далей, але не забіваюць. І ўсё ж, Даніл, я аддаю перавагу слову «забіць». Джандера Панела забілі. Якім чынам замена аднаго слова другім можа зрабіць іншым тое, што гэтае слова азначае, спытаў Даніл. Тое, што завецца ружай і пад іншай назвай будзе пахнуць гэтак жа. Ты гэта маеш на ўвазе. Даніл? Пах ружы? Даніл памаўчаў, а потым сказаў: «Я не зусім упэўнены, што менавіта маецца на ўвазе пад пахам ружы. Але калі ружа на зямлі, гэта тая ж кветка, якую называюць ружай на аўроры, а пад пахам вы маецца на ўвазе ўласцівасць, якую людзі здольныя выявіць, адчуць або вымераць, то зразумела, абазначэнне ружы іншай камбінацыяй гукаў пры захаванні ўсіх астатніх адрозненняў не паўплывае на яе пах або на любую іншую уласцівую ёй якасць. Слушна. Хаця, калі гаворка ідзе пра людзей, змена назвы часам прыводзіць да змены ўспрымання. Якім чынам, партнёр Элайдж? Бачыш, людзі часта бываюць нелагічнымі, Даніл. Зусім непахвальная рыса характару. Бэйлі глыбей апусціўся ў крэсла і пачаў наладжваць праектар, каб даць сабе некалькі хвілін на роздум. Размова з Данілам была карысная сама па сабе. Гуляючы са сэнсавымі адценнямі слоў, ён здолеў забыцца, што знаходзіцца ў космасе, што касмалёт імкліва аддаляецца ад цэнтра масы сонечнай сістэмы, рыхтуючыся да скачка праз гіперпрастору. Здолеў забыцца, што неўзабаве паміж ім і зямлёй праляжаць мільёны кіламетраў, а потым і некалькі светлавых гадоў. А яшчэ важней было тое, што размова гэтая падказвала некалькі практычных высноў. Усе сцвярджэнні Даніла быццам аўрарыянцы не праводзяць розніцы паміж людзьмі і робатамі. Відавочна, не надта строга адпавядалі ісціне. Хай аўрарыянцы ліберальна прыбралі ініцыял «Р», адмовіліся ад звароту «бой» і некаторых іншых фармальных момантаў, але ўпартае нежаданне Даніла карыстацца адным словам для абазначэння гвалтоўнага знішчэння робата і чалавека. Нежаданне закладзенае ў яго праграму, якая, у сваю чаргу, паказвае, якіх паводзін чакаюць ад яго аўрарыянцы, наводзіла на катэгарычную выснову, што ўсе перамены застаюцца чыста знешнімі. Па сутнасці аўрарыянцы не менш за землянаў перакананыя, што робат – гэта машына і стаіць незвычайна ніжэй за чалавека. А гэта азначала, што рашэнне навязана яму галаваломкі, калі яно наогул дасягальнае, не будзе ўскладнена няправільным уяўленнем хаця б пра адзін аспект чалавечага грамадства аўроры. Бэйлі ўзважыў, ці не распытаць Жыскара для праверкі, наколькі правільныя высновы ён зрабіў з размовы з Данілам, і тут жа адмовіўся ад гэтай думкі. Прамалінейная, свабодная ад тонкасцяў свядомасць Жыскара нічога карыснага ў гэтым сэнсе не абяцала. «Даніл», — сказаў ён, — «давай разгледзім тое, што здарылася з Джандерам Панелам, гэта. Значыць, наколькі я зразумеў з тваіх слоў, першае робавіцтва на аўроры. Чалавек, чыіх рук гэтая справа, гэта значыць забойца, відаць, застаўся невядомым». «Калі», — адказаў Даніл, — «дапусціць, што гэта зрабіў чалавек, то так, яго асоба невядомая. У гэтым вы маеце рацыю, партнёр Элайдж. Ну а прычына? Чаму Джандера Панела забілі? Яна таксама невядомая. Але Джандер Панел быў чалавекападобным робатам, такім як ты, а не як, напрыклад, Жыскар, хацеў я сказаць. Так, Джандер быў такім жа чалавекападобным робатам, як і я. У такім выпадку гэта, магчыма, наогул не робавіцтва.
Я не зразумеў, партнёр Элайдж. Бэйлі сказаў з лёгкім раздражненнем. А што, калі забойца прыняў Джандера за чалавека? І адбылося не робота-забойства, а забойства. Пасля паўзы Даніл пакруціў галавой. Чалавекападобныя робаты знешне вельмі падобныя да людзей, аж да валаскоў і пораў на нашай скуры. Галасы ў нас безаганна натуральныя, мы здольныя дакладна ўзнаўляць працэс паглынання ежы і гэтак далей. Але ў нашых паводзінах ёсць прыкметныя адрозненні. Магчыма, у далейшым тэхнічныя ўдасканаленні дазволяць ліквідаваць большасць з іх, але пакуль яны шматлікія. Вам і іншым землянам, якія не прызвычаіліся да чалавекападобных робатаў, гэтыя адрозненні не кідаюцца ў вочы, але ўраджэнец Аўроры заўважае іх адразу. Нівозін аўрарыянец не прыняў бы Джандера, як і мяне, за чалавека, ні на секунду. Ну, а касміт з іншай планеты мог бы так памыліцца? Не думаю, павагаўшыся, адказаў Даніл. Гэтую выснову я зрабіў не з асабістых назіранняў, яна не закладзеная ў маёй праграме напрамую. Аднак яна дазваляе мне заключіць, што ва ўсіх касмічных светах робатаў ведаюць не горш, чым на Аўроры, а ў некаторых на Салярыі, напрыклад, дык нават яшчэ лепш. А гэта дае мне падставу заключіць, што любы касміт адразу ж заўважыць розніцу паміж чалавекам і робатам. А на іншых светах ёсць чалавекападобныя робаты. Не, партнёр Элайдж, пакуль яны ёсць толькі на Аўроры. У такім выпадку астатнія касміты ведаюць чалавекападобных робатаў не так ужо добра і цалкам могуць не заўважыць іх адрозненняў ад людзей. Верагоднасць вельмі малая. Нават чалавекападобныя робаты маюць выразныя адрозненні, якіх касміт не можа не распазнаць. Але ж ёсць не вельмі разумныя касміты, менш дасведчаныя, менш сталыя. Ну і проста дзеці ўрэшце. Партнёр Элайдж, гэтае роботазабойства неразумны, недасведчаны ці не выйшлы з дзяцінства чалавек здзейсніць не мог. Падобнае цалкам выключана. Мы абмяжоўваем кола падазраваных. Выдатна. Такім чынам, ніводзін касміт не мог бы дапусціць такой памылкі. Ну а землянін? Бо... Партнёр Элайдж, калі вы высадзіцеся на Аўроры, то станеце першым землянінам, які ступіў на яе глебу пасля завяршэння перыяду засялення планеты. Усе цяпер жывыя аўрарыянцы нарадзіліся альбо на Аўроры, альбо на іншых касмічных светах, але апошніх даволі мала. Першы землянін, прамармытаў Бэйлі. Мне гэта лесціць. Але ці не мог землянін трапіць на Аўрору таемна? Не, адказаў Даніл катэгарычна. Але, Даніл, магчыма, твае звесткі непоўныя. Не, гэта было сказана з той жа катэгарычнасцю. У такім выпадку, Бэйлі паціснуў плячыма, застаецца меркаваць, што роботазабойства было менавіта роботазабойствам і нічым іншым. Такая была выснова з самага пачатку. Аўрарыянцы, якія прыйшлі да такой высновы, з самага пачатку валодалі ўсёй паўнатой інфармацыі, а я толькі цяпер даведваюся сёе-тое. Партнёр Элайдж, мае словы не неслі ў сабе зневажальнага ацэння. Ці мне ставіць пад сумнеў вашыя здольнасці? Дзякуй, Даніл. І я ведаў, што ў тваіх словах не было насмешкі. Але да гэтага ты сказаў, што дадзенае роботазабойства не мог здзейсніць нехта неразумны, недасведчаны ці не выйшлы з дзяцінства, што падобнае абсалютна выключана. Давай разгледзім тваё сцвярджэнне. Бэйлі ведаў, што выбірае акольны шлях, але іншага выйсця не было. Ён не абазнаны ў звычаях аўрарыянцаў, лад іх мыслення яму яшчэ не зразумелы, а таму будаваць гіпотэзы і ісці напралом пакуль рана. Ужыві ён такую тактыку да больш-менш разумнага чалавека, той неўзабаве ўскіпеў бы і сам усё выклаў бы, а ў дадатак палічыў бы Бэйлі круглым ідыётам. Але Даніл будзе ісці за ім па гэтай звілістай дарозе з невычерпным цярпеннем. Адна з уласцівасцяў, што выдаюць у ім робата насуперак яго чалавекападобнасці. Аўрарыянец вызначыў бы, хто ён такі, па адказе на самае першае сваё пытанне. Даніл быў цалкам мае рацыю, калі казаў пра тонкасць адрозненняў. Далей, працягваў Бэйлі, усіх дзяцей, а таксама бадай большасць жанчын і многіх мужчын можна выключыць, зыходзячы з меркавання, што спосаб роботазабойства патрабаваў значнай сілы,
калі галава Джандера, напрыклад, была разбітая нішчыльным ударам, ці яму расплюшчылі ў аладку грудную клетку. Зрабіць гэта, на мой погляд, мог бы толькі чалавек магутнага цэласкладу. Паводле звестак, якія Бэйлі атрымаў на зямлі ад Лавініі Дэмачек, робатазабойства было ўчынена інакш, але ж яе маглі свядома дэзінфармаваць. «Ніводнаму чалавеку гэта было б не пад сілу», – сказаў Даніл. «Чаму? Партнёр Элайджа, вы ж ведаеце, што шкілет робата зроблены з металу, непараўнальна больш трывалага, чым чалавечыя косці. Для рухаў у нас вылучаецца больш энергіі, яны імклівейшыя, больш дакладна кантралююцца. Трэці закон абвяшчае. Робат павінен клапаціцца пра сваю бяспеку. Нападзенне чалавека было б прадухілена без найменшай цяжкасці. Самага моцнага чалавека можна імгненна абезрухоміць. А верагоднасць, што робата захопяць знянацку, надзвычай малая. Прысутнасць чалавека мы вызначаем адразу ж, інакш мы не маглі б выконваць свае функцыі. «Ну, паслухай, Даніл», – сказаў Бэйлі з прыкрасцю. «Трэці закон абвяшчае не зусім тое. Робат павінен клапаціцца пра сваю бяспеку ў той меры, у якой гэта не супярэчыць першаму і другому законам. Другі закон абвяшчае. Робат павінен выконваць усе загады, якія дае чалавек, акрамя тых выпадкаў, калі гэтыя загады супярэчаць першаму закону. Ну і першы закон. Робат не можа прычыніць шкоду чалавеку або сваім бяздзеяннем дапусціць, каб чалавеку была прычынена шкода. Чалавек можа загадаць, каб робат сябе знішчыў, і робат скарыстае ўласную сілу, каб разбіць уласны чэрап. А калі чалавек нападзе на робата, той не зможа прадухіліць нападзення, не прычыніўшы чалавеку шкоды. А гэта будзе парушэннем першага закона. Вы мне здаецца? «Думаеце пра зямных робатаў», – сказаў Даніл. «На аўроры і на любым касмасвеце робатаў цэняць вышэй, чым на зямлі, і ў цэлым яны складанейшыя, шматбакавейшыя і каштуюць даражэй. Трэці закон прыкметна мацнейшы ў параўнанні з другім, чым на зямлі. На любым касмасвеце загад самазнішчыцца будзе падвергнуты аналізу і выкананы. Толькі калі прычына акажацца дастаткова важкай, наяўнасць яўнай і непазбежнай небяспекі. А пры адбіцці нападу першы закон парушаны не будзе. Аўрарыянскія робаты вельмі ўмелыя і здольныя абезрухоміць чалавека, не прычыніўшы яму ні найменшай шкоды. Ну а калі чалавек будзе настойваць, што непазбежна загіне, калі ён робат, сябе не знішчыць? Няўжо робат і тады не падпарадкуецца? Аўрарыянскі робат безумоўна засумняецца ў такім сцвярджэнні, калі яно будзе галаслоўным. Яму спатрэбяцца дакладныя доказы таго, што ў адваротным выпадку чалавеку сапраўды пагражае гібель. А калі чалавек дастаткова хітры і падстроіць так, што робату падасца, быццам небяспека рэальная і вельмі вялікая, менавіта такая знаходлівасць і прымушае цябе выключаць неразумных, недасведчаных і невыйшлых з дзяцінства. Не, партнёр Элайджа, не Яна. У маіх разважаннях дапушчана памылка? Не. Такім чынам, памылковае маё меркаванне, што яму былі нанесены фізічныя пашкоджанні. На самай справе фізічна ён цэлы і не пашкоджаны? Так, партнёр Элайджа. Значыць, звесткі Лавініі Дэмачек былі слушнымі, падумаў Бэйлі. Значыць, Даніл робатазабойства было псіхічным. Роблок, поўны і незваротны. Роблок. Спрашчэнне тэрміна роботаблок, які азначае перманентнае адключэнне пазітронных сувязяў. На аўроры слова «роблак» партнёр Элайджа не ўжываецца. А як гэта называецца ў вас? Мы кажам разумовае замарожванне. Два спосабы апісаць адну з'яву. Магчыма, партнёр Элайджа разумней будзе карыстацца нашым, або вашы суразмоўцы, аўрарыянцы вас не зразумеюць і ў размове ўзнікнуць цяжкасці. Вы нядаўна самі сказалі, што розніца ў словах мае значэнне. Добра, буду казаць разумовае замарожванне, а яно можа наступіць імгненна. Так, але робатапсіхолагі лічаць, што шансы на гэта надзвычай малыя. Як чалавекападобны робат магу паведаміць, што ні разу не зведаў нічога, хоць бы аддалена нагадвальнага разумовае замарожвання. Такім чынам, застаецца меркаваць, што нейкі чалавек свядома стварыў сітуацыю, якая вядзе да разумовага замарожвання.
Менавіта гэта сцвярджаюць праціўнікі доктара Фастолфа, партнёр Элайджа. А паколькі для гэтага патрабуецца практычнае валоданне робатапсіхалогіяй, вопыт і ўмення, неразумныя, недасведчаныя і тыя, хто яшчэ не выйшаў з дзяцінства, аўтаматычна выключаюцца. Абсалютна лагічная выснова, партнёр Элайдж. І адкрываецца магчымасць скласці дакладны спіс аўрарыянцаў з дастатковай кваліфікацыяй, тым самым акрэсліўшы групу падазраваных наўрад ці вельмі шматлікую. Гэта было зроблена, партнёр Элайдж, но на ў гэтым спісе? У самым падрабязным з прапанаваных. Адно. Толькі адно імя, сярдзіта крыкнуў Бейлі, нахмурыўшы бровы. Толькі адно імя, партнёр Элайдж, ціха сказаў Даніл. Гэта выснова доктара Хана Фастолфа, найбуйнейшага тэарэтыка ў галіне робатапсіхалогіі на Аўроры. Дык дзе ж тут таямніца? Чыё гэта імя? Доктара Хана Фастолфа, натуральна. Адказаў Даніл. Я ж толькі што сказаў, што ён найбуйнейшы тэарэтык у галіне робатапсіхалогіі на Аўроры, і згодна з прафесійным заключэннем доктара Фастолфа, толькі ён адзін на Аўроры быў бы здольны давесці Джандера Панела да поўнай разумовай замаразкі без якіх-небудзь слядоў таго, як гэта было дасягнута. Аднак доктар Фастолф, акрамя таго, сцвярджае, што ён гэтага не рабіў. Але ніхто іншы зрабіць гэтага не мог. Вось іменна, партнёр Элайдж. У гэтым і заключаецца таямніца. Ну а калі доктар Фастолф, Бейлі змоўк. Які сэнс пытацца ў Даніла, ці не мог доктар Фастолф зманіць, дапусціць недакладнасць, альбо ў заключэнні, што акрамя яго ні ў каго на гэта не хапіла б кваліфікацыі, альбо ў сцвярджэнні, што сам ён гэтага не рабіў. Даніл запраграмаваны Фастолфам, і праграма проста не можа ўключаць здольнасць засумнявацца ў тым, хто праграмуе. А таму Бейлі абмежаваўся тым, што сказаў з усёй даступнай яму мяккасцю. Я ўсё гэта абдумаю, Даніл, і мы зноў пагаворым. Вельмі добра, партнёр Элайдж. Ды і настаў час сну. Паколькі на Аўроры у вас будзе вельмі шмат спраў, і вы не зможаце прытрымлівацца правільнага рэжыму, разумней будзе скарыстацца магчымасцю паспаць у поўную меру. Я пакажу вам, як раскрыць ложак і засцяліць яго. Дзякуй, Даніл, буркнуў Бейлі, не сумняваючыся, што заснуць яму не ўдасца. Яго паслалі на Аўрору толькі для таго, каб даказаць, што Фастолф не вінаваты ў роботазабойстве. Паспяховае дасягненне гэтай мэты ўмацавала б пазіцыі зямлі, а таксама, хай і не па такім вялікім рахунку, але асабіста для яго вельмі важнаму, паспрыяла б далейшай яго кар'еры. І вось яшчэ на паўдарозе да Аўроры высвятляецца, што Фастолф практычна прызнаў сябе злачынцам. Бейлі ўсё-такі заснуў пасля таго, як Даніл параіў яму знізіць напружанасць поля, якое забяспечвае псеўдацяжанне. Гэта не было сапраўднай антыгравітацыяй і патрабавала такой колькасці энергіі, што падобнае паніжэнне дапускалася толькі на абмежаваны тэрмін у строга вызначаных умовах. Даніл не быў запраграмаваны для таго, каб растлумачыць сутнасць працэсу. Урэшце Бейлі не сумняваўся, што ніякіх тлумачэнняў ён усё роўна не зразумеў бы. На шчасце, уключаць і рэгуляваць можна было і не разбіраючыся ў прынцыпах устройства. Знізіць напружанасць да нуля немагчыма, паведаміў Даніл. Ва ўсякім разе з дапамогай гэтага апарата. Ды і ў любым выпадку сон ва ўмовах нуль цяжэння багаты на шэраг нязручнасцяў, асабліва для тых, хто не прывык да касмічных палётаў. Знізіць яе трэба роўна настолькі, каб не адчуваючы вагі свайго цела, захаваць адчуванне верху і нізу. Ступень зніжэння для розных людзей розная. Большасць аддае перавагу максімуму, які прапануе апарат, але ў першы раз вам, напэўна, будзе прыемней больш высокая напружанасць, якая дазваляе захаваць у пэўнай меры звыклае адчуванне ўласнай цяжкасці. Проста паспрабуйце розныя ўзроўні і падбярыце найбольш прыемны для вас. Захапіўшыся навізной адчуванняў, Бейлі выявіў, што праблема Фастолфа, яго сцвярджэння і адмаўлення, знікае з яго думак адначасова з тым, як на яго накатвае санлівасць. Відаць, гэта былі два бакі аднаго працэсу. Яму прыснілася, што ён зноў на зямлі, натуральна,
і едзе на экспрэсуэі, але не сядзіць, а нібы лунае над хуткаснай паласой, над самымі галовамі людзей, якія рухаюцца, ледзь-ледзь іх абганяючы. Ніхто з іх нібы не здзіўляўся, ніхто не азіраўся на яго. Стан быў дзіўна прыемным, і, прачнуўшыся, ён пашкадаваў, што ён не працягнуўся. Раніцай пасля снядання. Але ці раніца гэта? Ці бывае ў космасе раніца або іншы час сутак? Невядома. Паразважаўшы, ён прыйшоў да высновы, што раніцу варта вызначаць як час, які ідзе адразу пасля абуджэння, а сняданак як ежу, якую з'ядаюць у гэты адрэзак часу. Весці ж лік часу наогул не трэба, бо ён аб'ектыўнага значення не мае. Ва ўсякім разе для яго, калі не для экіпажа. Такім чынам, раніцай пасля снядання ён прагледзеў прынесеныя яму лісты з навінамі, упэўніўся, што робатазабойства на Аўроры ў іх не згадана, і ўзяўся за фільмакнігі, якія напярэдадні ў папярэдняе чуванне яму прынёс Жыскар. Ён выбраў гістарычныя, мяркуючы па назвах, і бегла праглядзеўшы некалькі, прыйшоў да высновы, што Жыскар забяспечыў яго літаратурай, прызначанай для падлеткаў. Мноства ілюстрацый і спрошчаны тэкст. Ах, вось як Жыскар вызначыў яго інтэлектуальны ўзровень? Ці ж лічыў, што дакладна выконвае яго заказ? Бэйлі падумаў і вырашыў, што Жыскар у сваёй пазітроннай прастацы зрабіў зусім нядрэнны выбар, і зусім няма патрэбы выпашукваць тут схаваную насмешку. Бэйлі ўладкаваўся зручней і засяродзіўся. Неўзабаве ён заўважыў, што Даніл глядзіць фільмакнігі разам з ім. З цікаўнасці, ці проста, каб даць занятак вачам. Даніл ні разу не папрасіў паўтарыць старонку і не задаў ніводнага пытання. Магчыма, ён успрымаў усё, што чытаў, з даверлівасцю робата, не дазваляючы сабе раскошы кшталту сумневаў ці цікаўнасці. Бэйлі, ў сваю чаргу, не задаваў Данілу ніякіх пытанняў пра змест кніг, хоць і спытаўся ў яго, як уключыць аўрарыянскі праектар, устройства якога не ведаў. Часам Бэйлі адрываўся ад праектара і наведваў маленькае памяшканне, што прымыкала да яго каюты і служыла для задавальнення розных фізіялагічных патрэб асабістага характару, настолькі, што яно называлася асабістая і пазначалася загалоўнай літарай «А» і на зямлі, і, як Бэйлі зразумеў са слоў Даніла, на Аўроры. Тут месца ў ім хапала толькі на аднаго чалавека, што сціскала ўраджэнца горада, які прызвычаіўся да доўгіх шэрагаў урыналаў, экскрэмент сядзенняў, ракавін і душаў. Праглядаючы фільмакнігі, Бэйлі не імкнуўся запамінаць дэталі. Ён не збіраўся стаць спецыялістам па аўрарыянскім грамадстве ці хаця б набрацца звестак у школьным аб'ёме. Не, ён проста хацеў адчуць дух гэтага грамадства. Напрыклад, насуперак жыційнаму тону, уласцівым усялякай гістарычнай літаратуры, прызначанай для падлеткаў, ён упэўніўся, што перашапраходцы на Аўроры, бацькі, заснавальнікі, піянеры, што з'явіліся з зямлі асвойваць Аўрору ў раннюю эпоху касмічных палётаў, былі зямлянамі ў поўным сэнсе гэтага слова. Іх палітыка, звадкі, усе аспекты іх паводзін былі скончана земнымі. Тое, што тады адбывалася на Аўроры, нагадвала засяленне адносна пустэльных абласцей зямлі за 2-3 тысячагоддзі да апісваных падзей. Натуральна, аўрарыянцам не давялося сутыкнуцца і весці вайну з разумнымі істотамі, з мысляшчымі абарыгенамі, і этычных праблем гуманізму і бязлітаснай жорсткасці ў прышэльцаў зямлі не ўзнікала. Уласна, жыцця як такога на Аўроры наогул амаль не было, а таму людзі, іх культурныя расліны, іх жывёлы, а таксама паразіты і мікраарганізмы, захопленыя імі незнарок, хутка асвоілі планету. Ну і, вядома, першапасяленцы прывезлі з сабою робатаў. Першыя аўрарыянцы хутка адчулі, што планета належыць ім, тым больш, што завалодалі ёй, ні з кім не спаборнічаючы. І на пачатку назвалі яе новай зямлёй. Цалкам натуральна, бо яна была першай планетай па-за сонечнай сістэмай, першым касмасветам, дзе пасяліліся людзі, першы практычны плод міжзоркавых палётаў, першы пробліск світання цудоўнай новай эры. Праўда, яны вельмі хутка абрэзалі пупавіну і назвалі планету Аўрора ў гонар рымскай багіні світання. Свет світання. Вось так пасяленцы практычна з самага пачатку свядома аб'явілі сябе
прабацькамі абноўленага чалавецтва. Раней яго гісторыя ўяўляла сабой цёмную ноч, і толькі для аўрарыянцаў на іх новай планеце нарэшце заняўся новы дзень. Гэта вялікае здзяйсненне, гэта ўпоенае самаўсхваленне давала сябе адчуваць ва ўсіх дробязях, яно адлюстроўвалася ў імёнах і святах, у адрозненнях пераможцаў і няўдачнікаў. У ім заключалася ўся сутнасць. Пачалося засяленне іншых светаў, адных з зямлі, іншых з аўроры, але Бэйлі не затрымліваўся на гэтых і іншых прыватных падрабязнасцях. Яго цікавілі больш шырокія маскі, і ён выявіў дзве кардынальныя перамены, якія яшчэ больш адштурхнулі аўрарыянцаў ад іх былой зямной арбіты. Узрастаючае ўключэнне робатаў ва ўсе бакі жыцця грамадства і, па-другое, павелічэнне сярэдняга тэрміну чалавечага жыцця. Чым тэхнічна дасканалей і разнастайней рабіліся робаты, тым больш спадзяваліся на іх аўрарыянцы. Але не ў шкоду сваёй самастойнасці. Нічога агульнага з той поўнай залежнасцю, з якой Бэйлі сутыкнуўся на салярыі, дзе жменька людзей нежылася ў цёплым кокане, сплецаным і абслугоўваным мноствам робатаў. На аўроры роля робатаў была іншай. І ўсё ж залежнасць узнікла. Інтуітыўна намацваючы нейкую агульную тэндэнцыю, Бэйлі выявіў, што кожная ступень ва ўзаемаадносінах чалавек-робат нібы залежала ад залежнасці. Нават тое, як правы робатаў сталі агульнапрызнанымі. Паступовая адмова ад таго, што Даніл назваў бы непатрэбнымі адрозненнямі, было сімптомам залежнасці. На погляд Бэйлі, больш гуманная пазіцыя аўрарыянцаў тлумачылася не ўнутранай патрэбай, а толькі дапамагала маскіраваць штучную прыроду робатаў і нараджалася з жадання пазбавіцца ад непрыемнай неабходнасці адкрыта прызнаць той факт, што людзі залежаць ад неадушаўлёных прадметаў, забяспечаных штучным інтэлектам. Падаўжэнню ж тэрміну жыцця спадарожнічала запавольванне гістарычнага развіцця. Узлёты і падзенні выраўноўваліся. Расло непрыманне рэзкіх перамен, расла усеагульная згода. Ва ўсякім разе гісторыя, з якой ён знаёміўся, рабілася ўсё менш цікавай і амаль ужо выклікала пазяханне. Тым, з чыіх лёсаў яна складалася, несумненна, жылося добра. Бо гісторыя цікавая катастрофамі, вельмі захапляльнымі на экране праектара, але нагонячымі жах на тых, каго яны напаткаюць. Верагодна, індывідуальнае жыццё працягвала быць цікавым для пераважнай большасці аўрарыянцаў, а калі агульнае ўзаемадзеянне гэтых жыццяў набыло безмятэжную ўстойлівасць, хто мог пярэчыць? Калі свет світання ўступіў у ціхі сонечны дзень, хто з жыхароў гэтага свету пачаў бы патрабаваць бур? Нахіляючыся над праектарам, Бэйлі раптам адчуў пачуццё, што не паддавалася апісанню. Быццам яго на імгненне вывернулі на выварат, сказаў бы ён, калі б у яго папрасілі тлумачення. Вывернулі і за нікчемную долю секунды вярнулі ў нармальнае становішча. Адбылося гэта настолькі імгненна, што Бэйлі ледзь не празяваў гэтае адчуванне. Быццам проста нечакана ікнуў. Толькі амаль праз хвіліну ён заднім лікам усвядоміў, што нешта падобнае яму ўжо давялося адчуць двойчы. Калі ён ляцеў на салярыю і калі вяртаўся з гэтай планеты на зямлю. Гэта быў скачок, перакід у гіперпрастору, які за пазачасавы пазапрасторавы інтэрвал перакінуў карабель праз парсекі, пераадолеўшы бар'ер хуткасці святла, непарушны для сусвету. У словах ніякай таямніцы няма. Карабель проста пакінуў сусвет і перасёк нешта, што не ставіць мяжы хуткасці. Але вось паняцце атулена непранікальнай таямніцай. Бо апісаць сутнасць гіперпрасторы магчыма толькі з дапамогай матэматычных сімвалаў, якія яшчэ нікому не ўдавалася пераўтварыць у нешта зручнае для разумення. Калі проста прыняць факт, што людзі навучыліся выкарыстоўваць гіперпрастору, не разумеючы, што менавіта яны выкарыстоўваюць, то практычны вынік станавіўся гранічна ясны. Карабель знаходзіўся ў некалькіх мікрапарсеках ад зямлі, а ў наступны момант апынуўся ў некалькіх мікрапарсеках ад аўроры. У ідэале скачок займаў нулявы момант, у літаральным сэнсе 0 часу, і калі б ён быў выкананы бездакорна, ніякай біялагічнай рэакцыі не ўзнікла і ўзнікнуць не магло.
Аднак паводле сцвярджэння фізікаў абсалютная бездакорнасць патрабавала неабмежаванай энергіі, таму заўсёды ўзнікаў эфект часу, не зусім роўны нулю, але падатны скарачэнню да патрэбнай малой велічыні. Менавіта праз яго ўзнікала незвыклае, але абсалютна бясшкоднае адчуванне, што цябе вывернулі на выварат. Ледзь Бэйлі ўсвядоміў, што цяпер знаходзіцца вельмі далёка ад зямлі і вельмі блізка ад аўроры, як ім авалодала мацнейшае жаданне хутчэй убачыць гэты свет. І проста як населеную планету, і як аб'ект, з якім ён пазнаёміўся па фільмакнігах, а цяпер мог сваімі вачыма паглядзець на тое, чым былі занятыя ўсе яго думкі. У гэтую хвіліну увайшоў Жыскар з ежай, якая падаецца ў сярэдзіне перыяду паміж абуджэннем і сном, так бы мовіць, абедам, і паведаміў: «Мы набліжаемся да аўроры, сэр, але аглядаць яе зрубкі вы не зможаце. Праўда, аглядаць пакуль няма чаго. Сонца аўроры ў дадзены момант выглядае проста яркай зоркай, і пройдзе яшчэ некалькі сутак, перш чым мы наблізімся да аўроры настолькі, што яе можна будзе разглядаць у падрабязнасцях». Жыскар змоўк, але потым нібы нешта сцяміў і паспяшыў дадаць: «Але і тады, сэр, аглядаць яе зрубкі вы не зможаце». Бэйлі сціснуў зубы ад прыніжэння. Відавочна, ніхто не сумняваўся, што ён захоча зірнуць на планету з космасу, і гэтае жаданне бесцырымонна задушылі ў самым зародку. Яго прысутнасці ў рубцы ў якасці назіральніка не патрабавалася. «Добра, Жыскар», — сказаў ён, і робат сышоў. Бэйлі змрочна глядзеў яму ўслед. Якія яшчэ абмежаванні на яго накладуць? Паспяховае завяршэнне яго місіі і так уяўлялася вельмі сумнеўным, але колькі спосабаў вынайдуць аўрарыянцы, каб яно стала загадзя немагчымым. Раздзел 3. Жыскар. Бэйлі павярнуўся да Даніла і сказаў: «Даніл, мяне раздражняе, што я мушу сядзець тут пад замком, таму што аўрарыянцы на борце асцерагаюцца мяне як крыніцы інфекцыі. Гэта ж чыстыя забабоны. Хіба я не прайшоў поўную апрацоўку?» «Вас просяць не пакідаць каюту, партнёр Элайдж, зусім не таму, што вы выклікаеце ў аўрарыянцаў хоць якія-небудзь асцярогі», — адказаў Даніл. «Так? Тады чаму ж?» «Калі памятаеце, пры нашай сустрэчы на гэтым караблі вы спыталіся ў мяне пра прычыну, з-за якой мяне паслалі суправаджаць вас. Я адказаў, каб побач з вамі, пакуль вы будзеце асвойвацца з новым асяроддзям, было нешта знаёмае і каб зрабіць прыемнасць мне. Я збіраўся паведаміць вам трэцюю прычыну, але прыйшоў Жыскар з праектарам і фільмакнігамі, а потым мы загаварылі пра робатапсіхалогію. І трэцюю прычыну ты так і не назваў. Дык у чым яна? Проста, партнёр Элайдж, мне даручылі ахоўваць вас». «Ад чаго ахоўваць?» «Выпадак, які мы дамовіліся называць робазабойствам, абузіў розныя незвычайныя страсці. Вас запрасілі на аўрору, каб даказаць невінаватасць доктара Фастолфа. А гіпервалновая драма». «Іасафат, Даніл», — абурана ўскрыкнуў Бэйлі. «Няўжо яе бачылі і на аўроры? Яе бачылі ва ўсіх касмасветах, партнёр Элайдж. Яна карысталася вялізным поспехам і неабвержна даказвала, што вы незвычайна таленавіты следчы. І замешаныя ў робазабойстве маглі так спалохацца майго з'яўлення, што гатовыя рызыкнуць многім, абы толькі перашкодзіць мне ўсталяваць ісціну. Нават забіць мяне». «Доктар Фастолф», — незварушна сказаў Даніл, абсалютна перакананы, што ў робазабойстве ніхто не замешаны, паколькі здзейсніць яго было пад сілу толькі яму самому. З пункту гледжання доктара Фастолфа гэта быў няшчасны выпадак. Аднак ёсць людзі, якія спрабуюць скарыстаць яго ў сваіх мэтах і ў іх інтарэсах перашкодзіць вам, не даць даказаць, што гэта была менавіта выпадковасць. Вось чаму вас неабходна ахоўваць». Бэйлі паспешліва прайшоўся па каюце, нібы стараючыся падхвасцаць свае думкі фізічным напружаннем. Чамусьці адчування пагрозлівай небяспекі ў яго не ўзнікла. Ён сказаў: «Даніл, колькі ўсяго чалавекападобных робатаў на аўроры? Цяпер, калі Джандэр больш не функцыянуе. Так, цяпер, калі Джандэр памёр. Адзін, партнёр Элайдж». Бэйлі ўражана ўтаропіўся ў Даніла і бязгучна паўтарыў «адзін». Пасля паўзы ён сказаў: «Я хачу ўдакладніць, Даніл.
ты адзіны чалавекападобны робат на Аўроры? І на ўсіх астатніх планетах, заселеных людзьмі, партнёр Элайдж. Я думаў, вам гэта вядома. Доктар Фастолф не палічыў патрэбным стварыць іх больш, а ніхто іншы на гэта не здольны. Але калі так і аднаго з двух чалавекападобных робатаў забілі, няўжо доктар Фастолф не сцяміў, што другому і цяпер адзінаму чалавекападобнаму робату, табе, Даніл, можа пагражаць небяспека. Такі варыянт ён улічвае. Але верагоднасць паўтарэння найрэдкага збегу абставін, які выклікаў разумовае замярзанне, фантастычна малая. Тым не менш, ён лічыць, што магчымасць якога-небудзь няшчаснага выпадку цалкам выключыць нельга. І, трэба думаць, гэта таксама адыграла сваю ролю ў ягоным рашэнні адправіць мяне на зямлю па вас. Так, каб мяне тыдзень не было на Аўроры. І цяпер ты такі ж вязень, як і я, Даніл. Толькі ў тым сэнсе, спакойна адказаў Даніл, што мне не варта пакідаць межы гэтай каюты. А ў якім яшчэ сэнсе можна быць вязнем? У тым сэнсе, што падобнае абмежаванне свабоды дзеянняў адмоўна ўплывае на тых, каго яму падвергнулі. У паняцці зняволення закладзена адсутнасць добраахвотнасці. Я ж цалкам разумею прычыну, чаму мне нельга выходзіць адсюль, і прызнаю яе важкасць. Ты прызнаеш, адрэзаў Бэйлі, а я не. Гэта значыць, я вязень у поўным сэнсе слова. Ды і што забяспечвае нам бяспеку тут? Па-першае, партнёр Элайдж звонку дзяжурыць Жыскар. А ў яго хопіць кемлівасці прыняць меры. Ён цалкам разумее распараджэнні, якія атрымаў. Ён вельмі трывалы, моцны і ўсведамляе ўсю важнасць ускладзеных на яго абавязкаў. Ты хочаш сказаць, што ён дазволіць разламаць сябе, абы абараніць нас з табою? Натуральна, як і я дам сябе разламаць, каб забяспечыць бяспеку вам. Бэйлі разгубіўся. І цябе не абурае сітуацыя, прамармытаў ён, пры якой ты можаш быць вымушаны адмовіцца ад свайго існавання дзеля мяне? Я так запраграмаваны, партнёр Элайдж, адказаў Даніл голасам, у якім быццам зазвінела незвычайная мяккасць. Але чамусьці мне здаецца, што і без праграмавання страта майго існавання куды менш важная, чым ваш ратунак. Бэйлі не ўстояў. Ён схапіў руку Даніла і ярасна яе патрос. Дзякуй, партнёр Даніл, але толькі ні ў якім разе сабою не ахвяруй. Я не хачу, каб ты перастаў існаваць. Гэта надта дарагая цана за маё выратаванне, так я лічу. Бэйлі са здзіўленнем зразумеў, што гаворыць абсалютна шчыра, і крыху жахнуўся сваёй гатоўнасці рызыкнуць жыццём дзеля робата. Не робата, Даніла. Увайшоў Жыскар ізноў без папярэджання. Бэйлі ўжо звыкся з гэтым. Робат, як яго цэлаахоўнік, мусіў уваходзіць і выходзіць без дазволу, калі лічыў патрэбным сам. А ў вачах Бэйлі Жыскар заставаўся ўсяго толькі робатам, хоць ён і не называў яго боем і апускаў ініцыял «Р». Калі Жыскар застане яго, калі той будзе часацца, калупацца ў носе, задавальняць тую ці іншую неапетытную фізіялагічную патрэбу, то, вырашыў Бэйлі, успрыме яго дзеянні з поўнай абыякавасцю, без асуджэння ці крытыкі і толькі раўнадушна зафіксуе ў памяці гэтае назіранне. Такім чынам, Жыскар заставаўся самарухомым прадметам абстаноўкі, і яго прысутнасць зусім не бянтэжыла Бэйлі. Зрэшты, мімаходзь, падумаў Бэйлі, Жыскар яшчэ ні разу не з'явіўся ў непадыходны момант. У пальцах Жыскара быў заціснуты нейкі кубік. «Сэр, я мяркую, вы ўсё яшчэ хацелі б паглядзець на Аўрору з космасу». Бэйлі ўздрыгнуў ад неспадзяванкі. Зразумела, Даніл заўважыў яго прыкрасць, правільна вызначыў прычыну і знайшоў выйсце са становішча. Даручыць выкананне Жыскару, быццам той сам прастадушна дадумаўся да гэтай ідэі, Данілу падказала тонкая далікатнасць. Так ён вызваляў Бэйлі ад неабходнасці выказаць падзяку. Ва ўсякім разе, гэта прыдумаў Даніл. Уласна кажучы, тое, што яму беспадстаўна, як ён быў упэўнены, перашкаджаюць убачыць Аўрору з космасу, злавала Бэйлі нават больш, чым самы факт зняволення ў каюце. Пасля скачка мінула 2 сутак, але ён усё яшчэ быў злы, што пазбавіўся гэтага відовішча. І вось ён павярнуўся да Даніла. «Дзякуй, дружа». «Гэта прыдумаў Жыскар», — сказаў Даніл. «Ну, вядома», — паправіўся Бэйлі з лёгкай усмешкай. «Я дзякую і яму. А што гэта такое, Жыскар?»
Астрасімулятар, сэр. Працуе прыкладна як трохмерны прымач і падключаны да аглядальнага салона. Калі мне можна дадаць, ну? Выгляд не падасца вам цікавым, сэр. Мне не хацелася б, каб вы былі расчараваны. Пастараюся не прачуваць нічога асаблівага, Жыскар. У любым выпадку, нават калі я буду расчараваны, дык не з тваёй віны. Дзякую вам, сэр. Я мушу вярнуцца на свой пост, але Даніл дапаможа вам наладзіць прыбор, калі ўзнікнуць якія-небудзь цяжкасці. Ён выйшаў, а Бейлі сказаў Данілу з ухвалой. Па-мойму, Жыскар выдатна выканаў заданне. Хай ён і простая мадэль, але цудоўнай канструкцыі. Ён жа таксама робат доктара Фастелфа, партнёр Элайдж. Астрасімулятар забяспечаны блокамі сілкавання і самападстройваецца. Паколькі ён ужо наведзены на аўрору, дастаткова злёгку націснуць на кантрольную пласцінку. Прыбор уключыцца, і больш вам нічога рабіць не трэба. Хочаце самі ўключыць яго? Навошта? Бейлі паціснуў плячыма. Уключыты. Даніл паставіў кубік на той самы стол, за якім Бейлі працаваў з праектарам. Гэта кантрольная пласцінка, партнёр Элайдж, сказаў Даніл, кіўнуўшы на вузкі прамавугольнік у сябе на далоні. Яе трэба проста ўзяць за край, вось так і злёгку націснуць. Прыбор уключыцца. Пры паўторным націску ён выключаецца. Даніл націснуў на пласцінку, і Бейлі прыдушана ўскрыкнуў. Ён меркаваў, што кубік засвяціцца і спраектуе галаграфічную выяву зорнай прасторы. Але адбылося акурат наадварот. Раптоўна ён апынуўся ў космасе, сярод яркіх немігатлівых зорак усюды навокал. Доўжылася гэта імгненне, а потым усё набыло ранейшы выгляд. Каюта, а ў ёй Бейлі, Даніл і кубік. «Прашу прабачэння, партнёр Элайдж», — сказаў Даніл. «Я выключыў яго, ледзь заўважыўшы вашу рэакцыю. Я не прадугледзеў, што вы не падрыхтаваныя. Дык падрыхтуй мяне». Што адбылося? Астрасімулятар уздзейнічае непасрэдна на зрокавы цэнтр чалавечага мозгу. Адрозніць уяўлены ім вобраз ад трохмернай рэчаіснасці немагчыма. Прыбор адносна новы і пакуль ужываецца толькі для астранамічных выяў. Тык бо яны вылучаюцца разнастайнасцю дробных дэталяў. І ты бачыў тое ж, што і я. Так, але цьмяна і далёка не так рэалістычна, як чалавек. Я бачу невыразную карціну, накладзеную на абстаноўку каюты, якая заховае поўную выразнасць. Але мне патлумачылі, што людзі бачаць толькі карціну. Несумненна, калі мозг такіх, як я, набудзе больш тонкую спрымальнасць і будзе наладжаны. Бейлі ўжо зусім ачуняў. Справа ў тым, Даніл, што я нічога, апроч выявы не ўсведамляў. Нават сябе. Я не бачыў сваіх рук, не ведаў, дзе яны. У мяне было адчуванне, нібы я дух бесцялесны, што... То бок я, напэўна, так сябе адчуваў бы, калі памёр, але працягваў існаваць толькі як свядомасць у нейкім невяшчыўным замагільным жыцці. Цяпер я разумею, чаму гэта так дрэнна на вас падзейнічала. Па праўдзе кажучы, вельмі і вельмі дрэнна. Прашу прабачэння, партнёр Элайдж, і зараз жа скажу Жыскару, каб ён занёс прыбор. Не, цяпер я падрыхтаваны. Дай мне паспрабаваць яшчэ раз. А ці здолею я выключыць прыбор, нават не ўсведамляючы, што ў мяне ёсць рукі? Пласцінка прыліпне да вашай далоні, партнёр Элайдж, і упусціць яе вы не зможаце. Азнаёміўшыся з гэтай з'явай, доктар Фастелф сказаў мне, што лезю таго, хто трымае кантрольную пласцінку, узнікне жаданне выключыць астрасімулятар, як пальцы сціснуцца самі сабой. Безумоўны рэфлекс звязан тымі ж нервовымі механізмамі, што і сам зрок. Ва ўсякім разе так рэагуюць аўрарыянцы і мяркую, што зямляне дастаткова падобныя да аўрарыянцаў, і рэакцыя будзе такой жа. Выдатна. Дай мне пласцінку, і я паспрабую. Бейлі не без унутранага дрыжыку націснуў на краі пласцінкі і зноў апынуўся ў космасе. Але цяпер ён ведаў, чаго чакаць, і, упэўніўшыся, што дыхае нармальна і абсалютна не адчувае сябе ў вакууме, вырашыў напоўніцу скарыстацца гэтай зрокавай ілюзіяй. Дыхаў ён, праўда, даволі глыбока. Магчыма, у доказ таго, што ён сапраўды дыхае, аднак азіраўся па баках з сапраўднай цікаўнасцю. Раптам, усвядоміўшы, што чуе сваё сапенне, ён спытаў: «Даніл, ты мяне чуеш?» І пачуў свой голас. Быццам аддалёк, з нейкай нязвыклай інтанацыяй. Але пачуў. А затым пачуў і голас Даніла,
Таксама нечым адрозны ад звычайнага, аднак цалкам выразны. «Так, я вас чую», – адказаў Даніл. «Як і вы мяне, партнёр Элайдж. Зрок і мышачнае ўспрыманне падвяргаюцца ўздзеянню дзеля рэалістычнасці, але слых не закранаецца. Дакладна і толькі ў вельмі слабай ступені. Ну, бачу я толькі зоркі, прычым знаёмыя. Але ж у Аўроры ёсць сонца, і мы настолькі блізка ад яго, што, на маю думку, гэтая зорка павінна вылучацца асаблівай яркасцю». «Цалкам слушна, партнёр Элайдж. Але яе яркасць занадта вялікая, і астрасімулятар яе зніжае, інакш ваша сятчатка магла б атрымаць сур'ёзныя пашкоджанні». «Ну а планета Дзе, Аўрора? Бачыце сузор'е Арыёна. Так, няўжо і тут сузор'і выглядаюць гэтак жа, як Зямлі? У планетарыі горада? Больш-менш. Па касмічных мерках мы знаходзімся не надта далёка ад Зямлі і сонечнай сістэмы, да якой яна належыць, а таму карты зорнага неба Зямлі і Аўроры прыкладна супадаюць. Сонца Аўроры, тау кіта для зямлян, аддалена ад зямнога ўсяго на 3,67 парсека. Дык вось, калі вы павольна правядзеце рысу ад Бетельгейзе да сярэдняй зоркі ў поясе Арыёна і працягнецца яе крыху далей, то ўбачыце зорку сярэдняй яркасці. Гэта і ёсць Аўрора. На працягу бліжэйшых некалькіх сутак яна ў меру нашага набліжэння да яе будзе рабіцца ўсё больш прыкметнай. Бэйлі засяроджана ўтаропіўся ў бліскучую зорачку. На яе не паказвала свяцістая стрэлка, над ёй не выгіналіся выразныя літары назвы. Ён сказаў: «А дзе сонца? Зорка Зямлі, хачу я сказаць. У сузор'і Дзевы, якім яно ўяўляецца з Аўроры. Зорка другой велічыні. На жаль, астрасімулятар запраграмаваны недастаткова для таго, каб неяк вылучыць яго для вас, але ў любым выпадку адсюль яно выглядае самай звычайнай зоркай». «Няважна», – сказаў Бэйлі. «Я хачу выключыць гэтую штуку. Калі ў мяне не атрымаецца, дапамажы». У яго атрымалася. Варта было яму падумаць пра гэта, як выява знікла, і ён замігаў ад яркага святла каюты. Толькі адчуўшы сябе зусім нармальна, Бэйлі раптам скеміў, што некалькі хвілін ён адчуваў сябе ў адкрытым космасе, нічым ад яго не адгароджаным, і тым не менш яго зямная агарафобія не дала пра сябе знаць. Ледзь ён звыкся з умоўнай бесцялеснасцю, як усе непрыемныя адчуванні зніклі. Гэтая думка яго зацікавіла і на нейкі час адцягнула ад фільма кніг. Зноў і зноў ён уключаў астрасімулятар і зноў сузіраў космас такім, якім ён выглядаў бы з назіральнага пункта па-за абалонкай карабля, а сам кудысьці знікаў. Уяўна, зразумела. Часам ён уключаў прыбор усяго на хвіліну, проста каб пераканацца, што незлічоная бездань прасторы сапраўды не аказвае на яго прыгнятальнага ўздзеяння. А часам узоры зорак яго зачароўвалі. Ён пачынаў ляніва іх пералічваць, або выіскваў геаметрычныя фігуры, атрымліваючы асалоду ад здольнасці займацца тым, што на зямлі было яму недаступна. Там нарастальная агарафобія хутка засланіла б усё. Пакрысе яркасць Аўроры павялічвалася. Неўзабаве адшукваць яе сярод іншых свяцістых кропак стала вельмі проста, потым яшчэ прасцэй, і вось яна ўжо адразу кідалася ў вочы. Вузкі асколачак святла хутка павялічваўся. Бэйлі пачаў адрозніваць фазы, калі Аўрора набыла форму амаль ідэальнага паўмесяца. На яго пытанне Даніл адказаў: «Мы набліжаемся да яе неўплоскасці арбіты, партнёр Элайдж. Пад гэтым вуглом паўднёвы полюс Аўроры знаходзіцца прыкладна ў цэнтры яе дыска на асветленым баку. У паўднёвым паўшар'і там цяпер вясна. Я прачытаў, сказаў Бэйлі, што вось Аўроры мае нахіл у 16 градусаў. Фізічнае апісанне планеты ён прабег вачыма, спяшаючыся дабрацца да аўрарыянскага грамадства, але гэты факт запомніў. Так, партнёр Элайдж, хутка мы ўвойдзем у плоскасць арбіты, і тады змена фаз пачасціцца, паколькі Аўрора круціцца хутчэй за зямлю. У яе сутках жа 22 гадзіны. Аўрарыянскія суткі роўныя 22 традыцыйным гадзінам з 3/10. Суткі Аўроры дзеляцца на 10 аўрарыянскіх гадзін. Кожная гадзіна на 100 аўрарыянскіх хвілін, якія ў сваю чаргу дзеляцца на 100 аўрарыянскіх секунд. Іншымі словамі, аўрарыянская секунда роўная прыкладна 1/8 зямной секунды.
У кнігах іх называюць метрычнымі гадзінамі, метрычнымі хвілінамі і гэтак далей, так? Так. Дамагчыся, каб аўрарыянцы адмовіліся ад звыклых адзінак часу, было нялёгка, і на пачатку абедзве сістэмы, стандартная і метрычная, ужываліся адначасова. Затым, натуральна, метрычная сістэма атрымала перамогу. Цяпер на аўроры кажуць проста гадзіны, хвіліны, секунды, маючы на ўвазе метрычную сістэму. Яна прынята на ўсіх касмасветах, хоць і не звязана там з абарачэннем планеты. Зразумела, кожны касмасвет карыстаецца і мясцовай сістэмай вымярэння часу, як і Зямля. Так, партнёр Элайдж. Але Зямля карыстаецца выключна першапачатковымі стандартнымі адзінкамі, і гэта прыносіць шмат нязручнасцяў касмічным светам у сферы гандлю, аднак яны не перашкаджаюць Зямлі рабіць па-свойму. Не з найлепшых пачуццяў, натуральна. Мяркую, яны толькі радыя падкрэсліць адасобленасць Зямлі. Але як дзесятковасць спалучаецца з вылічэннем года? Бо ў аўроры ёсць перыяд абарачэння вакол яе сонца, які стварае змену пораў года. Як жа вызначаецца ён? Аўрора, адказаў Даніл, абарачаецца вакол свайго сонца за 373 з паловай аўрарыянскія суткі. Гэта значыць прыблізна за 95 зямнога года. Для храналогіі гэта істотна значным не лічыцца. Аўрора прымае 30 сваіх сутак за месяц. 10 месяцаў складаюць метрычны год. Метрычны год роўны прыкладна 80 перыяду абарачэння планеты, значыць, груба кажучы, 3/4 зямнога года. Зразумела, у кожнай планеты гэтыя суадносіны мяняецца. 10 сутак прынята называць дэцымесяцам. Гэтай сістэмай карыстаюцца ўсе касмічныя светы. Няўжо не знайшлося больш зручнага спосабу адлюстраваць змену пораў года? Кожны свет мае і сезонны год, але ў шырокае ўжыванне гэтая сістэма не ўвайшла. З дапамогай кампутара вельмі проста знайсці адпаведнасць любой даты, мінулай ці будучай, з сезоннымі суткамі, калі чамусьці ўзнікне патрэба ў такой інфармацыі. І суадносіны мясцовых сутак любога свету усталёўваюцца гэтаксама лёгка. І вядома, партнёр Элайдж, любы робат здольны вылічыць усё гэта і накіраваць дзейнасць чалавека, калі яна неяк звязана з сезонным годам або мясцовым вылічэннем часу. Перавага дзесятковых адзінак у тым, што яны забяспечваюць чалавецтву адзінае вылічэнне часу, якое патрабуе папраўкі не больш, чым на 1/2. Бейлі здзівіла, што ў прагледжаных ім кнігах гэта нідзе дакладна не тлумачылася. Зрэшты, з гісторыі Зямлі ён ведаў, што некалі асновай календара быў месячны месяц, а потым надышоў час, калі дзеля больш дакладнага летазлічэння ад месячнага месяца адмовіліся, і ніякіх слядоў гэта не пакінула. У кнігах пра Зямлю, якія ён мог бы прапанаваць іншапланетніку, той, хутчэй за ўсё, не знайшоў бы ніякіх згадак пра месячны месяц ці іншыя пераўтварэнні календара ў мінулым. Даты падаваліся без тлумачэнняў або спасылак. А што яшчэ падавалася без тлумачэнняў? Дык у якой меры можа ён спадзявацца на набытыя ім звесткі? Трэба будзе пастаянна задаваць пытанні і нічога не лічыць само сабой зразумелым. Колькі будзе выпадкаў упусціць відавочнае? Колькі будзе шансаў зразумець няправільна? Колькі будзе магчымасцяў памыліцца і выбраць няправільны шлях дзеяння? Цяпер, калі Бейлі ўключаў астрасімулятар, аўрора дамінавала над усім і вельмі нагадвала Зямлю. Сваімі вачыма ён Зямлю з космасу не бачыў ніводнага разу, але уважліва азнаёміўся з фотаздымкамі, якія ілюстравалі астранамічныя даведнікі. І цяпер ён бачыў тыя ж канфігурацыі аблокаў, тыя ж пробліскі пустэльняў, тыя ж працягласці начнога ценю і дзённага святла, тыя ж скопішчы мігатлівых агнёў па ўсім начным паўшар'і, якія адбіліся на касмічных фотаздымках зямнога шара. Бейлі прагна ўглядаўся ў планету, што набліжалася, а сам думаў, што калі па невядомай прычыне яго ўзялі ў космас, сказалі, быццам ён ляціць на аўрору, а насамрэч вяртаюць на Зямлю. Па нейкай прычыне, таямнічай і вар'яцкай. Як вызначыць да высадкі, што адбываецца насамрэч? Але якія ў яго падставы для падазрэнняў?
Даніл спецыяльна паведаміў яму, што сузор'і з абедзвюх планет выглядаюць прыкладна аднолькава. Але ж так і павінна быць на планетах, што абарачаюцца вакол суседніх сонцаў. Агульны выгляд іх з космасу супадае, але ці можа быць інакш, калі абедзве яны прыдатныя для чалавечага пражывання і адпавядаюць асноўным патрэбам чалавецтва. Ці не занадта нарочыта здагадка, што прыкладзена столькі намаганняў дзеля таго толькі, каб увесці яго ў зман? Дзеля чаго? Ну а раптам уражанне нарочытасці і бескарыснасці ствараецца наўмысна, бо ляжы прычына на паверхні, ён бы адразу яе выявіў. Але ці можа Даніл удзельнічаць у падобнай змове? Быў бы ён чалавекам, адказам было б катэгарычнае «не». Але ён робат, і не выключана, што ёсць спосаб прадыктаваць яму такія двудушныя паводзіны. Зрабіць канчатковую выснову было нельга, і Бэйлі злавіў сябе на тым, што выглядае, ці не падкажуць яму абрысы кантынентаў, зямля перад ім, ці не зямля. Гэта было б вырашальным доказам, але на няшчасце недасягальным. У прарэхі воблачнага покрыва ён бачыў толькі часткі, якія ні пра што яму не гаварылі. Геаграфію зямлі ён ведаў павярхоўна і па-сапраўднаму добра ўяўляў сабе толькі яе падземныя гарады, яе сталёвыя пячоры. Тое, што ён паспяваў разгледзець, было яму незнаёмае, аднак з тым жа поспехам магло знаходзіцца на зямлі, як і на аўроры. Але адкуль наогул гэтыя падазрэнні? Ён жа ляцеў на салярыю і не сумняваўся, што ляціць менавіта туды. Яму і ў галаву не прыходзіла, што яго могуць завярнуць назад на зямлю. Так, але тады яму было дадзена дакладнае заданне, цалкам выканальнае. А цяпер у яго няма ніякіх шанцаў чагосьці дамагчыся. Дык, можа, падсвядома ён аддаў бы перавагу вярнуцца на зямлю, вось і склаў недарэчную змову, што адпавядае яго таемным жаданням. Няўпэўненасць, што авалодала ім, нібы набыла самастойнае існаванне. Ад яе не ўдавалася пазбавіцца, і ён пажыраў аўрору вачыма, толькі б не вяртацца да рэальнасці сваёй каюты. Аўрора круцілася вельмі павольна. Ён так доўга глядзеў на яе, што паспеў заўважыць нязначнае зрушэнне. У глыбінях космасу ўсё выглядала нерухомым, як тэатральная задняя сцяна, бязгучны і статычны ўзор з вогненных кропак, сярод якіх пазней паўстаў паўмесяц, крыху большы за іх. Магчыма, менавіта гэтая нерухомасць і дапамагла яму пераадолець агарафобію. Але цяпер ён убачыў, што аўрора круціцца, і зразумеў, што карабель зайшоў на апошнія спіралі перад пасадкай. Аблокі набухалі яму насустрач. Ды не ж не. Не аблокі. Гэта карабель імкнецца да іх. Рухаецца карабель. Рухаецца ён сам. Бэйлі раптам усвядоміў сваё існаванне. Ён падае скрозь аблокі, нічым не абаронены. Ён падае скрозь разрэджанае паветра на цвёрдую паверхню. Горла яму сціснула сутарга. Дыхаць стала цяжка. Ты абаронены. У роспачы паўтараў ён сабе. Ты ўнутры абалонкі карабля. Але ніякай ахоўнай абалонкі ён не адчуваў. Апроч той абалонкі, у цябе ж ёсць абалонка ўласнай скуры, падумаў ён. Але ён не адчуваў і скуры. Гэта было горш за простую галізну. Ён нічым не адгароджаная ўнутраная сутнасць, цалкам аголеная асоба, кропелька жыцця, адзіная сярод распахнутай бясконцасці сусвету. І ён падае. Бэйлі паспрабаваў выратавацца ад гэтага відовішча, сціснуць пласцінку ў кулаку, але нічога не адбылося. Яго нервовыя канчаткі настолькі страцілі сувязь з рэальнасцю, што намаганне волі не сціснула пальцы. Ды ў яго і няма волі. Вочы не закрыліся, кулак не сціснуўся. Ім авалодаў жах, паралізаваў яго. Ён усведамляў толькі аблокі перад сабой, белыя, не зусім белыя, з аранжава-залацістай падсветкай. Усё зліваліся ў суцэльную шэрасць, ён тануў, не мог удыхнуць. Ён у роспачы спрабаваў пераадолець сутаргу, паклікаць Даніла, і не мог выдаць ніводнага гуку. Бэйлі дыхаў так, нібы секунду таму разарваў грудзьмі стужку на фінішы марафону. Каюта перакасілася, яго локаць упіраўся ў нейкую цвёрдую паверхню. Ён здагадаўся, што ляжыць на падлозе. Побач з ім на каленях стаяў жыскар. Пальцы робата, прухкія, але даволі халодныя, абхоплівалі яго запясце. За плячом жыскара Бэйлі убачыў шырока адчыненыя дзверы каюты. Яму не трэба было пытацца, што адбылося.
Жыскар схапіў бяссільную чалавечую далонь і сціснуў у ёй пласцінку, каб выключыць астрасімулятар. І на чай бы Бэйлі убачыў над сабою і твар Даніла, які выказваў нешта падобнае на пакуту. Даніл сказаў: «Партнёр Элайдж, вы маўчалі. Калі б я хутчэй зразумеў, што вам блага». Бэйлі паспрабаваў жэстам паказаць, што зразумеў і што гэта няважна. Гаварыць ён яшчэ не мог. Абодва робаты чакалі, пакуль Бэйлі не зрабіў слабога руху, каб падняцца, а тады іх рукі адразу падхапілі яго, паднялі, усадзілі ў крэсла, і Жыскар асцярожна вызваліў пласцінку з яго пальцаў са словамі: «Мы хутка пойдзем на пасадку, і, як я мяркую, астрасімулятар вам больш не спатрэбіцца». «У любым выпадку яго лепш вынесці», – дадаў Даніл. «Пачакайце», – сказаў Бэйлі такім хрыплым шэптам, што сам сябе не пачуў. Ён з цяжкасцю кашлянуў і паўтарыў: «Пачакайце, Жыскар». Жыскар вярнуўся. «Слухаю, сэр». Бэйлі памаўчаў. Раз Жыскар ведае, што патрэбны яму, ён будзе чакаць. Да бясконцасці, калі спатрэбіцца. Бэйлі паспрабаваў сабрацца з думкамі. Аграфобія аграфобіяй, але ён усё роўна не ведае, дзе цяпер яны здзейсняць пасадку. Гэтая няўпэўненасць паўстала да прыступу аграфобіі і, магчыма, дала штуршок для яе. Трэба даведацца дакладна. Жыскар не саманіць, робат не здольны хлусіць, калі яго спецыяльна не праінструктавалі. А навошта марнаваць час на Жыскара? У спадарожнікі яму далі Даніла. Даніл павінен быў неадлучна знаходзіцца пры ім, і хлусіць прымусілі б Даніла. Жыскар проста пасыльны, вартаўнік ля дзвярэй. Дык навошта было б прыкладаць намаганні на складанае інструктаванне, каб ён мог сплесці павуцінне хлусні. «Жыскар», – голас Бэйлі прагучаў амаль нармальна. «Слухаю, сэр. Мы ідзём на пасадку, так?» «Так. Застаецца крыху менш за 2 гадзіны. 2 метрычных гадзін», – вырашыў Бэйлі. «А яны даўжэйшыя за рэальныя гадзіны. Ці карацэйшыя. Няважна, толькі лішняя блытаніна. Выкінь з галавы». Бэйлі сказаў з усёй рэзкасцю, на якую быў здольны: «Цяпер жа назаві планету, на якой мы здзейснім пасадку». Чалавек альбо зусім не адказаў бы, альбо адказаў бы пасля неўразуменай паўзы. Жыскар адказаў без запінкі канстатавальным тонам: «Аўрора, сэр. Адкуль ты ведаеш? Гэта порт нашага прызначэння. Апрача таго, яна не можа быць, напрыклад, зямлёй, бо сонца Аўроры Тау-Кіта мае масу на 10% меншую за масу зямнога сонца. Таму Тау-Кіта крыху халаднейшае, і яго святло непрывыклым вачам зямлян здаецца занадта аранжавым. Магчыма, вы ўжо пазнаёміліся з характэрным колерам сонца Аўроры па водбліках на воблачным слоі. І пакуль вы не прызвычаецеся, ландшафты планеты будуць здавацца вам незвычайнымі». Бэйлі адвёў вочы ад непарушнага твару Жыскара. Вядома ж, ён заўважыў аранжавы тон аблокаў і не надаў яму ніякага значення. Недаравальная памылка. «Можаш ісці, Жыскар». «Слухаю, сэр». Бэйлі з прыкрасцю павярнуўся да Даніла. «Я зваляў дурня, Даніле. Наколькі я зразумеў, вы правяралі, ці не падманваем мы вас, ці не ляцім замест Аўроры некуды яшчэ. У вас ёсць прычына для такіх падазрэнняў, партнёр Элайдж?» «Ніякай. Магчыма, аграфобія нараджала цьмяную трывогу, і я шукаў ёй тлумачэння. Праўда, пры выглядзе нерухомай касмічнай прасторы я ніякіх непрыемных адчуванняў не ўсведамляў. Аднак яны маглі таіцца на самым парозе свядомасці і выклікаць трывожнае пачуццё. Наша віна, партнёр Элайдж. Ведаючы вашу агіду да адкрытых прастораў, мы не павінны былі падвяргаць вас астрасімуляцыі, і ў любым выпадку сачыць за вамі мы абавязаны ўважлівей». Бэйлі раздражнёна матнуў галавой. «Не кажы так, Даніле. З мяне хопіць сочкі. Пытанне ў тым, наколькі уважліва за мной будуць сачыць на Аўроры». «Партнёр Элайдж», – сказаў Даніл, – «мне здаецца, вам будзе складана атрымаць вольны доступ на Аўрору і да аўрарыянцаў. Тым не менш, такі доступ мне неабходны. Устанавіць падаплёку гэтага робатазабойства я змагу, толькі калі буду вольны збіраць інфармацыю на месцы і ад людзей, неяк дачыненых да таго, што адбылося». Бэйлі ўжо адчуваў сябе нармальна, хоць і крыху стомленым. Але да яго вялікага сораму перажытая напруга абудзіла ў ім вострае жаданне выкурыць люльку.
А ён жа думаў, быццам канчаткова пазбавіўся ад гэтай звычкі больш за год таму. І вось ён проста такі адчуваў пах і смак тытунёвага дыму, што пранікае праз гартанню ноздры. Што ж, давядзецца абысціся ўспамінамі. На Аўроры яму курыць не дазволяць. Ні на адным касмасвеце тытунь не ўжываецца, і захапі ён з сабой пачак, яго б забралі і знішчылі. «Партнёр Элайдж», – сказаў Даніл, – «гэта вам неабходна абмеркаваць з доктарам Фасталфам, як толькі мы здзейснім пасадку. У мяне няма паўнамоцтваў вырашыць такія пытанні». «Ведаю, Даніле. Але як мне пагаварыць з Фасталфам, з дапамогай нейкага эквіваленту астрасімулятара, з пласцінай у кулаку?» «Зусім не, партнёр Элайдж. Вы будзеце размаўляць твар у твар. Ён мае намер сустрэць вас у касмапорце». Бэйлі прыслухоўваўся ў чаканні гукаў, якія сказалі б яму, што яны здзейснілі пасадку. Але якія гэта будуць гукі? Ён не ведаў. Ён не ведаў уладкавання карабля, не ведаў, колькі на борце людзей і што ім належыць рабіць пры пасадцы, і якіх менавіта гукаў варта чакаць. Крыкі? Гул? Вібруючы свіст? Ён не чуў нічога. «Партнёр Элайдж, вас нешта трывожыць», – сказаў Даніл. «Будзе лепш, калі вы адразу пачняце казаць мне пра свае непрыемныя адчуванні, не адкладаючы. Я абавязаны дапамагчы вам у той самы момант, калі вы па якой бы там ні было, прычыне адчуеце сябе нядобра». Слова «абавязаны» было вымаўлена з лёгкім націскам. «Яго падштурхоўвае першы закон», – рассеяна падумаў Бэйлі. «Напэўна, ён па-свойму пакутаваў не менш за мяне, калі я страціў прытомнасць, а ён не здолеў своечасова гэтага папярэдзіць. Няхай для мяне недапушчальны дысбаланс пазітронных патэнцыялаў пусты гук, але ў яго ў выніку ўзнікаюць тыя ж непрыемныя адчуванні і тыя ж рэакцыі, якія выклікаў бы ў мяне моцны боль». І яшчэ ён падумаў: «Але адкуль мне ведаць, што хаваецца пад псеўдаскурай і ў псеўдасвядомасці робата, як і Даніл не можа ведаць, што адбываецца ўва мне?» І тут, мучачыся ад таго, што падумаў пра Даніла як пра робата, Бэйлі паглядзеў у яго добрыя вочы, калі менавіта яны пачалі здавацца яму добрымі, і сказаў: «Я адразу ж паведамлю табе пра непрыемныя адчуванні, але цяпер іх у мяне няма. Я проста прыслухоўваюся да гукаў, якія папярэдзілі б мяне, што пачынаецца пасадка». «Дзякую вам, партнёр Элайдж», – вельмі сур'ёзна прамовіў Даніл, злёгку нахіліўшы галаву. «Пасадка ніякіх непрыемных адчуванняў выклікаць не павінна. На вас можа паўплываць паскарэнне, але слаба, паколькі каюта абсталявана так, каб змякчаць яго. Можа падняцца тэмпература ў каюце, але не больш, чым на 2 градусы па шкале Цельсія. Што да гукаў, то можа пачуцца ціхае шыпенне, калі мы ўвойдзем у больш шчыльныя пласты атмасферы. Што-небудзь з гэтага здольна кепска на вас паўплываць?» «Наўрад ці. Трывожыць мяне іншае, што мне адмоўлена ў магчымасці назіраць пасадку. Я аддаў бы перавагу набрацца досведу ў падобных рэчах. Я не жадаю, каб мяне трымалі пад замком і не дазвалялі ні з чым знаёміцца. Але вы ж ужо пераканаліся, партнёр Элайдж, што такога роду досвед занадта цяжкая нагрузка для вас. А як жа я навучуся з ёй спраўляцца, Даніл?» Упарта запярэчыў Бэйлі. «Хіба гэтага дастаткова, каб не выпускаць мяне адсюль? Партнёр Элайдж, я ўжо растлумачыў, што вас не выпускаюць адсюль дзеля вашай бяспекі». Бэйлі тузануў галавой, не хаваючы злосці. «Я абдумаў гэта. Поўная лухта. Шанцы, што я разблытаю гэты клубок, настолькі малыя, нават без усіх абмежаванняў, якія на мяне накладваюцца, а таксама цяжкасцей, з якімі я сутыкнуся, спрабуючы зразумець аўрарыянцаў, што наўрад ці хоць хто-небудзь пры здаровым розуме палец аб палец ударыць, каб мне перашкодзіць. А калі і так, з якой стаці марнаваць намаганні, дабіраючыся да мяне, калі можна знішчыць увесь карабель? Калі ўжо мы ўявілі, што нам пагражаюць адпетыя злачынцы, то яны і вокам не міргнуць, скончыўшы з караблём, усімі людзьмі на ім, з табой і Жыскарам, ну і, натуральна, са мной. Такая магчымасць была ўлічана, партнёр Элайдж. Карабель быў старанна правераны, любая спроба сабатажу была б выяўлена. Ты ўпэўнены? На 100%? Поўнай упэўненасці ў падобных выпадках не бывае.
Аднак жыскару і мне дастаткова таго, што верагоднасць падобнага надзвычай малая, і можна ляцець спакойна, бо небяспека мінімальная. А калі вы памыліліся? Твар Даніла на імгненне зморшчыўся, нібы яго прасілі пра нешта, што парушала роўную работу пазітронных сувязяў яго мозгу. Але мы не памыліліся. Сцвярджаць гэта ты не можаш. Мы заходзім на пасадку і набліжаецца самы небяспечны момант. Уласна, цяпер ужо няма чаго знішчаць карабель. Небяспека, што пагражае асабіста мне, асабліва вялікая менавіта цяпер, у гэтую самую хвіліну. Калі мне трэба будзе высадзіцца на аўроры, я не змагу і далей хавацца ў каюце. Мне давядзецца прайсці праз карабель у межах дасяжнасці для іншых. Вы прынялі меры засцярогі на час пасадкі. Ён проста злаваўся і без усялякіх падстаў нападаў на Даніла. Таму, што знемагаў ад доўгага зняволення ў каюце і саромеўся свайго непрытомнага стану. Але Даніл сказаў спакойна: «Так, прынялі, партнёр Элайдж. І, дарэчы, пасадку мы ўжо здзейснілі і знаходзімся на паверхні аўроры». Бэйлі разгубіўся. Ён дзіка паглядзеў па баках, але, натуральна, не ўбачыў нічога, апроч глухіх сцэн каюты. Ён не пачуў і не адчуў нічога з таго, пра што папярэджваў Даніл. Ні паскарэння, ні павышэння тэмпературы, ні свісту паветра. Або Даніл наўмысна загаварыў яшчэ раз пра небяспеку, што пагражае яму, каб адцягнуць яго ад іншых непрыемных, але дробных магчымасцей. Аднак застаецца яшчэ высадка. Як мне пакінуць карабель, не падставіўшы сябе пад патэнцыйных ворагаў? Даніл адышоў да сцяны і дакрануўся да яе. Сцяна імгненна раскалолася пасярэдзіне, і паловы папаўзлі ў процілеглыя бакі. Бэйлі ўбачыў перад сабой доўгую трубу. Тунэль. У гэтую секунду ў дзверы ўвайшоў жыскар і сказаў: «Сэр, мы трох пойдзем па выхадным праходзе». Звонку ён пад наглядам. «А на тым канцы чакае доктар Фастолф». «Мы прынялі меры засцярогі», – дадаў Даніл. Бэйлі прамармытаў: «Прашу прабачэння, Даніл». Жыскар. І пануры ўвайшоў у тунэль. Запэўніванне, што ўсе меры засцярогі прынятыя, паказвалі, што меры гэтыя палічаны неабходнымі. Бэйлі хацелася думаць, што ён не баязлівец, але ён быў цяпер на чужой планеце, не меў уяўлення, як адрозніваць сяброў ад ворагаў, не знаходзіў апоры ў звыклым і знаёмым, вядома, не лічачы Даніла. У вырашальны момант, падумаў ён з дрыготкай, у яго не будзе замкнутага прытулку, дзе можна сагрэцца і супакоіцца. Раздзел 4. Фастолф. Доктар Хан Фастолф сапраўды чакаў і усміхаўся яму. Высокі, хударлявы, светла-каштанавыя не надта густыя валасы і, вядома, вушы. Бэйлі памятаў іх усе 3 мінулыя гады. Вялікія вушы моцна адтапыраныя, яны надавалі яго знешнасці лёгкую камічнасць, сімпатычную непатрабавальнасць, і усміхнуцца Бэйлі прымусілі менавіта вушы, а не прывітальная усмешка Фастолфа. Бэйлі мімалётна здзівіўся. Няўжо медыцына на аўроры не мае сродкаў для такой няскладнай касметычнай аперацыі, якой патрабуюць гэтыя вушы? Але, можа быць, Фастолфу яны падабаюцца менавіта такімі. Як ні дзіўна, і яму яны таксама падабаюцца. У твары, які прымушае цябе ўсміхацца, ёсць нешта прывабнае. Магчыма, Фастолф даражыць прыемным уражаннем, якое пакідае пры першай сустрэчы. Або лічыць карысным, каб яго недаацэньвалі. Або яму проста падабаецца быць непадобным на іншых. «Дэтэктыў Элайджа Бэйлі», – сказаў Фастолф. «Я цудоўна вас памятаю, хоць мімаволі уяўляю вас падобным да акцёра, які вас іграў». Бэйлі насупіўся. «Гэтая гіперхвалевая пастаноўка мяне літаральна пераследуе, доктар Фастолф. Каб я ведаў, куды ад яе ўцячы». «Няма куды», – ласкава сказаў Фастолф. «Гэта значыць у звычайных абставінах. Але раз яна вам непрыемная, мы з гэтай хвіліны выключым яе з нашых размоў. Больш я яе згадваць не буду. Дамовіліся? Дзякуй». З разлічанай нечаканасцю ён працягнуў Фастолфу руку. Фастолф прыкметна замяўся. Потым узяў руку Бэйлі крыху, вельмі нядоўга, патрымаў у сваёй і сказаў: «Мяркую, вы не хадзячы склад інфекцыі, містер Бэйлі». Потым дадаў, з жалем гледзячы на сваей далоні: «Зрэшты,
Мушу прызнацца, мае рукі пакрыты ахоўнай плёнкай, што не так ужо зручна. Я параджэнне ірацыянальных страхаў майго грамадства. Бэйлі паціснуў плячыма, як і ўсе мы. Я не ў захапленні ад думкі, што знаходжуся на вонкі, гэта значыць пад адкрытым небам. І калі на тое пайшло, то я не ў захапленні ад таго, што мусіў прыляцець на аўрору пры дадзеных абставінах. Я цудоўна гэта разумею, містер Бэйлі. Вас чакае закрытая машына, а калі мы прыедзем у мой дом, будзе зроблена ўсё, каб вы заставаліся ў замкнёнай прасторы. Дзякуй, але мне здаецца, што на аўроры мне трэба будзе часам заставацца на вонкі. Я да гэтага падрыхтаваны, наколькі магчыма. Разумею, але падвяргаць вас вонкі мы будзем старацца толькі ў выпадку безумоўнай неабходнасці. Цяпер яе няма, таму прашу вас, не адмаўляйцеся ад закрытай прасторы. Машына чакала ў цэні тунэля. Амаль не на вонкі. Бэйлі ведаў, што за ім стаяць Даніл і Жыскар. Знешне зусім розныя, але абодва ў позе спакойнага чакання і абодва бясконца цярплівыя. Фастолф адчыніў заднія дзверцы і сказаў: «Сядайце, прашу вас». Бэйлі сеў. Хутка і асцярожна Даніл сеў побач з ім, а Жыскар, практычна ў той жа момант нейкім скончана танцавальным рухам, залез у машыну з другога боку. Бэйлі апынуўся паміж імі, але гэта яго не сцясніла. Наадварот, яго ўзрадавала, што паміж ім і вонкі з абодвух бакоў знаходзяцца цэлы робатаў. Толькі ніякага вонкі не ўзнікла. Фастолф сеў на пярэдняе сядзенне, зачыніў дзверцы, і шыбы сталі непранікальна матавымі, а машыну ўсярэдзіне заліло мяккае штучнае святло. Фастолф сказаў: «Звычайна я так не езджу, містер Бэйлі, але нічога супраць не маю, а вам, напэўна, гэта будзе зручней. Машына цалкам камп'ютарызаваная, яна ведае, куды ехаць і зумее справіцца з усімі перашкодамі і нечаканасцямі. Нашага ўмяшання не патрабуецца». Бэйлі адчуў ледзь прыкметны штуршок, а потым плаўнае, амаль неўспрымальнае паскарэнне. «Усё ў поўным парадку, містер Бэйлі», — сказаў Фастолф. «Я прыклаў шмат намаганняў, каб як мага менш людзей ведала, што вы будзеце знаходзіцца ў гэтай машыне і каб вас не змаглі ў ёй выявіць. Дарэчы, рухаецца яна на паветранай падушцы, і мы хутка будзем на месцы, аднак, калі жадаеце, вы маглі б задрамаць. Вы ў поўнай бяспецы. Вы кажаце так, нібы лічыце, што мне пагражае небяспека. На караблі мяне для большай надзейнасці трымалі пад замком. І цяпер зноў». Бэйлі акінуў позіркам цэснае замкнёнае прастору машыны, у якой ён быў схаваны металам і непразрыстым шклом, не кажучы ўжо пра металічныя цэлы двух робатаў. «Я, вядома, перабіраю». Фастолф засмяяўся. «Але абстаноўка на аўроры напружаная. Вы прыехалі ў разгар крызісу, і я лепш буду выглядаць крыху смешна, прымаючы залішнія меры, абы пазбегнуць рызыкі, якой поўны любы недагляд. Мне здаецца, вы разумееце, доктар Фастолф, што мая няўдача тут абернецца цяжкім ударам для зямлі», — сказаў Бэйлі. «Я выдатна гэта разумею і не менш за вас хачу, каб вы дамагліся поспеху, паверце мне. Веру. І яшчэ, мая няўдача тут, з якой бы прычыны яна не здарылася, азначае канец маёй кар'еры на зямлі і цяжкія перамены ў асабістым жыцці». Фастолф азірнуўся і разгублена паглядзеў на Бэйлі. «Няўжо? Але для гэтага няма прычын. Згодны, аднак так будзе. Я апынуся ідэальным казлом адпушчэння для зямнога ўрада ў яго розпачным становішчы. Я зусім не ўяўляў сабе нічога падобнага, калі прасіў, каб вас прыслалі сюды, містер Бэйлі. Не сумнявайцеся, я зраблю ўсё, што ў маіх сілах. Хоць калі быць шчырым», — ён адвёў вочы, «у выпадку нашай няўдачы зрабіць я змагу няшмат». «Ведаю», — змрочна адказаў Бэйлі, адкінуўся на мяккую спінку і заплюшчыў вочы. Рух машыны быў ледзь прыкметны і закалыхваў, але Бэйлі не заснуў. Ён толькі засяроджана разважаў, іншага ж не заставалася. Калі яны прыехалі, Бэйлі зноў пазбегнуў судакранання звонкам. З машыны ён выйшаў у падземным гаражы, і маленькі ліфт падняў яго на, як аказалася, першы паверх. Яго правялі ў сонечны пакой і, перасякаючы прамыя сонечныя промні, сапраўды аранжавыя, ён паёжыўся. Фастолф заўважыў гэта і паспяшаўся сказаць: «Цалкам замаціраваць вокны нельга, але яны зацямняюцца, і калі хочаце, я іх зацямню.
Уласна кажучи, мне варта було здогадатися. Не треба, адказав Бейлі буркливим голосом. Просто я сяду да їх спінай. Треба привикать, як завгодно. Але коли вам стане неприємно, адразу ж скажіться мне. Містер Бейлі, цяпер тут, у гэтай частцы Аўроры, позняя раніца. Не ведаю, які быў распарадак на караблі. Але калі вы не спалі ўжо шмат гадзін і хацелі б адпачыць, то калі ласка. А калі не хочаце спаць і не галодныя, то снедаць вам не абавязкова. Аднак, калі вы не супраць, то прашу вас паснедаць са мной праз некалькі хвілін. Гэта супадае з распарадкам на караблі. Цудоўна. Хачу нагадаць вам, што наш дзень на 7% карацейшы за зямны. Гэта не павінна б адбіцца на вашых біярытмах, але ў выпадку неабходнасці мы паспрабуем прыстасавацца да іх. Дзякую вам. І яшчэ адно, не ведаю, якую ежу вы аддаяце перавагу. Буду есці ўсё, што мне падададуць. І ўсё ж, я не пакрыўджуся, калі нешта падасца вам няз'едным. Дзякую вам. Вы не будзеце пярэчыць, калі Даніл з Жыскарам далучацца да нас? Яны таксама будуць есці? Бейлі злёгку усміхнуўся, але Фастолф не адказаў яму усмешкай, а сказаў сур'ёзна: «Не, але я хачу, каб яны ўвесь час былі з вамі. Небяспека? Нават тут?» «Я ні на што цалкам не спадзяюся, нават тут». «Сэр, снеданне пададзена», – далажыў робат, які ўвайшоў. Фастолф кіўнуў. «Добра, Фабер, мы сядзем за стол праз некалькі хвілін». «Колькі ў вас робатаў?» – спытаў Бейлі. «Даволі шмат. Мы не дасягнулі ўзроўню салярыі. 10 000 робатаў на аднаго чалавека, але ў мяне іх больш, чым у сярэднім маюць мае суграмадзяне. 57. Дом вялікі, і ў ім змяшчаюцца і мая прыёмная, і мая майстэрня. Ну і маёй жонцы. Калі ў мяне ёсць жонка, патрэбна асобнае крыло, ізаляванае ад майстэрні, а таксама сваю прыслугу. Ну, з 200 робатаў вы бадай можаце паступіцца 2. Цяпер я адчуваю сябе менш вінаватым, што вам давялося застацца без Жыскара і Даніла, калі вы адправілі іх па мяне. Запэўніваю вас, містер Бейлі, гэта быў невыпадковы выбар. Жыскар – мой маярдом і мая правая рука. Ён са мной з часоў маёй маладосці. І ўсё ж вы паслалі яго правадзіць мяне на Аўрору, сказаў Бейлі. Я вельмі польшчаны. Проста доказ вашай важнасці, містер Бейлі. Жыскар – самы надзейны з маіх робатаў, моцны і крэпкі. Бейлі скасіў вока на Даніла, і Фастолф дадаў: «Майго сябра Даніла я ў гэтыя разлікі не ўключаю. Ён не мой слуга, а мой трыумф, і я ім бясконца ганаруся. Ён першы ў сваёй катэгорыі, а доктар Родж Немену Сартан быў яго дызайнерам і мадэллю». Той чалавек, які... Ён тактоўна змоўк, але Бейлі адрывіста кіўнуў і прамармытаў: «Ведаю». Фразу не трэба было дагаворваць, ён памятаў, што Сартан быў забіты на зямлі. «Сартан займаўся канструяваннем», – працягваў Фастолф. «Але стварэнне Даніла зрабілі магчымым мае тэарэтычныя выкладкі». Ён усміхнуўся Даніла, і той ледзь нахіліў галаву ў знак удзячнасці. «Але ж быў яшчэ Джандер», – нагадаў Бейлі. «Так». Фастолф пахітаў галавой і апусціў вочы. «Напэўна, мне трэба было б пакінуць яго ў сябе, як Даніла. Але ён быў другім маім чалавекападобным робатам, а гэта крыху іншае. Даніл, вобразна кажучы, быў маім першынцам, асаблівым ва ўсіх адносінах. І цяпер вы ўжо не ствараеце чалавекападобных робатаў?» «Не, але хадзем», – сказаў Фастолф, паціраючы далоні. «Пара паесці». На маю думку, містер Бейлі, насельніцтва зямлі не прывыкла да натуральных прадуктаў харчавання. Нас чакае салата з крэветак, хлеб, сыр, малако, калі вы пажадаеце, або фруктовы сок на ваш выбар. А на салодкае марожанае. Традыцыйныя зямныя стравы, заўважыў Бейлі, якія цяпер існуюць у сваёй першапачатковай форме толькі ў старажытнай зямной літаратуры. На Аўроры яны таксама рэдкасць, але было б неразумна прапаноўваць вам нашы вытанчаныя стравы, аснову якіх складаюць аўрарыянскія харчовыя прадукты і вострыя прыправы. Да іх трэба прызвычаіцца. Ён устаў. «Прашу вас, містер Бейлі, мы будзем удвух і абыдземся без цырымоній і застольных рытуалаў». «Дзякуй», – сказаў Бейлі. «Я лічу гэта вялікай ласкай з вашага боку. Падчас палёту я забаўляўся, вывучаючы відэаматэрыялы пра Аўрору, і ведаю, што сумесная яда мае на ўвазе асаблівы цырыманіял, які мяне проста палохае. І дарэмна.
А ці не маглі б мы, спытаў Бейлі, парушыць правілы ветлівасці нават яшчэ больш, доктар Фастолф, і пагаварыць за сталом пра справы. Мне не варта губляць часу. Я падзяляю ваш пункт гледжання. Так, мы зоймемся абмеркаваннем нашых спраў і, спадзяюся, вы нікому не выдасце, што я дапусціў падобнае парушэнне этыкету. Мне не хацелася б, каб дзверы свецкага таварыства для мяне зачыніліся. Ён засмяяўся, але тут жа зрабіўся сур'ёзным. Толькі смяяцца мне не варта было б. Тут не да смеху. Марная трата часу ў дадзеным выпадку лёгка можа стаць лёсавызначальнай. Пакой, у якім адбывалася гэтая размова, быў сціпла абстаўлены. Некалькі крэслаў, бюро, нейкі падобны на раяль інструмент, але з латуннымі клапанамі замест клавіш. Сцэны пакрываў мігатлівы ўзор. Падлога была выкладзена квадратамі карычневага колеру, але розных адценняў, магчыма, пад дрэва і блішчала, нібы толькі што нацёртая. Аднак падэшвы па ёй не слізгалі. Сталовая, размешчаная на тым жа паверсе, аказалася зусім іншай. Яна ўяўляла сабой выцягнуты прамавугольнік, усяляк упрыгожаны. 6 вялікіх квадратных сталоў, якія можна было расстаўляць у любой канфігурацыі, каля адной кароткай сцяны, бар з мноствам рознакаляровых зіхатлівых бутэлек, а за імі выгнутая люстра, нібы падаўжаючая пакой у бясконцасць. У 4 нішах іншай кароткай сцяны чакалі робаты. Абедзве доўгія сцэны былі выкладзены мазаікамі, колеры якіх павольна змяняліся. Адна адлюстроўвала планетарныя пейзажы, але Бейлі не мог вырашыць, ці гэта аўрора, ці нейкі іншы свет, ці проста плён уяўлення. У далёкім канцы поля пшаніцы, ці нейкай іншай расліны, прыбіралі прыгожыя машыны, кіраваныя толькі робатамі. Затым позірк слізгаў па раскіданых чалавечых жытлах, якія каля другога канца сцяны ўтваралі, як вырашыў Бейлі, аўрарыянскі горад. Другая доўгая сцяна ўяўляла касмічную панараму. Бела-блакітная планета, азараная аддаленым сонцам, адбівала святло такім чынам, што толькі ўважліва ўглядзеўшыся, можна было пазбавіцца ад ілюзіі, нібыта яна павольна круціцца. Наваколныя зоркі, адны ледзь прыкметныя, другія яркія, таксама нібы мянялі сваё размяшчэнне, хоць варта было засяродзіць позірк на адной дробнай групе, і аказвалася, што зоркі ў ёй нерухомыя. Бейлі абодва панно паказаліся перагружанымі і непрыемнымі. «Сапраўдны твор мастацтва, містер Бейлі», — сказаў Фастолф. «Абышлося даражэй, чым яно таго вартае, але Фаня настаяла. Фаня мая цяперашняя сяброўка». «Яна далучіцца да нас, доктар Фастолф?» «Не, містер Бейлі. Як я і казаў, мы будзем снедаць удвух. Я папрасіў яе часова заставацца ў сваім крыле. Мне не хацелася б абцяжарваць яе праблемай, якой мы з вамі займаемся. Вы разумееце, я спадзяюся? Ну, вядома. Прашу вас, сядайце». Адзін са сталоў быў накрыты на 2 прыборы. Талеркі, кубкі, разнастайныя нажы і відэльцы. Бейлі ведаў прызначэнне далёка не ўсіх, а ў цэнтры стала вітая цыліндра, некалькі падобная на велізарную пешку, выразаную з шэрага каменю. Бейлі не ўтрымаўся і памацаў цыліндр. Гэта камбісудак. Ён вельмі просты ва ўжыванні і дазваляе дадаць у страву або нейкую яе частку за дадзеную колькасць розных прыпраў і паасобку, і ў дзясятках спалучэнняў. Яго належыць узяць у руку і выканаць з ім даволі складаныя трукі, самі па сабе бескарысныя, але вельмі цэнныя ў свецкім таварыстве аўроры як сімвал вытанчанасці і далікатнасці, з якімі належыць павадзіць сябе за сталом. Я, калі быў маладзейшы, лёгка выконваў трайны перакід з дапамогай 3 пальцаў, і ў завяршэнне на далоні ў мяне аказвалася шчопаць солі. Але наважыся я на што-небудзь падобнае цяпер, то рызыкаваў бы паставіць свайму госцю сіняк. Спадзяюся, вы прабачыце мне, калі я абыдуся без гэтага рытуалу. Прашу, доктар Фастолф, абыдзіцеся без яго. Робат паставіў на стол салату, другі падаў паднос з фруктовымі сокамі, трэці прынёс хлеб і сыр, 4 разлажыў сурвэткі. Усе 4 рухаліся ў зладжаным рытме, нібы выконвалі складаны танец, і ні разу не збіліся з тэмпу, не перашкодзілі адзін аднаму. Бейлі сачыў за імі ў поўным здзіўленні. Калі яны завяршылі падрыхтоўку, то кожны апынуўся каля аднаго з бакоў стала.
Яны разам адступілі на крок, разам пакланіліся і, разам павярнуўшыся, адышлі ў нішы ў глыбіні сталовай. І тут Бэйлі ўбачыў Даніла з жыскарам. Ён не заўважыў, як яны ўвайшлі і ўсталі ў дзвюх нішах, што ўзніклі сярод пшанічнага поля. Даніл стаяў бліжэй да яго. Цяпер, калі яны сышлі, пачаў было Фастолф, замоўк і вінавата пакруціў галавой. Толькі яны не сышлі. Прынята, каб робаты пакідалі пакой да таго, як людзі прыступяць да яды. У адрозненне ад людзей, робаты ў ежы не маюць патрэбы. Таму лагічна, каб тыя, хто есць, елі, а хто не есць, сыходзілі. І ў выніку гэта ператварылася ў яшчэ адзін рытуальны звычай. Цяпер і памысліць нельга пра тое, каб прыступіць да яды, пакуль робаты знаходзяцца ў сталовай. Ну, немагчыма. Аднак, улічваючы абставіны, ім давялося застацца, скончыў Бэйлі. Так. Я вырашыў, што бяспека важнейшая за этыкет, і яшчэ я вырашыў, што вы не аўрарыянец, і вас гэта не шакіруе. Бэйлі чакаў, каб Фастолф зрабіў першы ход. Фастолф узяў відэлец, і Бэйлі таксама узяў відэлец. Фастолф пусціў відэлец у ход, не спяшаючыся, так, каб Бэйлі мог сачыць за ім без перашкод. Бэйлі асцярожна раскусіў крэветку і мысленно аблізнуўся. Смак нагадаў яму зямную крэветкавую пасту. Але наколькі ж крэветка была больш сакавітая і цудоўная. Ён павольна яе перажоўваў і, забыўшы нецярплівае жаданне пачаць расследаванне тут жа за сталом, аддаўся гастранамічнай асалодзе, не ў сілах яе перапыніць. І першы ход зрабіў Фастолф. Ці не прыступіць нам да рашэння задачы, містер Бэйлі? Бэйлі адчуў, што чырванее. Так, безумоўна. Прашу у вас прабачэння, але ваша аўрарыянская ежа так мяне ўразіла, што я проста не мог думаць ні пра што іншае. А задача ж створана вамі, доктар Фастолф, ці не так? Чаму вы так лічыце? Нехта здзейсніў робатазабойства спосабам, які патрабуе найвышэйшай кваліфікацыі. Прынамсі, так мяне інфармавалі. Робатазабойства – займальны тэрмін. Фастолф усміхнуўся. Вядома, я разумею, што вы пад ім падразумяваеце. І вас інфармавалі правільна, спосаб патрабуе неверагоднай кваліфікацыі. І ёю валодаеце толькі вы, як мяне інфармавалі. І гэта таксама праўда. Нават самі вы прызнаеце дакладней, катэгарычна настойваеце, што адны вы маглі выклікаць у Джандера разумовае замярзанне. Я кажу толькі чыстую праўду, містер Бэйлі. Хлусіць было б неразумна, нават калі б я не пабрыдзіў зніжацца да хлусні. Бо я прызнаны самым выдатным знаўцам тэарэтычнай робатапсіхалогіі на ўсіх 50 светах. Тым не менш, доктар Фастолф, хіба другі пасля вас выдатны робатапсіхолаг, ці трэці, ці 15, не можа валодаць дастатковымі ведамі, якія дазволілі б здзейсніць гэтае робатазабойства? Няўжо тут патрабуецца кваліфікацыя самага лепшага? Я лічу, незварушна адказаў Фастолф, што яно бясспрэчна патрабуе максімуму кваліфікацыі ад самага лепшага спецыяліста. Уласна, на мой погляд, нават я здолеў бы гэта зрабіць толькі ў асабліва ўдалы дзень. Не забывайце, што лепшыя розумы ў галіне робатапсіхалогіі, уключаючы мяне, спецыяльна імкнуліся стварыць пазітронны мозг, які было б немагчыма давесці да разумовага замярзання. Вы ўпэўнены? Па-сапраўднаму ўпэўнены. Абсалютна. І абвясцілі гэта публічна. Натуральна. Было праведзена публічнае расследаванне, дарагі мой зямлянін. Мне задавалі тыя ж пытанні, якія цяпер задалі вы, і я адказваў праўдзіва. Так прынята на Аўроры. Я не сумняваюся, сказаў Бэйлі, што вы адказвалі праўдзіва, наколькі вам уяўляецца. Але ці не магло на вас паўплываць самалюбства? Натуральны гонар за сябе. Бо і гэта можа быць тыповым для аўрарыянца. Ці не так? Вы пытаеце, ці не прымусіла мяне жаданне слыць лепшым у сваёй галіне, добраахвотна ўнушыць усім, што толькі я мог давесці Джандера да замярзання. Чамусьці мне здаецца, што вы гатовы ахвяраваць сваім палітычным уплывам і становішчам у грамадстве дзеля захавання сваёй рэпутацыі як вучонага. Ах так, у вас цікавая манера мысліць, містер Бэйлі. Мне б падобнае і ў галаву не прыйшло. Значыць, па-вашаму, апыніся я перад выбарам. Прызнаць сябе не самым лепшым спецыялістам
Або прызнацца, што я вінаваты ў роботазабойстве, як вы гэта называеце, я б свядома выбраў другое. Не, доктар Фастолф, я ўяўляю сабе гэта зусім не так спрошчана. Хіба не можа быць, што вы падманваеце сябе, лічачы быццам вы далёка пераўзыходзіце астатніх робатапсіхолагаў, быццам у вас няма і не можа быць саперніц, і вы адчайна чапляецеся за гэтую веру, паколькі падсвядома, паўтараю падсвядома, доктар Фастолф, ведаеце, што іншыя ўжо роўныя вам, ці нават вас пераўзыходзяць? Фастолф засмяяўся, але ў яго смеху праслізнула раздражненне. Нічога падобнага, містер Бейлі. Вы патрапілі пальцам у неба. Падумайце, доктар Фастолф. Вы абсалютна ўпэўнены, што ніхто з вашых калег не здольны з вамі параўнацца. Такіх, хто хоць нешта ведае пра чалавекападобных робатаў, вельмі мала. Стварэнне Даніла паклала пачатак зусім новай прафесіі, у якой нават назвы няма. На Аўроры, апрача мяне, няма ніводнага робата-псіхолага, які разумее, як працуе пазітронны мозг Даніла. Доктар Сартан разумеў, але ён памёр. І да таго ж, у гэтым ён разбіраўся горш за мяне, бо тэорыя распрацавана мной. Так, безумоўна, і было, але ж вы не можаце захоўваць за сабой выключнае права ўласнасці на яе. Няўжо з ёй ніхто не знаёмы? Фастолф адмоўна пакруціў галавой. Ніхто. Я нікога ёй не навучаў, і я хацеў бы паглядзець, як хто-небудзь з жывых цяпер робата-псіхолагаў паспрабаваў бы самастойна яе распрацаваць. Бейлі спытаў з прыкрасцю. А што, калі ёсць таленавіты малады чалавек толькі што з універсітэцкай лаўкі, яшчэ нікому невядомы, але... Не, містер Бейлі, не. Пра такога маладога чалавека я ведаў бы. Ён бы стажыраваўся ў маёй лабараторыі, ён бы які-небудзь час працаваў са мной. У гэты момант такога маладога чалавека не існуе. З часам ён з'явіцца. І, магчыма, не адзін. Але пакуль яго няма. Значыць, калі б вы памерлі, новая навука памерла б з вамі. Мне ўсяго толькі 165 гадоў. Натуральна, паводле метрычнага календара, значыць, паводле вашага земнага ліку, мне прыкладна 124 гады. Паводле мерак Аўроры яшчэ адносна малады. І ніякіх медыцынскіх падстаў лічыць, што я пражыў хоць бы палову свайго жыцця, няма. Не так ужо і рэдка людзі дажываюць да 400 гадоў, метрычных, натуральна. У мяне яшчэ дастаткова часу, каб знайсці сабе вучняў. Яны скончылі есці, але працягвалі сядзець за сталом. І ніхто з робатаў не падышоў прыбраць са стала. Здавалася, напружаны абмен рэплікамі двух людзей зусім іх абезрухаміў. Прыжмурыўшыся, Бейлі сказаў. Доктар Фастолф, 2 гады таму я пабываў на салярыі. Там у мяне склалася выразнае ўражанне, што салярыяне ў цэлым самыя умелыя робата-псіхолагі і робата-канструктары ва ўсіх касмічных светах. У цэлым, бадай, так і ёсць. І ніхто з іх не мог бы гэта зрабіць. Ніхто, містер Бейлі. Іх умельства абмяжоўваецца робатамі, якія ў лепшым выпадку мадэрнізаваны не больш за майго беднага назейнага жыскара. Салярыяне не маюць ніякага паняцця пра канструяванне чалавекападобных робатаў. Але як вы можаце быць у гэтым упэўнены? Вы ж былі на салярыі, містер Бейлі, і, значыць, ведаеце, што салярыяне пазбягаюць усялякіх асабістых кантактаў і мяркуюцца адзін з адным выключна пры дапамозе трохмернай праекцыі, апрача абсалютна непазбежных сустрэч для здзяйснення палавога акту. І вы думаеце, што камусьці з іх магла прыйсці ў галаву думка стварыць робата настолькі знешне неадрознага ад чалавека, што яго выгляд іх невыносна раздражняў бы. Падабенства з чалавекам прымусіла б іх пазбягаць яго, а ў такім выпадку навошта б ён ім спатрэбіўся. Ну, а калі ёсць асобныя салярыяне, якіх чалавечае цела не адштурхоўвае, вы ж не станеце адмаўляць такую магчымасць? Я і не адмаўляю, але сёлета на Аўроры не было грамадзян салярыі. Ніводнага. Ніводнага. Кантакт з аўрарыянцамі ім таксама непрыемны. І сюды яны прылятаюць у надзвычай рэдкіх выпадках, калі таго патрабуюць справы. Яны пазбягаюць наведваць і ўсе астатнія светы. А ўжо калі вымушаны прыляцець, то застаюцца на арбіце і вядуць перамовы з намі пры дапамозе электронікі. У такім выпадку, сказаў Бейлі, калі вы і толькі вы
Той адзіны чалавек ва ўсіх светах, хто мог бы гэта зрабіць, Джандер быў забіты вамі. Не веру, каб Даніл не паставіў вас у вядомасць, што я гэта адмаўляю. Ён мне сказаў, але я хацеў пачуць, што скажаце вы. Фастолф скрыжаваў рукі на грудзях і нахмурыўся. Потым працадзіў праз сціснутыя зубы. Добра, я скажу вам, я гэтага не рабіў. Бейлі паківаў галавой. Я веру, што вы верыце сваім словам. Веру. І цалкам шчыра. Я кажу праўду. Я не забіваў Джандера. Але калі вы гэтага не рабілі, а ніхто іншы зрабіць гэтага не мог, значыць, пачакайце. Не выключана, што я зрабіў неабгрунтаваную выснову. Джандер сапраўды мёртвы, ці мяне выклікалі сюды пад ілжывым падставаю. Робат сапраўды знішчаны. Вы зможаце без перашкод убачыць яго. Калі, вядома, заканадаўчы сход да сканчэння дня не забароніць мне доступ да яго. Але, мяркую, яны гэтага не забароняць. У такім разе, калі вы гэтага не рабілі і ніхто іншы зрабіць гэтага не мог, а робат сапраўды мёртвы, дык хто ж учыніў гэтае злачынства? Фастолф уздыхнуў. Мяркую, Даніл паведаміў вам, што я сцвярджаў пры расследаванні, але вы жадаеце пачуць гэта з маіх вуснаў. Цалкам дакладна, доктар Фастолф. Ну дык ніхто гэтага злачынства не ўчыняў. Разумовае замерзанне Джандера было выклікана нейкай унутранай няспраўнасцю ў пазітронных сувязях. Ці вялікая імавернасць такой няспраўнасці? Надзвычай малая. Але раз я тут ні пры чым, адбыцца магло толькі гэта. Але ці не лагічна дапусціць, што імавернасць таго, што вы хлусіце, прыкметна большая за імавернасць няспраўнасці? Многія так і дапускаюць. Але мне вядома, што я гэтага не рабіў, а значыць, няспраўнасць застаецца адзіным магчымым тлумачэннем. І вы запатрабавалі мяне сюды дзеля таго, каб я даказаў, што прычынай сапраўды была няспраўнасць. Так, але як можна гэта даказаць? Аж відавочна, што і вас, зямлю і сябе, я магу выратаваць, толькі адшукаўшы доказы. Па нарастаючай важнасці, містер Бейлі. Бейлі скрывіўся. Ну, хай вас, мяне і зямлю. Баюся, сказаў Фастолф, што па сталым разважанні я прыйшоў да высновы, што даказаць гэта немагчыма. Бейлі з жахам утаропіўся ў Фастолфа. Немагчыма, ніяк немагчыма. І тут, нібы ў прыпадку раптоўнай рассеянасці, Фастолф узяў камбісудок. Ведаеце, мне хочацца праверыць, ці змагу я і цяпер зрабіць трайную перакідку. Рэзкім, дакладна разлічаным рыўком пензля Фастолф падкінуў судок так, што той перавярнуўся ў паветры і падставіў пад вузкі канец рабро правай далоні, прыціснуўшы да яе вялікі палец. Судок ізноў узляцеў, гайдаючыся, і быў падкінуты рабром левай далоні, пераляцеў па дузе ў адваротны бок, стукнуўся аб рабро правай далоні, потым аб рабро левай. Пасля гэтай трэцяй перакідкі ён быў падкінуты так рэзка, што зноў перавярнуўся, і Фастолф злавіў яго правай рукой, падстаўляючы левую далонь. Заціснуўшы судок у кулаку, ён паказаў Бейлі левую далонь з бліскучай купкай солі на ёй. З навуковага гледзішча, сказаў Фастолф, гэта проста хлапечая хвальба і затрачаныя намаганні гранічна непрапарцыйныя мэце атрыманню шчопаці солі. Аднак добры гаспадар дома на Аўроры ганарыцца такім умельствам жангліраваць. Ёсць спецыялісты, здольныя перакідваць судок 1,5 хвіліны, рухаючы рукамі з такой хуткасцю, што за імі цяжка ўсачыць. Бясспрэчна, задумліва дадаў ён, Даніл здольны перакідваць судок нашмат больш зграбна і хутка за любога чалавека. Я даваў яму такое заданне, калі правяраў дзейнасць яго мазгавых сувязяў, але дазволіць яму прадэманстраваць такую здольнасць гледачам было б найвялікшай памылкай. Гэта без усялякага толку прынізіла б судочнікаў. Размоўную іх назву вы не знойдзеце ні ў адным слоўніку. Бейлі буркнуў нешта невыразнае. Але нам варта вярнуцца да справы, уздыхнуў Фастолф. Дзеля якой, па вашым патрабаванні, я праляцеў некалькі парсекаў. Цалкам слушна. Ну што ж, працягнем. Вы ж не проста з ганарыстасці паказалі мне сваё майстэрства, доктар Фастолф, сказаў Бейлі. Мы зайшлі ў тупік. Я выклікаў вас сюды зрабіць тое, чаго зрабіць нельга. Выраз вашага твару быў дастаткова красамоўным, і, шчыра кажучы, у мяне на душы таксама каты скраблі.
І таму я палічыў, што нам не пашкодзіць крыху перадыхнуць. А цяпер працягнем. Размову пра невыканальную задачу? Але не для вас, містер Бейлі. Вы ж славіцеся спецыялістам па немагчымым. Гіперхваляўка. Вы паверылі гэтаму дурному ператлумачэнню таго, што адбылося на салярыі. Фастолф развёў рукамі. У мяне няма выбару. Як і ў мяне, сказаў Бейлі. Я мушу паспрабаваць. Вярнуцца на зямлю з няўдачай я не магу. Гэта мне далі зразумець з усёй яснасцю. Дык растлумачце мне, доктар Фастолф, як маглі забіць Джандера? Што трэба было зрабіць з яго свядомасцю? Містер Бейлі, не ўяўляю, як бы я мог растлумачыць гэта нават іншаму робата-псіхолагу. А вы ж не робата-псіхолаг. Нават калі б меўся абнародаваць сваю тэорыю, чаго зусім рабіць не намераны. Аднак сёе-тое растлумачыць вам я, бадай, здолею. Вам, канечне, вядома, што робаты былі вынайдзены на зямлі. Робата-псіхалогія і робататэхніка на зямлі не ў пашане. Касмасветы поўнасцю ведаюць пра зямное прадузятае стаўленне да робатаў. Аднак зямное паходжанне робатаў відавочнае для кожнага зямляніна, які папрацуе хоць крыху падумаць. Усім вядома, што гіперпрасторавыя палёты былі ажыццёўлены з дапамогай робатаў, а паколькі касмасветы не маглі быць заселены да пачатку гіперпрасторавых палётаў, значыць, робаты існавалі да іх засялення, калі Зямля яшчэ заставалася адзінай планетай, дзе жылі людзі. Такім чынам, робаты былі вынайдзены на зямлі і землянамі. Аднак зямля гэтым не ганарыцца, так? Мы гэтага не абмяркоўваем, буркнуў Бейлі, і земляне нічога не ведаюць пра Сьюзан Келвін. Я сустракаў яе прозвішча ў старадаўніх кнігах, яна была ў ліку піянераў робата-псіхалогіі. І гэта ўсё, што вы пра яе ведаеце. Бейлі паціснуў плячыма. Мабыць, я мог бы даведацца больш, пакапаўшыся ў архіўных дакументах, але мне не было ў гэтым патрэбы. Як дзіўна, сказаў Фастолф. Для ўсіх касмітаў яна багіня, і думаю нават, што, апрача вузкіх спецыялістаў, ніхто з іх не ўяўляе яе сабе ураджанкай зямлі. Такая думка падалася блюзнерствам. І яны не паверылі б, калі б ім паведамілі, што яна памерла, не пражыўшы і 100 метрычных гадоў. А для вас яна ўсяго толькі адна з ліку піянераў робата-псіхалогіі. Яна мае нейкае дачыненне да нашай праблемы, доктар Фастолф, ускоснае. Улічыце, што вакол яе імя нарадзілася мноства легенд. Пераважна гэта чыстыя выдумкі, але яны непарыўна з ёю звязаныя. Адна з самых знакамітых легенд і найменш праўдападобная датычыць робата, сканструяванага ў тую раннюю эпоху. Дзякуючы нейкай выпадковасці пры зборцы ён апынуўся надзелены тэлепатычнымі здольнасцямі. Што? Гэта ж легенда, як я вам растлумачыў, і несумненна ілжывая. Хоць улічыце, існуюць тэарэтычныя перадумовы, якія дапускаюць падобную магчымасць. Але пакуль што ніхто не прапанаваў практычнай схемы, якая дазволіла б стварыць такога робата. А пра тое, што падобная здольнасць апынулася ўласцівай прымітыўнаму пазітроннаму мозгу ў дагіперпрасторавую эру, і гаворкі быць не можа. Вось чаму мы абсалютна ўпэўненыя, што дадзенае паданне – чыстая выдумка. Але тым не менш дазвольце мне працягваць, таму што ў гэтай гісторыі ёсць мараль. Працягвайце, прашу вас. Гэты робат, як абвяшчае паданне, умеў чытаць думкі. І калі яму задавалі пытанні, ён чытаў думкі таго, хто пытаўся, і казаў менавіта тое, што таму хацелася пачуць. Першы закон ясна і адназначна забараняе робату прычыняць шкоду чалавеку або бяздзеяннем дапусціць, каб чалавеку была прычынена шкода. Звычайны робат разумее гэтую шкоду як фізічную. Робат жа, здольны чытаць думкі, несумненна вырашыў бы, што расчараванне, гнеў або любое іншае цяжкае пачуццё робяць чалавека, які іх адчувае, няшчасным, і выклікаць іх, значыць прычыніць яму шкоду. А таму, мяркуючы, што праўда можа засмуціць або разлаваць таго, хто пытае, абудзіць у ім зайздрасць, зрабіць яго няшчасным, робат-тэлепат падмяніў бы ісціну прыемнай хлуснёй. Разумееце, вядома? І робат хлусіў нават самой Сьюзан Келвін. Доўга так працягвацца не магло, бо розным людзям казаліся розныя рэчы. Не толькі несумяшчальныя адна з адной, але і не пацверджаныя аб'ектыўнай рэальнасцю. Сьюзан Келвін выявіла, што робат ёй хлусіў,
і што з-за яго хлусні яна трапіла ў вельмі цяжкае становішча. Тое, што спачатку прычыніла б ёй толькі некаторае расчараванне, цяпер з-за ілжывых надзей абярнулася нясцэрпным болем. Вы сапраўды не ведаеце гэтай гісторыі? Даю вам слова. Дзіўна. Аднак нарадзілася яна не на Аўроры, бо бытуе ва ўсіх касмасветах. Як бы там ні было, Келвін адпомсціла. Яна ўказала робату, што скажа ён праўду ці салжэ, чалавеку, з якім ён размаўляе, непазбежна будзе прычынена шкода. І любое яго дзеянне апынецца парушэннем першага закона. Усвядоміўшы гэта, робат схаваўся ад невырашальнай дылемы ў поўным бяздзеянні. Яго пазітронныя сувязі, калі вам падабаецца квяцістасць, імгненна спапялелі. У яго мозгу адбылося незваротнае разбурэнне. Паводле легенды, апошнім словам Сьюзен Келвін, звернутым да робата, было «хлус». «Калі я зразумеў правільна, — сказаў Бейлі, — нешта падобнае адбылося і з Джандерам Панелам. Ён сутыкнуўся з невырашальнай супярэчнасцю, і яго мозг спапялеў. Так, уражанне ствараецца менавіта такое. Аднак цяпер паставіць робата ў падобнае становішча далёка не так проста, як у часы Сьюзен Келвін. Робата-псіхолагі, магчыма, з-за гэтай легенды, заўсёды прымалі самыя старанныя меры, каб падобная супярэчнасць не магла ўзнікнуць. Тэорыя пазітроннага мозгу развіваецца, мадэлі яго ўсё больш ускладняюцца, а паралельна ствараюцца ўсё больш надзейныя сістэмы абароны, разлічаныя на тое, каб у любой сітуацыі супрацьдзейныя фактары не ўраўнаважваліся, пакідаючы магчымасць для нейкага дзеяння, якое можна было б вытлумачыць як выкананне першага закона. Такім чынам спапяліць мозг робата немагчыма. Вы гэта хочаце сказаць, але тады што адбылося з Джандерам? Не, гэтага я сказаць не хачу. Усё больш надзейныя сістэмы, пра якія я гавару, абсалютнай надзейнасці не гарантуюць і не могуць гарантаваць. Якім бы складаным і тонка мыслячым ні стаў мозг, заўсёды знойдзецца спосаб стварыць невырашальную супярэчнасць. Гэта матэматычная ісціна. Ніколі не ўдасца стварыць настолькі тонка мыслячы і абаронены мозг, каб звесці магчымасць супярэчнасці да нуля. Да вельмі малой ступені, так, але не да поўнага нуля. Аднак сістэмы настолькі набліжаюцца да нуля, што стварэнне умоў для разумовай замарозкі патрабуе найглыбейшага разумення канкрэтнага пазітроннага мозгу. А для гэтага неабходны вельмі разумны тэарэтык. Накшталт вас, доктар Фастолф? Накшталт мяне? А калі гаворка ідзе пра чалавекападобнага робата, дык ёсць толькі я адзін. Або наогул няма нікога, заўважыў Бейлі з цяжкаважнай іроніяй. Або наогул нікога. Вось менавіта, адказаў Фастолф, нібы не заўважыўшы іроніі. Чалавекападобныя робаты валодаюць мозгам, ды і цэлам, магу я дадаць, сфарміраванымі свядома паводле узору чалавечых. Пазітронны мозг – надзвычай тонкі механізм і натуральна ў пэўнай меры валодае далікатнасцю чалавечага мозгу. Як у чалавека можа адбыцца інсульт у выніку нейкага ўнутранага працэсу і без усялякага знешняга ўздзеяння, так і чалавекападобны мозг можа па чыстай выпадковасці міжвольнага дрэйфу пазітронаў упасці ў разумовую замарозку. Вы можаце давесці гэта, доктар Фастолф? Магу прадэманстраваць гэта матэматычна, але зусім не ўсе з тых, хто здольны разабрацца ў формулах, згодзяцца з ходам маіх разважанняў. У іх уключаны некаторыя мае меркаванні, якія не ўзгадняюцца з агульнапрынятымі палажэннямі робата-псіхалогіі. Наколькі верагодная самаадвольная разумовая замарозка? Калі ўзяць вялікую колькасць чалавекападобных робатаў, напрыклад, 100 000, то амаль напэўна ў аднаго з іх на працягу сярэдняга тэрміну жыцця аўрарыянца адбудзецца самаадвольная замарозка. Але адбыцца гэта можа і значна раней, вось як з Джандерам, хоць імавернасць будзе непараўнальна меншая. Паслухайце, доктар Фастолф, нават калі вы здолееце неабвержна давесці, што робат у прынцыпе можа пацярпець ад самаадвольнай замарозкі, адсюль яшчэ не вынікае, што менавіта гэта адбылося канкрэтна з Джандерам, канкрэтна ў гэты момант. Так, прызнаў Фастолф. Вы цалкам маеце рацыю.
вы найвялікшы эксперт у галіне робатапсіхалогіі, не можаце давесці, што Джандер стаў ахвярай менавіта такой выпадковасці. І зноў такі вы цалкам маеце рацыю. Дык як жа вы можаце патрабаваць гэтага ад мяне, калі я нічога не разумею ў робатапсіхалогіі? Але ж даводзіць нічога не трэба. Хіба недастаткова выказаць хітрамудрае меркаванне, якое пераканае шырокую публіку ў магчымасці самаадвольнай замарозкі. Напрыклад, я не ведаю. Вы ўпэўнены, што не ведаеце, доктар Фастолф? Рэзка спытаў Бэйлі. Як гэта? Я ж толькі што сказаў вам, што не ведаю. Дазвольце, я ўкажу вам на сёе-тое. Мяркую, аўрарыянцам у цэлым вядома, што я прыляцеў на планету, каб развязаць загадку. Было б цяжка прывесці мяне ў потай, улічваючы, што я зямлянін, а гэта аўрора. Бясспрэчна, і я не рабіў з гэтага ніякай таямніцы. Я параіўся са старшынёй заканадаўчага сходу і атрымаў ад яго дазвол прывесці вас сюды. Менавіта такім чынам мне ўдалося настаяць на адтэрміноўцы разбіральніцтва. Вам даюць магчымасць знайсці разгадку, перш чым я паўстану перад судом. Сумняваюся, што яны дадуць мне шмат часу. Дык я паўтару. Аўрарыянцы ў цэлым ведаюць, што я тут, і мяркую, дакладна ведаюць дзеля чаго. Каб разгадаць загадку смерці Джандера. Зразумела. Якая яшчэ магла быць прычына? І з той хвіліны, калі я падняўся на карабель, які даставіў мяне сюды, вы трымалі мяне пад пастаянным і няспынным наглядам засцярогі, што вашы ворагі паспрабуюць мяне прыбраць, бо лічаць, быццам я цудатворца, разгадаю загадку і забяспечу вам перамогу, нягледзячы на ўсе цяжкасці, якія стаяць перада мной. Баюся, што такая магчымасць не выключана. Дапусцім, нехта, хто не жадае, каб загадка была разгадана і вы выйшлі са становішча з гонарам, усё-ткі здолае мяне забіць. Ці не пойдзе гэта вам на карысць, доктар Фастолф? Бо людзі мяркуюць, быццам вашы ворагі меркавалі, што вы не вінаваты, а іначай навошта б ім спатрэбілася перашкаджаць расследаванню і забіваць мяне? Занадта складана, містер Бэйлі. Не выключаю, што пры ўменні вашу смерць можна было б выкарыстаць для такой мэты, але ж гэтага не адбудзецца. Вы надзейна абаронены, і вас не заб'юць. Але навошта абараняць мяне, доктар Фастолф? Чаму не дазволіць, каб яны мяне забілі і не выкарыстаць маю смерць дзеля сваёй перамогі? Таму што я аддаю перавагу, каб вы засталіся жывы і здолелі неабвержна давесці маю невінаватасць. Але ж вы ведаеце, што давесці вашу невінаватасць не ў маіх сілах, запярэчыў Бэйлі. А раптам у вас дастаткова спанукальных прычын. Ад таго, здолееце вы ці не, залежыць дабрабыт зямлі, а таксама паводле вашых слоў ваша ўласная кар'ера. Што толку са спанукальных прычын? Калі вы запатрабуеце, каб я замахаў рукамі і паляцеў, растлумачыўшы, што ў выпадку няўдачы я памру пад катаваннем, а зямля будзе ўзарвана і ўсё яе насельніцтва знішчана, у мяне будуць надзвычай важкія прычыны ўзмахнуць рукамі і паляцець. Але ўсё роўна я не палячу. Я ведаю, што шансы невялікія, сказаў Фастолф няўпэўнена. Вы ведаеце, што яны роўныя нулю, раз'юшана ўсклікнуў Бэйлі. І што выратаваць вас можа толькі мая смерць. У такім выпадку для мяне няма ратунку, таму што я клапачуся, каб мае ворагі да вас не дабраліся. Але самі вы можаце да мяне дабрацца. Што? Мне прыйшла думка, доктар Фастолф, што вы то цалкам можаце мяне забіць такім чынам, каб забойства прыпісалі вашым ворагам. Тады вы выкарыстаеце маю смерць супраць іх. Дзеля гэтага вы і запатрабавалі мяне на аўрору. Секунду Фастолф глядзеў на Бэйлі з неўразуменнем. Потым ад раптоўнага шалёнага гневу яго твар пачырванеў і люта скрывіўся. Схапіўшы са стала камбісудак, ён замахнуўся, гатовы шпурнуць яго ў Бэйлі. А Бэйлі, захоплены знянацку, толькі ў жаху прыціснуўся да спінкі крэсла. Раздзел 5. Даніл і Жыскар. Як не хуткія былі рухі Фастолфа, Даніл аказаўся хутчэйшым. Бэйлі, які забыўся пра прысутнасць робатаў, убачыў і пачуў нешта імклівае, цьмянае, а затым побач з Фастолфам Даніла. Трымаючы ў руцэ судок, робат гаварыў: «Спадзяюся, доктар Фастолф, я не прычыніў вам шкоды».
Як у сне Бейлі выявіў, што з другога боку ад Фастолфа за 2 крокі стаіць жыскар. А 4 робаты пакінулі свае нішы і апынуліся амаль ля абедзеннага стала. Валасы Фастолфа былі растрапаныя. Ён сказаў з крыху перарывістай інтанацыяй: «Не, Даніл, ты цудоўна справіўся». Ён дадаў гучней: «Вы ўсе цудоўна справіліся, але памятайце, ніякіх прамаруджванняў, нават калі гэта тычыцца мяне». Ён засмяяўся і зноў сеў, правеўшы рукой па валасах. «Прабачце, містер Бейлі», — сказаў ён, «але мне падалося, што нагляднае паказанне будзе больш пераканаўчым за любыя мае словы». Бейлі, чый імгненны жах быў чыста рэфлекторным, расшпіліў каўнерык і адказаў з лёгкай хрыпаткаю ў голасе: «Баюся, я чакаў слоў, але згаджаюся, што паказанне выйшла вельмі пераканаўчае. Рады, што Даніл знаходзіўся дастаткова блізка, каб вас абязброіць. Яны ўсе былі дастаткова блізка, каб абязброіць мяне, але Даніл быў бліжэй і дабраўся да мяне першы, так хутка, што амаль не ўжыў сілы. Стой ён далей, яму, магчыма, давялося б вывіхнуць мне руку ці нават аглушыць мяне. І ён зайшоў бы так далёка. «Містер Бейлі», — сказаў Фастолф, «я аддаў загад абараняць вас, а аддаваць загады я ўмею. Яны без ваганняў выратавалі б вас, нават калі б гэта значыла прычыніць шкоду мне. Само сабою, яны пастараліся б, як Даніл. Каб шкода аказалася мінімальнай, ён прычыніў шкоду толькі маёй годнасці і прычосцы. Ну і пальцы ў мяне паколвае». Фастолф засмучана паварушыў імі. Бейлі глыбока ўздыхнуў, стараючыся ачумацца пасля секунднай разгубленасці, і спытаў: «Хіба Даніл не стаў бы абараняць мяне нават без вашага спецыяльнага загаду? Само сабою, у яго не было б выбару. Аднак не думайце, быццам рэакцыя робата. Гэта проста так ці не, уверх ці ўніз, наперад ці назад. Гэта вельмі распаўсюджаная памылка. Пытанне ў хуткасці рэакцыі. Свае загады адносна вас я сфармуляваў такім чынам, што патэнцыял, закладзены ва ўсіх робатах майго дома, у тым ліку ў Даніла, павысіўся далёка за нармальны ўзровень, да максімальнага ў межах разумнага, наколькі я мог гэта забяспечыць. Таму рэакцыя на выразную пагрозу вам практычна імгненная. Я ведаў гэта, і таму мог дазволіць сабе напасці на вас з усёй даступнай мне хуткасцю, бо трэба было як мага больш яскрава паказаць вам, што любы мой напад будзе прадухілены. Безумоўна, але дзякую я вам усё ж такі не скажу. Я абсалютна ўпэўнены ў сваіх робатах, а ў Даніле асабліва. Хаця, праўда, я з некаторым спазненнем скеміў, што не выпусці я судок адразу, Даніл супраць сваёй волі ці эквіваленту волі ў робатаў мог бы зламаць мне руку. Мне здаецца, было неразумна падвяргаць сябе такой рызыцы, сказаў Бейлі. Мне таксама так здаецца, заднім чыслом. А вось, калі б вы падрыхтаваліся швырнуць у мяне судок, Даніл адразу вам перашкодзіў бы, але не зусім з той жа хуткасцю, бо адмысловых загадаў пра маю бяспеку не атрымліваў. Спадзяюся, ён здолеў бы мяне выратаваць, але абсалютнай упэўненасці ў мяне няма, і бадай я аддаю перавагу гэтага не правяраць. Фастолф весела ўсміхнуўся. Ну а калі на дом скінуць з той ці іншай паветранай машыны якую-небудзь выбуховую прыладу? Спытаў Бейлі. Ці калі б мы падпалі пад удар гама-прамяня з суседняга ўзгорка. Мае робаты не гарантыя абсалютнай абароны, але тут на Аўроры падобныя тэрарыстычныя замахі надзвычай малаверагодныя. Мяркую, з-за іх нам хвалявацца не варта. Згодзен. Сказаць праўду, я сур'ёзна не думаў, доктар Фастолф, што вы небяспечны для мяне, але мне трэба было цалкам выключыць такую магчымасць, перш чым ісці далей. Цяпер мы можам працягваць. Так, вядома, сказаў Фастолф. Гэты вельмі драматычны эпізод не зняў галоўнай праблемы. Як даказаць, што разумовая замарозка Джандера была самаадвольнай і выпадковай. Але Бейлі цяпер цалкам усведамляў прысутнасць Даніла і, павярнуўшыся да яго, спытаў з трывогай. Даніл, табе непрыемна, што мы абмяркоўваем гэтую праблему. Даніл, які тым часам паставіў камбісудак на самы далёкі са сталоў, адказаў. Партнёр Элайдж, я аддаў бы перавагу, каб былы сябар Джандер функцыянаваў як раней. Але раз гэта не так, і раз яго функцыянальнасць аднавіць немагчыма,
то важна прыняць меры, каб падобныя выпадкі ў будучыні не паўтараліся. Паколькі дадзенае абмеркаванне мае менавіта такую мэту, яно мне больш прыемнае, чым непрыемнае. Каб скончыць з гэтым канчаткова. Даніл, ты лічыш, што за гібель твайбылога таварыша, робата Джандера, адказнасць нясе доктар Фастолф? Вы прабачце маё пытанне, доктар Фастолф? Той адабральна кіўнуў, і Даніл сказаў. Доктар Фастолф заявіў, што ён тут ні пры чым. Значыць, гэта так. І ў цябе няма ніякіх сумневаў, Даніл? Ніякіх, партнёр Элайдж. Фастолфа гэта нібы пазабавіла. Вы ж дапытваеце робата, містер Бейлі. Я гэта ведаю, але Даніла я ўспрымаю не зусім як робата, а таму і спытаў. Ніводная следчая камісія не прыме яго адказы да ўвагі. Яго пазітронныя патэнцыялы змушаюць Даніла верыць мне. Але я ж не камісія, доктар Фастолф, і разграбаю завалы. Вернемся да зыходнай пазіцыі. Альбо вы спапялілі мозг Джандера, альбо гэта была выпадковасць. Вы запэўнілі мяне, што такая выпадковасць недаказальная, а таму ў мяне застаецца адзіны выхад – абвергнуць вашу датычнасць. Іншымі словамі, калі я змагу прадэманстраваць, што ў вас не было магчымасці забіць Джандера, адзінай альтэрнатывай застанецца выпадковасць. І як жа вы гэта прадэманструеце? Пытанне стаіць пра сродкі, зручны выпадак і матыў. Сродак забіць Джандера ў вас быў. Тэарэтычная аснашчанасць, якая дазваляе паставіць яго перад такой дылемай, што разумовы паралюш быў бы непазбежным. Але ці быў у вас зручны выпадак? Джандер належаў вам у тым сэнсе, што вы разлічылі яго мазгавыя сувязі і назіралі за яго вырабам, але ці знаходзіўся ён у вашым валоданні ў момант паралюшу? Уласна кажучы, не. Ён знаходзіўся ў валоданні іншай асобы. Як доўга? Каля 8 месяцаў. Гэта значыць крыху больш за вашы 6. Цікава. Вы былі з ім ці дзе-небудзь паблізу ў момант яго гібелі. Маглі неяк дабрацца да яго. Гэта, значыць, ці не можам мы даказаць, што вы знаходзіліся на такой адлегласці ад яго і настолькі былі пазбаўлены ўсялякай сувязі з ім, што ніяк не маглі быць датычнымі да яго гібелі ў той момант, калі яна, як мяркуецца, адбылася. Баюся, што не, адказаў Фастолф. Яго гібель магла адбыцца на працягу дастаткова вялікага адрэзка часу. З робатам пасля гібелі не адбываецца нічога аналагічнага скасцяненню ці раскладанню, працэсам, якія дазваляюць дакладна ўстанавіць час смерці чалавека. І мы можам сказаць толькі. Вядома, што ў такі-то момант Джандер яшчэ функцыянаваў, а ў такі-то момант ужо не функцыянаваў. Паміж гэтымі двума момантамі прамежак каля 8 гадзін. Поўнага алібі на ўвесь гэты адрэзак часу ў мяне няма. Ніякага. А чым вы займаліся ў гэтыя гадзіны, доктар Фастолф? Я быў тут у сябе. Але вашы робаты, вядома, ведаюць, што вы былі тут і могуць засведчыць. Ведаць яны, безумоўна, ведаюць, але юрыдычна іх сведчанні нічога не вартыя, а ў той дзень Фаня з'ехала па сваіх справах. Так, дарэчы. Фаня таксама спецыялістка ў робатапсіхалогіі. Фастолф дазволіў сабе іранічную усмешку. Пра робатапсіхалогію яна ведае менш за вас. Да таго ж, усё гэта ані найменшай важнасці не мае. Як так? Цярплівасць Фастолфа відавочна вычарпалася. Мой дарагі містер Бейлі, гаворка ж ідзе не пра прамы фізічны напад на кшталт маёй нядаўняй атакі на вас. Тое, што адбылося з Джандерам, не патрабавала маёй фізічнай прысутнасці. Наогул, Джандер знаходзіўся адносна недалёка адсюль, але з такім жа поспехам мог бы знаходзіцца ў іншым паўшар'і. Я ж мог выклікаць яго па перамоўнай прыладзе і, маніпулюючы распараджэннямі і яго рэакцыяй на іх, давесці яго да разумовага паралюшу. І часу на гэта спатрэбілася б няшмат. Такім чынам, перабіў Бейлі, гэта кароткі працэс, і хтосьці мог бы выпадкова атрымаць фатальны вынік, хаця меў на ўвазе штосьці зусім іншае. Не, адсек Фастолф. Аўроры дзеля зямлянін, дайце ж не сказаць. Я ўжо растлумачыў вам, што так быць не магло. Працэс давядзення Джандера да паралюшу быў бы доўгім, складаным і хітрым, які патрабуе найглыбейшага разумення і кемлівасці. І ніхто не мог бы атрымаць такі вынік выпадкова.
Хіба што яму папярэднічаў бы доўгі шэраг неверагодных супадзенняў і выпадковасцяў. Самаадвольны паралюш усё ж такі значна больш верагодны ў параўнанні з выпадковым следаваннем, такім звышскладаным шляхам, і я даказаў бы гэта матэматычна, калі б мае формулы прымаліся да ўвагі. Але вось калі б я хацеў выклікаць паралюш, то паступова на працягу тыдняў, месяцаў, нават гадоў, старанна суразмяраючы змены і рэакцыі, давёў бы Джандера да крытычнай кропкі. І ні разу на працягу гэтага працэсу не з'явілася б ніякіх прыкмет, што ён знаходзіцца на мяжы гібелі. Вось як вы ў цемры можаце крок за крокам набліжацца да прорвы, да апошняга моманту, адчуваючы пад нагамі цвёрдую глебу. Калі ж я давёў бы яго да мяжы, да краю прорвы, дастаткова было б аднаго майго слова, каб пакончыць з ім. Гэты апошні крок заняў бы толькі імгненне, разумееце? Бэйлі сціснуў губы. Які сэнс хаваць расчараванне? Карацей кажучы, зручны выпадак у вас быў. Не толькі ў мяне, а ў любога жыхара ці жыхаркі Аўроры пры ўмове, што ён ці яна валодае неабходнымі якасцямі. Але якасці гэтыя ёсць толькі ў вас. Баюся, што так. Такім чынам застаецца толькі матыў. І вось тут мы можам дасягнуць поспеху. Гэтыя чалавекападобныя робаты вашы. Яны створаны на падставе вашай тэорыі, і вы ўдзельнічалі ва ўсіх стадыях іх канструявання, хай нават займаўся імі доктар Сартан. Яны існуюць дзякуючы вам, і толькі дзякуючы вам. Вы назвалі Даніла сваім першынцам. Яны вашы стварэнні, вашы дзеці, ваш дар чалавецтву, ваша заяўка на неўміручасць. Бэйлі даў волю сваёй фантазіі, на імкненне ўявіўшы, быццам выступае перад следчай камісіяй. Дык навошта у імя ўсяго святога? Ці, калі хочаце ў імя Аўроры, вам спатрэбілася перакрэсліць сваю працу. З якой прычыны вы знішчылі б жыццё, якое стварылі коштам неверагоднай затраты разумовых сіл? Фастолф усміхнуўся. Але, містер Бэйлі, вы ж нічога ў гэтым не разумееце. Дык чаму вы лічыце маю тэорыю плёнам неверагоднай затраты разумовых сіл? Бо гэта магла быць проста вельмі сумная экстрапаляцыя нейкага вельмі нуднага ўраўнення, якую мог бы зрабіць хто заўгодна. І проста я першы вырашыў паныць. Не думаю, адказаў Бэйлі, стараючыся вярнуцца да больш спакойнага тону. Калі ніхто, акрамя вас, не здольны зразумець чалавекападобны мозг настолькі, каб яго знішчыць, то не сумняваюся, што толькі вы разумееце яго настолькі, каб яго стварыць. Вы будзеце гэта адмаўляць, Фастолф пахітаў галавой, не буду. Аднак, містер Бэйлі, такім змрочным яго твар стаў упершыню з моманту іх сустрэчы, ваш дбайны аналіз толькі пагоршыў наша становішча. Мы ўжо ўстанавілі, што сродак для забойства і зручны выпадак яго ўчыніць былі толькі ў мяне. Але воляй лёсу ў мяне ёсць і матыў. Самы важкі матыў у свеце. І маім ворагам гэта вядома. Дык як жа, у імя ўсяго святога, ці перафразуючы вас у імя зямлі, мы здолеем даказаць, што я яго не ўчыняў. Бэйлі шалёна насупіўся. Ён хутка адышоў, кіруючыся ў кут, нібы ў пошуках сцэн, што замыкаюць, але раптоўна абярнуўся і сказаў рэзка. «Доктар Фастолф, па-мойму, вам падабаецца агаломшваць мяне». «Зусім не». Фастолф паціснуў плячыма. «Я проста абмалёўваю вам праблему такой, якая яна ў рэальнасці». Небарака Джандер прыняў роба смерць за капрызу пазітроннага дрейфу. Паколькі я не меў дае ніякага дачынення, дык магло быць толькі гэта, я перакананы. Аднак больш ніхто не можа безагаворачна прызнаць мяне невінаватым, а ўсе ўскосныя улікі паказваюць на мяне. І трэба глядзець праўдзе ў вочы, вырашаючы, ці можам мы нешта зрабіць, а калі можам, дык што? Добра. У такім выпадку разгледзім ваш матыў. Магчыма, ён зусім не такі важкі, як здаецца вам. Наўрад ці, містер Бэйлі. Я ж не дурань. Але вы і не суддзя сабе і сваім пабуджальным матывам. Як правіла, людзі не надта здольныя судзіць пра сябе і свае ўчынкі. Не выключана, што з нейкай прычыны вы сябе драматызуеце? Не думаю. Ну дык, растлумачце мне свой матыў. У чым ён заключаецца? Кажыце. Не спяшайцеся, містер Бэйлі. Гэта не так проста. Ці не выйдзеце вы са мной вонкі? Бэйлі хутка зірнуў на акно. Выйсці ў звонку? Сонца апусцілася ніжэй, і святло яго ярчэй напаўняла сталовую.
Бейлі замяўся, а потым сказаў гучней, чым варта было. Так, з задавальненнем. Выдатна, адгукнуўся Фастолф і дадаў сяброўскі. Але ці не хочаце вы спачатку зазірнуць у асабістую? Бейлі прыкінуў. Ніякай патрэбы ён не адчуваў, але як ведаць, што чакае яго ўзвонку? Ці доўга яны там застануцца і якія там ёсць выгоды? Галоўнае ж, ён не ведае звычаяў аўрарыянцаў, а ў фільмакнігах, якія ён прагледзеў на караблі, пра гэты бок іхняга жыцця, наколькі яму помнілася, не было нічога. Мабыць, бяспечней паследаваць намёку гаспадара дома. «Дзякуй», — сказаў ён, — «калі можна». Фастолф кіўнуў і распарадзіўся. «Даніл, правядзі містера Бейлі ў асабістую для гасцей». «Партнёр Элайдж», — сказаў Даніл, — «вось сюды». Калі яны выйшлі ў суседні пакой, Бейлі сказаў: «Мне вельмі шкада, Даніл, што ты не браў удзелу ў маёй размове з доктарам Фастолфам. Так не належыць, партнёр Элайдж. Калі вы задалі мне прамое пытанне, я адказаў, але стаць удзельнікам размовы мяне не запрасілі. Я б запрасіў, Даніл, але я тут госць і падумаў, што было б не тактоўна ўзяць ініцыятыву на сябе. Я разумею. Вось асабістае для гасцей, партнёр Элайдж. Калі памяшканне свабоднае, дзверы адчыняцца, калі вы дакранецеся да іх у любым месцы». Але Бейлі не ўвайшоў, ён задумаўся, а потым спытаў: «Але калі б цябе запрасілі удзельнічаць у размове, Даніл, ты сказаў бы што-небудзь? Зрабіў бы якую-небудзь заўвагу? Я хацеў бы даведацца тваю думку, дружа мой». Даніл сказаў са звычайнай сур'ёзнасцю: «Мне хацелася б сказаць, што сцвярджэнне доктара Фастолфа, быццам у яго быў важкі матыў вывесці Джандера са строю, было для мяне поўнай нечаканасцю. Я не ведаю, у чым заключаецца гэты матыў. Але што б ён вам не сказаў пра гэта, вы маглі б спытаць у яго, чаму той жа матыў не пабудзіць яго падвергнуць разумоваму замарожванню мяне. Калі нехта верыць, што ў яго была пабуджальная прычына вывесці са строю Джандера, чаму тая ж прычына не адносіцца да мяне? Мне цікава гэта даведацца». Бейлі пільна паглядзеў на Даніла, машынальна стараючыся прачытаць выраз твару, які заўсёды знаходзіўся пад жорсткім кантролем, і сказаў: «Ты адчуваеш трывогу, Даніл. Ты адчуваеш, што Фастолф табе пагражае». «Трэці закон патрабуе, каб я бярог сваё існаванне», — сказаў Даніл. «Аднак я не стаў бы абараняцца, калі б доктар Фастолф або любы іншы чалавек абгрунтавана вырашыў, што яго трэба спыніць. Такі другі закон. Але я ведаю, што уяўляю вялікую каштоўнасць і з пункту гледжання укладзеных у мяне матэрыялаў, працы і часу, і ў навуковым сэнсе. Таму спатрабілася б пераканаць мяне ў важкасці прычын, якія патрабуюць, каб маё існаванне было спынена. Доктар Фастолф ні разу, партнёр Элайдж, не казаў мне нічога, што паказвала б, што ён думае пра падобнае. Я не веру, што ён нават аддалена памышляе пра тое, каб скончыць маё існаванне, або што такая думка прыходзіла яму адносна Джандера. Існаванне Джандера, відаць, спыніў выпадковы пазітронны дрейф, як ён, магчыма, калі-небудзь спыніць і маё. Ва сусветцы заўсёды прысутнічае элемент выпадковасці. Ты сцвярджаеш гэта, Фастолф сцвярджае гэта, і я веру, што так і было. Цяжкасць у тым, каб пераканаць большасць людзей пагадзіцца з намі». Ён змрочна паглядзеў на дзверы асабістай. «Ты ўвайдзеш са мной, Даніл». Па твары Даніла слізганула нешта, што адпавядала вясёлай усмешцы. «Вельмі лясціць, партнёр Элайдж, калі цябе настолькі прымаюць за чалавека. Гэтых патрэб у мяне, натуральна, не існуе». «Натуральна. Але ўсё роўна ты можаш увайсці. Уваходзіць мне не належыць. Не прынята, каб робаты ўваходзілі ў асабістую. Абстаноўка такога памяшкання чыста чалавечая, а да таго ж гэта аднамесная асабістая. Аднамесная». Бейлі быў непрыемна ўражаны, але ўпараўся са сваімі пачуццямі. Іншыя светы, іншыя звычаі. І пра гэты звычай у фільмакнігах, здаецца, не згадвалася. Ён сказаў: «Ах, вось што ты меў на ўвазе, калі казаў, што дзверы адчыняцца, толькі калі там не занята. Ну а калі занята, як будзе тады? Тады дотык звонку дзверы не адчыніць. Вашы асабістыя працэдуры цалкам абаронены. Натуральна, дотык знутры іх адчыніць. Ну а калі наведнік страціць прытомнасць,
знаходзячыся там. Калі з ім здарыцца інсульт або інфаркт, і ён не зможа дакрануцца да дзвярэй знутры. Атрымліваецца, што ніхто не зможа ўвайсці, каб дапамагчы яму. Калі паўстане такая неабходнасць, ёсць аварыйныя спосабы адчыніць дзверы. Ён устрывожана дадаў: «Вам здаецца, што нешта падобнае можа адбыцца? Вядома, не. Я проста пацікавіўся. Я буду стаяць ля самых дзвярэй», — сказаў Даніл з непакоем. «Калі я пачую ваш голас, партнёр Элайдж, то адразу прыму меры. Ну, гэта наўрад ці спатрэбіцца». Бэйлі нядбайным жэстам ледзь дакрануўся да дзвярэй, і яны адразу адчыніліся. Ён пачакаў, правяраючы, зачыняцца яны ці не. Дзверы заставаліся адчыненымі, але ледзь ён увайшоў, як яны зачыніліся. Пакуль ён глядзеў у дзверы, асабістае здавалася строга функцыянальным памяшканнем. Ракавіна, кабінка, відавочна з душам, ванна, празрысты экран на завесах, за якім віднелася сядзенне, хутчэй за ўсё ўнітаз. І яшчэ нейкія прыстасаванні, прызначэнне якіх ён не ведаў. Магчыма, тыя ці іншыя туалетныя прыналежнасці. Але нічога добра ён разгледзець не паспеў, бо праз імгненне абстаноўка знікла, і яму заставалася гадаць, ці сапраўды ён бачыў ракавіну, ванну і іншае, ці яму падалося, таму што ён чакаў іх убачыць. Ледзь дзверы зачыніліся, на момант настала поўная цемра, бо памяшканне было без вокнаў, потым святло ўспыхнула, але вакол усё стала іншым. Святло было сонечнае, а ён знаходзіўся ўзвонку. Ці так здавалася? Адкрытае неба над галавой за блокамі, якія праплывалі настолькі сіметрычна, што выглядалі відавочна нерэальнымі. А па баках прасціраліся зараснікі траў, якія калыхаліся столь жа ўпарадкавана. Бэйлі адчуў знаёмы камяк у горле, які ўставаў там кожны раз, калі ён бываў узвонку. Але цяпер ён не ўзвонку. Ён увайшоў у памяшканне без вокнаў. Такім чынам гэта зрокавая ілюзія. Ён павольна зашаркаў па падлозе, гледзячы проста перад сабой. Выцягнуў рукі наперад. Павольна, напружваючы зрок. Яго пальцы дакрануліся да гладкай сцяны. Ён правёў далонямі па яе гладкасці ўправа і ўлева. І дакрануўся да таго, што з-за дзвярэй здалося яму ракавінай. Абмацваючы ее, ён скрозь асляпляльнае святло разгледзеў цьмяныя абрысы, намацаў кран. Але вада не пацякла. Правёў далонню да яго асновы, але не выявіў ніякага эквіваленту ручак, якія рэгулююць струмень. Затое намацаў на сцяне шурпаты авал і злёгку націснуў на яго, правяраючы. Тут жа травы, якія прасціраліся далёка за плоскасць, якую яго пальцы вызначылі як сцяну, рассунуліся, прапускаючы паток вады, і яна з гучным плёскатам палілася з вышыні да яго ног. Бэйлі ў паніцы адскочыў, але вада знікала, не кранаючы яго ног. Яна працягвала ліцца, але не дасягала падлогі. Ён падставіў пад яе далонь. Не вада, а гульня святла. Далонь засталася сухой, ён нічога не адчуў. Але вочы упарта працягвалі бачыць ваду. Ён правёў рукой па струмені ўверх, і тут адчуў ваду. Яна струменьчыкам цякла з крана і была халоднай. Яго пальцы зноў намацалі авал, і, эксперыментуючы, ён пачаў націскаць на яго ў розных месцах. Тэмпература хутка змянялася, і ён устанавіў, дзе менавіта варта націснуць, каб вада была цёплай. Мыла ён не знайшоў і неахвотна прыняўся цэрці ненамыленыя рукі адна аб адну пад, як здавалася, струменем крыніцы, якая павінна была б абліваць яго з галавы да ног, але не абліла. Тут вада стала мыльнай. Ці то апарат чытаў яго думкі, ці то, што было больш верагодна, зрэагаваў на паціранне рук, а крыніца, якую ён бачыў і не бачыў, раптам запынілася. Усё з той жа неахвотай ён нагнуўся над ракавінай і абцёр мыльнай вадой твар, адчуваючы пад далонямі колкую шчацінне. Але атрымаць прыналежнасці для галення без тлумачэння, як гэта зрабіць, ён не мог. Ён скончыў умывацца, але працягваў бездапаможна трымаць рукі пад струменем. Як спыніць падачу мыла? Марнае пытанне. Відавочна, дастаткова было таго, што яго рукі перасталі цэрціся аб яго твар і адна аб адну. Вада перастала быць мыльнай і змыла пену з яго рук. Ён апаласнуў твар, стараючыся не кранаць скуры. І моцна намачыў кашулю, бо нічога не бачыў і з незвычкі быў вельмі няўклюдны. Ручнікі? Сурветкі? Ён пасунуўся назад, зажмурыўшыся і выцягнуўшы шыю наперад,
каб вада, якая сцякала з твару, больш на вопратку не трапляла. Відавочна, крок назад стаў сігналам, бо ён адчуў на твары цёплы струмень паветра, а потым падставіў пад яго і рукі. Камяк у горле даўно знік пад уплывам раздражнення. Ён разумеў, што асабістыя на кожнай планеце павінны валодаць сваімі асаблівасцямі, але ствараць у асабістай ілюзію звонку – гэта ўжо занадта. На зямлі асабістае ўяўляла сабой прасторнае памяшканне для людзей аднаго полу, забяспечанае зачыненымі кабінкамі, якія адпіраліся асабістым ключом. На саларый у асабістую ішлі па вузкім калідоры, прыбудаваным да сцяны дома. Быццам саларыяне спадзяваліся стварыць уражанне, што памяшканне гэтае да дома дачынення не мае. Аднак на абедзвюх планетах, нягледзячы на ўсе іх каласальныя адрозненні, асабістыя былі абсталяваныя строга функцыянальна, і ў іх нельга было пераблытаць прызначэнне прадметаў. Дык навошта на аўроры старанна маскіруюць абстаноўку асабістай складанай ілюзіяй сельскай мясцовасці? Ну, ва ўсякім разе злосць не пакінула месца для перажыванняў з-за таго, што ён быццам бы апынуўся ў звонку. Бэйлі ступіў туды, дзе бачыў празрысты экран, але памыліўся ў выбары кірунку і адшукаў яго, павольна прабіраючыся ўздоўж сцяны навобмацак і ўдараючыся аб нябачныя выступы. Урэшце рэшт, ён памачыўся ў ілюзію невялікага сажалкі, паверхня якога не пайшла кругамі ад яго струменя. Калені сказалі яму, што ён цэліцца ў цэнтр таго, што палічыў урыналам. А калі гэта зусім не ўрынал, ці ён прамахваецца, то віна не яго. Затым ён хацеў быў зноў адшукаць ракавіну і апаласнуць рукі, але перадумаў. Зноў шукаць, зноў гэты падробны вадаспад. Няўжо. Ён прыняўся навобмацак шукаць уваходныя дзверы, але выявіў, што знайшоў іх толькі калі яны адчыніліся ад яго дотыку. Святло ўнутры адразу згасла, і ён выйшаў на нармальнае рэальнае святло дня. Побач з Данілам стаялі Фастолф і Жыскар. «Вы прабылі там амаль 20 хвілін», – паведаміў Фастолф. «Мы ўжо пачалі непакоіцца». Бэйлі захлынула гарачая хваля гневу. «Мне заміналі вашы дурныя відэаілюзіі», – сказаў ён, моцна трымаючы сябе ў руках. Фастолф выцягнуў вусны, і яго бровы ўзняліся ў маўклівым здзіўленні. Ён сказаў: «Адразу за дзвярыма ёсць кантакт, які рэгулюе відэаілюзіі. Іх можна зрабіць празрыстымі, каб бачыць абстаноўку або адключыць зусім». «Мяне не папярэдзілі. І ўсе асабістыя ў вас такія?» «Не», – адказаў Фастолф. «Асабістыя на аўроры часта абсталяваны для ілюзій, але ў залежнасці ад індывідуальных густаў. Мне падабаецца ілюзія прыроднай зеляніны, і час ад часу я мяняю некаторыя дэталі. Бо ўсё прыядаецца, вы разумееце. Некаторыя людзі замаўляюць эратычныя ілюзіі, але мяне яны не вабяць. Памяшканні абсалютна стандартныя, і арыентавацца ў іх лёгка. Не цяжэй, чым у сябе ў спальні, калі патушана святло. Але растлумачце, містер Бэйлі, чаму вы не выйшлі і не спыталі, што трэба рабіць?» «Таму што не захацеў», – адрэзаў Бэйлі. «Не буду хаваць, ілюзія выклікала ў мяне вялікае раздражненне, але я прыстасаваўся. Урэшце ў асабістую мяне прывёў Даніл, але ён не папярэдзіў мяне, нічога не растлумачыў. А калі б ён дзейнічаў без спецыяльных інструкцый, я, безумоўна, атрымаў бы ад яго падрабязныя тлумачэнні, бо ён павінен быў прадбачыць, што інакш мне будзе прычынена шкода. Такім чынам я мог толькі зрабіць выснову, што вы адмыслова распарадзіліся, каб ён мяне не папярэджваў. Але, вядома, зрабілі вы гэта не з любові да жартаў, а з нейкіх сур'ёзных меркаванняў. Так? Вы ж запрасілі мяне выйсці ў звонку, але ледзь я згадзіўся, як вы пацікавіліся, ці не хачу я скарыстацца асабістай. Я зрабіў выснову, што падвяргаюся дзеянню ілюзіі звонку, для праверкі. Ці вытрымаю я, ці ў паніцы выскачу вонкі. Ну што ж, я вытрымаў. Крыху змог, дзякую вам, але хутка высахну. «У вас ясная галава, містер Бэйлі», – сказаў Фастолф. «Прыношу прабачэнні за праверку і нязручнасці, якія прычыніў вам. Але я проста імкнуўся папярэдзіць, знайдзіць больш сур'ёзныя наступствы. Вы ўсё яшчэ хочаце прагуляцца са мной?» «Не толькі хачу, містер Фастолф, а настойваю». Яны пайшлі па калідоры, Даніл і Жыскар ішлі следам. «Спадзяюся, вы не супраць, што робаты будуць нас суправаджаць?»
спытаў Фастолф свецкім тонам. Аўрарыянцы ніколі не выходзяць з дому без суправаджэння хаця б аднаго робата, а я мушу настойваць, каб Даніл і Жыскар увесь час былі з вамі. Ён адчыніў дзверы, і Бэйлі сабраў усе сілы, каб вытрымаць сонечныя промні і ветер, не кажучы ўжо пра моцныя, незнаёмыя, іншапланетныя пахі аўрарыянскай зямлі. Фастолф адступіў у бок, а Жыскар прайшоў наперад, уважліва аглядаючыся. Было ясна, што ўсе яго органы пачуццяў напружаны. Ён азірнуўся, і Даніл, падышоўшы да яго, таксама зрабіў рэкагнасцыроўку. «Пачакаем, містер Бэйлі», – сказаў Фастолф. «Яны скажуць нам, калі, паводле іх высновы, мы зможам выйсці. А пакуль я скарыстаюся выпадкам яшчэ раз папрасіць прабачэння за подлы жарт, які згуляў з вамі ў асабістай. Але паверце, мы адразу ж даведаліся б, калі б вам стала блага, усе праявы вашай жыццядзейнасці рэгістраваліся. Я вельмі задаволены, хоць і не здзіўлены, што вы разгадалі маю задуму». Ён усміхнуўся і толькі з ледзьве прыкметнай затрымкай паклаў далонь на левае плячо Бэйлі і сяброўскі яго сціснуў. Бэйлі адказаў суха. «Вы, здаецца, забыліся яшчэ на адзін ваш подлы жарт, псеўдаспробу шпурнуць у мяне камбісудак. Калі вы дасце мне слова, што з гэтай хвіліны паміж намі ўсё будзе адкрыта і сумленна, я прызнаю, што вамі кіравала жаданне зрабіць як лепш. Дамовіліся?» «Ужо можна ісці?» – спытаў Бэйлі, назіраючы за Жыскарам і Данілам, якія тым часам прайшлі далей і з той жа напружанай засяроджанасцю павярнулі ў розныя бакі. «Пакуль яшчэ не. Яны абыдуць дом навакал. Даніл сказаў, што вы запрашалі яго зайсці з вамі ў асабістую. Вы не жартавалі?» «Не. Вядома, я ведаю, што яму гэта не патрэбна, але я асцерагаўся, што проста пакінуць яго стаяць было б няветліва. Пра тое, як належыць паводзіць сябе ў падобных выпадках на Аўроры, я паняцця не маю, хоць і шмат прачытаў пра грамадскія інстытуты Аўроры. Мне здаецца, аўрарыянцы не лічаць, што гэта заслугоўвае згадкі. Ды і нельга патрабаваць, каб у кнігах была зроблена спроба асвятліць прыезджым землянам гэтыя пытанні. Таму што земляне прыязджаюць да вас рэдка? Менавіта. Сутнасць, натуральна, у тым, што робаты не наведваюць асабістыя. Гэта адзінае месца, дзе людзі ад іх свабодныя. Відаць, існуе падсвядомае адчуванне, што ў пэўныя моманты і ў пэўных месцах трэба ад іх вызваляцца. Аднак, заўважыў Бэйлі, калі Даніл быў на зямлі ў сувязі са смерцю Сартана 3 гады таму, я паспрабаваў не пусціць яго ў камунальную асабістую, нагадваючы, што яму гэта не патрэбна, але ён усё ж настаяў і ўвайшоў. І зрабіў правільна. Яму тады былі дадзены найстражэйшыя інструкцыі ні ў чым не адрознівацца ад людзей. Вы памятаеце чаму. Але тут, на Аўроры, яны скончылі. Робаты накіраваліся да дзвярэй, і Даніл жэстам запрасіў іх выйсці, але Фастолф выцягнуў руку перад грудзьмі Бэйлі. «З вашага дазволу, містер Бэйлі, я выйду першым. Палічыцца няспешна да 100 і далучайцеся да нас», прамовіўшы ў голас 100. Бэйлі цвёрда пераступіў парог і пайшоў да Фастолфа. Мабыць, твар у яго быў занадта каменным, зубы сціснуты занадта моцна, а спіна выглядала занадта прамой. Ён агледзеўся. Прыкладна тое ж, што ён бачыў у асабістай. Магчыма, Фастолф узяў узорам свае ўласныя ўгоддзі. Усюды зеляніна, а ў адным месцы па схіле струменіўся ручай. Магчыма, штучны, але не ілюзорны. Вада была сапраўдная. Праходзячы міма, ён адчуў на твары пырскі, і ўсё было нейкім прыручаным. На зямлі звонку выглядала больш дзікім і велічна прыгожым, чым гэты пейзаж. Фастолф злёгку крануў пляча Бэйлі і паказаў рукой. «Пойдзем вунь туды, паглядзіце». І ён паказаў на шырокую лужайку, якая віднелася ў прасветцы паміж 2 дрэвамі. Упершыню Бэйлі адчуў працягласць прасторы, разгледзеў ля гарызонта нейкае жыллё, нізкае, шырокае і такога зялёнага колеру, што яно амаль зліваецца з навакольным пейзажам. «Гэта жылы раён», – растлумачыў Фастолф. Магчыма, вам прывыкламу да гіганцкіх вуляў зямлі ён такім не здаецца, але тым не менш мы знаходзімся ў аўрарыянскім горадзе Эас, адміністрацыйным цэнтры планеты. У ім жыве 20 000 чалавек,
І гэта самы буйны населены пункт не толькі на Аўроры, але і на ўсіх касмасветах. Колькасць насельніцтва Эаса роўная колькасці насельніцтва ўсёй Салярыі, з гонарам скончыў Фастолф. А робатаў колькі, доктар Фастолф? У гэтым раёне? Каля 100 000. У цэлым на планеце на кожнага чалавека у сярэднім прыпадае 50 робатаў, а не 10 000, як на Салярыі. Большая частка нашых робатаў занятая на нашых фермах, нашых рудніках і ў космасе. Уласна кажучы, у нас увесь час адчуваецца недахоп робатаў, асабліва хатніх. Большасці аўрарыянцаў даводзіцца абыходзіцца 2-3, а некаторым дык нават адным. Аднак мы не маем намеру ісці шляхам Салярыі. А ў якой колькасці аўрарыянцаў зусім няма хатніх робатаў? Такіх няма. Гэта не ў інтарэсах грамадства. Калі б мужчына ці жанчына з той ці іншай прычыны не маглі аплаціць робата, яму ці ёй быў бы прадастаўлены робат, аплачваны з грамадскіх сродкаў. Што адбудзецца з ростам насельніцтва? Вы дадасце робатаў? Фастолф пахітаў галавой. Колькасць насельніцтва не павялічваецца. Насельніцтва Аўроры роўнае 200 мільёнам, і лічба гэтая застаецца стабільнай ужо 300 гадоў. Лік гэты найбольш аптымальны. Але, вядома ж, вы чыталі пра гэта ў фільмакнігах. Так, пацвердзіў Бэйлі, але мне не верылася. Запэўніваю вас, гэта праўда. Такім чынам, у кожнага з нас ёсць дастаткова зямлі, дастаткова прасторы, дастаткова магчымасцяў адасобіцца і дастатковая доля сусветных рэсурсаў. Ні лішку насельніцтва, як на зямлі, ні недахопу яго, як на Салярыі. Ён узяў Бэйлі пад руку, каб яны маглі ісці далей. «Вы бачыце перад сабой», – працягваў Фастолф, – «прыручаны свет. Я запрасіў вас сюды, каб паказаць яго вам, містер Бэйлі. І ў ім няма нічога небяспечнага. Нейкая небяспека прысутнічае заўсёды, містер Бэйлі. У нас ёсць ураганы, горныя поўзні, землетрасенні, лавіны, буры, пара вулканаў. Няшчасныя выпадкі са смяротным зыходам таксама цалкам выключыць нельга. І застаюцца страсці злосных і зайздрослівых людзей, глупствы разумова няспелых, вар'яцтва недальнабачных. Аднак усё гэта другарадныя бяды, і яны не занадта ўплываюць на цывілізаваны спакой, які пануе ў нашым свеце. Фастолф, здавалася, задумаўся над сваімі словамі, а потым сказаў, уздыхнуўшы: «Я не магу жадаць, каб ён быў іншым, але ў мяне ёсць некаторыя «але». Мы прывезлі на Аўрору толькі тыя расліны і тых жывёл, якіх лічылі карыснымі ці дэкаратыўнымі, ці спалучаючымі гэтыя дзве якасці. Мы прыклалі ўсе сілы, каб знішчыць тое, што расцэньвалі як пустазелле, як шкодных жывёл ці паразітаў, або проста тых, што не адпавядаюць стандартам. Мы адабралі моцных, здаровых, прывабных людзей, зразумела, з нашага ўласнага пункту гледжання. Мы спрабавалі. Вы, на маю думку, усміхаецеся, містер Бэйлі. Але Бэйлі не усміхаўся. Просто яго скрывіліся вусны. «Не-не», – сказаў ён. «Чаму тут усміхацца? А чаму ж? Я не горш за вас разумею, што не магу лічыцца прывабным паводле аўрарыянскіх мерак. Бяда ў тым, што мы не можам 100% кантраляваць камбінацыі генаў і ўнутрымацачныя ўздзеянні. Цяпер зразумела, калі эктагенез становіцца ўсё больш распаўсюджаным, хоць я спадзяюся, ён ніколі не распаўсюдзіцца так, як на Салярыі, мяне ліквідавалі б на позняй стадыі эмбрыянальнага развіцця. У такім выпадку, доктар Фастолф, светы пазбавіліся б вялікага тэарэтыка робатапсіхалогіі. Абсалютна дакладна. Адказаў Фастолф без найменшага бачнага замяшання. Аднак светы пра гэта не даведаліся, ці няпраўда. Але як бы там ні было, мы імкнуліся стварыць вельмі просты, але абсалютна практычны экалагічны баланс, здаровы клімат, урадлівую глебу, а таксама па магчымасці раўнамернае размеркаванне рэсурсаў. Вынікам стаў свет, які вырабляе ўсё, у чым мы маем патрэбу і ў неабходных колькасцях. Свет, які, калі мне будзе дазволена выказацца фігуральна, лічыцца з нашымі патрэбамі. Сказаць вам, да якога ідэалу мы імкнуліся. «Прашу вас», – адказаў Бэйлі. «Мы працавалі, каб стварыць планету, якая, узятая цалкам, падпарадкоўвалася б 3 законам робататэхнікі. Яна не прычыняе шкоды чалавеку ні актыўна, ні пасіўна.
Яна робіць тое, чаго мы ад яе чакаем, калі толькі мы не штурхаем яе прычыняць шкоду людзям. І яна абараняе сябе, калі выключыць тыя моманты і тыя месцы гачныя. Калі і дзе яна павінна служыць нам ці ратаваць нас нават цаной прычынення шкоды сабе. Нідзе яшчэ, ні на зямлі, ні на іншых касмасветах няма такога набліжэння да ідэалу, як на аўроры. Земляне таксама імкнуліся да гэтага, смутна сказаў Бейлі. Але нас ужо было занадта многа, і мы ў дні нашага невуцтва прычынілі планеце такую шкоду, што цяпер ужо не ў стане выправіць. Але як жа эндэмічныя формы жыцця аўроры? Вы ж асвойвалі не мёртвую планету. Вы гэта ведаеце, сказаў Фастолф, раз вы прагледзелі фільмакнігі па нашай гісторыі. Калі мы прыбылі на аўрору, яна мела флору, фауну і азотакіслародную атмасферу. Гэта ж адносіцца і да ўсіх 50 касмасветаў. Цікава, што на ўсіх з іх жывыя арганізмы былі малалікімі і маларазнастайнымі. І за сваю планету яны трымаліся не занадта чепка. Мы авалодалі планетай, так бы мовіць, без барацьбы, а тое, што засталося ад эндэмікаў, захоўваецца ў нашых акварыумах, у нашых заапарках і некалькіх старанна падтрымліваемых запаведніках першабытнай прыроды. Мы, уласна, па-сапраўднаму не ведаем, чаму ўсе планеты, на якіх чалавек выяўляў жыццё, аказваліся такімі скупымі яго носьбітамі. Чаму толькі сама Зямля проста кішэла ўпартымі ўсімагчымымі відамі жыцця, што запаўнялі кожную экалагічную нішу, і чаму толькі на Зямлі з'явіўся розум. «Можа быць, гэта супадзенне», – сказаў Бейлі. «Вынік няпоўнага даследавання космасу. Занадта мала пакуль мы ведаем планет». «Згодны», – адгукнуўся Фастолф. «Гэта найбольш праўдападобнае тлумачэнне. Магчыма, дзесьці існуе такі ж складаны экалагічны баланс, як на Зямлі. Дзесьці можа існаваць разумнае жыццё і тэхналагічная цывілізацыя. Але ж жыццё і розум Зямлі распаўсюдзіліся на парсекі і парсекі ва ўсіх напрамках. Дык чаму ж тыя не выйшлі ў космас і чаму мы не сустрэліся? Гэта можа адбыцца ўжо заўтра. Як ведаць? Так, можа. І калі такая сустрэча непазбежная, тым больш прычын не чакаць, склаўшы рукі. А мы становімся ўсё пасіўнейшымі, містер Бейлі. Ні адзін касмасвет не быў асвоены за апошнія 2,5 стагоддзі. Нашы светы настолькі прыручаныя, настолькі цудоўныя, што мы не хочам іх пакідаць. Бачыце, гэты свет быў асвоены таму, што сама Зямля стала такой непрыемнай, што рызыка і небяспекі асваення новых пустых светаў выглядалі ў параўнанні куды пераважней. Да таго часу, калі склаліся нашы 50 светаў, апошняй была Салярыя, ні патрэбы, ні пабуджальных прычын рухацца далей не засталося. А сама Зямля адступіла ў свае падземныя сталёвыя пячоры. Усё. Канец. Вы гаворыце несур'ёзна. Калі мы застанемся такімі ж, спакойнымі, усім задаволенымі і застылымі. Не, я гавару зусім сур'ёзна. Чалавецтва павінна пашыраць свае межы, каб не захіраць. І адзін са спосабаў распаўсюджання ў космасе пастаяннае імкненне да іншых светаў. Калі мы адмовімся ад гэтага, якая-небудзь іншая цывілізацыя, што перажывае такі ж выбух, дабярэцца да нас, і мы не зможам супрацьстаяць яе дынамізму. Вы прадказваеце міжзоркавую вайну у стылі гіперхваляўкі? Не. Сумняваюся, што ў гэтым узнікне патрэба. Цывілізацыі, якая распаўсюджваецца ў космасе, наўрад ці спатрэбіцца жменька нашых светаў. Да таго ж, у інтэлектуальных адносінах яна, верагодна, дасягне такіх вышыняў, што ёй не спатрэбіцца дамагацца гегемоніі тут гвалтоўным шляхам. Аднак у асяроддзі больш энергічнай, больш дзёрзкай цывілізацыі мы сыдзем на нішто проста ў сіле параўнання. Мы загінем, усвядоміўшы, у што ператварыліся, які патэнцыял растрацілі дарма. Вядома, мы маглі б замяніць гэтую экспансію якой-небудзь іншай, напрыклад, навуковым узлётам ці ўздымам культуры. Баюся, аднак, што ўсе гэтыя экспансіі ўзаемазвязаны. Адмовіцца ад адной значыць адмовіцца ад усіх. І мы, безумоўна, сыходзім на нішто ва ўсім. Жывём занадта доўга, занадта цэнім камфорт. На Зямлі, сказаў Бейлі, мы лічым касмітаў усемагутнымі, поўнымі непахіснай упэўненасці ў сабе. Я проста не магу паверыць, што чую ад вас такое.
Ні ад аднаго іншага касміта вы гэтага і не пачуеце. Мае погляды не модныя. Многія палічаць іх абуральнымі, і аўрарыянцам я рэдка кажу што-небудзь падобнае, але проста заклікаю да новага імкнення ў космас і замоўчваю пра пагрозу катастрофы, якая непазбежна разразіцца, калі мы адмовімся ад далейшай каланізацыі. І хоць бы ў гэтым я дасягнуў поспеху, Аўрора сур'ёзна, нават з энтузіязмам, абдумвала пачатак новай эры даследаванняў і асваення. «Вы гаворыце гэта», – заўважыў Бэйлі, без асаблівага энтузіязму. «У чым справа? Проста мы падыходзім да матыву, які мог падштурхнуць мяне знішчыць Джэндэра Пенэла». Фастолф памаўчаў, страсянуў галавой і працягваў. «Мне б хацелася, містер Бэйлі, лепш разумець людзей. Я патраціў 6 дзесяткаў гадоў на вывучэнне тонкасцей пазітроннага мозгу і спадзяюся прысвяціць ім яшчэ 15-20. І за ўвесь гэты час я практычна не судакрануўся з праблемамі чалавечага мозгу, незлічона больш складанымі. Ці няма законаў для чалавека, аналагічных 3 законам для робатаў? Колькі іх? Як іх можна выразіць матэматычна? Я не ведаю. Аднак можа надысці дзень, калі нехта распрацуе законы чалавека і зможа прадказваць вялікія адрэзкі будучыні, ведаючы дакладна, што чакае чалавецтва, а не проста будуючы здагадкі, як я, ведаючы дакладна, як паляпшаць стан рэчаў, а не шнарыць у цемры. Часам я мару пра стварэнне матэматычнай навукі, якую назваў бы псіхагісторыяй, але ведаю, што мне гэта не ўдасца. Ды і нікому іншаму, баюся таксама. Ён замоўк, Бэйлі пачакаў, а потым сказаў мякка: «А ваш матыў знішчыць Джэндэра Пенэла, доктар Фастолф». Фастолф нібы не пачуў яго. Ва ўсякім выпадку ён нічога не адказаў і сказаў толькі: «Даніл і Жыскар зноў сігналяць, што небяспекі няма. Скажыце, містер Бэйлі, ці схільныя вы прайсці са мной яшчэ некаторую адлегласць?» «А куды?» – асцярожна спытаў Бэйлі. «Да суседняга дома. Вунь у тым напрамку праз лужок. Ці цяжка вам будзе ісці праз яго?» Бэйлі сціснуў вусны і паглядзеў, куды паказваў Фастолф. Ён нібы прымерваўся. «Па-мойму, я сцярплю і не прадбачу ніякіх ускладненняў». Жыскар, які знаходзіўся ў межах чутнасці, падышоў бліжэй. У сонечных промнях яго вочы не свяціліся. Яго голас быў пазбаўлены чалавечай эмацыянальнасці, але словы былі поўныя клапатлівасці. «Сэр, ці магу я нагадаць вам, што на шляху сюды вы адчулі сур'ёзнае недамаганне пры пасадцы?» Бэйлі павярнуўся да яго. Як бы ён не ставіўся да Даніла, як бы цыплыня ўспамінаў пра іх сумесную працу, не нейтралізавала яго стаўленне да робатаў наогул, да Жыскара гэта ўсё ніякага дачынення не мела. Гэтая больш прымітыўная мадэль дзейнічала на яго адштурхоўвальна. Ён паспрабаваў задушыць злосць і адказаў: «На борце карабля, хлопча, я быў неасцярожны, занадта паддаўшыся цікаўнасці. Я сутыкнуўся з тым, чаго раней ніколі не зазнаваў, і ў мяне не было часу прыстасавацца. А гэта зусім іншае. Сэр, ці адчуваеце вы цяпер непрыемныя пачуцці? Ці магу я даведацца пра гэта?» «Адчуваю ці не?» – цвёрда адказаў Бэйлі, напомніўшы сабе, што робат мусіць выконваць патрабаванні першага закона і спрабуючы быць ветлівым з кавалкам металу, які ў рэшце рэшт клапоціцца толькі пра яго, Бэйлі, дабрабыт. «Значення не мае. Я абавязаны выканаць свой абавязак, але не змагу гэтага зрабіць, калі буду хавацца ў закрытых памяшканнях». «Ваш абавязак?» – паўтарыў Жыскар так, нібы яго праграма гэтага слова не ўключала. Бэйлі хутка зірнуў на Фастолфа, але той стаяў спакойна і відавочна ўмешвацца не збіраўся. Здавалася, ён з абстрактнай цікавасцю узважвае рэакцыю робата дадзенага тыпу на новую сітуацыю і прымервае яе да ўзаемасувязяў, зменных і дыферэнцыяльных ураўненняў, зразумелых толькі яму. Ва ўсякім выпадку так падалося Бэйлі. Ён разлаваўся, што служыць ежай для падобных назіранняў, а таму сказаў залішне рэзкім тонам, як сам заўважыў: «Ты ведаеш, што такое абавязак? Тое, што належыць рабіць, сэр. Твой абавязак падпарадкоўвацца 3 законам. У людзей ёсць свае законы, як нядаўна згадаў доктар Фастолф, твой гаспадар, і яны павінны ім падпарадкоўвацца. Я мушу зрабіць тое, што мне даручана». «Гэта вельмі важна».
але выйсці на адкрытую прастору, калі вам не. Тым не менш, зрабіць гэта неабходна. Мой сын з часам, магчыма, адправіцца на планету, куды менш прыемную для жыцця, чым ваша, да канца дзён жыць у знешнім свеце. А калі б я здолеў вынесці гэта, я б адправіўся з ім. Але чаму вы хочаце гэта зрабіць? Я ўжо сказаў табе, што падпарадкоўваюся свайму абавязку. Сэр, я не магу не падпарадкавацца законам. А вы свайму. Прашу вас. Я магу знехтаваць сваім абавязкам, але не хачу, а гэта Жыскар асабліва моцны пабуджальнік. Настала маўчанне, потым Жыскар сказаў. Ці пашкодзіць вам, калі я ўгавару вас не выходзіць на адкрытае месца? У той меры, у якой я тады буду шкадаваць, што не выканаў свой абавязак. А гэта шкадлівей за непрыемныя пачуцці, якія могуць узнікнуць у вас на адкрытым месцы. Значна шкадлівей. Дзякую вам, сэр, за тлумачэнне, сказаў Жыскар, і Бэйлі падалося задавальненне на невыразным твары робата. Чалавечая схільнасць да індывідуалізацыі неўтаймоўная. Жыскар адступіў назад, і тут Фастолф сказаў. Гэта было вельмі цікава, містер Бэйлі. Жыскару спатрэбіліся тлумачэнні, перш чым ён разабраўся, як узгадніць рэакцыю пазітроннага патэнцыялу з 3 законамі, а дакладней, як гэтыя патэнцыялы павінны зрэагаваць у такіх умовах. Цяпер ён ведае, як сябе павозіць. Я заўважыў, што Даніл пытанняў не задаваў, сказаў Бэйлі. Даніл вас ведае. Ён быў з вамі на зямлі і на салярыі. Дык хадзем, не будзем спяшацца. Будзьце асцярожны, і калі вам захочацца пачакаць, адпачыць ці нават павярнуць назад, спадзяюся, вы мне неадкладна скажаце. Добра. Але якая мэта гэтай прагулкі? Раз вы асцерагаецеся, што я адчую сябе кепска, вы прапанавалі здзейсніць яе не проста так. Вядома, адказаў Фастолф. Я падумаў, што вы захочаце ўбачыць паралізаванае цела Джандера. Так, каб выканаць усе фармальнасці. Але, мяркую, мне гэта нічога не дасць. Я таксама так лічу, але, апроч таго, вы зможаце задаць пытанне асобе, у чыім часовым валоданні знаходзіўся Джандер у момант трагедыі. Мяркую, вы захочаце пагаварыць пра гэта яшчэ з адным чалавекам, апроч мяне. Фастолф павольна пайшоў наперад, сарваў ліст з нейкага куста, склаў яго напалам і сунуў у рот. Бэйлі паглядзеў на яго з цікаўнасцю, недаўмяваючы, што касміты, трапечучы перад інфекцыяй, здольныя жаваць нешта неапрацаванае, непрыгатаванае і нават немытае. Тут ён прыпомніў, што на Аўроры няма, абсалютна няма, патагенных мікраарганізмаў, але ўсё роўна адчуў агіду. Але агіда ж не патрабуе рацыянальнага абгрунтавання, падумаў ён вінавата. І раптам адчуў, што гатовы дараваць касмітам іх стаўленне да зямлян. Ён схамянуўся. Гэта ж зусім іншае. Гаворка ідзе пра людзей. Жыскар прайшоў наперад, паварочваючы направа. Даніл ішоў ззаду левей. Аранжавае сонца Аўроры, Бэйлі перастаў заўважаць яго аранжавасць, ледзь грэла яго спіну, а не пякло, як зямное сонца летам. Але якая пара года цяпер у гэтай частцы Аўроры і наогул, які тут клімат? Трава ці, але расліннасць вельмі нагадвала траву. Была больш цвёрдай і прухкай, чым яму памнілася зямная, а глеба здавалася вельмі цвёрдай, нібы тут даўно не выпадаў дождж. Цяпер яны накіроўваліся проста да дома наперадзе. Відаць, дома квазіўладальніка Джандера. Бэйлі пачуў, як справа ў траве праша стала нейкая жывёла. На дрэве ззаду гучна цвыркнула птушка, а вакол незразумела, дзе разлягаўся стракат насякомых. Аж продкі ўсіх іх, падумаў Бэйлі, некалі жылі на зямлі. Адкуль ім ведаць, што гэты кавалачак глебы не быў для іх спрадвечным, які ідзе назад у цемру часоў, бо нават дрэвы і трава паходзяць ад дрэў і травы, што раслі на зямлі. Толькі людзі маглі жыць у гэтым свеце і ўсведамны не яго абарыгены, а паходзяць ад зямлян. Але ці ўсведамляюць гэта касміты, ці проста выкінулі з галавы? Ці не настане час, калі яны трывала пра гэта забудуцца? Калі не будуць ведаць, з якога свету паходзяць, і нават што такі свет наогул існаваў. «Доктар Фастолф», — сказаў ён раптам, часткова дзеля таго, каб адцягнуцца ад думак, якія рабіліся ўсё цяжэйшымі.
Вы ўсё яшчэ не паведамілі мне свой матыў знішчэння Джандера. Вы цалкам маеце рацыю, не паведаміў. А як, па-вашаму, містер Бейлі, дзеля чаго я патраціў столькі працы, каб стварыць тэарэтычную аснову пазітроннага мозгу чалавекападобных робатаў? Не ведаю. А вы падумайце. Задача заключаецца ў тым, каб стварыць мозг для робата, настолькі блізкі да чалавечага, наколькі магчыма, а гэта, відаць, запатрабуе пэўнага ўварвання ў паэтычную. Ён змоўк, і яго лёгкая ўсмешка ператварылася ў вясёлую ухмылку. Ведаеце, некаторых маіх калег шакіруе, калі я кажу ім, што выснова, калі яна паэтычна незбалансаваная, не можа быць правільнай навукова. Яны кажуць, што не разумеюць, прычым тут паэзія. Баюся, я таксама не разумею, сказаў Бейлі. А я разумею. Не магу растлумачыць, але адчуваю гэтае тлумачэнне, хоць не знаходжу для яго слоў. Магчыма, таму я дасягнуў таго, чаго не дасягалі мае калегі. Аднак я ўпадаю ў высакапарнасць, а гэта верная прыкмета, што мне трэба перайсці на дзелавую прозу. Пераймо чалавечага мозгу, калі я нічога не ведаю пра чалавечы мозг, патрабуе інтуітыўнага прарыву. Нечага, што я адчуваю як паэзію. І той жа інтуітыўны прарыў, які падорыць мне пазітронны для чалавекападобных робатаў, павінен, па-мойму, адкрыць нам новы доступ да пазнання чалавечага мозгу. Вось у што я верыў, што чалавекападобныя робаты дапамогуць мне зрабіць хаця б крок да псіхагісторыі, пра якую я вам казаў. Ах так. А раз мне ўдалося распрацаваць тэарэтычную аснову чалавекападобнага пазітроннага мозгу, мне спатрэбілася для яго чалавекападобнае цэла. Мозг сам па сабе не існуе, вы разумееце? Ён узаемадзейнічае з цэлам, так што чалавекападобны мозг у нечалавекападобным цэле сам у нейкай меры стане нечалавечым. Вы ўпэўнены? Абсалютна. Проста параўнайце Даніла з Жыскарам. Такім чынам, Даніл быў створаны як эксперыментальны прыбор для лепшага спасціжэння чалавечага мозгу. Правільна. Я працаваў 2 дзесяцігоддзі над гэтым разам з Сартанам. Шматлікія няўдачы, а потым першы поспех – Даніл. Вядома, я захаваў яго для далейшага вывучэння. Ну і... Ён крыва ўсміхнуўся, нібы прызнаючыся ў вялікай глупстве. І з пяшоты. Бо Даніл здольны спасцігнуць паняцце чалавечага абавязку, а Жыскару, нягледзячы на ўсе яго вартасці, гэта далося няпроста, як вы бачылі. А калі Даніл 3 гады таму быў са мной на зямлі, ён выконваў першае сваё заданне. Першае важнае. Калі Сартана забілі, нам спатрэбіўся робат, якому не пагражалі б інфекцыйныя хваробы зямлі і адначасова настолькі падобны да чалавека, што ён не абуджаў бы ў зямлянах іх звычайнай антыпатыі да робатаў. Дзіўнае супадзенне, што Даніл апынуўся ў вас пад рукой у патрэбны момант. А? Вы верыце ў супадзенне? У мяне такое адчуванне, што кожны раз, калі з'яўляецца такі рэвалюцыйны вынаходак, як чалавекападобны робат, абавязкова ўзнікае сітуацыя, якая патрабуе яго прымянення. Падобнага роду сітуацыі, без сумневу, пастаянна ўзнікалі на працягу ўсіх тых гадоў, пакуль Даніла яшчэ не было. І таму, што яго не было, даводзілася падшукваць іншыя рашэнні задачы і іншыя спосабы. А вашы працы аказаліся паспяховымі, доктар Фастолф. Вы цяпер разумееце мозг чалавека лепш, чым раней. Фастолф усё запавольваў і запавольваў крок, і Бейлі таксама. А цяпер яны зусім спыніліся прыкладна на паўдарозе паміж домам Фастолфа і тым, да якога яны накіроўваліся. Для Бейлі гэта быў самы цяжкі момант, паколькі ён быў роўна далёка ад абодвух магчымых прытулкаў, але ён упарта змагаўся з нарастаючай трывогай, каб не справакаваць Жыскара. Ён не хацеў мімавольным рухам і ўздыхам, ці проста выразам твару, даць штуршок жаданню Жыскара ратаваць яго. Ён не хацеў, каб яго ўзялі на рукі і аднеслі ў бяспечнае месца. Фастолф як быццам не заўважаў дылемы Бейлі. «Без усякіх сумневаў», — сказаў ён. У вывучэнні мыслення адбыўся значны прагрэс. Застаюцца яшчэ велізарныя праблемы, і, магчыма, яны так і застануцца невырашанымі, аднак прасоўванне наперад відавочнае. Тым не менш, так? Тым не менш, Аўрору не задавальняе чыста тэарэтычнае вывучэнне чалавечага мозгу.
Былі прапанаваны спосабы выкарыстання чалавекападобных робатаў, якія я ўхваліць не мог. Напрыклад, на зямлі. Не. Гэта быў кароткі эксперымент, які я падтрымаў і назіраў з вялікай цікавасцю. Ці зможа Даніл абдурыць зямлян? Аказалася, што так, хоць, вядома, погляд зямлян не натрэніраваны на робатаў. Аднак прапанаваліся і іншыя спосабы яго выкарыстання. Якія ж? Фастолф задумліва паглядзеў удалячынь. Я казаў вам, што гэты свет прыручаны. Калі я пачаў сваю кампанію за вяртанне да даследавання космасу і асваення новых планет, я спадзяваўся, што ініцыятыва будзе належаць не аўрарыянцам, што купаюцца ў камфорце, і ўвогуле не касмітам. Мне здавалася, нам трэба прыцягнуць зямлян. З іх жудасным, прабачце мне, і кароткім тэрмінам жыцця ім страчваць практычна няма чаго. І я думаў, яны ўхопяцца за такую магчымасць, тым больш, калі мы акажам ім тэхнічную дапамогу. Я гаварыў з вамі пра гэта, калі мы сустрэліся 3 гады таму на зямлі. Вы памятаеце? Ён скоса паглядзеў на Бэйлі. «Выдатна памятаю», – адказаў Бэйлі незварушна. «Уласна вы навялі мяне на думкі, у выніку якіх на зямлі ўзнік невялікі рух за тое, пра што вы кажаце. Няўжо? Але мяркую, гэта вельмі нялёгка. Ваша агарафобія, ваша нежаданне пакідаць вашы сцэны? Мы з ёй змагаемся, доктор Фастолф. Наша арганізацыя плануе выхад у космас. Мой сын належыць да лідараў гэтага руху, і я спадзяюся, што настане дзень, калі ён пакіне зямлю на чале экспедыцыі, што адпраўляецца асвойваць новы свет. І калі мы сапраўды атрымаем тэхнічную дапамогу, пра якую вы згадалі». Бэйлі выжыдальна змоўк. «Калі мы прадаставім вам караблі, вы маеце на ўвазе і іншае абсталяванне. Так, доктор Фастолф». Тут ёсць цяжкасці. Многія аўрарыянцы не хочуць, каб зямляне выйшлі ў космас і засялілі новыя светы. Яны асцерагаюцца хуткага распаўсюджання зямной культуры, яе гарадоў-вуляў, яе хаатычнасці. Ён пераступіў з нагі на нагу і сказаў: «Але чаму мы стаім тут? Хадзем жа». Ён павольна пайшоў наперад, кажучы: «Я даказваў, што нічога падобнага не адбудзецца». Я нагадваў, што пасяленцы з зямлі перастануць быць землянамі ў класічным сэнсе слова. Яны не будуць замкнёныя ў гарадах. Пасяліўшыся на новай планеце, яны прыпадобняцца бацькам-заснавальнікам Аўроры, калі тыя прыбылі сюды. Яны створаць кіраваную экалагічную раўнавагу і паводле светаадчування будуць бліжэйшыя да аўрарыянцаў, чым да зямлян. Але ці не разавюцца і ў іх слабасці, якія вы выявілі ў культуры касмітаў, доктор Фастолф? Магчыма, што і не. Яны ўлічаць нашы памылкі. Але гэта чыста акадэмічная дыскусія. Узнік новы фактар, які пазбаўляе гэты аргумент усялякай сілы. Які ж? Ды чалавекападобныя робаты. Бачыце, ёсць людзі, якія лічаць чалавекападобных робатаў ідэальнымі першапасяленцамі. Хай яны ствараюць новыя светы. Але ж робаты ў вас былі заўсёды, заўважыў Бэйлі. Вы хочаце сказаць, што гэтая ідэя ніколі раней не вылучалася? Вылучалася, вядома, але была практычна неажыццявімай. Звычайныя, нечалавекападобныя робаты без непасрэднага чалавечага кіраўніцтва, ствараючы свет, прыдатны для іх, проста не здолеюць прыручыць і прыстасаваць яго да больш тонкага і гнуткага чалавечага інтэлекту, да патрэб чалавечага цела. Але ж гэты свет, напэўна, акажацца цалкам асвоеным у першым набліжэнні і прыдатным для далейшага ўдасканалення. Бясспрэчна, містер Бэйлі. Аднак аўрарыянскі дэкаданс праяўляецца ў тым, што ў пераважнай большасці мае суайчыннікі лічаць, што першага набліжэння вопіюча мала. А вось група чалавекападобных робатаў, вельмі блізкіх да чалавека, і цялесна, і інтэлектуальна здолее стварыць свет, які ва ўсім, адпавядаючы іх патрэбам, непазбежна акажацца зручным і для аўрарыянцаў. Вам зразумелая іх логіка? Цалкам. Яны створаць такі бездакорны свет, што, разумееце, калі ён будзе скончаны, а аўрарыянцы нарэшце палічаць магчымым перасяліцца, яны проста памяняюць адну аўрору на іншую. Значыць, у сутнасці не расстануцца з роднай планетай, а знойдуць дакладна такую ж, і заняпад будзе працягвацца. Я бачу сілу вашага аргумента, але аўрарыянцы, наколькі я зразумеў, з ім не згаджаюцца. Могуць не пагадзіцца.
Мне здаецца, я здолею пераканаўча абараніць сваю пазіцыю, калі толькі апазіцыі не ўдасца знішчыць мяне палітычна з дапамогай гэтага абвінавачання ў знішчэнні Джандера. Разумееце цяпер, які мне прыпісваецца матыў? Быццам я планую знішчыць чалавекападобных робатаў, абы не дапусціць, каб яны асвойвалі новыя планеты. Цяпер спыніўся Бейлі. Задумліва паглядзеўшы на Фастолфа, ён сказаў: «Ці аддаяце вы сабе справаздачу, доктар Фастолф, што перамога вашага пункту гледжання цалкам адпавядае інтарэсам зямлі? І вашым інтарэсам, містер Бейлі. І маім. Але калі я на час пакіну іх у баку, то для майго свету застаецца жыццёва важным, каб нашым людзям дазволілі, пасадзейнічалі ўмацавацца ў такім намеры і дапамаглі даследаваць галактыку. Каб мы захавалі свой лад жыцця ў той меры, у якой ён нас задавальняе. Каб мы не былі асуджаныя вечна заставацца на зямлі, бо гэта непазбежна прывядзе да нашай пагібелі. Думаю, многія з вас палічаць за лепшае застацца на зямлі навекі, безумоўна. Не выключана, што такі выбар зробяць амаль усе. І ўсё ж некаторыя з нас, усе, каго удасца пераканаць, уратуюцца, калі нам дазволяць. Таму мой абавязак не толькі як захавальніка закона прыкметнай часткі чалавецтва, але і як проста земляніна дапамагчы вам ачысціць сваё імя, вінаватыя вы ці не вінаватыя. Тым не менш, цалкам аддацца выкананню гэтай задачы я магу, толькі калі буду цвёрда ведаць, што высунутыя супраць вас абвінавачанні неабгрунтаваныя. Зразумела, я разумею. У такім выпадку цяпер, калі вы растлумачылі мне, які вам прыпісваецца матыў, пацвердзіцца яшчэ раз, што вы гэтага не рабілі. Сказаў Фастолф: «Я выдатна разумею, што ў вас няма выбару. Я ўсведамляю, што з поўнай беспакаранасцю мог бы адкрыць вам, што я вінаваты, і вы ў сілу вашых назённых інтарэсаў і надзённых інтарэсаў вашага свету вымушаныя былі б дапамагчы мне схаваць гэты факт. Больш за тое, будзь я вінаваты, мне давялося б сказаць вам пра гэта, каб вы ўлічвалі маю віну і, ведаючы праўду, больш паспяхова дапамагалі мне. І сабе, але я не магу прызнацца, бо не вінаваты. Як бы факты не сведчылі супраць мяне, Джандера я не губіў. Нічога падобнага мне і ў галаву не прыходзіла. Ні разу. Фастолф сумна усміхнуўся. Ну, магчыма, разы два ў мяне і мільгала думка, што для Аўроры было б лепш, калі б я не распрацоўваў арыгінальныя ідэі, якія прывялі да стварэння чалавекападобнага пазітроннага мозгу. Або што для е было б лепш, каб такі мозг аказаўся не вельмі стабільным, схільным да разумовай замарозкі. Але ні на адну секунду я не планаваў скончыць з Джандерам па гэтай прычыне. У такім выпадку мы павінны абвергнуць матыў, які вам прыпісваюць. Выдатна, але як? Даказаць яго бессэнсоўнасць. Які быў сэнс знішчаць Джандера? Бо можна сканструяваць іншых чалавекападобных робатаў. Тысячы іх, мільёны. Баюся, гэта не так, містер Бейлі. Я адзін ведаю, як іх канструяваць, а пакуль ёсць небяспека, што іх будуць выкарыстоўваць для асваення планет, я не створу больш ні аднаго. Джандера больш няма, і застаецца толькі Даніл. Іншыя паўторацца ваша адкрыццё. Фастолф ускінуў падбародак. Пакажыце мне робата-псіхолага, здольнага на гэта. Мае ворагі стварылі інстытут робата-псіхалогіі з адзінай мэтай – устанавіць, якімі метадамі можна стварыць чалавекападобнага робата, але ў іх нічога не атрымаецца. Ва ўсякім разе, я ведаю, што пакуль яны свайго не дасягнулі. І не дасягнуць. Але калі вы адзіны чалавек, які ведае сакрэт чалавекападобных робатаў, Бейлі нахмурыўся, а вашы ворагі розпачна рвуцца яго даведацца. Хіба яны не паспрабуюць прымусіць вас яго адкрыць? Вядома. Пагражаючы майму палітычнаму існаванню, нават абяцаючы нейкім чынам дамагчыся, каб не было забаронена працаваць у гэтай галіне, што пакладзе канец і майму прафесійнаму існаванню, яны разлічваюць вырваць у мяне згоду на супрацоўніцтва. Яны нават могуць уладзіць так, каб заканадаўчы сход загадаў мне адкрыць сакрэт пад пагрозай канфіскацыі маёй маёмасці, турэмнага зняволення або яшчэ чаго-небудзь. Аднак я цвёрда вырашыў прыняць усе наступствы. Любыя наступствы, але не саступіць.
Але вы разумееце, што я аддам перавагу пазбегнуць падобнай неабходнасці. А яны ведаюць, што вы не саступіце. Спадзяюся, я паведаміў ім гэта зусім не двухсэнсоўна. Магчыма, яны лічаць, што я ў апошнюю хвіліну пайду на папяткі, што толькі раблю выгляд. Але маё рашэнне сур'ёзнае. Але калі яны вам павераць, то могуць распачаць нешта небяспечнае. Гэта значыць, украсці вашы разлікі, выкрасці вас, катаваць. Фастолф гучна зарагатаў, а Бейлі, пачырванеўшы, буркнуў: «Шкадую, што вымушаны гаварыць у стылі гіперхваляўкі, але ўсё ж такі пра такую магчымасць прыдумалі». «Містер Бейлі», — сказаў Фастолф, — «па-першае, мае робаты, цалкам дастатковая абарона. Спатрэбіцца сапраўдная вайна, каб захапіць мае разлікі або мяне. Па-другое, і калі б удалося нешта падобнае, нівозін з настроеных супраць мяне робата-псіхолагаў не сцерпіць, каб усім стала ясна, што адкрыць сакрэт пазітроннага мозгу ён здолеў, толькі ўкраўшы або сілай вырваўшы яго ў мяне. Гэта стала б поўным крахам яго або яе прафесійнай рэпутацыі. Па-трэцяе, на Аўроры такога проста не можа быць. Найменшага намёку на непрафесійны замах на мяне або маю працу будзе дастаткова, каб заканадаўчы сход і грамадская думка апынуліся на маім баку». «Ах так!» – прамармытаў Бейлі, у думках крыючы апошнімі словамі неабходнасць працаваць на планеце, чый грамадскі лад на кожным кроку ставіў яго ў тупік. «Так, паверце майму слову, я б вельмі хацеў, каб яны дапусцілі такую меладраматычную выхадку. Я б вельмі хацеў, каб у іх хапіла на гэта дурноты. Далі Бог, містер Бейлі, я вельмі шкадую, што наўрад ці здолею пераканаць вас пазнаёміцца з імі, увайсці да іх у давер і падштурхнуць іх напасці на мой дом, або падпільнаваць мяне ў ціхім месцы, або, што там яшчэ прынята ў вас на зямлі. Гэта не ў маім стылі», — суха адказаў Бейлі. «Цалкам з вамі згодны, а таму і не буду спрабаваць. Але, як я ўжо сказаў, вельмі шкада. Бо калі мы не можам пераканаць іх звярнуцца да самагубнага гвалту, яны абяруць метад, больш удалы з іх пункту гледжання, і знішчаць мяне хлуснёй. Якой хлуснёй? Яны прыпісваюць мне не проста знішчэнне аднаго робата. Гэта дастаткова кепска і можа сыграць вырашальную ролю. Але яны пускаюць чутачку. Пакуль яшчэ толькі чутачку. Нібы гібель Джандера была проста маім эксперыментам, удалым і небяспечным. Яны намякаюць, што я распрацоўваю метад, каб хутка і незваротна паралізаваць чалавекападобны мозг. І тады, ледзь мае ворагі створаць уласных чалавекападобных робатаў, я разам з маімі прыхільнікамі змагу ўсіх гэтых робатаў знішчыць, перашкодзіўшы такім чынам Аўроры асвойваць новыя светы і аддаўшы галактыку маім хаўруснікам-зямлянам. Але ж гэта няпраўда. Вядома, я ж сказаў вам, што яны распускаюць хлусню. І да таго ж недарэчную. Такі метад нават тэарэтычна існаваць не можа, а інстытут робата-псіхалогіі зусім не гатовы выпускаць уласных чалавекападобных робатаў. Я ніяк не магу уладкаваць оргію масавага знішчэння, нават калі б хацеў. Не магу, але ў такім выпадку яны самі сябе выкрыюць. Так, толькі будзе ўжо позна. Хай гэта дзіцячая лухта, але яна паспее аднавіць супраць мяне грамадскую думку ў такой ступені, што ў заканадаўчым сходзе я не збяру неабходную колькасць галасоў. Урэшце рэшт высветліцца, якая гэта лухта, але тады ўжо нічога не паправіш. І заўважце, зямлю тут выкарыстоўваюць як казла адпушчэння. Абвінавачанне, што я дзейнічаю ў змове з зямлёй, мае вялікую сілу, і многія павераць гэтай лухце, павераць насуперак розуму, толькі з непрыязні да зямлі і зямлян. Іншымі словамі, на вашу думку, грамадская думка актыўна аднаўляецца супраць зямлі, сказаў Бейлі. Цалкам дакладна, містер Бейлі. З кожным днём становішча зямлі і маё становіцца ўсё горшым, і часу ў нас вельмі мала. Але хіба няма вельмі простага спосабу абвергнуць гэтую хлусню. У роспачы Бейлі вырашыў, што пара пусціць у ход аргумент Даніла. Калі вам сапраўды было неабходна праверыць метад знішчэння чалавекападобнага робата, навошта было эксперыментаваць з робатам, што знаходзіцца ў іншым доме? Магчыма, цяжка дасягальным? У вас жа ў доме ёсць Даніл. Проста ў вас пад рукой.
Самы зручны матэрыял. Каб у гэтых чутках была хоць йота праўды, вы б паставілі свой эксперымент на ім, ці ж не так? Не, запярэчыў Фастолф. Гэтаму ніхто не паверыць. Даніл мой першы поспех, мой трыумф. Яго я б не знішчыў ні пры якіх абставінах. Натуральна, я абраў бы Джандера. Гэта ясна кожнаму, і я выглядаў бы дурнем, калі б паспрабаваў пераканаць іх, што логіка падказвала б мне выбраць Даніла. Яны ўжо зноў ішлі, і да іх мэты было рукой падаць. Бэйлі хмурна маўчаў. «Як вы сябе адчуваеце, містер Бэйлі?» – спытаў Фастолф. Бэйлі адказаў ціха. «Калі вы пытаецеся пра тое, як на мяне дзейнічае звонку, то я проста яго не заўважаю. Калі вы маеце на ўвазе нашу праблему, то я думаю, ці не прасцей мне проста залезці ва ультрагукавую камеру для размякчэння мазгоў». Потым ён дадаў з лютасцю. «Чаму вы за мной паслалі, доктар Фастолф? Чаму задалі мне гэтую задачу? Што я вам такога зрабіў?» «Уласна кажучы», – адказаў Фастолф, «ідэя належала не мне, і ў сваё апраўданне я магу толькі спаслацца на безвыходнасць майго становішча». «Дык чыя ж гэта ідэя?» «Прапанавана яна была вось у гэтым доме, да якога мы падыходзім. А я гатовы быў ухапіцца за саломінку. У гэтым доме? Але з якой нагоды яго ўладальнік? Уладальніца. Хай уладальніца. Але з якой нагоды яна гэта прапанавала? Ах, я ж не згадаў, што яна знаёмая з вамі, містер Бэйлі. Вунь яна сустракае нас». Бэйлі з неразуменнем зірнуў туды, куды паказваў Фастолф. «Іасафат». Раздзел 6 Гледыя. Маладая жанчына, якая выйшла ім насустрач, сказала з сумнай усмешкай. «Я ведала, Элайдж, што зноў, сустрэўшыся з вамі, самае першае пачую менавіта гэтае слова». Бэйлі глядзеў на ёй на ўсе вочы. Яна прыкметна змянілася. Валасы былі падстрыжаны карацей, а твар стаў яшчэ больш сумным, чым 2 гады таму, і быццам састарэў на 2 гады. І ўсё ж такі гэта была ранейшая Гледыя. Той жа твар з сэрцайкам з высокімі скуламі і невялікім падбародкам. Тая ж невысокая тоненькая фігурка, якая захавала нешта ад маленькай дзяўчынкі. Пасля таго, як ён вярнуўся на зямлю, яна часта яму снілася, але напрамую эратычна, ніколі. У ягоных снах яна заўсёды заставалася недасяжнай, як бы ён яе не шукаў. Яна нязменна была так далёка, што з ёй нельга было загаварыць. Калі ён клікаў яе, яна не чула. І калі ішоў да яе, то не набліжаўся ні на крок. Адлегласць, якая іх раздзяляла, не змяншалася ні на йоту. Ён разумеў, чаму яна сніцца яму толькі так, бо нарадзілася яна на салярыі і рэдка сустракалася з іншымі людзьмі твар да твару, толькі з іхнымі трохмернымі выявамі. Элайдж быў для яе забаронены як чалавек, а звыш таго, як зямлянін. Хоць расследаванне забойства прымусіла іх сустракацца твар да твару, яна заўсёды была ў глухім адзенні, каб пазбегнуць нават выпадковага дотыку. І ўсё ж падчас іхняй апошняй сустрэчы яна насуперак здароваму сэнсу злёгку пагладзіла яго шчаку рукой без пальчаткі. Яна мусіла ведаць, што можа такім чынам атрымаць інфекцыю. Ён тым больш цаніў гэты дотык, што той супярэчыў усяму яе выхаванню. З часам сніцца яму яна перастала. «Дык гэта вам належаў», – разгублена сказаў Бэйлі. Ён змоўк, і Гледыя дакончыла за яго. «Той робат, а 2 гады таму ў мяне быў муж. Усё, да чаго я не дакрануся, гіне». Нечакана для сябе Бэйлі правёў далонню па шчацэ. Гледыя быццам не заўважыла ягонага жэсту. Яна сказала: «У той раз вы прыляцелі ратаваць мяне. Прабачце, але я мусіла паклікаць вас зноў». «Уваходзьце ж, Элайдж. Уваходзьце, доктар Фастолф». Фастолф адступіў, прапускаючы Бэйлі наперад, а сам увайшоў за ім. Услед за Фастолфам увайшлі Даніл і Жыскар, але адразу ж са звычайнай для робатаў ненавязлівасцю моўчкі сталі ў пустых сцэнавых нішах насупраць адзін аднаго. Імгненне здавалася, што Гледыя паставіцца да іх са звычайнай для аўрарыянцаў абыякавасцю. Аднак, зірнуўшы на Даніла, яна адвярнулася і сказала Фастолфу крыху перарывістым голасам: «Вунь той, калі ласка, адашліце яго». «Даніла?» – спытаў Фастолф, здзіўлена гледзячы на яе. Ён занадта падобны на Джандера». Фастолф павярнуўся да Даніла, і на імгненне яго твар скрывіўся ад нічым не замаскіраванага болю.
Вядома, мая дарагая. Прабачце мяне, я не падумаў. Даніл, прайдзі ў суседні пакой і заставайся там, пакуль мы не пойдзем. Даніл моўчкі выйшаў. Гледыя зірнула на Жыскара, быццам правяраючы, наколькі ён падобны на Джандара, і адвярнулася, злёгку паціснуўшы плячыма. «Ці магу я прапанаваць вам чагосьці перакусіць або выпіць?» – сказала Гледыя. «Какосавы коктейль, свежы і халодны». «Не, Гледыя, дзякуй», – сказаў Фастолф. «Я проста прывёў містера Бейлі, як абяцаў, але я ненадоўга». «Я выпіў бы вады», – сказаў Бейлі, – «калі можна». Гледыя падняла далонь. Несумненна, за ёй назіралі, бо амаль адразу ў пакой бязгучна ўвайшоў робат са шклянкай вады на падносе і вазачкай, поўнай нечага накшталт крэкераў з ружовай шышачкай на кожным. Бейлі не ўтрымаўся і ўзяў адзін, хоць і не ўяўляў сабе, чым можа аказацца гэтае пачастунак. Паходжанне, вядома, зямное. Наўрад ці на Аўроры людзі ядуць хоць нешта са скупой спрадвечнай біёты або сінтэтычную ежу, калі на тое пайшло. Тым не менш, зямныя крыніцы ежы маглі з часам зазнаць істотныя змены, альбо дзякуючы спецыяльнай селекцыі, альбо пад уздзеяннем новага прыроднага асяроддзя. Бо Фастолф сказаў за сняданкам, што да аўрарыянскай кухні трэба набыць смак. Ён быў прыемна здзіўлены. Нешта вастраватае, вострапраннае, але захапляльнае. Ён тут жа ўзяў другі крэкер, сказаў робату «дзякуй», хоць той працягваў бы неўзрушна стаяць колькі заўгодна часу і забраў у яго шклянку разам з вазачкай. Робат пайшоў. Дзень ужо пачынаў хіліцца да вечара, і ў заходнія вокны білі чырванаватыя сонечныя промні. Бейлі падалося, што дом быў меншы за дом Фастолфа, але выглядаў бы весялей і утульней, калі б сумны твар Гледыі не апранаў усё ў маркоту. Вядома, гэта магло яму проста падацца. Ды і як можа здавацца вясёлым і утульным будынак, які нібыта служыць людзям жытлом і сховішчам, а сам з усіх бакоў адкрыты знадворку, якое падпільноўвае за кожнай сцяной. Нідзе ні намёку на спакой, шматлюддзя, супольнасці, за кожнай знешняй сцяной, дахам, падлогамі неадушаўлёны свет. Поўны холаду. Холаду. І холад нахлынуў на Бейлі, ледзь ён згадаў сваё становішча. Сустрэча з Гледай на міг прымусіла яго забыцца грозную дылему. «Сядайце, Элайдж», – сказала Гледыя. «Прабачце, што я крыху не ў сабе. Другі раз я апынулася ў цэнтры ўсепланетнай сенсацыі, а для мяне і першага разу было больш, чым дастаткова». «Я разумею, Гледыя», – сказаў Бейлі. «Калі ласка, не прабачайцеся. А вы, дарагі доктар, калі ласка, не лічыце, што вам варта пайсці». «Ну». Фастолф зірнуў на часавую стужку на сцяне. «Я застануся, але ненадоўга, дарагая мая. Мяне чакае работа, якую трэба зрабіць, хоць нябёсы абрынься. І тым больш, што мяне падпільноўвае блізкая будучыня, калі мне наогул не давядзецца працаваць». Гледыя заміргала, быццам стрымліваючы слёзы. «Я ведаю, доктар Фастолф. У вас страшныя непрыемнасці з-за таго, што адбылося тут, а я паводжу сябе так, быццам думаю толькі пра свае нязручнасці. Я паспрабую справіцца са сваімі цяжкасцямі, Гледыя. І, калі ласка, не лічыце сябе вінаватай. Магчыма, містер Бейлі здолее дапамагчы нам абаім». Бейлі толькі сціснуў зубы, пачуўшы гэта, а потым сказаў панура: «Я і не ўяўляў, Гледыя, што вы нейкім чынам датычныя да таго, што здарылася». «Быццам магло быць інакш», – сказала яна з уздыхам. «Вы валодалі Джандерам Панелам?» «Ну, не зусім. Доктар Фастолф мне яго пазычыў. Вы былі з ім, калі ён...» Бейлі замяўся, шукаючы слова. «Калі ён памёр? Можна, мы будзем гаварыць памёр. Не была. І адразу скажу вам, што ў той час у доме нікога не было. Толькі я. Я звычайна бываю адна, амаль заўсёды. Звычка, выхаваная на салярыі, вы ж не забыліся. Вядома, гэта чыста добраахвотна, і вы цяпер тут абодва, і я нічога супраць не маю амаль. І вы дакладна былі зусім адна, калі Джандер памёр? Памылкі тут няма?» «Я ж ужо сказала». З лёгкім раздражненнем адказала Гледыя. «Прабачце, Элайдж, я ведаю, вам трэба, каб усё паўтаралася па некалькі разоў. Так, я была адна, слова гонару. Але ж у доме былі робаты. Так, вядома, я маю на ўвазе, што са мной не было іншых людзей. Колькі ў вас робатаў, Гледыя? Не лічачы Джандера.
Гледыя памаўчала, быццам лічачы пра сябе. Потым сказала: 25 у доме і 15 на ўчастку. Апрача таго, робаты вольна расхаджваюць паміж маім домам і домам доктара Фастолфа, а з-за іх хуткасці не заўсёды паспяваеш разгледзець, мой ён ці яго. «А», — сказаў Бейлі, «паколькі ў доктара Фастолфа 57 робатаў, то калі іх аб'яднаць, атрымліваецца ў цэлым 77 робатаў. А ці ёсць паблізу яшчэ дамы, так што робаты адтуль могуць апынуцца сярод вашых? Іншых дамоў, размешчаных дастаткова блізка, тут няма. Ды і наогул такое змяшэнне робатаў звычайна не дапускаецца. Мы з Гледыяй асаблівы выпадак. Яна не ўраджанка Аўроры, а я ўзяў на сябе пэўную адказнасць за яе. Але нават і так іх 77. Так, сказаў Фастолф. Але чаму вы надаяце гэтаму значэнне? А таму, адказаў Бейлі, што гэта мае на ўвазе 77 рухомых аб'ектаў, больш-менш падобных на чалавечыя фігуры. Вы прызвычаіліся заўважаць іх краем вока і не звяртаць на іх асаблівай увагі. А таму, Гледыя, калі б нейкі чалавек прабраўся ў дом з якой бы то ні было мэтай, вы маглі б яго і не заўважыць. Проста яшчэ адзін рухомы аб'ект, падобны на чалавечую фігуру, які не прыцягвае вашай увагі. Фастолф дабрадушна усміхнуўся, а Гледыя пахітала галавой з поўнай сур'ёзнасцю. «Элайдж», — сказала яна, — «адразу відаць, што вы зямлянін. Няўжо вы ўяўляеце, што чалавек, хай нават доктар Фастолф, мог бы падысці да майго дома, і мае робаты не далажылі б мне пра гэта? Я магла б не заўважыць рухомую фігуру, прыняць яе за робата, але ніводзін робат такой памылкі не зрабіў бы. Вось цяпер я выйшла вам насустрач, але толькі таму, што мае робаты папярэдзілі мяне пра ваша набліжэнне. Не, калі Джандер памёр, у доме ніводнага чалавека не было. Апрача вас? Апрача мяне. Гэтак жа, як нікога, апрача мяне, не было ў доме, калі быў забіты мой муж. Гэта зусім іншая справа, Гледыя, мякка ўмяшаўся Фастолф. Вашага мужа забілі тупой прыладай. Забойца мусіў апынуцца побач з ім, і калі, апрача вас, іншых людзей у доме не было, становішча рабілася сур'ёзным. Але Джандера вывелі са строю хітрамудрай слоўнай праграмай. Фізічная прысутнасць таго, хто гэта зрабіў, не патрабавалася. Тое, што вы былі ў доме адна, зусім нічога. Значыць, тым больш, што вы не маеце ўяўлення пра тое, як заблакіраваць свядомасць чалавекападобнага робата. Яны паглядзелі на Бейлі, Фастолф з лёгкай усмешкай, а Гледыя журботна. Бейлі разлавала, што Фастолф, чыя будучыня выглядала не больш светлай, чым яго ўласная, тым не менш не страціў гумару. «Ну, з чаго ён смяецца, быццам ідыёт», — падумаў Бейлі злосна. «Няведанне», — павольна сказаў Бейлі, — «яшчэ не доказ. Чалавек можа не ведаць дарогі кудысьці, пайсці наўздагад і ўсё-такі прыйсці на месца. Або ў размове з Джандерам выпадкова выклікаць замарозку». «І якая верагоднасць?» – спытаў Фастолф. «Вы спецыяліст, доктар Фастолф, і, напэўна, растлумачыце, што яна вельмі малая». «Неверагодна малая. Чалавек можа не ведаць дарогі кудысьці, але калі дабрацца туды можна толькі па канатах, нацягнутых зігзагамі, якая верагоднасць, што ён дабярэцца туды з завязанымі вачыма, крочачы наўздагад?» Рукі Гледыі быццам узляцелі, яна моцна сціснула кулачкі і паклала іх на калені. Выпадкова ці не, гэта зрабіла не я. Калі гэта адбылося, мяне з ім не было. Не было. Я размаўляла з ім раніцой. Ён быў такі ж, як заўсёды, абсалютна нармальны. А праз некалькі гадзін я яго паклікала. Ён не прыйшоў. Я пайшла паглядзець, а ён стаяў на сваім звычайным месцы, такі ж, як заўсёды. Але толькі ён не адрэагаваў на мяне. Зусім. І цяпер не рэагуе ні на што і ні на кога. «А ці не магло?» – спытаў Бейлі. «Нешта сказанае вамі мімахось выклікаць замарозку, калі вы ўжо сышлі. Праз гадзіну, напрыклад». Фастолф рэзка яго перабіў. «Абсалютна выключана, містер Бейлі. Калі замарозка адбываецца, то імгненна. Калі ласка, не дапытвайце Гледыю такой манеры. Яна не здольная выклікаць замарозку свядома, і немагчыма, каб яна выклікала яе выпадкова. Але ж немагчыма, каб яе выклікаў выпадковы пазітронны дрейф, хоць паводле вас прычына ўсё-такі ён. Але не ў такой ступені».
Абедзве магчымасці надзвычай малаверагодныя. Якія могуць быць адрозненні ў немагчымасці? Вельмі вялікія. Я ацаніў бы верагоднасць разумовай замарозкі з-за пазітроннага дрейфу як 1 да 10 ў 12 ступені, а з-за ненаўмыснага стварэння ўсіх неабходных умоў як 1 да 10 ў 100 ступені. Ацэнка, натуральна, вельмі прыблізная, але суадносіны дастаткова дакладныя. Адрозненне большае, чым паміж адным электронам і ўсім сусветам, і яно на карысць пазітроннага дрейфу. Некаторы час панавала маўчанне. Потым Бейлі сказаў: «Доктар Фастолф, вы згадалі, што спяшаецеся. Я і так ужо вельмі затрымаўся». «Дык можа вам сысці?» Фастолф прыўстаў быў, але потым сказаў: «А што? Я хачу пагаварыць з Гледыяй сам на сам, дапытваць яе. Я мушу распытаць яе без вашага ўмяшання. Наша становішча занадта сур'ёзнае, каб лічыцца з правіламі ветлівасці». «Мілы доктар, я не баюся містера Бейлі», умяшалася Гледыя і дадала тужліва: «Мае робаты абароняць мяне, калі яго няветлівасць перойдзе межы». Фастолф усміхнуўся. «Ну, добра, Гледыя». Ён устаў і працягнуў руку. Яна злёгку яе паціснула. Ён дадаў: «Я хацеў бы, каб Жыскар застаўся тут для агульнай абароны, і калі дазволіце, Даніл пакуль застанецца ў суседнім пакоі. Не пазычыце мне якога-небудзь вашага робата, каб ён правёў мяне дадому?» «Ну, канечне», — адказала Гледыя. «Па-мойму, вы ведаеце Пандыёна». «Так, робат моцны і назейны». Ён пайшоў у суправаджэнні робата. Бейлі выжыдальна сачыў за Гледыяй, углядаўся ў яе. Яна сядзела, разглядаючы складзеныя на каленях рукі. Бейлі не сумняваўся, што яна можа расказаць яшчэ шмат чаго, і не ведаў, як пераканаць яе быць больш шчырай. Але ў адным ён быў упэўнены. У прысутнасці Фастолфа яна не скажа нічога. Нарэшце Гледыя падняла галаву. Твар яе быў тварам маленькай дзяўчынкі. Яна сказала ціхім галаском: «Як вы, Элайдж? Як сябе адчуваеце?» «Някепска, Гледыя. Доктар Фастолф сказаў, што прывядзе вас сюды праз луг і пастаіць з вамі ў самым цяжкім для вас месцы. А? Але навошта? Каб пасмяяцца?» «Не, Элайдж, я расказвала яму, як на вас дзейнічае знаходжанне пад адкрытым небам. Памятаеце, як вы страцілі прытомнасць і ўпалі ў сажалку?» Элайдж хутка тузануў галавой. Памятаць? Памятаў, але ўспамінаць не хацеў і сказаў сярдзіта: «Я цяпер ужо не зусім такі». Стаў вынослівейшым. Але доктар Фастолф сказаў, што выпрабуе вас. Усё прайшло добра? Дастаткова добра. Прытомнасці я не страціў. Ён успомніў, што адбылося, калі касмалёт ішоў на пасадку і зарыпеў зубамі. Не, гэта іншае і абмеркавання не патрабуе. Ён сказаў, мяняючы тэму: «Як мне зваць вас тут? Як да вас звяртацца? Вы ж завяце мяне Гледыяй, але, магчыма, гэта непажадана». «Місіс Дельмар, але ж вы...» Гледыя ўскрыкнула і перапыніла яго. «Тут я гэтым прозвішчам не карыстаюся. Калі ласка, не называйце мяне так. Ну, а як называюць вас аўрарыянцы? Гледыя, Салярыя, але гэта проста ўказанне, што я з іншай планеты, і мне таксама не падабаецца. Я проста Гледыя. Адно імя. Яно не аўрарыянскае, і, мабыць, іншай Гледыі на планеце няма, так што яго цалкам дастаткова. А я вас буду па-ранейшаму называць Элайдж, калі вы не супраць». «Не, я не супраць». «Ці не выпіць нам гарбаты?» — сказала Гледыя не пытальна, а сцвярджальна, і Бейлі кіўнуў. «А я не ведаў, што касміты п'юць гарбату», — сказаў ён. «Незямную. Гэта экстракт адной расліны, прыемны на смак і ва ўсіх адносінах бясшкодны. Мы называем яго гарбатай». Яна падняла руку, і Бейлі заўважыў, што рукаў шчыльна зацягнуты на запясці і злучаны з тонкай пальчаткай цялеснага колеру. Яна па-ранейшаму ў яго прысутнасці хавала сваю скуру, дзе было магчыма. Усё яшчэ зніжала верагоднасць інфекцыі. Яе рука на імгненне замерла ў паветры, а яшчэ праз некалькі секунд увайшоў робат з падносам. Ён быў прыкметна прымітыўнейшы за Жыскара, але расставіў кубкі і талерачкі з канапе і біквіцікамі плаўна і спрытна, а гарбату разліў нават з грацыяй. «Як гэта ў вас атрымліваецца, Гледыя?» — з цікаўнасцю спытаў Бейлі. «Што атрымліваецца, Элайдж? Вы проста падымаеце руку, калі вам нешта трэба, і робаты ўжо ведаюць, што рабіць. Адкуль вось гэты ведаў, што трэба падаць гарбату?» «Усё вельмі проста, Элайдж.
Кожны раз, калі я падымаю руку, яна ўносіць скажэнне ў невялікае электрамагнітнае поле, якое пастаянна падтрымліваецца ў пакоі. Розніца ў павароце далоні і становішчы пальцаў ствараюць розныя скажэнні, якія мае робаты ўспрымаюць як распараджэнні. Карыстаюся я гэтым прыстасаваннем толькі для самых простых загадаў. Ідзі сюды, прынясі гарбату і таму падобнае. Я не заўважыў, каб доктар Фастолф карыстаўся такой сістэмай. Гэта на Аўроры не вельмі прынята, але я прызвычаілася да гэтага на салярыі. Да таго ж у гэты час я заўсёды п'ю гарбату. Барграф ужо чакае сігналу. Яго завуць Барграф? Бэйлі з цікавасцю агледзеў робата, раптам усвядоміўшы, што да гэтага нават на яго не паглядзеў. Прывычка хутка нараджала абыякавасць. Яшчэ дзень, і ён увогуле перастане бачыць робатаў. Яны будуць нябачна завіхацца вакол яго. І ўсё будзе рабіцца нібы само сабой. Аднак проста іх не заўважаць яго не задавальняла. Ён хацеў, каб іх увогуле побач не было. Ён сказаў: «Гледыя, я хачу застацца з вамі сам на сам. Нават без робатаў. Жыскар, ідзі да Даніла. Можаш ахоўваць адтуль». «Слухаю, сэр», — адказаў Жыскар, нібы ўключыўшыся пры гуку свайго імя. Гледыю гэта нібы пацэшыла. «Вы, зямляне, такія дзіўныя. Я ведаю, што ў вас на зямлі ёсць робаты, але вы нібы не ведаеце, як след, як з імі абыходзіцца. Выкрыкваеце распараджэнне, быццам яны глухія». Яна павярнулася да Барграфа і сказала напаўголасу: «Барграф, хай ніхто з вас сюды не заходзіць без выкліку. Не адцягвайце нас, калі толькі не адбудзецца нешта, што сапраўды не церпіць адкладу». «Слухаю, мэм», — сказаў Барграф, адступіў, агледзеў стол, нібы правяраючы, ці не выпусціў ён чагосьці, павярнуўся і выйшаў са сталовай. Цяпер смешна стала Бэйлі. Голас Гледыі быў ціхім, затое тон такі рэзкі, нібы яна была сяржантам і аддавала загад новабранцу. Але чаму дзівіцца? Ён даўно пераканаўся, што чужыя промахі лягчэй убачыць. «Ну вось мы адны, Элайдж», — сказала Гледыя. «Нават робаты пайшлі. Вы не баіцеся быць сам на сам са мной?» — спытаў Бэйлі. Памарудзіўшы, Яна пахітала галавой. «З якой нагоды? Варта мне падняць руку, махнуць, ускрыкнуць, і тут адразу ж з'явяцца некалькі робатаў. На касмасветах ні ў аднаго чалавека няма падстаў баяцца іншага. Гэта не зямля. Але чаму вы спыталі? Таму што ёсць іншыя страхі, апрача фізічных. Я не нападу на вас, не прычыню вам ніякай фізічнай шкоды, гэта разумеецца само сабой. Але хіба вы не асцерагаецеся маіх пытанняў і таго, што з іх дапамогай можа выявіцца? Памятайце, гэта ж не салярыя. Там я сімпатызаваў вам і паставіў сваёй задачай даказаць вашу невінаватасць. А цяпер вы мне не сімпатызуеце?» Ціхім голасам спытала яна. «На гэты раз гаворка ідзе не пра забітага мужа. Вас не падазраюць у забойстве. Усяго толькі загінуў робат. І наколькі мне вядома, вы не падазраецеся ні ў чым. Займацца я павінен доктарам Фастолфам. Мне надзвычай важна па прычынах, пра якія гаварыць няма патрэбы, пераканаўча даказаць, што ён ні ў чым не вінаваты. Калі гэта можа неяк пашкодзіць вам, я буду бяссільны нешта змяніць. Я не збіраюся збочваць з дарогі, каб не прычыніць вам болю. Толькі сумленна папярэджу вас пра гэта». Яна падняла галаву і змерыла яго пыхлівым позіркам. «Як нешта можа пашкодзіць мне?» «Дык, можа быць, прыступім да таго, каб высветліць гэта», — холадна адказаў Бэйлі, без умяшання доктара Фастолфа. Ён падчапіў канапе відэльчыкам. Браць пальцамі не варта было, не выключана, што пасля гэтага Гледыя да іх не дакранулася б, страсянуў на сваю талерачку, адправіў у рот і запіў глытком гарбаты. Яна таксама ўзяла адно канапе і таксама выпіла глыток гарбаты. Калі ён трымаўся халаднакроўна, відаць, Яна вырашыла не саступаць яму ў гэтым. «Гледыя», — сказаў Бэйлі, — «мне абсалютна неабходна ведаць, якія стасункі існуюць паміж вамі і доктарам Фастолфам. Вы яго суседка, і робаты ў вас амаль агульныя. Ён відавочна занепакоены вашым лёсам. Ён не стаў абараняцца, абмежаваўшы сцвярджэннем, што ён гэтага не рабіў, але грудзьмі стаў на вашу абарону. Ледзья пачаў задаваць вам жорсткія пытанні. Што вы падазраеце, Элайдж?» Гледыя ледзь прыкметна усміхнулася. «Не фехтуйце са мной», — сказаў Бэйлі.
Я не хочу падазраваць. Мне трэба ведаць пэўна. Доктар Фастолф казаў што-небудзь пра Фаню. Так, ён пра яе ўзгадваў. Вы спыталі ў яго, ці жонка яму Фаня, ці проста сяброўка, і ці ёсць у яго дзеці. Бэйлі паежыўся. Вядома, ён мог бы задаць такія пытанні, аднак у цэснацэ зямлі вельмі цанілася права чалавека не выстаўляць на паказ асабістае жыццё. Менавіта таму, што практычна гэта было немагчыма. На зямлі людзі воляй-няволяй ведалі ўсё пра сямейныя справы навакольных, а таму такіх пытанняў не задавалі, і належала рабіць выгляд, быццам табе нічога не вядома. Тут на Аўроры зямныя звычаі, натуральна, трымаць не варта было, але ён машынальна іх прытрымліваўся. Дурасць. Не, пакуль не пытаўся. «Дык скажыце мне», — папрасіў ён. Фаня яго жонка, ён уступаў у шлюб шмат разоў, паслядоўна, зразумела, хоць адначасовыя шлюбы для кожнага полу або для абодвух на Аўроры таксама часам заключаюцца. Лёгкая брыдлівасць, з якой яна гэта прамовіла, прымусіла яе дадаць у сваё апраўданне. На салярыі ні пра што падобнае і памысліць нельга. Аднак, працягвала яна, цяперашні шлюб доктара Фастолфа будзе, відавочна, хутка скасаваны. Тады яны абодва будуць вольныя заключыць новы шлюб, хоць часта ні муж, ні жонка не чакаюць скасавання папярэдняга. Прызнаюся, я не разумею, Элайдж, такіх нядбайных адносін да падобных пытанняў, аднак на Аўроры так прынята. Доктар Фастолф, наколькі я разумею, чалавек высокай маралі. Ён заўсёды знаходзіцца ў тым ці іншым шлюбе і па-за шлюбам не шукае нічога. На Аўроры гэта лічыцца старамодным і дурным. Бэйлі кіўнуў, я сёлета даведаўся пра гэта з кніг. Шлюб заключаецца, калі ёсць намер мець дзяцей, калі не памыляюся. Тэарэтычна так, але мне казалі, што да гэтага ўжо даўно ніхто не ставіцца сур'ёзна. У доктара Фастолфа ўжо ёсць 2 дзяцей, і яго квота вычарпаная. Але ён тым не менш уступае ў шлюб і звяртаецца па дазвол на 3-е. Натуральна, ён атрымлівае адмову, у чым не сумняваўся з самага пачатку, а некаторыя не абцяжарваюць сябе падачай заявы. Але тады навошта абцяжарваць сябе заключэннем шлюбу? Гэта дае пэўныя сацыяльныя перавагі. Я не аўрарыянка і не вельмі ў гэтым разбіраюся. Няважна. Раскажыце мне пра дзяцей доктара Фастолфа. У яго 2 дачкі ад 2 розных жонак, але, вядома, не ад Фані. Сыноў у яго няма. Абедзве дачкі выспявалі ў мацярынскай утробе, як прынята на Аўроры. Абедзве яны ўжо дарослыя і маюць свае дамы. Ён блізкі з дочкамі? Не ведаю. Ён пра іх амаль не ўзгадвае. Адна робата-псіхолаг, і мяркую, ён сочыць за яе працай. Другая, здаецца, выставіла сваю кандыдатуру ў савет аднаго з гарадоў. Ці яна член савета? Дакладна не ведаю. Вы што-небудзь ведаеце пра якія-небудзь сямейныя нелады? Мне пра іх нічога не вядома, але гэта мала што. Значыць, Элайдж, ён быццам у нармальных адносінах з усімі сваімі былымі жонкамі. Ні адно са скасаванняў не суправаджалася сваркамі. Наогул, доктар Фастолф не такі чалавек. Проста не магу сабе ўявіць, што ён сустрэў бы перапетыі лёсу з чым-небудзь акрамя дабрадушнага ўздыху. Ён будзе жартаваць на смяротным ложы. Вось гэта падобна на праўду, падумаў Бэйлі, а ўголас сказаў. Але вашы адносіны з доктарам Фастолфам. І, калі ласка, праўду. Наша становішча не дазваляе ўхіліцца ад праўды, каб пазбегнуць няёмкасці. Яна ўзняла вочы і цвёрда сустрэла яго пагляд. Ніякай няёмкасці пазбягаць не трэба. Доктар Хан Фастолф мой сябар, мой вельмі дарагі сябар. Наколькі дарагі? Гледыя, я ўжо сказала, вельмі дарагі. Вы чакаеце скасавання яго шлюбу, каб стаць яго наступнай жонкай? Не. Яна прамовіла гэта слова з поўным спакоем. Ну дык вы каханкі? Не. Але былі? Не. Вас гэта дзівіць. Мне проста патрэбна інфармацыя. Тады, Элайдж, дазвольце мне адказваць на вашы пытанні без прымусу і не крычыце на мяне так, быццам спадзяецеся злавіць мяне знянацку, каб я ад нечаканасці прызналася ў тым, што хацела схаваць. У тоне ў яе не было раздражнення. Магло нават здацца, што гэта яе забаўляе. Бэйлі, злёгку пачырванеўшы, хацеў бы адказаць, што нічога падобнага яму і ў галаву не прыходзіла, але навошта было адмаўляць відавочную ісціну. Ён прабурчаў. Ну дык давайце.
Кубачкі і талеркі ўсё яшчэ загрувашчвалі столік паміж імі, і Бейлі падумаў, што пры звычайных абставінах Гледыя, напэўна, падняла б руку, сагнула пальцы на пэўны манер, і робат Барграф зайшоў бы бясшумна і хутка вынес бы ўсё. Магчыма, непрыбраны стол дзейнічае Гледыі на нервы, і з-за гэтага яна, адказваючы, трохі губляе ўладу над сабою. Калі так, няхай ён стаіць непрыбраны. Але Бейлі асабліва на гэта не спадзяваўся. Непрыбраны стол, наколькі ён мог меркаваць, Гледыю ані не трывожыў. Яна яго проста не заўважала. Гледыя зноў апусціла вочы і нахіліла галаву. Твар у яе стаў быццам жорсткі, як быццам яна вярталася ў мінулае, якое ахвотней забыла б. Гледыя загаварыла. Вы сёе-тое даведаліся пра маё жыццё на салярыі. Яно не было шчаслівым, але нічога іншага я не ведала. І толькі калі я адчула імгненне шчасця, я раптам зразумела, да якой ступені і як глыбока было няшчасным маё ранейшае жыццё. І першым намёкам я абавязана вам, Элайджа. Мне? Бейлі разгубіўся ад здзіўлення. Так, Элайджа. Наша апошняя сустрэча на салярыі. Спадзяюся, вы памятаеце яе, Элайджа. Яна адкрыла мне нешта. Я дакранулася да вас. Зняла пальчатку, такую ж, як гэтая, і дакранулася да вашай шчакі. Дотык быў кароткі. Не ведаю, што ён значыў для вас. Не кажыце, гэта няважна. Але для мяне ён значыў вельмі многа. Яна падняла галаву і паглядзела на яго з выклікам. Для мяне ён значыў усё. Ён змяніў маё жыццё. Не забывайце, Элайджа, што да той хвіліны я, калі не лічыць нядоўгіх гадоў дзяцінства, ні разу не дакраналася да мужчыны. Наогул ні да каго, апроч майго мужа. І да мужа я дакраналася вельмі рэдка. Вядома, я бачыла мужчын у трохмерным целеізабражэнні, разглядала іх і так азнаёмілася з усімі фізічнымі асаблівасцямі мужчын, з кожнай цялеснай іх падрабязнасцю. І ў гэтым сэнсе мне пазнаваць не было чаго. Але ў мяне не было прычын думаць, што адзін мужчына пры дотыку нечым адрозніваецца ад другога. Я ведала адчуванне ад скуры майго мужа ад яго рук, калі ён змушаў сябе дакрануцца да мяне ад усяго. Мне не прыходзіла ў галаву, што з другім мужчынам можа быць інакш. Дотыкі майго мужа не прыносілі мне ніякай асалоды, але я яе і не чакала. Якую асалоду прынясе мне дотык маіх пальцаў да гэтага стала? Ну, хіба што ён прыемна гладкі. Судакрананне з маім мужам было часткай рытуалу, які ён зрэдку выконваў, паколькі так было пакладзена, і ён, як прыстойны саляранін, здзяйсняў усё, чаго ад яго чакалі, паводле календара і гадзін, на працягу столькіх-то хвілін і ў манеры, што прадпісвалася добравыхаванасцю. Але і толькі. Ён ніколі не звяртаўся па дазвол на дзіця, хаця гэты перыядычны кантакт меў на мэце палавы акт, і мне здаецца, не адчуваў да такой магчымасці ні найменшай цікавасці. А я занадта дрыжэла перад ім, каб па ўласнай ініцыятыве папрасіць дазволу, хаця гэта было маё права. Цяпер, згадваючы, працягвала Гледыя, я разумею, што мой сексуальны вопыт быў павярхоўны і механічны. Я ні разу не зведала аргазму. Ні разу. Пра існаванне нечага такога я даведалася з некаторых кніг, але апісанні толькі заблытвалі мяне. А да таго ж усе гэтыя кнігі імпартаваліся. У салярыянскіх кнігах секс наогул не згадваецца, і яны не выклікалі ў мяне даверу. Я прымала іх за вычварныя іншасказы. Не магла я выпрабаваць, прынамсі паспяхова, і аўтаэратызм. Здаецца, мастурбацыя – ужытковае слова. Гэта квлэн. Значыць, я чула гэтае слова на аўроры. На салярыі, натуральна, ніякія пытанні полу ніколі не абмеркаваюцца, і ні адно слова, звязанае з сексам, у прыстойным грамадстве не ўжываецца. Зрэшты, прыстойнае грамадства там адзінае, і ніякіх іншых не існуе. Пачерпнутыя мной урыўкавыя звесткі нічога толкам не тлумачылі. І хаця я некалькі разоў спрабавала ісці за апісаннямі, але тут жа спынялася. Забарона, накладзеная на дотык да чалавечай плоці, рабіла нават уласнае маё цела нечым забароненым і непрыемным. Часам я закранала рукой бок, закідвала нагу на нагу, адчувала дотык калена да калена, але гэта былі выпадковыя судакрананні, і я іх не заўважала. Але ператварыць працэс дотыкаў у крыніцу свядомай асалоды – гэта было зусім іншае.
Уся мая істота паўставала супраць гэтага, і таму асалода не прыходзіла. Яна памаўчала. І я ні разу не падумала, што дотык можа прынесці радасць пры іншых абставінах. З якой ласкі я падумала б так? Адкуль узялася б падобная думка? Так было, пакуль я не дакранулася тады да вашай шчакі. Не ведаю, чаму я гэта зрабіла. Я адчула прыліў пяшчоты да вас, таму, што вы выратавалі мяне ад абвінавачання ў забойстве. І да таго ж забарона тычылася вас не цалкам. Вы не былі ўраджэнцам Салярыі, вы не былі, прабачце мне, сапраўдным мужчынам. Вы былі спараджэннем зямлі. Знешнасць у вас была чалавечая, але кароткі тэрмін жыцця і схільнасць да інфекцый дазвалялі адмахнуцца ад вас у лепшым выпадку як ад недачалавека. І вось, таму што вы выратавалі мяне і сапраўдным мужчынам не лічыліся, я магла дакрануцца да вас. І больш за тое, вы глядэлі на мяне не з варожасцю і агідай, як мой муж, і не з адпрацаванай абыякавасцю, з якой глядзяць на трохмернае выяўленне. Вы знаходзіліся проста перада мной на адлегласці выцягнутай рукі, і вочы ў вас былі цёплыя, поўныя спагады. І вы нават здрыгануліся, калі мая рука пацягнулася да вашай шчакі, я гэта заўважыла. Яна зноў памаўчала. У чым тут справа, я не ведаю. Дотык быў такі кароткі, а фізічнае адчуванне нічым не адрознівалася ад таго, якое я зведала, дакрануўшыся да мужа, да іншага мужчыны і нават да іншай жанчыны. Але гэта не абмяжоўвалася фізічным адчуваннем. Вы былі побач, вы ўзрадаваліся яму. Я заўважала ў вас усе прыкметы, пяшчоты. І калі ваша скура і мая рука, ваша шчака судакрануліся, мне падалося, што я дакранулася да ласкавага агню, і ён прабег па пальцах па руцэ, і я ўся запалала. Не ведаю, як доўга гэта доўжылася, хаця, вядома, не больш за 1-2 секунды, але час для мяне спыніўся. Са мной здарылася нешта, чаго я раней ніколі не зведала, і згадваючы шмат часу пазней, ужо пазнаўшы яго, я зразумела, што зведала амаль аргазм. Я паспрабавала схаваць. Бэйлі, не адважваючыся глянуць на яе, паківаў галавою. Так, значыць, я схавала. Я сказала: «Дзякуй, Элайджа, дзякуючы вас за тое, што вы зрабілі для мяне ў сувязі са смерцю майго мужа. Але яшчэ больш я дзякавала вас за тое, што вы асвятлілі маё жыццё, самі таго не ведаючы, паказалі, чым яно багатае, за тое, што расчынілі дзверы, паказалі шлях, адкрылі гарызонты. Фізічна гэта быў нічога незначны драбязак, усяго толькі дотык. Але ён стаў пачаткам усяго. Голас яе замёр, яна змоўкла, згадваючы. Потым прыпадняла палец. Не, нічога не кажыце, я яшчэ не скончыла. У мяне і раней былі фантазіі. Нейкі мужчына, і я робім тое, што рабілі мой муж і я. Але нешта было іншае. Я не разумела, у чым менавіта, і адчувалі нешта іншае. Але што я ўявіць не магла, як не напружвала ўяўленне. І мне трэба было пражыць усё жыццё, спрабуючы ўявіць неўяўнае, і я б памерла, як, мяркую, часта паміраюць жанчыны на Салярыі. Ды і мужчыны таксама, нічога не ведаючы, нават пасля 3-4 стагоддзяў. Нічога не ведаючы. Прывёўшы на свет дзяцей і не ведаючы. Але адзін дотык да вашай шчакі, Элайджа, і я зразумела. Дзіўна, праўда? Вы адкрылі мне тое, чаго шукала маё ўяўленне. Не механічную форму, не сумнае нехачынае збліжэнне цэла, але нешта такое, чаго я ўявіць сабе не магла ў сувязі з гэтым. Выраз твару, святло ў вачах, адчуванне, няяснасці, дабрыні. Не, я не магу апісаць. Прыманне, знікненне страшнага бар'ера, што падзяляе двух людзей. Напэўна, каханне, слова, якое ахоплівае ўсё гэта, і больш. Я адчула да вас каханне, Элайджа, таму што мне падалося... Вы маглі адчуць каханне да мяне. Я не кажу, што вы мяне пакахалі, але вы маглі б... Вось чаго ў мяне ніколі не было. Хаця ў старадаўніх кнігах гаварылася пра гэта, сэнс мне заставаўся такім жа незразумелым, як і калі героі ў тых самых кнігах гаварылі пра гонар і дзеля яго забівалі адзін аднаго. Слова я ведала, але не ўсведамляла, што яно азначае. І цяпер не разумею, як было і са словам каханне, пакуль я не дакранулася да вашай шчакі. Пасля я магла ўяўляць.
І на Аўрору я прыляцела, помнячы вас, думаючы пра вас, без канца ў думках размаўляючы з вамі і веручы, што на Аўроры я сустрэну мільён такіх, як Элайджа. Яна змоўкла, паглыбіўшыся ў сваей думкі, а потым раптам зноў загаварыла. Я іх не сустрэла. Аказалася, што па-свойму Аўрора нічым не лепш за Салярыю. На Салярыі секс быў непрыстойны. Яго ненавідзелі, і мы ўсе пазбягалі яго. Мы не маглі кахаць з-за нянавісці, якую выклікаў секс. На Аўроры секс апынуўся вельмі сумным. Яго ўспрымаюць спакойна, нядбала, гэтак жа нядбала, як дыханне. Калі ўзнікае імпульс, звяртаюцца да некага, хто здаецца найбольш падыходзячым, і калі той ці тая не заняты чым-небудзь неадкладным, здзяйсняецца палавы акт у найбольш зручнай для абодвух форме. Проста як дыханне. Але які экстаз дае дыханне? Так, вядома, калі падавіцца, то, магчыма, першы ўдых пасля ўдуша будзе поўны няяўнага захаплення і палёгкі, але калі вы заўсёды дыхаеце нармальна, а калі ніхто добраахвотна не абыходзіцца без сексу, калі яго выкладаюць дзецям на роўных пачатках з чытаннем і праграмаваннем, калі дзецям належыць эксперыментаваць з ім гэтак жа, як гуляць, а старэйшым дзецям дапамагаць ім. Яна ўздыхнула. На Аўроры секс, дазволены і даступны як вада, не мае нічога агульнага з каханнем. Не больш, чым забаронены і ганебны секс, мае дачыненне да яго на Салярыі. І там, і тут дзяцей мала, і нараджэнне іх патрабуе афіцыйнай санкцыі. А калі санкцыя атрымана, ідзе інтерлюдыя сексу, прызначэнне якой зачацца і больш нічога. Секс сумны і цяжкі. А калі праз пакладзены тэрмін высвятляецца, што зачацце не адбылося, мала хто згодны на паўтарэнне і даводзіцца звяртацца да штучнага апладнення. З часам тут, як і на Салярыі, перамога застанецца за эктагенезам. Апладненне і развіццё эмбрыёна будуць адбывацца ў генатарыях, а секс ператворыцца ў адну з форм зносін і гульні, што нагадвае каханне не больш, чым касмічнае пола. Элайджа, я не магла прыняць аўрарыянскі погляд. Я не так выхавана. З жахам я шукала сексу. І ніхто не адмовіў, і кожны нічога не значыў. Калі я прапаноўвала сябе, вочы кожнага заставаліся пустымі і былі пустымі, калі ён згаджаўся. Яшчэ адна, казалі яны, чаму б і не. Яны згаджаліся з гатоўнасцю, але і толькі. І дотык да іх нічога не даваў. Быццам я дакраналася да свайго мужа. Я навучылася рабіць, што трэба, ісці за імі, прымаць іх кіраўніцтва, але ўсё гэта роўна нічога не значыла. Я нават не набыла патрэбы рабіць гэта сама на самоце з сабою. Пачуццё, якое падарылі мне вы, не паўтаралася, і з часам я пакінула гэтыя спробы. І ва ўвесь гэты час, працягвала яна пасля паўзы, доктар Фастолф быў маім сябрам. Ён адзін на Аўроры ведаў усё, што адбылося на Салярыі. Гэта кіна. Значыць, так мне здаецца. Вы ж ведаеце, што здабыткам галоснасці тое, што здарылася, стала не цалкам. І ўжо ва ўсякім разе сапраўдная наша гісторыя засталася па-за межамі той жахлівай гіпервалновай праграмы, пра якую я чула. Глядзець ёй я адмовілася. Доктар Фастолф загароджваў мяне ад адсутнасці разумення ў аўрарыянцаў, ад пагарды, якую яны маюць да ўсіх салярыян. Ён загароджваў мяне і ад адчаю, які мною авалодаў. Не, мы не былі каханкамі. Я б прапанавала сябе, але да таго часу, калі ў мяне мільганула гэтая думка, я ўжо не верыла, што пачуццё, якое выклікалі ў мяне вы, Элайджа, калі-небудзь паўторыцца. Я вырашыла, што, магчыма, памяць сыграла са мной жарт, і здалася. Я не прапанавала сябе. І ён не прапанаваў, не ведаю чаму. Магчыма, ён зразумеў, што мой адчай быў спараджэннем маёй няўдачы знайсці ў сексе нешта мне патрэбнае і не хацеў пагоршыць яго яшчэ адной няўдачай. Тыповая яго дабрыня, паберагчы мяне такім чынам. Вось мы і не сталі каханкамі. Ён проста быў маім сябрам, калі я мела патрэбу ў сябру асабліва моцна. Ну вось, Элайджа, поўны адказ на зададзеныя вамі пытанні. Вы хацелі даведацца пра мае адносіны з доктарам Фастолфам, сказалі, што вам патрэбна інфармацыя. Вось яна. Вы задаволены? Бэйлі паспрабаваў схаваць сваю тугу. Мне вельмі шкада, Глэдыя, што жыццё было такое да вас жорсткае. Вы далі мне ўсю неабходную інфармацыю і далі значна больш інфармацыі, чым, напэўна, вам здаецца. Якім чынам? Глэдыя нахмурылася.
Бейлі не адказаў на яе пытанне, а сказаў: «Гледыя, я рады, што ўспамін пра мяне так для вас значыў. На салярыі мне ні на секунду не прыходзіла ў галаву, што я вырабляю на вас такое ўражанне, а калі б і прыйшло, я б не... вы разумееце». «Так, Элайджа», — сказала яна мякчэй, «і паспрабуй вы, нічога б не было. Я б не магла. Я ведаю. І не лічу запрашэннем тое, што вы мне цяпер сказалі. Адзін дотык, адно імгненне сексуальнага празрэння, вось і ўсё. Цалкам верагодна, што ён непаўторны і не варта яго псаваць, дурна спрабуючы ўваскрасіць перажытае адзін раз. Вось чаму я цяпер не прапанаўваю сябе. Не трэба тлумачыць гэта як яшчэ адну вашу няўдачу. А акрамя таго, што? Вы, як я згадаў, сказалі мне бадай значна больш, чым збіраліся. Вы мне сказалі, што гісторыя не сканчаецца вашым адчаем. Чаму вы так вырашылі? Расказваючы мне пра пачуццё, якое выклікаў у вас дотык да маёй шчакі, вы сказалі прыкладна так. Шмат пазней, пазнаўшы яго, я зразумела, што амаль зведала аргазм. А потым вы паведамілі, што секс з аўрарыянцамі нязменна бываў няўдалы, і, мяркую, аргазму вы не зведалі. А зведаць яго, Гледыя, вы павінны былі, інакш як бы вы давядаліся адчування, што ахапіла вас тады на салярыі. Успомніць і пазнаць, што гэта было, вы маглі толькі калі ўсё ж навучыліся кахаць. Іншымі словамі, у вас быў каханак, і вы зведалі каханне. Калі доктар Фастолф не ваш каханак і ніколі ім не быў, з гэтага вынікае, што нехта іншы ваш каханак, або быў ім. А калі і так, чаму вы лічыце, што гэта вас тычыцца, Элайджа? Я не ведаю, Гледыя, датычыцца ці не. Скажыце мне, хто ён, і калі высветліцца, што гэта праўда не мае справа, на тым яна і скончыцца. Гледыя прамаўчала. Калі вы мне не скажаце, Гледыя, я мушу буду сам вам сказаць. Я ж папярэдзіў вас, што ў маім становішчы не магу шкадаваць вашых пачуццяў. Гледыя толькі мацней сціснула вусны, так, што іх куточкі пабялелі. Нехта быў, Гледыя, а вы незвычайна цяжка перажываеце страту Джандера. Вы адаслалі Даніла, таму што ў вас не было сіл глядзець на яго. Настолькі яго твар нагадваў вам пра Джандера, калі я памыляюся, зрабіўшы выснову, што Джандер Панел быў. Ён памаўчаў, а потым сказаў рэзка: «Калі робат Джандер Панел не быў вашым каханкам, адмаўляйце гэта». І Гледыя прашаптала: «Джандер Панел робат не быў маім каханкам». Павысіўшы голас, яна дагаварыла цвёрда: «Ён быў маім мужам». Вусны Бейлі бязгучна варухнуліся, але вокліч усё роўна нібы прагучаў. Усе 4 склады. «Так», — сказала Гледыя. «Іасафат, вы ўзрушаны. Чаму вы не ўхваляеце? Не мае справа ўхваляць ці не ўхваляць», — глуха адказаў Бейлі. «Гэта значыць, вы не ўхваляеце. Гэта значыць, мне патрэбна толькі інфармацыя, як на аўроры адрозніваюць каханкаў і мужоў. Калі двое людзей жывуць у адным доме нейкі час, яны могуць згадваць адно аднаго як жонку ці мужа, а не як каханку ці каханка. Але які час? У розных рэгіёнах ён розны ў залежнасці ад мясцовых звычаяў. Тут, у горадзе Эас, ён роўны 3 месяцамі, і на працягу гэтага часу не належыць мець палавых сувязяў з іншымі. Гледыя здзіўлена ўзняла бровы. З якой такой ласкі? Я проста спытаў. Выбіральнасць на аўроры супрацьпаказана. Муж, каханак. Розніцы няма ніякай, сексам займаюцца па жаданні. А ў вас бывала такое жаданне, пакуль вы трымаліся Джандера? Наогул то не, але так хацела я сама. Але іншыя прапанавалі сябе? Часам. І вы адмаўлялі. Я заўсёды маю права адмовіць, гэта адзін з аспектаў невыбіральнасці. Але вы адмаўлялі. Так, а тыя, каму вы адмаўлялі, ведалі прычыну? Не разумею. Яны ведалі, што ў вас ёсць муж-робат? У мяне быў муж. Не называйце яго муж-робат. Такога выразу не існуе. Яны ведалі. Не маю ўяўлення, адказала яна пасля паўзы. Вы ім не казалі. Навошта? Не адказвайце пытаннем на пытанне. Вы ім казалі. Не. Але як вы маглі гэтага пазбегнуць? Вам не здаецца, што растлумачыць прычыну сваёй адмовы было б натуральней? Ніякіх тлумачэнняў не патрабавалася. Адмова – гэта адмова, і яе заўсёды прымаюць спакойна. Я вас не разумею. Бейлі памаўчаў, збіраючыся з думкамі. Яны з Гледыяй не блукалі, а рухаліся паралельна. Ён працягваў. А на салярыі мець мужа-робата было б нармальна?
На салярыі пра такое і памысліць нельга. Падобная думка была б для мяне немагчымай. На салярыі ўсё было немагчымым. І на зямлі таксама, Элайдж. Ваша жонка магла б узяць у мужы робата? Гэта не мае дачынення да справы, Гледыя. Мабыць. Але выразу вашага твару больш, чым дастаткова. Няхай мы не ўраджанцы Аўроры, вы і я, але мы знаходзімся на Аўроры. Я пражыла тут 2 гады і прымаю яе мараль і норавы. Вы маеце на ўвазе, што палавая сувязь паміж чалавекам і робатам на Аўроры з'ява звычайная? Не ведаю. Перакананая, зрэшты, што яна дазваляльная, таму што тут у галіне сексу дазваляльна ўсё гэта. Значыць, усё добраахвотнае. Што дае ўзаемнае задавальненне і нікому не прыносіць шкоды. Якая розніца для ўсіх астатніх, як чалавек або любое аб'яднанне людзей знаходзяць задавальненне? Каго-небудзь занепакоіла б, якія кнігі я праглядаю, якую ежу ем, у якую гадзіну засынаю або прачынаюся. Ці люблю я кошак, ці не трываю ружаў. Вось і секс не мае значення на Аўроры. На Аўроры, паўтарыў Бейлі. Але ж вы нарадзіліся не на Аўроры і выхоўваліся не паводле правілаў яе маралі. Зусім нядаўна вы сказалі мне, што не здолелі прыстасавацца да іх абыякавасці ў пытаннях полу, якую цяпер хваліце. Яшчэ раней вы з агідай адгукнуліся пра шматлікія шлюбы і пастаянную змену партнёраў. Калі вы не казалі тым, каму адмаўлялі, чаму адмаўляецца ім, не выключана, што дзесьці ў глыбіні свайго існавання вы саромеліся, што ўзялі ў мужы Джандера. Магчыма, вы ведалі або падазравалі, або проста меркавалі, што вы не такая, як усе, і вам было сорамна. Не, Элайдж, вы не прымусіце мяне засаромецца, чтоб вы не казалі. Калі мець мужам робата незвычайна нават на Аўроры, то толькі таму, што незвычайны такі робат, як Джандер. Робаты на салярыі, на зямлі, нават на Аўроры, калі не лічыць Джандера і Даніла, сканструяваныя так, што могуць даць толькі самае грубае сексуальнае задавальненне. Іх можна выкарыстоўваць, бадай, як прыстасаванні для мастурбацыі. Накшталт вібратара, але і толькі. Калі новыя чалавекападобныя робаты стануць шматлікімі стануць і сексуальныя сувязі людзей і робатаў. Але як увогуле, Гледыя, спытаў Бейлі, Джандер аказаўся ў вас, бо такіх было толькі 2, і абодва ў доме доктара Фастолфа, і ён проста перадаў вам аднаго з іх, гэта значыць палову ўсяго? Так. Чаму? Па дабрыні душэўнай, мне здаецца. Я была самотная, расчараваная, няшчасная, чужая ў чужой краіне, і ён аддаў мне Джандера, каб упрыгожыць маё жыццё, і мне ніколі не аддзячыць яго за гэта. Працягвалася гэта ўсяго паўгода, але гэтыя паўгода магчыма стаяць усяго астатняга майго жыцця. Доктар Фастолф ведаў, што Джандер быў вашым мужам. Ён ніколі пра гэта не згадваў, так што я не ведаю. А вы калі-небудзь згадвалі? Не. Чаму? Не бачыла патрэбы. І не таму, што я саромелася. Як гэта адбылося? Што я не бачыла патрэбы? Што Джандер стаў вашым мужам. Гледыя нахмурылася і сказала варожа, з якой ласкі я павінна гэта тлумачыць. Гледыя, гадзіна ўжо позняя. Чаму вы ўвесь час змагаецеся са мной? Вы засмучаныя, што Джандера больш няма. Навошта пытацца? Вы хочаце ведаць, што адбылося. І яшчэ раз, навошта пытацца? Тады дапамажыце мне. Мне неабходна ўся інфармацыя, якую толькі мне ўдасца атрымаць, каб я мог прыступіць, хаця б прыступіць. Да рашэння задачы, відавочна, якая не мае рашэння. Як Джандер стаў вашым мужам? Гледыя адкінулася на спінку крэсла, і яе вочы раптоўна напоўніліся слязьмі. Яна адштурхнула талерку з крошкамі, якія засталіся ад біквіцікаў, і сказала перарывістым голасам. Звычайна робаты не носяць адзення, але яны сканструяваныя так, што ствараецца ўражанне, быццам яны апранутыя. Я добра ведаю робатаў, бо я жыла на салярыі, і ў мяне ёсць некаторыя мастацкія здольнасці. Я памятаю вашы светлавыя скульптуры, ціха сказаў Бейлі. Гледыя удзячна кіўнула. Я распрацавала некалькі эскізаў для новых мадэляў, больш, на маю думку, цікавых і стыльных, чым прынятыя на Аўроры. Некаторыя мае карціны, зробленыя паводле гэтых эскізаў, вісяць у гэтым пакоі. Астатнія – у іншых. Позірк Бейлі звярнуўся на карціны, ён ужо заўважыў іх.
Так, вядома, робаты, але не натуралістычныя, а нейкія падоўжаныя з ненатуральнымі скрыўленнямі. Але цяпер ён выявіў, што скажэнні гэтыя, майстэрскія, вылучалі тыя часткі цела, якія, калі ён паглядзеў на іх па-новаму, здаваліся апранутымі. Нейкім чынам узнікала ідэя касцюмаў для слуг, якіх ён бачыў у кнізе, прысвечанай сярэднявечнай Англіі віктарыянскай эпохі. Ці былі яны вядомыя Гледыі, ці падабенства ўзнікла выпадкова, хоць і дарэчна. Пытанне гэтае, хутчэй за ўсё, не мела ні найменшага значэння, але пакідаць яго без увагі бадай не варта было. Упершыню, паглядзеўшы на карціны, ён падумаў, што такім чынам Гледы атачае сябе робатамі ў пераймаванні жыцця на салярыі. Гэтае жыццё, паводле яе слоў, яна ненавідзела, але пачуццё гэтае было плёнам свядомых думак. Салярыя была для яе адзіным па-сапраўднаму знаёмым ёй прытулкам, а гэтага так проста не адкінуць, нават калі такая магчымасць увогуле існуе. І, магчыма, гэта застанецца дзейсным фактарам у яе жывапісе. Хай яе новы матыў і выглядае праўдападобна. А Гледыя тым часам казала: «Я дасягнула поспеху. Некаторыя канцэрны, што выпускаюць робатаў, добра заплацілі за мае эскізы, і даволі шмат ужо функцыянуючых робатаў былі абноўлены звонку паводле маіх указанняў. Усё гэта прынесла мне пэўнае задавальненне, крышачку кампенсуючае эмацыйную пустэчу майго жыцця. Калі доктар Фастелф пазычыў мне Джандера, у мяне ў доме з'явіўся робат у сапраўдным адзенні. Мілы доктар быў такі добры, што забяспечыў мяне зменнымі касцюмамі для Джандера. Але ўсе яны выглядалі вельмі шэра, і я дзеля забавы купіла новыя, на мой погляд, больш прыдатныя. Неабходна было зняць з яго мерку, паколькі я хацела, каб усё было падагнана дакладна. Ну а дзеля гэтага яму давялося раздзецца. Паступова. І толькі калі ён застаўся зусім аголеным, я канчаткова зразумела, як ён падобны да чалавека. Усё было на сваім месцы, а часткі, здольныя да эрэкцыі, сапраўды валодалі такой здольнасцю. Уласна, яны знаходзіліся пад свядомым кантролем, як мы сказалі б пра чалавека. Джандер мог уключаць і выключаць эрэкцыю па загадзе. Ён сказаў мне гэта, калі я спытала, ці функцыянальны яго пеніс у гэтых адносінах. Мне было цікава, і ён прадэманстраваў. Аднак зразумейце, што пры ўсім яго падабенстве з мужчынам я ведала, што ён робат. Дакранацца да мужчын, ведаеце, мне было цяжка. Думаю, гэта ўваходзіла ў прычыны, чаму я не магла атрымаць задавальнення з аўрарыянцамі. Але ён не быў сапраўдным мужчынам, а я ўсё жыццё мела зносіны з робатамі і магла дакранацца да Джандера лёгка і свабодна. Гледыя памаўчала. Неўзабаве я зразумела, што мне падабаецца дакранацца да яго, і Джандер, вядома, адразу гэта заўважыў. Ён быў робатам, наладжаным цудоўна тонка, і бездакорна выконваў 3 законы. Не даць радасці, калі гэта было ў яго магчымасцях, азначала выклікаць расчараванне. Расчараванне ж эквівалентнае прычыненню шкоды, а прычыніць шкоду чалавеку ён не мог. І таму з бясконцай клапатлівасцю стараўся даць мне радасць, а я, бачачы гэтае жаданне даставіць радасць, якога ніколі не заўважала ў мужчын Аўроры, аддавалася ёй цалкам і ўрэшце рэшт цалкам спазнала тое, што, як мне здаецца, называюць аргазмам. Значыць, вы былі абсалютна шчаслівыя. З Джандерам? Так, абсалютна. Вы ніколі не сварыліся? З Джандерам? А як я магла б з ім пасварыцца? Яго адзінай мэтай, адзіным сэнсам існавання было дагаджаць мне. А гэта вас не прыгнятала? Што ён дагаджаў вам таму, што іншага выбару ў яго не было? Але ж у канчатковым выніку усе паступаюць так, а не інакш, таму што іншага выбару ў іх няма. І ў вас ніколі не ўзнікала патрэбы паспрабаваць аўрарыянцаў пасля таго, як спазналі аргазм. Гэта была б благая замена. Я хацела толькі Джандера. Цяпер вы разумееце, наколькі вялікая мая страта. Звычайна сур'ёзны твар Бейлі стаў зусім змрочным. Ён сказаў: «Гледыя, я разумею. Калі я раней прычыняў вам боль, прабачце мяне, таму што тады я яшчэ не разумеў». Але я наплакала, і ён замаўчаў, не ведаючы, чым яе суцэшыць, якія словы знайсці. Нарэшце яна страсянула галавой, выцерла вочы рукой і прашаптала:
Яшчэ што-небудзь. Некалькі пытанняў на іншую тэму, сказаў Бейлі вінавата. І тады я перастану вам дакучаць. Сёння, дадаў ён прадбачліва. Дык што? Голас у яе быў вельмі стомлены. Вы ведаеце, што некаторыя людзі лічаць, быццам у забойстве Джандера вінаваты доктар Фастолф? Так. Вы ведаеце, што доктар Фастолф настойвае, што толькі ён валодае ведамі і вопытам, дастатковымі, каб забіць Джандера так, як ён быў забіты. Так, мілы доктар, сам мне расказваў пра гэта. Дык вось, Гледыя, ці лічыце вы, што Джандера забіў доктар Фастолф? Я накінула на яго пранізлівы позірк і сказала гневна. Вядома, не. Дзеля чаго ён стаў бы яго забіваць? Джандер быў яго робатам. Не забывайце, і ён вельмі ім даражыў. Элайджа, вы не ведаеце мілага доктара так добра, як ведаю яго я. Ён вельмі мяккі чалавек і ніколі нікому не прычыніць зла, а ўжо тым больш робату. Сказаць, што ён мог бы забіць робата, значыць сцвярджаць, што кінуты камень будзе падаць уверх. Больш у мяне пытанняў няма, Гледыя, і мне тут застаецца толькі ўбачыць Джандера. Тое, што засталося ад Джандера. З вашага дазволу, вядома. Навошта? Дзеля чаго? У яе голасе зноў з'явіліся падазронасць і варожасць. Гледыя, прашу вас, не думаю, што ад гэтага будзе хоць якая карысць, але я абавязаны ўбачыць Джандера і пераканацца, што яго выгляд нічога мне не падкажа. Я паспрабую не засмучаць вас яшчэ больш. Гледыя устала. Яе сукенка, вельмі простая і вузкая, была не чорная, якую яна надзела б на зямлі, але дзіўна цьмянага колеру без адзінай іскрынкі. Бейлі, які мала што разумеў ва ўменні апранацца, выдатна зразумеў, як дакладна яна ўвасабляе жалобу. «Ідзіце са мной», – прашаптала Гледыя. Услед за Гледыяй Бейлі прайшоў некалькі пакояў, сцэны якіх мякка свяціліся. Разы два ён краем вока заўважаў нейкі рух. Відавочна, робат паспешліва рэціраваўся, бо ім было загадана трымацца ў баку. Па калідоры уверх па невялікай лесвіцы, і яны ўвайшлі ў невялікі пакой, дзе частка адной сцяны свяцілася, нібы пад промнем пражэктара. У пакоі не было ніякай мэблі, апроч простага ложка і крэсла. Гэта быў яго пакой, ціха прамовіла Гледыя, а потым, нібы прачытаўшы яго думкі, дадала. Гэта ўсё, што яму было патрэбна. Я як мага даўжэй не клікала яго. Увесь дзень, калі ў мяне хапала сілы. Я не хацела, каб ён калі-небудзь мне надакучыў. Яна журботна пахітала галавой. Як я цяпер шкадую, што не праводзіла з ім кожную секунду. Я ж не ведала, як мала ў нас было часу. Вось ён. Джандер ляжаў на ложку, і Бейлі засяроджана агледзеў яго. Робат быў накрыты глянцавым покрывам. Светлая сцяна азарала галаву, вельмі правільную і нечалавечую ў сваім спакоі. Шырока раскрытыя вочы былі матавымі і цьмянымі. Джандер быў падобны на Даніла настолькі, што прысутнасць Даніла сапраўды не магла не быць цяжкай для Гледыі. Над покрывам віднеліся шыя і аголеныя плечы. «Доктар Фастолф яго абследаваў?» – спытаў Бейлі. «Так. І вельмі старанна. Я ў роспачы кінулася да яго, і калі б вы бачылі, як ён паспяшаўся сюды, як хваляваўся, які адчуваў боль і паніку, вы падразу зразумелі, што ён тут ні пры чым». Але дапамагчы яму не ўдалося. Ён ляжыць распрануты. «Так». Доктар Фастолф зняў з яго вопратку для поўнага абследавання, а зноў яго апранаць не мела сэнсу. «Вы дазволіце мне адкінуць покрыва, Гледыя? Вам абавязкова трэба? Я не хачу, каб мяне маглі папракнуць у такім упушчэнні. Але што вы спадзяецеся выявіць такога, чаго не заўважыў доктар Фастолф?» «Нічога, Гледыя, але я абавязаны пераканацца, што нічога не выяўлю. Прашу вас, не перашкаджайце мне». «Ну добра, але, калі ласка, потым накрыйце яго покрывам дакладна так, як ён накрыты цяпер». Яна павярнулася спінай да яго і да Джандера, прыціснула да сцяны левую руку і апусціла галаву на локаць. Яна стаяла нерухома ў поўнай цішыні, але Бейлі ведаў, што яна зноў плача. Цела было ўсё ж такі не зусім чалавечым. Мускулатура выглядала некалькі спрошчанай і схематычнай, але ўсё было на сваім месцы. Соскі, пупок, пеніс, машонка, валасы ў пахвіне і гэтак далей. Нават тонкія светлыя валасы на грудзях. Колькі дзён прайшло з таго часу, як Джандера забілі?
Бейлі раптам зразумеў, што дакладна гэта яму невядома, але ва ўсякім разе да таго, як ён адправіўся на Аўрору. Значыць, прайшло больш за тыдзень, але ніякіх прыкмет тлення, ні зрокавых, ні нюхальных. Выразнае адрозненне робата. Бейлі завагаўся, але потым падсунуў адну руку пад плечы Джандера, а другую пад калені. Папрасіць Гледыю дапамагчы яму ён і падумаць не мог. Ён напружыўся і з некаторым намаганнем перавярнуў Джандера на жывот, утрымаўшы яго на ложку. Ложа крыпнуў, Гледыя зразумела, што ён робіць, але не абярнулася. Дапамагчы зразумела не прапанавала, але і не стала пярэчыць. Бейлі апусціў рукі. На дотык Джандер здаваўся цёплым. Відаць, блок сілкавання працягваў падтрымліваць тэмпературу, і калі мозг адключыўся. Цела было цвёрдым і прухкім. Відавочна, стадыя акасцянення яно не праходзіла. Цяпер адна рука звісала з краю ложка зусім па-чалавечы. Бейлі асцярожна яе кранаў і адпусціў. Яна ледзь-ледзь гайдалася раз-другі і замерла. Ён сагнуў адну нагу ў калене, агледзеў абедзве ступні. Ягадзіцы былі сфармаваны бездакорна. Меўся нават сфінктэр задняга праходу. Бейлі не мог адагнаць цяжкага пачуцця. Яму ўвесь час здавалася, што ён замахваецца на недатыкальнасць чалавечага цела. А будзь гэта сапраўды труп чалавека, ахаладжанне і акасцянеласць пазбавілі б яго чалавечай сутнасці. Труп робата здаецца больш чалавечым, чым чалавечы, падумаў ён журботна. Зноў ён падсунуў рукі пад Джандера, прыпадняў і перавярнуў. Расправіўшы прасціну, наколькі здолеў, ён накрыў робата покрывам, як раней, і старанна разладзіў покрыва. Потым адступіў на крок, паглядзеў і вырашыў, што выгляд зусім ранейшы, ва ўсякім разе амаль. «Гледыя, я скончыў», — сказаў ён. Яна абярнулася, паглядзела на Джандера вільготнымі вачыма і сказала: «Дык мы можам пайсці?» «Вядома, толькі Гледыя, што? Вы пакінеце яго ляжаць так? Мяркую, ён не збуцвее. Калі і так, дык што? Якое гэта мае значэнне? Некаторае мае. Вы павінны даць сабе магчымасць акрыяць ад гора. Вы не можаце правесці 300 гадоў, аплакваючы яго. Што прайшло, тое прайшло. Нават яму самому гэтыя сентэнцыі падаліся фальшыва напышлівымі. Дык як жа іх успрыняла яна? «Я ведаю, Элайдж», — адказала Гледыя, «што вы жадаеце мне добра. Мяне прасілі пакінуць Джандера тут да канца расследавання. А тады, па маёй просьбе, яго сплазмуюць». «Сплазмуюць?» Змесцяць пад плазменную гарэлку і раскладуць на састаўныя элементы, як чалавечыя трупы. У мяне застанецца яго галаграма і ўспаміны. Гэта вас супакоіць? Вядома, а цяпер я павінен вярнуцца ў дом доктара Фастолфа. Так, цела Джандера навяло вас на якую-небудзь думку. Я ні на што падобнае не разлічваў, Гледыя. Яна паглядзела яму проста ў вочы. «Элайдж, я хачу, каб вы даведаліся, хто гэта зрабіў і чаму. Мне неабходна ведаць». Але, Гледыя, яна раз'юшана матнула галавой, нібы не жадаючы чуць таго, да чаго была яшчэ не гатова. «Я ведаю, вы здолееце гэта высветліць». Раздзел 7 зноў Фастолф. З дома Гледы і Бейлі выйшаў насустрач захаду сонца. Ён абярнуўся ў той бок, які палічыў захадам, і ўбачыў каля гарызонта барвовае сонца аўроры, а над ім светла-зялёнае неба, разлінаванае лёгкімі палоскамі аблокаў. «Іасафат», — прамармытаў ён. Высветлілася, што гэтае сонца больш халоднае і аранжавае, чым зямное, зрымна і разюча адрозніваецца ад зямнога ў гадзіны заходу, калі яго прамяні коса, амаль гарызантальна, працінаюць усю тоўшчу аўрарыянскай атмасферы. На гэты раз Даніл ішоў за Бейлі, а Жыскар, які па дарозе ў дом Гледыі, ішоў далёка на перазе. Раптам Бейлі пачуў голас Даніла зусім побач. «Партнёр Элайдж, вам не добра?» «Наадварот, вельмі добра», — адказаў Бейлі, надзвычай задаволены сабой. «Даніл, я нібы зусім не заўважаю, што знаходжуся звонку. І нават спакойна любуюся сонцам, што заходзіць. А захады сонца тут заўсёды такія». Даніл абыякава паглядзеў на сонечны дыск, які ўжо амаль крануўся гарызонта. «Так», — адказаў ён, — «але давайце хутчэй пойдзем да дома доктара Фастолфа. У гэту пару году цямнее хутка, партнёр Элайдж, і я хацеў бы правесці вас туды, пакуль вы яшчэ бачыце дарогу. Я гатовы. Пайшлі».
Сам сабе Бэйлі ўзважваў, ці не лепш дачакацца цэмры. Вядома, ісці ў сляпую не так прыемна, затое ў яго будзе ілюзія замкнёнай прасторы, а ў глыбіні душы ён не быў упэўнены, ці доўга будзе доўжыцца эйфарыя, выкліканая тым, што ён глядзеў на заход сонца, заход прама звонку, заўважце. Аднак няўпэўненасць гэтая была баязлівай, і ён не жадаў паддавацца ёй. Жыскар бязгучна слізгануў назад да яго і сказаў: «Ці не аддалі б перавагу пачакаць, сэр? Магчыма, цэмра вам будзе больш прыемнай, а для нас ніякай розніцы няма». Тут Бэйлі заўважыў удалечыні іншых робатаў. Ці даручыла Гледыя сваім палявым робатам ахоўваць яго, ці Фастолф прыслаў сваіх? Гэта падкрэслівала, як яго берагуць, але з духу супярэчнасці ён не захацеў прызнацца ў сваёй слабасці. «Не», — адказаў ён Жыскару, «ідзём цяпер жа», і энергічна пакрочыў да дома Фастолфа, які ледзь можна было разгледзець за далёкімі дрэвамі. А робаты няхай ідуць за ім, ці не, гэта ўжо якім заўгодна, храбра падумаў ён. Ён ведаў, што варта яму задумацца над сваім рашэннем, як штосьці ў ім скурчыцца, як і раней. Ён на паверхні планеты і нічым не абаронены ад неабсяжнай бездані. Калі не лічыць тонкага слоя паветра. Але думаць ён пра гэта не будзе. Не. І, вядома, ап'яняльнае вызваленне ад страху, толькі яно прымушае дрыжаць яго падбародак, а зубы стукаць. І прахалодны вячэрні вецер заадно пакрыўшы яго рукі гусінай скурай. Але не звонку, не і не. Ён сказаў, стараючыся не сціскаць зубы: «Ты добра ведаў Джандера, Даніл? Нейкі час мы былі разам, з таго моманту, калі сябар Джандер быў сканструяваны, і да таго, як ён перайшоў у дом міс Гледыі, мы амаль не разлучаліся». «Даніл, а цябе трывожыла, што Джандер выглядае амаль як ты?» «Не, сэр. Мы з ім адрозніваліся, партнёр Элайдж і доктар Фастолф нас не блытаў. Такім чынам, індывідуальнасць у кожнага з нас была свая». «Жыскар, а ты іх таксама адрозніваў?» Жыскар цяпер ішоў амаль побач, таму што дарогу наперадзе правяралі іншыя робаты. «Я не прыгадваю выпадку», — сказаў Жыскар, «калі б мне трэба было іх адрозніваць. А калі б узнікла такая неабходнасць, Жыскар, тады я здолеў бы іх адрозніць». «Якой думкі ты быў пра Джандера, Даніл?» «Якой думкі?» — паўтарыў той. «Датычна якога боку Джандера? Ну, напрыклад, ці добра ён выконваў свае абавязкі?» «Безумоўна. І быў надзейны ва ўсіх адносінах. Наколькі мне вядома, ва ўсіх. Ну, а ты, Жыскар? Твая думка? Я з сябрам Джандерам ніколі не быў так блізкі, як сябар Даніл, а таму мне не варта выказваць якую-небудзь думку. Але магу сказаць, што, наколькі мне вядома, доктар Фастолф быў нязменна задаволены сябрам Джандерам. Ён, здавалася, быў аднолькава задаволены сябрам Джандерам і сябрам Данілам. Аднак, на маю думку, мая праграма не дазваляе мне складаць дакладныя высновы ў такіх пытаннях». «Ну, а з таго часу, Даніл, — сказаў Бэйлі, — калі Джандер перайшоў у дом міс Гледыі, ты працягваў яго бачыць?» «Не, партнёр Элайдж. Міс Гледыя трымала яго ў сябе ў доме. Калі яна наведвала доктара Фастолфа, ён, наколькі мне вядома, яе не суправаджаў. Калі ж я суправаджаў доктара Фастолфа ў дом міс Гледыі, сябра Джандера, я не бачыў ніводнага разу». Бэйлі крыху здзівіўся. Ён абярнуўся да Жыскара, каб задаць тое ж пытанне, памарудзіў і паціснуў плячыма. Толькі пустая трата часу, як указаў у іх размове доктар Фастолф, дапытваць робатаў бессэнсоўна. Яны ніколі свядома не паведамяць звесткі, якія могуць пашкодзіць чалавеку, і іх нельга ні запалохаць, ні падкупіць, ні ўлагодзіць. Наўпрост хлусіць яны не стануць, але будуць упарта, хоць і з усёй ветлівасцю, адкручвацца пустаслоўнымі адказамі. Ды, можа быць, гэта ўжо страціла значэнне. Яны падыходзілі да дзвярэй Фастолфа, і Бэйлі адчуў, як пачашчаецца яго дыханне. Ён ужо цвёрда быў упэўнены, што рукі і ніжняя губа ў яго дрыжаць толькі з-за халоднага ветру. Сонца ўжо закацілася, заблішчалі першыя зоркі, цямнеючае неба набыло зеленавата-ліловы адценак, быццам па ім разлівалася сіняя пляма. І тут Бэйлі ўвайшоў у дзверы, у цяпло паміж свяцячыміся сцэнамі. «Бяспека!» Фастолф прывітаў яго словамі. «Вось вы і вярнуліся, містер Бэйлі. Ваша размова з Гледыяй аказалася карыснай». «Вельмі, доктар Фастолф.
Магчыма, нават, што ключ да загадкі ў мяне ў руцэ. Фастолф толькі ветліва усміхнуўся. Без здзіўлення, радасці ці недаверу. Ён правёў Бэйлі ў сталовую, але меншую і больш утульную, чым тая, у якой яны снедалі. «Мы з вамі, мой дарагі містер Бэйлі», — сказаў Фастолф ласкава, «паабедаем разам без цырымоній, удваіх. Нават адашлём робатаў, калі вам так больш падабаецца. І не будзем размаўляць пра справу, вядома, калі вы самі не захочаце». Бэйлі прамаўчаў, ён у здзіўленні глядзеў на сцэны. Па іх пракочваліся хвалі зялёнага ззяння. Павольна мянялася яркасць, мяняліся адценні, хвалі ўзнімаліся ад падлогі да столі. Быццам калыхаліся больш цёмныя водарасці, мільгалі цені. Пакой здаваўся асветленым гротам на дне невялікай марской бухты. Ад гэтага відовішча кружылася галава. Ва ўсякім разе ў Бэйлі. Фастолф без цяжкасці вытлумачыў выраз на твары Бэйлі і сказаў: «Згодны, містер Бэйлі, да гэтага неабходна прывыкнуць. Жыскар, прыцямі асвятленне сцэн. Дзякую табе». Бэйлі з палёгкай уздыхнуў. «А я дзякую вам, доктар Фастолф. Ці не мог бы я зайсці ў асабістую, сэр?» «Безумоўна. Ці нельга?» Нерашуча пачаў Бэйлі. Фастолф засмяяўся. «Там усё будзе абсалютна звычайным, містер Бэйлі. Вам не будзе на што паскардзіцца». Бэйлі схіліў галаву. «Дзякую вам ад усёй душы». Без невыносных ілюзій асабістая, тая самая, вырашыў ён, была тым, чым была, толькі больш раскошнай і зручнай, чым усё, якія ён калі-небудзь бачыў. Ад зямных яна адрознівалася проста да неверагоднасці. На зямлі асабістыя складаліся з бясконцых радоў ідэнтычных кабінак. Кожная прызначалася для карыстання ў дадзены час толькі адным чалавекам. Яна проста ззяла гігіенічнай чысцінёй. Магчыма, верхні малекулярны слой прыбіраўся пасля кожнага карыстання і накладаўся новы. Бэйлі цьмяна адчуў, што калі ён застанецца на аўроры даўжэй, яму ўжо цяжка будзе прыстасавацца да зямных натоўпаў, якія адціскалі гігіену і чысціню на задні план, ператвараючы іх у недасягальны ідэал, які шануюць здалёк. І сярод гэтых прыстасаванняў са слановай косці і золата. Несумненна, несапраўднай слановай косці і несапраўднага золата. Такіх зіходкіх і паліраваных, Бэйлі раптам злавіў сябе на тым, што з дрыжаннем думае пра нядбайны абмен мікраарганізмамі на зямлі, пра багацце яе інфекцый. Ці не тое ж адчуваюць касміты? Ці можна іх вінаваціць за гэта? Ён старанна памыў рукі, весела дакранаючыся да кантрольнай пласцінкі, мяняючы тэмпературу. І ўсё ж гэтыя аўрарыянцы аздабляюць свае пакоі з непрыемнай яркасцю, назойліва паказваючы, быццам яны жывуць у зносінах з прыродай, хоць прыручылі прыроду і выдрасіравалі яе. Ці гэта толькі густы Фастолфа? Бо дом Гледый робіць куды больш строгае ўражанне. Ці гэта таму, што яна з салярыі? Абед аказаўся суцэльным захапленнем. Зноў, як і за сняданкам, адчуванне набліжэння да прыроды. Стравы былі разнастайныя і шматлікія, хоць колькасць кожнай зусім не ўражвала багаццем і большасць выдавала, што раней была часткай нейкай расліны ці жывёлы. А некаторыя нязручнасці, костачкі, кавалачак храстка, расліннае валаконца ўжо не выклікалі ў Бэйлі агіды, як было б яшчэ ўчора, а ператвараліся ў пацэшная прыгода. Пачалі яны з рыбкі, вельмі маленькай, якую належала есці цалкам з усімі яе ўнутранымі органамі, і ў першую секунду Бэйлі палічыў гэта яшчэ адным дурным спосабам боўтацца ў прыродзе з вялікай літары. Але з прыкладу Фастолфа ён усё-такі праглынуў рыбку, яе смак адразу яго скарыў. Ён ніколі нічога падобнага не спрабаваў. Быццам смакавыя сасочкі былі створаны і ўстаўлены яму ў язык толькі цяпер. Кожная страва мела свае асаблівасці, часам дзіўнаватыя і не зусім прыемныя, але ён выявіў, што гэта не так ужо і важна. Своеасаблівасць смаку, букета своеасаблівых смакаў. Па парадзе Фастолфа ён запіваў кожную страву глытком духмянай вады. Вось што мела значэнне, а не асобныя дэталі. Ён прыкладаў усе намаганні, каб есці памалу, не засяроджвацца на ежы і не аблізваць талерку. З упартасцю адчаю ён працягваў сачыць за Фастолфам, пераймаць яго і не звяртаць увагі на насмяшлівыя, хоць і добразычлівыя іскаркі ў вачах свайго гасціннага гаспадара.
Спадзяюся, сказаў Фастолф. Вы знаходзіце абед ядомым. Цудоўным, здолеў вымавіць Бейлі, не падавіўшыся. Прашу вас, не гвалціце сябе з пустой ветлівасці. Не ешце таго, што падасца вам незвычайным або непрыемным. Я распараджуся, каб другі раз падалі тое, чым вы засталіся задаволеныя. Дзякуй, доктар Фастолф. Усё гэта вельмі някепска. Я рады, што вам падабаецца. Хоць Фастолф сам прапанаваў паабедаць без робатаў, ежу падаваў робат. Відавочна, Фастолф так да гэтага прывык, што проста яго не заўважае, падумаў Бейлі і прамаўчаў. Вядома, робат маўчаў, а яго рухі былі бездакорнымі. Прыгожая ліўрэя здавалася запазычанай з гістарычных гіперхвалявак. І толькі уважліва углядзеўшыся зблізку, удавалася заўважыць, што практычна ўсё гэта было ілюзіяй, гульнёй святла, а на самай справе паверхня робата заставалася металічнай і толькі. «Знешнасць афіцыянта зроблена паводле эскіза Гледыі?» – спытаў Бейлі. «Так», – адказаў Фастолф, відавочна задаволены. «Як Яна будзе паласканая, пачуўшы, што вы пазналі яе стыль. Яна вельмі таленавітая, ці не праўда? Яе робаты набываюць усё большую вядомасць, і яна заняла вельмі патрэбную нішу ў аўрарыянскім грамадстве». Размова за абедам лілася нязмушана, але ніякага значення не мела. У Бейлі не ўзнікала жадання гаварыць пра справу. Наадварот, ён пераважаў маўчаць, атрымліваць асалоду ад ежы і даваць свайму падсвядомаму або таму, што замяняе актыўную думку, вырашаць, як падысці да пытання, якое цяпер уяўлялася яму ключом да загадкі Джандера. Але Фастолф пазбавіў яго ад гэтай працы, сказаўшы: «Так, дарэчы, пра Гледыю, містер Бейлі. Магу я спытаць, якім чынам, адправіўшыся да яе ў глыбокім адчаі, вы вярнуліся проста ў вясёлкавым настроі і сцвярджаеце, што ключ да гэтай справы ў вашых руках. У доме Гледыі вы даведаліся нешта новае і, можа быць, нечаканае». «Абсалютна дакладна», – адказаў Бейлі рассеяна, захапіўшыся дэсертам, хоць і не зразумеў, што гэта такое. Але выраз яго вачэй быў, відаць, настолькі прагным, што падштурхнуў афіцыянта паставіць перад ім яшчэ адну невялікую порцыю. Яго перапаўняла прыемная сытасць. Ніколі ў жыцці ён так не атрымліваў асалоды ад працэсу яды і ўпершыню пашкадаваў, што фізіялагічныя магчымасці арганізма не дазваляюць есці вечна. Яму стала крыху сорамна. «Дык што ж удалося даведацца новага і нечаканага?» – спытаў Фастолф цярпліва. «Відаць, нешта мне невядомае. Магчыма. Гледыя сказала мне, што вы пазычылі ёй Джандера паўгода таму». «Ну, гэта мне вядома», – Фастолф кіўнуў. «Я ёй яго пазычыў». «Чаму?» – рэзка спытаў Бейлі. Твар Фастолфа павольна страціў дабрадушны выраз. Ён сказаў пасля паўзы: «А чаму б і не?» «Не ведаю, чаму б і не, доктар Фастолф. І не цікаўлюся. Я спытаў, чаму?» Фастолф злёгку паківаў галавой і нічога не адказаў. «Доктар Фастолф, – сказаў Бейлі, – я тут для таго, каб разабрацца ў вельмі кепскай справе. І вы яшчэ не зрабілі нічога, абсалютна нічога, каб спрасціць становішча. Наадварот, вы нібы з задавальненнем стараецеся паказаць мне, наколькі яно кепскае, і з задавальненнем жа разбіваецца любыя мае папярэднія меркаванні. Не, я не чакаю, што іншыя стануць адказваць на мае пытанні. На гэтай планеце я асоба зусім неафіцыйная, і не маю права нават задаваць пытанні, а не тое, каб патрабаваць адказу. Але да вас гэта не адносіцца. Я тут па вашай просьбе і стараюся ўратаваць не толькі маю кар'еру, але і вашу. А паводле вашых жа слоў выручаю я не толькі зямлю, але і аўрору. Вось чаму я чакаю, што на мае пытанні вы будзеце адказваць праўдзіва і падрабязна. Прашу вас, пакіньце гэтую нейтралізавальную тактыку. Не пытайцеся ў мяне, чаму б і не, калі я пытаюся чаму. І я зноў пытаюся. Чаму? У апошні раз. Фастолф выпетліў губы і нахмурыўся. «Прыношу свае прабачэнні, містер Бейлі. Калі я адказаў не адразу, то толькі таму, што цяпер, азіраючыся назад, пераконваюся ў адсутнасці колькі-небудзь важкай прычыны. Гледыя Дельмар. Не, яна не хоча ўжываць гэтае прозвішча. Ну так, Гледыя на гэтай планеце чужая, а народнай перанесла глыбокую душэўную траўму, як, магчыма, вам невядома. Не, я ведаю. Калі ласка, гаварыце прасцэй». «Ну так я яе шкадаваў.
Яна адчувала сябе адчайна самотнай, а Джандер, падумаў я, можа ўпрыгожыць ёй жыццё. Шкадавалі яе? І ўсё? Вы каханкі? Ці былі каханкамі? Зусім не. Я не прапаноўваў сябе, а я на сябе. Чаму вы спыталі? Ці яна сказала, што мы каханкі? Не. Але мне ў любым выпадку патрабавалася незалежнае пацвярджэнне. Калі паўстануць якія-небудзь супярэчнасці, я вам скажу. Можаце не непакоіцца. Але раз вы так ёй спачуваеце, а Гледыя, наколькі я зразумеў з вашых слоў, так вам удзячная. Чаму ж ні вы, ні Яна сябе не прапанавалі? У мяне склалася ўражанне, што на Аўроры прапанова сумеснага сексу мала чым адрозніваецца ад размовы пра надвор'е. Фастолф зноў нахмурыўся. Містер Бейлі, вы нічога пра гэта не ведаеце. Не судзіце нас паводле мерак вашага свету. Секс для нас не складае пытання першараднай важнасці, але карыстаемся мы ім з вялікай асцярожнасцю. І нават, хоць вам так не здаецца, прапаноўваем мы яго зусім нелегкадумна і неразборліва. Гледыя, непрызвычаеная да нашых звычаяў, сексуальна расчараваная на салярыі, магчыма, і прапанавала яго бяздумна, а дакладней з адчаем, а таму не дзіўна, што радасці ёй гэта не прынесла. І вы не паспрабавалі палепшыць становішча? Прапанаваўшы сябе, я не тое, у чым яна мае патрэбу, і раз ужо мы закранулі гэта, яна не тое, у чым маю патрэбу я. Я вельмі яе шкадую. Яна мне падабаецца, я захапляюся яе талентам мастачкі, і я хачу, каб яна была шчаслівая. Урэшце, містер Бейлі, вы не станеце адмаўляць, што сімпатыя аднаго чалавека да другога зусім не абавязкова павінна мець крыніцай сексуальнае пачуццё або што-небудзь яшчэ, акрамя звычайнай сардэчнасці. Хіба вы ніколі ні да каго не мелі сімпатыі? Ніколі не хацелі дапамагчы камусьці проста з добразычлівасці, без усялякай задняй думкі, толькі дзеля радасці, якую атрымліваеш, дапамагаючы чужому гору. Ды з якой вы планеты? Вы маеце права гаварыць так, доктар Фастолф. Я не стаўлю пад сумнеў вашу прыстойнасць, і ўсё-такі дазвольце мне працягваць. Калі я вас спытаў, чаму вы пазычылі Джандера Гледыі, вы ж не растлумачылі мне, як зрабілі цяпер. І вельмі эмацыйна, магу я дадаць. Першым вашым імпульсам было ухіліцца, завагацца, адцягнуць час пытаннем, чаму б і не. Няхай затым вы сказалі мне праўду, але што ў гэтым пытанні ў першую хвіліну вас збянтэжыла? Па якой прычыне, у якой вы не хочаце прызнацца, вы падшукалі прычыну, назваць якую гатовы? Прабачце маю настойлівасць, але мне неабходна гэта ведаць, і зусім не з пустой цікаўнасці, запэўніваю вас. Калі тое, што вы мне скажаце, не будзе мець дачынення да нашай няшчаснай справы, лічыце, што вашае прызнанне кане ў чорную дзірку. Я шчыра не ведаю, ціхім голасам адказаў Фастолф. Чаму я спачатку парыраваў вашае пытанне? Магчыма, вы ненаўмысна закранулі нешта, на што я хацеў бы заплюшчыць вочы. Дазвольце мне падумаць, містер Бейлі. Яны замаўчалі. Падавальшчык прыбраў са стала і сышоў. Даніл і Жыскар адсутнічалі. Напэўна, ахоўвалі дом. Нарэшце Бейлі і Фастолф засталіся сам на сам адзін з адным без робатаў. «Праўда, не ведаю, што я магу вам сказаць», – загаварыў Фастолф. «Дазвольце мне вярнуцца на некалькі дзесяцігоддзяў назад. У мяне ёсць 2 дачкі. Магчыма, гэта вам вядома. Яны ад розных матак. Вы б аддалі перавагу сынам, доктар Фастолф?» Фастолф зірнуў на яго са шчырым здзіўленнем. «Не, зусім не. Здаецца, маці маёй другой дачкі хацела сына, але я не даў згоду на штучнае апладненне апрацаванай спермай, няхай і маёй уласнай, і настаяў на натуральным кітку генетычных касцей. Папярэджу вашае пытанне. Таму што я не хачу выключаць з жыцця элемент выпадковасці і яшчэ, бадай, таму што аддаваў перавагу пакінуць шанс на нараджэнне дачкі. Не, я не меў нічога супраць сына, вы разумееце, але не жадаў пазбавіцца шансу на другую дачку. Чамусьці дочкі мяне больш задавальнялі. Ну, маё другое дзіця сапраўды аказалася дачкой. Магчыма, гэта была адна з прычын, чаму яе маці неўзабаве скасавала наш шлюб. З іншага боку, значны працэнт шлюбаў скасоўваецца менавіта пасля нараджэння дзіцяці, і асаблівай прычыны шукаць няма чаго. Наколькі я разумею, дзяўчынку забрала яна. Фастолф паглядзеў на Бейлі з неўразуменнем.
Навошта б? А я забыў, што вы з зямлі. Натуральна, не. Дзяцей змяшчаюць у яслі, дзе яны вырастаюць, атуленыя пільным доглядам. Аднак ён зморшчыў нос, нібы збянтэжана, дзяўчынку ў яслі не аддалі. Я вырашыў, што выгадую я сам. Гэта цалкам законна, але бывае вельмі рэдка. Вядома, я быў яшчэ вельмі малады, мне яшчэ і стане стукнула, аднак ужо набыў імя ў робатапсіхалогіі. І вам гэта ўдалося? Выгадаваць яе і выхаваць? О так. Я да яе вельмі прывязаўся, назваў яе Васіліяй. Гэта імя маёй маці, разумееце. Ён усміхнуўся сваім успамінам. Ёсць ува мне гэтая дзіўная сентыментальнасць, накшталт любові да маіх робатаў. Натуральна, сваёй маці я ніколі не бачыў, але яе імя стаяла ў маёй медыцынскай карце. І яна яшчэ жывая, наколькі мне вядома, і я мог бы з ёй пабачыцца. Але, на маю думку, ёсць нешта агіднае ў сустрэчы з той, у чыім цэле ты нейкі час знаходзіўся. Пра што бо я? Вы назвалі сваю дачку Васіліяй. А так, я яе выгадаваў і вельмі да яе прывязаўся. Вельмі. Мне ўяўлялася ясным, у чым заключаецца прывабнасць гэтага, але, натуральна, я шакіраваў сваіх сяброў і, калі кантактаваў з імі, мусіў яе выдаляць, была сустрэча дзелавой ці светскай. Вось памятаю. Ён змоўк. Што? Я ўжо дзясяткі гадоў пра гэта не ўзгадваў. Неяк, калі ў мяне быў доктар Сартан і мы абмяркоўвалі адну з першых праграм для чалавекападобных робатаў, яна раптам убегла ўся ў слязах і прытулілася да мяне. Ёй было толькі 7 гадоў, на маю думку, і, вядома, я абняў яе, расцалаваў і перапыніў наша абмеркаванне. Абсалютна недаравальны ўчынак з майго боку. Сартан пайшоў, кашляючы, давячыся, не свой ад абурэння. Прайшоў цэлы тыдзень, перш чым мне ўдалося аднавіць кантакт з ім і працягнуць дыскусію. Я мяркую, не варта, каб дзеці ўздзейнічалі на людзей падобным чынам. Але дзяцей так мала і сутыкаешся з імі так рэдка. А ваша дачка, Васілія, была да вас прывязана? О так, ва ўсякім разе, пакуль яна была да мяне прывязана. Я сачыў за яе навучаннем і паклапаціўся, каб яе інтэлект развіўся ва ўсёй паўнацэ. Вы сказалі, што яна была прывязана да вас, пакуль не адбылося нешта. Фразу вы не скончылі. Такім чынам настаў час, калі яе прывязанасць да вас вычарпалася. Калі менавіта. Яна вырасла і пажадала жыць ва ўласным доме. Цалкам натуральна. Але вы гэтага не хацелі? Што значыць не хацеў? Безумоўна, хацеў. Вы ўвесь час імкнецеся зрабіць з мяне пачвару, містер Бейлі. Такім чынам, ледзь яна дасягнула ўзросту, калі магла займець уласны дом, у яе не засталося той прывязанасці да вас, якую яна натуральна адчувала, пакуль заставалася вашай дачкой актыўна і жыла ў вашым доме на вашым утрыманні. Усё не так проста. Наадварот, складана і вельмі. Бачыце. Фастолф нібы збянтэжыўся. Я адмовіў ёй, калі яна прапанавала мне сябе. Яна прапанавала сябе вам? З жахам перапытаў Бейлі. Гэтага можна было чакаць, адказаў Фастолф незварушна. Яна добра мяне ведала. Я быў яе настаўнікам у сексе, заахвочваў яе эксперыменты ў гэтай галіне, браў яе на гульні Эраса, зрабіў для яе ўсё, што было ў маіх сілах. Так што гэтага варта было чакаць, а я па-дурноце не сцяміў, і яна злавіла мяне знянацку. Але ж гэта крывазмяшанне. Крывазмяшэнне? Перапытаў Фастолф. Ах так, зямны тэрмін. На Аўроры, містер Бейлі, такога паняцця не існуе. Вельмі малы працэнт аўрарыянцаў знаёмы са сваімі бацькамі, ці дзецьмі, ці іншымі блізкімі сваякамі. Безумоўна, калі гаворка ідзе пра шлюб і падаецца заява аб дзіцяці, праводзіцца генеалагічнае даследаванне, але пры чым тут просты секс? Не-не, супрацьнатуральным было тое, што я адмовіў уласнай дачцы. Ён пачырванеў, а яго вялікія вушы сталі зусім барвовымі. Яшчэ б вы не адмовілі, прамармытаў Бейлі. І ў мяне не было для гэтага ніводнай важкай прычыны. Гэта значыць пераканаўчай для Васіліі. З майго боку было злачынным не прадбачыць гэтага, не падрыхтаваць лагічнага абгрунтавання для адмовы такой юнай і нявопытнай дзяўчынцы, каб не параніць яе, не падвергнуць такому страшнаму прыніжэнню. Мне нясцэрпна сорамна, што я насуперак звычаю узяў на сябе адказнасць за выхаванне дзіцяці для таго толькі, каб нанесці сваёй дачцы такую жахлівую траўму.
Мне здавалася, што нам варта працягваць нашы адносіны бацькі і дачкі, дваіх сяброў, але Яна не адступала. І кожны раз, калі я ёй адмаўляў, як бы беражліва я гэта не рабіў, напружанне паміж намі расло. Пакуль нарэшце. Нарэшце яна пажадала мець свой дом. Спачатку я пярэчыў, не таму, што лічыў, быццам яна да гэтага не гатовая, але імкнучыся аднавіць нашы любоўныя адносіны да таго, як яна пераедзе. Аднак нішто не дапамагала. Бадай, гэта быў самы цяжкі час у маім жыцці. Нарэшце яна цвёрда і вельмі няўстрымана настояла на ад'ездзе. Больш я ёй перашкаджаць не мог. На той час Яна ўжо стала дыпламаваным робата-псіхолагам. Я рады, што яна не адмовілася ад сваёй прафесіі з-за агіды да мяне і магла завесці ўласны дом без маёй дапамогі, якую адхіліла напавал. З таго часу мы практычна не кантактуем. «Доктар Фастолф», – сказаў Бейлі, – «раз яна не пакінула робата-псіхалогію, значыць, магчыма, не адчувае сябе зусім ужо чужой вам. Але гэта галіна, якая яе асабліва цікавіць, у якой Яна знаходзіць найбольшае задавальненне. Спачатку ў мяне была такая думка, і я паспрабаваў аднавіць сяброўскія адносіны, але безвынікова». «Вам яе не хапае, доктар Фастолф. Вядома, не хапае, містер Бейлі. Лішні доказ таго, што выхоўваць дзіця самому – вялікая памылка. Вы падпарадковваецеся ірацыянальнаму парыву, атавістычнай патрэбе, а ў выніку ўнушаеце дзіцяці найдужэйшае каханне і падвяргаеце сябе небяспецы, адхіліць першае прапанаванне сябе юнай дзяўчынкай, эмацыйна калечачы яе на ўсё жыццё. А ў дадатак прыракаеце ўласную псіхіку на ўздзеянне абсалютна ірацыянальнага пачуцця тугі па адсутным. Раней я нічога падобнага не адчуваў. І з таго часу таксама. І Яна і я зазналі зусім непатрэбныя пакуты толькі з маёй віны. Фастолф. Здавалася, паглыбіўся ва ўспаміны, і Бейлі сказаў мякка: «І якое дачыненне ўсё гэта мае да Гледыі?» Фастолф разгублена паглядзеў на яго. «Так, вядома. У мяне проста з галавы выляцела. Усё зусім проста. Пра Гледыю я вам казаў чыстую праўду. Яна мне падабалася. Я спачуваў ёй. Я захапляўся яе талентам. А яшчэ яна падобная да Васіліі. Я заўважыў іх падабенства, калі глядзеў гіперрэпартаж пра яе прыбыццё на Аўрору. Падабенства проста ўражлівае, і яно абудзіла ўва мне цікавасць да яе». Ён уздыхнуў. «Калі я зразумеў, што яна, як і Васілія, перажыла найцяжэйшую сексуальную траўму, то адчуў, што абавязаны нешта зрабіць. Я, як вы ведаеце, зладзіў так, што яна пасялілася побач са мной, стаў яе сябрам, стараўся па меры сіл змякчаць цяжкасці прыстасавання да чужога свету. Такім чынам, для вас яна субстытут дачкі. У нейкім сэнсе. Так, мабыць, гэта можна назваць і так, містер Бейлі, і вы не ўяўляеце, які я шчаслівы, што ёй не ўздумалася прапанаваць сябе. Адхіліць яе значыла б другі раз перажыць тое, што я перажыў з Васіліяй. А прыняўшы яе прапанову толькі таму, што мне не хапіла духу адмовіць, я горка азмрочыў бы ўласнае жыццё. Мяне мучыла б пачуццё, што для гэтай чужой жанчыны, слабой копіі маёй дачкі, я раблю тое, у чым дачцэ адмовіў. У любым выпадку. Але неважна. Вы цяпер разумееце, чаму я адказаў вам не адразу. Ваша пытанне нагадала мне пра трагедыю майго жыцця. А ваша другая дачка? Люмен? Раўнадушна сказаў Фастолф. У мяне з ёй няма ніякага кантакту, хаця час ад часу да мяне даходзяць навіны пра яе. Наколькі я зразумеў, яна вылучыла сваю кандыдатуру на палітычную пасаду, рэгіянальную, з глабалісцкіх пазіцый. А што гэта? Глабалісты. Яны стаяць за Аўрору і толькі за яе гэтага дня. Значыць, наша планета ў вялікім і ў малым. Аўрарыянцы павінны ўзначаліць засяленне галактыкі. Нікога іншага да гэтага не дапускаць, наколькі магчыма, і ў першую чаргу зямлян. Асветнае самасцвярджанне, як яны гэта называюць. Вы гэтага пункту гледжання, вядома, не падзяляеце. Катэгарычна не. Я ўзначальваю гуманістычную партыю, якая верыць, што ва ўсіх людзей ёсць роўнае права на асваенне галактыкі. Калі я кажу пра маіх ворагаў, то маю на ўвазе глабалістаў. Значыць, Люмен належыць да вашых ворагаў. І Васілія таксама.
Яна член Аўрарыянскага інстытута робата-псіхалогіі, АІР, заснаванага некалькі гадоў таму і ўзначаленага робата-псіхолагамі, для якіх я дэман і павінен быць скінуты любой цаной. Аднак, наколькі мне вядома, мае шматлікія экс-жонкі палітыкай не цікавяцца і могуць нават належаць да гуманістаў. Крыва ўсміхнуўшыся, ён дадаў: «Ну, містер Бейлі, вы задалі ўсе пытанні, якія збіраліся задаць». Рукі Бейлі бязмэтна шнарылі ў кішэнях яго гладкіх, свабодных аўрарыянскіх штаноў. Гэтая звычка з'явілася ў яго амаль адразу, як ён апрануў іх на караблі. І нічога не выявілі. Тады ён скрыжаваў іх на грудзях, за адсутнасцю лепшага, і сказаў: «Па-мойму, доктар Фастолф, вы так і не адказалі на маё першае пытанне. Мне здаецца, вы старанна ўхіляецеся. Чаму вы пазычылі Джандера Гледыі? Давайце весці размову зусім адкрыта, каб нарэшце ўбачыць святло ў цемры». Фастолф зноў пачырванеў. На гэты раз, магчыма, ад гневу, але голас яго застаўся ціхім. «Не цісняце на мяне, містер Бейлі. Я вам ужо адказаў. Я шкадаваў Гледыю і падумаў, што Джандер упрыгожыць яе адзіноту. Я быў з вамі больш шчырым, чым з кім-небудзь іншым, часткова з-за становішча, у якім знаходжуся, а часткова таму, што вы не аўрарыянец. Узамен я настойваю на разумнай павазе». Бейлі закусіў ніжнюю губу. Гэта не зямля, ён не прадстаўнік улады, а на кон пастаўлена нешта большае, чым яго прафесійная гордасць. «Прабачце, доктар Фастолф», — сказаў ён, «калі я вас пакрыўдзіў, я зусім не меў на ўвазе, быццам вы кажаце няпраўду або не стараецеся мне дапамагчы. Тым не менш у мяне нічога не атрымаецца, калі я не даведаюся ўсёй праўды. Дазвольце мне самому прапанаваць магчымы адказ, а вы скажаце, ці ён слушны, амаль слушны ці цалкам памылковы. Магчыма, вы пазычылі Джандера Гледыі для таго, каб яе сэксуальныя памкненні засяродзіліся на ім, і ў яе не ўзнікала б жадання прапанаваць сябе вам. Хай пабуджэнне было падсвядомым, але падумайце над ім цяпер. Ці не адыгрывала ролі такое пачуццё ў вашым падарунку? Фастолф, не гледзячы, узяў лёгкую празрыстую бразготку, што ўпрыгожвала абедзены стол, і пачаў круціць яе ў пальцах. Калі б не гэты рух, яго можна было б прыняць за статую. Нарэшце ён сказаў: «Не выключана, містер Бейлі. Бясспрэчна, пасля таго, як я пазычыў ёй Джандера, дарэчы, фармальна гэта не быў падарунак, я ўжо менш баяўся, што яна прапануе сябе. Ці вядома вам, ці выкарыстоўвала Гледыя Джандера ў сексуальных мэтах? А Гледыю вы пра гэта пыталіся, містер Бейлі. Тут няма ніякай сувязі з маім пытаннем. Вядома гэта вам ці не? Ці бачылі вы што-небудзь сексуальнае ў іх паводзінах? Ці паведамляў вам які-небудзь ваш робат пра падобнае? Ці не расказала вам яна сама? На ўсе гэтыя пытанні я адкажу «не», містер Бейлі. Калі падумаць, то ва ўжыванні робатаў у сексуальных мэтах, мужчынамі ці жанчынамі, нічога асаблівага няма. Звычайна робаты не надта для гэтага падыходзяць, але людзі ў падобных выпадках бываюць дзіўна вынаходлівыя. А Джандер цалкам для гэтага падыходзіў, бо мы імкнуліся зрабіць яго настолькі чалавекападобным, наколькі магчыма. Для таго, каб ён мог здзяйсняць палавы акт? Не, пра гэта мы не думалі. Мы вырашалі абстрактную задачу стварэння абсалютна чалавекападобнага робата. Нябожчык доктар Сартан і я. Але такія чалавекападобныя робаты ідэальныя для сексу, ці не так? Мяркую, што так, і цяпер, калі я дазволіў сабе задумацца над гэтым, то Гледыя цалкам магла выкарыстоўваць Джандера такім чынам. І я прызнаю, што такая думка, магчыма, хавалася ў маёй падсвядомасці з самага пачатку. Калі гэта праўда, спазяюся, яна атрымлівала радасць. У такім выпадку тое, што я пазычыў ёй яго, было сапраўды добрай справай. А што, калі гэтая добрая справа прывяла да наступстваў, якіх вы не ўлічылі? У якім сэнсе? Што вы скажаце, калі даведаецеся, што Гледыя і Джандер былі жонкай і мужам? Рука Фастолфа сутаргава сціснула бразготку, а потым упусціла яе. Што? Якая недарэчнасць? Гэта юрыдычна немагчыма. Дзеці выключаюцца і, значыць, прасіць дазволу бессэнсоўна. А без гэтага шлюб не заключаюць. Юрыдычны бок тут ролі не адыгрывае, доктар Фастолф. Не забывайце, што Гледыя саляраніца, і погляды ў яе не аўрарыянскія.
Ситуацыя суто эмацыянальная. Гледыя сама сказала мне, што лічыла Джандера сваім мужам. Мне здаецца, цяпер яна лічыць сябе яго ўдавой і яшчэ раз перажыла наймацнейшую сексуальную траўму. Калі вы хоць у чым-небудзь свядома паспрыялі? Клянуся ўсімі зоркамі, усклікнуў Фастолф з раптоўным гневам. Я тут ні пры чым. Пра што б я не думаў, мне ў галаву не прыходзіла, што Гледыя ўявіць сябе замужам за робатам. Ніводзін аўрарыянец не здольны ўявіць падобнае. Бэйлі кіўнуў і падняў далонь. Я вам веру. Не думаю, што вы настолькі актор, каб былі здольныя задурыць мне галаву прытворнай шчырасцю. Але я мусіў пераканацца. Урэшце рэшт. Не. Ці, на вашу думку, я мог прадбачыць такую сітуацыю? І свядома ўладзіў гэтае агіднае ўдавінства дзеля нейкай мэты. Ніколі. Гэта немагчыма ўявіць, і я не мог гэтага прыдумаць. Містер Бэйлі, у чым бы ні заключаліся мае намеры, калі я адправіў Джандера ў яе дом, яны былі самымі лепшымі. І падобнае ў іх не ўваходзіла. Спасылка на добрыя намеры, зразумела, кепская абарона, але іншай у мяне няма. Доктар Фастолф, не будзем больш згадваць пра гэта, сказаў Бэйлі. Затое ў мяне, магчыма, ёсць разгадка таямніцы. Фастолф цяжка ўздыхнуў і адкінуўся ў крэсле. Вы празрыста намякнулі на гэта, калі вярнуліся ад Гледыі. Ён паглядзеў на Бэйлі амаль з лютасцю. Чаму вы адразу не сказалі? Няўжо нельга было абысціся без усяго гэтага? Прабачце, доктар Фастолф, але без усяго гэтага мне не было б чаго сказаць. Ну, добра. Гаварыце ж. Цяпер. Джандер апынуўся ў становішчы, якога вы, найвялікшы робатапсіхолаг-тэарэтык ва ўсім гэтым свеце, паводле вашых жа слоў, не прадбачылі. Ён даваў Гледыі такую радасць, што яна глыбока яго палюбіла і лічыла сваім мужам. Што калі высветліцца, што даючы Гледыі гэтую радасць, ён тым самым прычыняў ёй шкоду? Я не зусім улоўліваю сэнс вашых слоў. Паслухайце, доктар Фастолф, яна старанна гэта хавала. А наколькі я зразумеў, на Аўроры тое, што звязана з сексам, ніхто асабліва не хавае. Па тэлевізары мы гэта не перадаём, суха сказаў Фастолф, але хаваем не больш, чым усе іншыя, суто асабістыя справы. Звычайна нам вядомы самы апошні партнёр, а калі гаворка ідзе пра сяброў, мы часта ведаем як добры, як захоплены, ці проста наадварот, той ці іншы партнёр, а таксама абодва. Гэта адна з тэм сяброўскай балбатні. Так, але вы нічога не ведалі пра сувязь Гледыі з Джандерам. Падазраваў. Гэта іншае, яна вам нічога не казала. Вы не бачылі ніякіх сведчанняў. Ніводзін робат нічога не паведаміў. Яна захоўвала гэта ў таямніцы нават ад вас, свайго найлепшага сябра на Аўроры. З чаго вынікае, што яе робатам была дадзена строгая інструкцыя нічога пра Джандера не гаварыць, а сам Джандер, несумненна, атрымаў самыя падрабязныя інструкцыі ўсё хаваць. Мяркую, што такая выснова цалкам лагічная. Але чаму яна так зрабіла, доктар Фастолф? Салярыянскае цуранне сексу? Іншымі словамі, яна саромелася. Для гэтага прычыну яе не было, хоць, бясспрэчна, ідэя лічыць Джандера мужам зрабіла б з яе пасмешышча. Гэты момант яна магла б схаваць вельмі лёгка, не хаваючы астатняга. Дапусцім, ёй як салярыянцы было сорамна. Ну і? Саромецца ніхто не любіць, і яна магла вінаваціць у гэтым Джандера, з той нелагічнасцю, з якой людзі заўсёды стараюцца ускладці на іншых адказнасць за тое, у чым, несумненна, вінаватыя самі. Дык што ж? Маглі быць хвіліны, калі Гледыя па натуры імпульсіўная раптам заходзілася слязьмі і лаяла Джандера як прычыну яе сораму і засмучэнняў. Гэта магло доўжыцца нядоўга, тут жа змяняцца прабачаннямі і ласкамі, але ж Джандер, напэўна, прыйшоў бы да высновы, што ён крыніца яе сораму і засмучэнняў. І любое яго дзеянне станавілася парушэннем першага закону, а таму выратаваць яго магло толькі поўнае бяздзеянне, разумовая замарозка. Успомніце гісторыю, якую вы мне распавядалі пра легендарнага робата, што чытаў думкі, якога давяла да самазнішчэння гэтая пачынальніца робата-псіхалогіі. Сьюзен Келвін. Так, разумею, вы пабудавалі сваю разгадку на гэтай старой легендзе. Вельмі вынаходліва, містер Бэйлі, але нерэальна. Чаму ж?
Калі вы сцвярджалі, што ніхто, акрамя вас, не мог бы выклікаць у Джандера разумовай замарозкі, вы ж паняцця не мелі, у якой складанай сітуацыі ён апынуўся. Дакладная паралель з сітуацыяй легенды. Дапусцім, што гісторыя Сьюзен Келвін і робата, што чытаў думкі, не выдумка, а праўда. Разгледзім яе сур'ёзна і пераканаемся, што ніякай паралелі паміж гэтай гісторыяй і становішчам Джандера не існуе. Сьюзен Келвін мела справу з прымітыўнейшым робатам. У нашы дні ён нават цацкай быць не мог бы. І ў падобнай сітуацыі зыходзіў бы толькі з ацэнкі сітуацыі. А прычыняе засмучэнне, не апрычыняе засмучэнне. І разумовая замарозка. «Ну а Джандер?» – спытаў Бейлі. Любы сучасны робат, любы робат мінулага стагоддзя разгледзеў бы такое становішча колькасна. Якая з сітуацый прычыніць больш засмучэння? А ці не а? Робат імгненна прыйшоў бы да высновы і выйграў бы прычыненне меншага засмучэння. Шанс, што паводле яго ацэнкі два ўзаемавыключальныя дзеянні выклікалі б абсалютна роўнае засмучэнне. Нікчэмна малы, але на такі непрадбачаны выпадак сучасны робат забяспечваецца рандамізуючым фактарам. Калі А і не А спараджаюць абсалютна роўнае засмучэнне, ён выбірае тое ці іншае, нічым не кіруючыся, а потым нязменна яго прытрымліваецца. І ў разумовую замарозку не ўпадае. Іншымі словамі, Джандер наогул не мог у яе упасці. Але ж, паводле вашага сцвярджэння, самі вы былі здольныя давесці яго да такога стану. Маючы справу з чалавекападобным пазітронным мозгам, можна знайсці спосаб абысці рандамізуючы фактар. Спосаб, які абапіраецца на канструкцыю дадзенага мозгу. Нават пры глыбокім веданні тэорыі працэс давядзення робата да разумовай замарозкі з дапамогай мастацкай паслядоўнасці пытанняў і распараджэнняў быў бы надзвычай цяжкім і працяглым. Выпадковасць тут цалкам выключаецца, як і тое, што бачная супярэчнасць, што нараджаецца адначасовасцю кахання і сораму, магло б прывесці да замарозкі без стараннай колькаснай карэкціроўкі пры надзвычай незвычайных абставінах. А гэта, як я ўжо казаў, пакідае нам толькі адно тлумачэнне – недэтэрмінаваную выпадковасць. Але вашы ворагі будуць настойваць, што ваша ўмяшанне куды больш верагоднае. Ці не маглі б мы, у сваю чаргу, настойваць на тым, што да замарозкі Джандера давёў канфлікт, які нараджаецца каханнем і сорамам Гледыі? Гэта ж праўдападобна. І магло б забяспечыць вам падтрымку грамадскай думкі, праўда? Містер Бейлі, Фастолф нахмурыўся, вы занадта захапляецеся. Падумайце сур'ёзна. Калі б мы паспрабавалі выбрацца з гэтай дылемы такім не занадта сумленным спосабам, якімі былі б наступствы? Я ўжо не кажу, у які сорам і гора ўверхне Гледыю думка, што Джандера яна страціла па ўласнай віне. Калі вядома, яна сапраўды адчувала сорам і часам нейкім чынам яго выдавала. Я не пайшоў бы на такое, але пакуль пакінем гэты аспект. Проста падумайце, мае ворагі заявяць, быццам я пазычыў ёй Джандера, каб стварыць менавіта такую сітуацыю. Яны будуць сцвярджаць, што я зрабіў гэта, распрацоўваючы спосаб, як выклікаць разумовую замарозку ў чалавекападобных робатаў і застацца па-за падазрэннямі. Мы апынемся нават у горшым становішчы, чым цяпер, бо мяне будуць ужо абвінавачваць не проста ў тым, што я спрытны інтрыган, а яшчэ і ў пачварных паводзінах у дачыненні да жанчыны, што нічога не падазравала, сябрам якой я бессаромна прыкідваўся. Хоць бы ад гэтага я пакуль пазбаўлены. Бейлі быў ашаломлены. Ён адчуў, што ў яго адвісае сківіца. «Вядома ж, яны не адважацца», – прамовіў ён, заікаючыся. «Яшчэ як адважацца. Вы ж самі некалькі хвілін таму амаль схіляліся да такога меркавання. Проста як да чыста гіпатэтычнага, мае ворагі не знойдуць у гэтым нічога гіпатэтычнага і абвінавацяць мяне зусім не гіпатэтычна». Бейлі адчуваў, што зусім пачырванеў. Яго нібы абдало жарам, і ён не адважваўся паглядзець на Фастолфа. Прачысціўшы горла, ён прамармытаў: «Вы маеце рацыю. Я так узрадаваўся, што знайшоў выйсце і не падумаў. Магу толькі прасіць у вас прабачэння. Мне вельмі сорамна. Мяркую, ёсць толькі адно выйсце – праўда, калі нам удасца яе ўстанавіць». «Не адчайвайцеся», – сказаў Фастолф.
Вы ўжо даведаліся пра Джандера шмат такога, пра што я і не падазраваў. Верагодна, даведаецеся і пра іншыя факты, так што ў рэшце рэшт тлумачэнне гэтай таямніцы, якая пакуль ставіць нас у тупік, апынецца простым і ясным. Што вы думаеце рабіць далей? Але Бэйлі быў занадта прыгнечаны сваёй паразай. «Не ведаю», – уздыхнуў ён. «Маё пытанне было недарэчным. Вы правялі доўгі і нялёгкі дзень. Ваш мозг натуральна стаміўся. Адпачніце, паглядзіце, засніце. Раніцай вы адчуеце сябе зусім па-іншаму». Бэйлі кіўнуў і прамармытаў. «Напэўна, вы маеце рацыю». Але ў гэтую хвіліну ён не верыў, што раніцай нешта зменіцца. Спальня аказалася халоднай, і тэмпература, і абстаноўка. Бэйлі паёжыўся. Такая нізкая тэмпература ў пакоі надавала яму непрыемнае падабенства звонку. Сцэны былі амаль белыя, і нечаканасць у доме Фастолфа нічым не ўпрыгожаныя. На выгляд падлога была выкладзена гладкай слановай косцю, але пад босымі падэшвамі адчуваўся мяккі ворс дывана. Ложак быў белы, а гладкая коўдра халадзіла руку. Бэйлі прысеў на край матраца, які злёгку спружыніў пад яго вагой. Ён павярнуўся да Даніла, які ўвайшоў разам з ім. «Даніл, цябе трывожыць, калі чалавек хлусіць. Мне вядома, партнёр Элайдж, што людзі часам хлусяць. Часам хлусня бывае карыснай і нават неабходнай. Маё стаўленне да хлусні залежыць ад таго, хто хлусіць, пры якіх абставінах і па якой прычыне. А ты заўсёды заўважаеш, калі чалавек хлусіць». «Не, партнёр Элайдж. Табе не здаецца, што доктар Фастолф часта хлусіць?» «Мне ні разу не здалося, што доктар Фастолф схлусіў. Нават у сувязі са смерцю Джандера. Наколькі мне дадзена меркаваць, ён не гаварыў нічога акрамя праўды. Можа быць, ён праінструктаваў цябе адказваць так, калі я задам падобнае пытанне. Ён гэтага не рабіў, партнёр Элайдж. Але, можа быць, ты адказваеш зноў па яго інструкцыі». Бэйлі змоўк. Так, дапытваць робата бессэнсоўна, а ў дадзеным выпадку ён напрашваецца на бясконцую рэгрэсію. Тут ён раптам заўважыў, што матрац пад ім паступова прасядаў і цяпер абвалакваў яго сцёгны, ён ускочыў. «Даніл, ці ёсць нейкі спосаб зрабіць гэты пакой цяплейшым? Калі вы ляжаце пад коўдру, партнёр Элайдж, і патушыце святло, стане цяплей». «А!» – Бэйлі падазрона агледзеўся. «Даніл, ты не патушыш святло, а потым застанься тут». Святло згасла амаль імгненна, і Бэйлі выявіў, што зусім дарэмна падумаў, быццам гэты пакой нічым не дэкараваны. Ва ўсякім разе ён адчуў, што знаходзіцца звонку. У дрэвах шасцэў вецер, сонна пахрапвалі і пафырквалі ў далечыні нейкія істоты. А над галавой паблісквалі ілюзорныя зоркі, і па іх слізгалі лёгкія хмаркі, амаль нябачныя. «Запалі святло, Даніл». Пакой затапіла святло. «Даніл», – сказаў Бэйлі, – «мне нічога гэтага не трэба. Ні зорак, ні аблокаў, ні гукаў, ні дрэў, ні ветру. І пахаў таксама не трэба. Мне патрэбна цэмра, непранікальная цэмра. Ты можаш гэта зрабіць». «Вядома, партнёр Элайдж». «Ну дык зрабі, і пакажы, як мне патушыць святло, калі я захачу заснуць. Я тут, каб абараняць вас, партнёр Элайдж». «Мяркую, абараняць мяне ты можаш і з таго боку дзвярэй», – прабурчаў Бэйлі. А Жыскар, не сумняваюся, ўжо стаіць пад вокнамі. Калі за фіранкамі і сапраўды вокны. Так, там вокны. Партнёр Элайдж, калі вы пераступіце гэты парог, то ўвайдзеце ў вашу асабістую. Сцяна там нематэрыяльная, і вы проста пройдзеце скрозь яе. Святло загарыцца, калі вы ўвайдзеце, і патухне, калі вы выйдзеце, і зрокавых ілюзій там няма. Калі жадаеце, прыміце душ і наогул зрабіце ўсе працэдуры, як прывыклі перад сном і пасля абуджэння. Бэйлі павярнуўся і паглядзеў, куды паказваў Даніл. Сцяна выглядала суцэльнай, але плінтус у гэтым месцы быў вышэйшы, нібы парог. «А як я што-небудзь разгледжу ў цэмры, Даніл? Тая частка сцяны, дзе яна не сцяна, будзе слаба свяціцца. А каб запаліць або патушыць святло, трэба прыціснуць палец да паглыблення ў ўзгалоўі ложка, і калі ў пакоі цёмна, святло запаліцца, а калі светла, то патухне. Дзякуй. А цяпер можаш ісці». Праз паўгадзіны Бэйлі выйшаў з асабістай, патушыў святло і захутаўся ў коўдру ў цёплай ахутваючай цэмры. Фастолф слушна заўважыў, што дзень быў доўгім. Яму не верылася, што на аўрору ён прыбыў у гэтую раніцу.
Даведацца ўдалося нямала, а толку ніякага. Лежачы ў змроку, ён няспешна перабіраў у розуме падзеі дня ў храналагічным парадку. А раптам ён нешта прапусціў. Але гэтая надзея аказалася марнай. Дзе ён, уважлівы, праніклівы і хітрамудры Бэйлі, герой гіперхвалевай драмы. Матрац зноў напалову ахутваў яго. Ён быццам скруціўся ў цёплым сховішчы. Бэйлі варухнуўся. Матрац пад ім спружыніста выпрастаўся, а потым павольна прагнуўся ў лад з яго новай позай. У галаве ў яго мутнела ад стомы, вочы наліваліся сном, і не было ніякага сэнсу зноў у думках перажываць перажытае. Але ён усё роўна не ўтрымаўся і прасачыў гэты дзень, свой першы дзень на Аўроры. Ад касмапорта да дома Фастолфа, потым да дома Гледыі і назад да Фастолфа. Гледыя нават прыгажэйшая, чым ён яе памятаў, але жорсткая, нейкая жорсткасць у ёй. Або яна проста атачыла сябе ахоўнай абалонкай, бедная жанчына. Ён радасна ўспомніў, як на яе падзейнічаў дотык яе рукі да яго шчакі. Калі б ён мог застацца з ёй, ён навучыў бы яе. Дурні аўрарыянцы, агідна нядбайныя адносіны да сексу, усё, што заўгодна. А гэта значыць нічога, пустата. Ці варта, дурнавата, да Фастолфа, да Гледы і назад да Фастолфа, назад да Фастолфа. Ён варухнуўся, рассеяна адчуў, як матрац зноў спружыніў і пачаў апускацца. Назад да Фастолфа. Што адбылося на зваротным шляху да Фастолфа? Нешта сказанае, нешта несказанае, і на касмалёце да пасадкі на Аўроры нешта стыкоўнае. Бэйлі быў у прывідным свеце паўсну, калі свядомасць вызваляецца і ідзе за ўласнымі законамі. Нібы цела, што ляціць, лунае ў паветры, вызваленае ад путаў прыцягнення. Яно само перабірала падзеі, дробязі якіх ён не заўважыў, злучала іх, адно стыкавалася з другім, уваходзіла на месца, сплятала ў павуціну, у адзіную тканіну. Тут яму здалося, што ён пачуў нейкі гук. Ён ачнуўся, прыслухаўся, нічога не пачуў і зноў апусціўся ў паўсон, каб працягнуць нітку разважанняў. Але не здолеў яе намацаць зноў. Быццам твор мастацтва праваліўся ў багну. Ён яшчэ бачыў агульныя абрысы, каляровыя плямы. Яны цьмянелі, але ён ведаў, што яно там, адчайна пацягнуўся за ім. А яно знікла. І ён не памятаў, што гэта было. Нічога не памятаў. Ці сапраўды ён нешта намацаў, або ўспамін гэты быў ілюзорным, спараджэннем сонных абсурдаў, што раптам усплылі ў цьмянай свядомасці. І тут ён заснуў. На імгненне прачнуўшыся ноччу, ён падумаў, у мяне ўзнікла ідэя, важная ідэя. Але ён нічога не памятаў, акрамя вось гэтага адчування, што ідэя была. Некаторы час ён ляжаў, утаропіўшыся ў цемру. Калі ідэя ўсё-такі была, з часам яна зноў знікне. Або не ўзнікне. Тут ён зноў заснуў. Раздзел 8. Фастолф і Васілія. Бэйлі, падскочыўшы, прачнуўся і падазрона ўцягнуў ноздрамі паветра. На імгненне яму падалося, што адчувае нейкі незнаёмы, вельмі слабы пах, але гэтае адчуванне амаль адразу ж бясследна знікла. Ён агледзеўся. Побач з яго ложкам незварушна стаяў Даніл. «Партнёр Элайдж», – прамовіў ён са звычайнай сур'ёзнасцю. «Спадзяюся, вы добра спалі?» Бэйлі паглядзеў на фіранкі. Яны ўсё яшчэ былі зашмаргнутыя, але за імі, у вонкавасці, несумненна зіяў дзень. Крыху ў баку Жыскар акуратна раскладваў прыгатаванае для яго адзенне. Ад туфляў да курткі ўсё было новым і зусім іншым, чым тое, што ён насіў напярэдадні. «Вельмі добра», – адказаў Бэйлі на пытанне Даніла. «Мяне нешта пабудзіла?» У паветра, што цыркулюе па пакоі, быў уведзены антысоннік, партнёр Элайдж. У чалавека, які спіць, ён уключае механізмы абуджэння. Мы на ўсялякі выпадак скарысталі дозу меншую за звычайную, бо не ведаем рэакцыі на яго вашага арганізма. Магчыма, яе трэба было б яшчэ паменшыць. Так, адчуванне было, як удар вяслом пад зад. Каторая гадзіна? 07:05 па аўрарыянскім часе. Сняданак будзе праз фізіялагічныя паўгадзіны. Ён сказаў гэта з поўнай сур'ёзнасцю, хоць чалавек знайшоў бы тут повад усміхнуцца. Загаварыў Жыскар. Голас у яго быў не такі прыемны і менш багаты інтанацыямі, чым у Даніла. «Сэр-сябру Данілу і мне нельга ўваходзіць у асабісты пакой. Калі вы ўвайдзеце ў яго і паведаміце нам, што вам можа спатрэбіцца, мы неадкладна прынясём».
Так, вядома. Бейлі сеў, скінуў ногі з ложка і ўстаў. Жыскар неадкладна пачаў здымаць пасцельную бялізну. «Ці не аддасце мне вашу піжаму, сэр?» Бейлі вагаўся ўсяго секунду. Гаварыў жа ўсяго толькі робат. Ён распрануўся і працягнуў піжаму Жыскару, які ўзяў яе, удзячна нахіліўшы галаву. Бейлі з агідай агледзеў сябе, раптам засаромеўшыся немаладога цела, якое, напэўна, выглядала намнога горш за цела Фастолфа, хоць той быў утрая старэйшы за яго. Машынальна ён пашукаў позіркам пантофлі, але не ўбачыў нічога падобнага. Мяркуючы па ўсім, яны яму не патрабаваліся. Падлога пад нагамі здавалася цёплай і мяккай. Ён увайшоў у асабісты пакой і запатрабаваў інструкцый. З таго боку на існуючай сцяны Жыскар старанна растлумачыў механізм голільніка і датчыка зубной пасты. Растлумачыў, як перавесці змыўнае прыстасаванне ў аўтаматычны рэжым і як рэгуляваць тэмпературу душа. Усё было незраўнальна раскошнейшае і больш прадуманае за тое, што прапаноўвала зямля, і адсутнічалі перагародкі, з-за якіх даносіліся б шоргаты і мімавольныя гукі нейкага іншага чалавека, чыю нябачную прысутнасць ён стаічна ігнараваў, каб захаваць ілюзію адасобленасці. «Зніжанасць», — думаў сам сабе Бейлі, карыстаючыся ўсёй гэтай раскошай. Але знежанасць, з якой, як ён ужо ведаў, яму удасца зжыцца. Калі ён затрымаецца на аўроры, то вяртанне на зямлю будзе спалучана з бытавым шокам. Асабліва з-за асабістага пакоя. Ён спадзяваўся, што прызвычайвацца зноўку яму давядзецца нядоўга, але ён таксама спадзяваўся, што зямляне, засяляючы новыя светы, не зробяць фетышу з камунальнага асабістага пакоя. Магчыма, думаў Бейлі, менавіта так і трэба вызначаць знежвальную раскошу. Тое, да чаго лёгка прывыкаеш. Бейлі выйшаў з асабістага пакоя, завяршыўшы розныя працэдуры, блішчучы гладкім падбародкам, зіхацячы зубамі, вымыты і высушаны з галавы да ног. «Жыскар, дзе я магу знайсці дэзадарант?» – спытаў ён. «Я не зразумеў, сэр», – адказаў Жыскар, і Даніл паспяшаўся ўмяшацца. Калі вы ўключылі датчык пены, партнёр Элайдж, гэта стварыла эфект дэзадаранта. Прашу прабачыць сябра Жыскара, у яго няма майго зямнога досведу». Бейлі з сумневам падняў бровы і пачаў апранацца з дапамогай Жыскара. «Як бачу, вы з Жыскарам», – сказаў Бейлі, «працягваецца апекаваць мяне на кожным кроку. Ці былі хоць якія-небудзь прыкметы спробы расправіцца са мной?» «Пакуль ніякіх, партнёр Элайдж», – сказаў Даніл. «Тым не менш, разважлівасць падказвае, што сябру Жыскару і мне трэба ўвесь час быць з вамі, наколькі гэта магчыма». «А чаму, Даніл?» «З дзвюх прычын, партнёр Элайджа. Па-першае, мы можам аказаць вам дапамогу, калі вы сутыкаецеся з аспектамі аўрарыянскай культуры або звычаямі, якія вам незнаёмыя. Па-другое, сябра Жыскар у прыватнасці здольны фіксаваць і ўзнаўляць кожнае слова ўсіх вашых размоў. Вам гэта можа спатрэбіцца. Калі памятаеце, калі вы размаўлялі з доктарам Фастолфам і з міс Гледыяй, я і сябра Жыскар часам знаходзіліся ў аддаленні або ў суседнім пакоі. Дык значыць, Жыскар гэтай размовы не зафіксаваў? Не зафіксаваў, партнёр Элайджа, але з цяжкасцямі. І, магчыма, выразнасць месцамі будзе не такой, якой мы дамагаліся. Будзе лепш, калі мы зможам знаходзіцца ў максімальнай блізіне ад вас». «Даніл», – спытаў Бейлі, «ты мяркуеш, мне будзе спакайней, калі я буду бачыць у вас гідаў і запісвальныя прылады, а не ахоўнікаў. Чаму проста не прыйсці да высновы, што ў якасці ахоўнікаў вы зусім бескарысныя? Паколькі да гэтага часу замахаў на мяне не было, чаму нельга заключыць, што і ў будучыні чакаць іх няма чаго?» «Не, партнёр Элайджа, гэта было б неабачлівым. Доктар Фастолф адчувае, што яго ворагі вельмі вас баяцца. Яны ўжо спрабавалі пераканаць старшыню, каб ён адмовіў доктару Фастолфу ў дазволы выклікаць вас сюды, і, вядома, не спыняцца дамагацца, каб ён распарадзіўся неадкладна адправіць вас на зямлю. Такога роду мірная апазіцыя робіць ахову непатрэбнай». «Так, сэр. Аднак, калі ў апазіцыі ёсць падставы баяцца, што вы ачысціце доктара Фастолфа ад абвінавачанняў, яны могуць адважыцца на крайнія меры.
Вы ж усё такі не аўрарыянец, і ў адносінах да вас унутраная забарона, якая выключае гвалт на нашай планеце, можа аказацца недастаткова моцнай. Той факт, сказаў Бейлі кісла, што я прабыў тут цэлы дзень і нічога не адбылося, павінен іх прыкметна супакоіць і знізіць магчымасць гвалтоўных дзеянняў. Так, гэта ўяўляецца верагодным, адказаў Даніл, нічым не выдаўшы, што ўлавіў іронію ў голасе Бейлі. З іншага боку, працягваў Бейлі, калі я прасунуся ў маіх пошуках, небяспека адразу ўзрасце. Даніл узважыў пачутае і сказаў: гэта выглядае лагічнай высновай. А таму вы з Жыскарам будзеце мяне суправаджаць паўсюдна на той выпадак, што я спраўлюся са сваёй працай занадта ўдала. Даніл зноў адказаў не адразу. Ваша фармулёўка, партнёр Элайджа, паўсюджвае мяне ў неўразуменне, але, здаецца, вы маеце рацыю. У такім разе, абвясціў Бейлі, я гатовы паснедаць, хоць майму апетыту і не спрыяе паведамленне, што альтэрнатывай няўдачы з'яўляецца спроба мяне прыкончыць. Фастолф усміхнуўся Бейлі праз накрыты да сняданку стол. Як вам спалася, містер Бейлі? Бейлі зачаравана вывучаў кавалак вендліны. Яе неабходна было рэзаць нажом, яна была валакністая. З аднаго боку цягнулася палосачка тлушчу. Карацей кажучы, вендліна не прайшла апрацоўку, а ў выніку смак у яе быў значна больш вендлінавы, калі можна так выказацца. А яшчэ смажаныя яйкі з прыплюснутым паўшар'ем жаўтка ў цэнтры, абрамленым бялком. Проста такі рамонкі, якія Бен аднойчы паказаў яму на лузе, там дома. Тэарэтычна ён ведаў, як выглядае яйка да апрацоўкі, і ведаў, што яно змяшчае жаўток і бялок, але ні разу ў жыцці не бачыў, каб яны заставаліся падзеленымі перад самым ужываннем у ежу. Нават на касмалёце, калі ён ляцеў сюды, нават на саляры ў стравах з яек жаўток і бялок заўсёды былі перамяшаны. Ён уздрыгнуў і паглядзеў на Фастолфа. «Прашу прабачэння. Як вам спалася?» – цярпліва паўтарыў Фастолф. «Някепска. Магчыма, я б яшчэ спаў, калі б не антысоннік. А так, не зусім тое абыходжанне, на якое мае права госць, але я падумаў, што вы, магчыма, захочаце пачаць раней. Вы абсалютна маеце рацыю. Ды і я не зусім госць». Некаторы час Фастолф еў моўчкі, потым адпіў гарачага напою і сказаў: «Ноччу на вас не сышло азарэнне. Магчыма, вы прачнуліся з новым падыходам, з новай ідэяй». Бейлі падазрона зірнуў на Фастолфа, але сарказму не заўважыў і, падносячы напой да вуснаў, сказаў: «Баюся, што не. Я ў тым самым тупіку, што і напярэдадні». Ён адсёрбнуў і мімаволі скрывіўся. «Мне вельмі шкада», – сказаў Фастолф. «Вам гэты напой непрыемны». Бейлі буркнуў нешта неразборлівае і зрабіў яшчэ глыток. «Гэта ўсяго толькі кава», – растлумачыў Фастолф. «Без кафеіну». Бейлі нахмурыўся. «Смак на каву не падобны і...» «Прабачце мне, доктар Фастолф, спадзяюся, я не здамся вам параноікам. Але толькі што мы з Данілам напаўжартам абмеркавалі верагоднасць нападу на мяне. Гэта... Значыць, пажартаўваў я. А Даніл быў цалкам сур'ёзны. І, на маю думку, адзін са спосабаў, які яны могуць ужыць супраць мяне». Ён няёмка змоўк. Бровы Фастолфа ўзляцелі ўгору. Ён са словамі прабачэння ўзяў у Бейлі кубак і панюхаў яго. Затым зачарпнуў крыху лыжачкай і пакаштаваў. «Абсалютна нармальная кава, містер Бейлі. Вас не спрабуюць атруціць. Прабачце, што паводжу сябе так па-дурному. Я ж ведаю, што каву варылі вашы робаты. Але вы ўсё-такі ўпэўнены». «Робатаў часам перапраграмавалі», – усміхнуўся Фастолф. Аднак у дадзеным выпадку гэтага не было. Проста кава, напой, папулярны на розных мірах, мае шмат гатункаў і спосабаў прыгатавання. Даўно вядома, што кожны чалавек аддае перавагу каве свайго свету. На жаль, містер Бейлі, у мяне няма зямных гатункаў. Можа быць, вы аддасце перавагу малаку? Яно адносна аднолькавае ўсюды. Фруктовы сок. Аўрарыянскі вінаградны сок лічыцца выдатным на большасці міроў. Ёсць нават злыдні, якія намякаюць, што мы даём яму бразіць. Але гэта, натуральна, не так. Вады? Паспрабую ваш вінаградны сок. Бейлі засцярогай зіркнуў на каву. Хаця, напэўна, мне трэба прызвычаіцца да гэтай бурды. «Навошта?» – сказаў Фастолф. «Нашто сябе гвалціць без патрэбы? Значыць,
Вярнуўся ён да свайго першага пытання, і усмешка ў яго стала крыху вымучанай. Ночі сон не прынеслі вам карысных думак. На жаль, сказаў Бейлі і раптам нахмурыўся. Хаця, так? Мне здаецца, у момант засынання, у момант вольных асацыяцый па сну, нешта такое ў мяне мільганула. А, дык што ж, не ведаю. Гэтая думка мяне разбудзіла і знікла. А можа быць, мяне адцягнуў яўны гук. Не памятаю, я паспрабаваў аднавіць гэтую думку, але не змог, яна знікла. На маю думку, гэта частая з'ява. Вы ўсё-такі ўпэўнены? Спытаў Фастолф задуменна. Не зусім. Яна мільганула так хутка, што ніякай упэўненасці ў мяне няма. Ды і наогул яна магла падацца мне значнай толькі таму, што я амаль спаў, а цяпер выглядала поўнай лухтой. Але ў чым бы яна ні заключалася і якой бы імклівай ні была, свой след яна, напэўна, пакінула. Згодзен, доктар Фастолф. І тады яна яшчэ вернецца да мяне, не сумняваюся. І нам трэба чакаць. А што яшчэ нам застаецца? Ну, існуе псіхазонд. Бейлі адкінуўся ў крэсле і некалькі секунд глядзеў на Фастолфа. Потым сказаў: «Я чуў пра яго, але ў паліцэйскай працы на зямлі ён не ўжываецца». «Мы не на зямлі, містер Бейлі. Ён можа выклікаць пашкоджанне мозгу. Ці не так? У дасведчаных руках гэта малаверагодна». «Але магчыма нават у дасведчаных руках», – сказаў Бейлі. «Наколькі мне вядома, на Аўроры яго ўжыванне абмежавана дакладнымі умовамі. Тыя, да каго яго прымяняюць, павінны быць вінаватыя ў вельмі сур'ёзным злачынстве або…» «Дакладна, містер Бейлі, але гэта тычыцца аўрарыянцаў, а вы да іх не належыце. Іншымі словамі, са мной можна абыходзіцца як з нечалавекам, таму што я зямлянін». Фастолф з усмешкай развёў рукамі. «Паслухайце, містер Бейлі, гэта было толькі меркаванне. Учора ўвечары вы ў распачы гатовы былі дзеля вырашэння нашых цяжкасцяў паставіць Гледыю ў жахлівае трагічнае становішча. Вось я і падумаў, ці не гатовыя вы пры такіх абставінах рызыкнуць сабой». Бейлі правёў рукой па вачах і хвіліну-другую маўчаў. Потым загаварыў змененым голасам. «Учора ўвечары я быў няправы і прызнаў гэта. А што да вашай прапановы, то ж няма ніякіх гарантый, што мая паўсонная думка сапраўды мела хоць якое-небудзь дачыненне да пытання. А што, калі гэта фантазія, нелагічная лухта? Не выключана, што і думкі то ніякай не было. Так, ніякай. Дык, па-вашаму, разумна дзеля такога малога шансу атрымаць нешта карыснае ўзяць і паставіць пад пагрозу мой мозг, ад якога, паводле вашых жа слоў, вы чакаеце вырашэння задачы. Вы вельмі красамоўна абараняеце сваю пазіцыю». Фастолф кіўнуў. «І я ж прапаноўваў гэта не вельмі сур'ёзна. Дзякую вам, доктар Фастолф. Але што мы зробім цяпер? Па-першае, я хацеў бы яшчэ раз пагаварыць з Гледыяй. Мне неабходна сёе-тое высветліць. Вам варта было зрабіць гэта ўчора. Не спрачаюся, але ўчора я проста не паспеў асэнсаваць усяго, што даведаўся, і некаторыя моманты ад мяне выслізнулі. Я ж следчы, а не беспамылковы камп'ютар». «Я вас ні ў чым не вінавачу», – адказаў Фастолф. «Але мне цяжка глядзець, як Гледыю без асаблівай патрэбы засмучаюць. Наколькі я зразумеў з нашай размовы ўчара, яна страшэнна прыгнечаная. Бясспрэчна. З іншага боку, яна адчайна хоча даведацца, што адбылося. Хто забіў таго, каго яна лічыла сваім мужам? Калі, вядома, ён сапраўды быў забіты. Гэта таксама можна зразумець. Я перакананы, што яна хоча дапамагчы мне. Акрамя таго, я хацеў бы пагутарыць яшчэ з адной жанчынай». «З кім?» «З вашай дачкой Васіліяй». «З Васіліяй? Навошта? Які сэнс? Я не робатапсіхолаг. Мне хацелася б пагаварыць з якім-небудзь іншым робатапсіхолагам, акрамя вас. Мне гэтага не хацелася б, містер Бейлі». Яны скончылі есці, і Бейлі устаў з-за стала. «Доктар Фастолф, я зноў вымушаны нагадаць вам, што знаходжуся тут па вашай просьбе. У мяне няма афіцыйнага права весці паліцэйскую працу. У мяне няма ніякай сувязі з адпаведнымі аўрарыянскімі ўладамі. Адзіны мой шанс распутаць гэты злашчасны клубок заключаецца ў надзеі, што розныя людзі добраахвотна згодзяцца садзейнічаць мне і адказваць на мае пытанні. Калі вы будзеце перашкаджаць мне, значыць, я так нічога і не даб'юся. А гэта паставіць вас у надзвычай цяжкае становішча.
і зямлю таксама. Так не перашкаджайце мне. Калі з вашай дапамогай я змагу гутарыць з усімі, хто мне спатрэбіцца, або вы хаця б паспрабуеце гэта наладзіць, тады вашы супланетнікі ўбачаць у вашых дзеяннях сведчанне вашай невінаватасці. Наадварот, калі вы будзеце ўскладняць маю задачу, ім застанецца толькі зрабіць выснову, што вы вінаватыя і баіцеся выкрыцця. Фастолф адказаў з дрэнна стрыманым раздражненнем. Я цудоўна гэта разумею, містер Бейлі. Але чаму абавязкова Васілія? Ёсць жа іншыя робата-псіхолагі. Васілія ваша дачка. Яна добра вас ведае. Верагодна, у яе ёсць цвёрдае меркаванне адносна магчымасці таго, што вы знішчылі робата. Раз яна член Інстытута робатапсіхалогіі і на баку вашых ворагаў, любое спрыяльнае яе сведчанне набывае асаблівую вагу. А калі яна будзе сведчыць супраць мяне, калі будзе, тады і паглядзім. Ці не маглі б вы звязацца з ёю і папрасіць прыняць мяне? Хай будзе па-вашаму, уздыхнуў Фастолф, але вы памыляецеся, мяркуючы, нібы мне будзе лёгка дамагчыся, каб яна вас прыняла. Магчыма, яна вельмі занятая, або ёй так здаецца. Магчыма, яе цяпер няма на Аўроры. Яна можа не пажадаць, каб яе ў гэта ўцягвалі, толькі і ўсяго. Я ж растлумачыў учора, што ў яе ёсць прычына. Як яна лічыць, мець да мяне варожасць. Калі я папрашу яе сустрэцца з вамі, яна можа адмовіць, падкрэсліваючы сваё стаўленне да мяне. Але вы паспрабуеце, доктар Фастолф. Фастолф зноў уздыхнуў. Паспрабую, пакуль вы будзеце ў Гледыі. Мяркую, вы хочаце ўбачыць яе без прамаруджання? Мне здаецца, дастаткова было б і 3 відэння. Выява настолькі высокай якасці, што вы яе не адрозніце ад жывой Гледыі. Я ведаю, доктар Фастолф, але Гледыя – саляранка, і 3 відэння выклікае ў яе цяжкія асацыяцыі. І ў любым выпадку я перакананы, што рэальная прысутнасць дадае невыразную эфектыўнасць. Цяперашняе становішча занадта далікатнае, цяжкасці занадта вялікія, і я не хацеў бы пазбавіцца гэтай невялікай перавагі. Што ж, я папярэджу Гледыю. Ён павярнуўся, зрабіў крок і раптам зноў звярнуўся да Бейлі. Але, містер Бейлі... Так, доктар Фастолф. Учора ўвечары вы сказалі мне, што сур'ёзнасць сітуацыі змушае вас не лічыцца з тым, які ўплаў усё гэта можа аказаць на Гледыю. На карту, як вы паказалі, пастаўлена значна больш. Цалкам слушна, але не сумнявайцеся, я пастараюся абараніць яе наколькі магчыма. Я цяпер меў на ўвазе не Гледыю. Я проста хачу, каб гэты ваш цалкам прынцыповы пункт гледжання распаўсюджваўся і на мяне. Мне не хацелася б, каб думка пра маю гордасць, пра прычыненне мне непрыемнасцей спыняла вас у размове з Васіліяй, калі яна пагодзіцца на вашу сустрэчу. Я не чакаю станоўчых вынікаў, але сцерплю ўсе наступствы, і вы не павінны мяне неяк шкадаваць. Разумееце? Шчыра кажучы, доктар Фастолф, я і не збіраўся вас шкадаваць. Калі б дзеля поспеху вашай палітыкі і поспеху маёй планеты, мне давялося паставіць вас у няёмкае становішча, або зняважыць, я не вагаўся б ні секунды. Выдатна. І, містер Бейлі, гэты ж прынцып мы павінны распаўсюдзіць і на вас. Вашы асабістыя інтарэсы не павінны стаць перашкодай. Як не сталі, калі вы вырашылі выклікаць мяне сюды, не параіўшыся са мною. Я не пра тое. Калі праз дастаткова доўгі час, не вельмі доўгі, але дастатковы, вы не наблізіцеся да рашэння, нам давядзецца падумаць пра псіхазандаванне. Нічога не зробіш. Магчыма, у нас застанецца толькі гэты апошні шанс усталяваць, што вам невядома з вядомага вашай падсвядомасці. Магчыма, ёй нічога не вядома, доктар Фастолф. Фастолф кінуў на Бейлі сумны позірк. Не спрачаюся. Але, як вы сказалі пра магчымасць таго, што Васілія будзе сведчыць супраць мяне, тады і паглядзім. Ён зноў павярнуўся і выйшаў з пакоя. Бейлі задуменна глядзеў яму ўслед. Такім чынам, калі ён наблізіцца да рашэння, невядомыя ворагі расправяцца з ім фізічна, а не наблізіцца. Яго чакае псіхічнае зандаванне, якое наўрад ці шмат у чым лепш. І Асафат, прабурчаў ён сабе пад нос. Дарога да дома Гледыі падалася яму карацэйшай, чым напярэдадні. Дзень зноў быў сонечны і прыемны, але выгляд адкрываўся крыху іншы.
Сонячныя промні натуральна падалі з іншага боку, і фарбы нібы змяніліся. Магчыма, расліннасць раніцай выглядала не так, як увечары, або пахла па-іншаму. На зямлі, успомніў Бейлі, у яго ўзнікала такое ж уражанне. Яго зноў суправаджалі Даніл і Жыскар, але ішлі значна бліжэй да яго і, здавалася, былі менш насцярожаныя. «Што сонца тут заўсёды так і ззяе?» – спытаў Бейлі, ад няма чаго рабіць. «Зусім не, партнёр Элайдж», – сказаў Даніл. «Гэта было б згубным для свету раслін, а значыць і для чалавецтва. І паводле прагнозу цягам дня неба зацягне хмарамі». «А гэта што?» – Бейлі здрыгануўся ад нечаканасці. У траве скурчыўся шэра-буры звярок. Убачыўшы іх, ён паволі паскакаў прэч. «Трус, сэр», – сказаў Жыскар. Бейлі супакоіўся. Трусоў ён бачыў і на зямных лугах. На гэты раз Гледыя не сустрэла іх у дзвярах, але тым не менш яна іх чакала. Калі робат правёў іх да яе, яна не паднялася, а толькі сказала стомлена, ці сярдзіта. «Доктар Фастолф паведаміў мне, што я вам ізноў спатрэбілася». «Дык навошта?» На ёй была сукенка, што шчыльна прылягала да цела, а пад ёю відавочна нічога. Валасы як-небудзь сцягнутыя на патыліцы, твар бледны. Выглядала яна значна больш засмучанай, чым напярэдадні, і відавочна амаль не спала. Даніл, памятаючы, што адбылося напярэдадні, у пакойны ўвайшоў. Але Жыскар пайшоў следам за Бейлі, уважліва агледзеўся і стаў у сцэнную нішу. У другой стаяў адзін з робатаў Гледыі. «Мне непрыемна, Гледыя, зноў вас турбаваць», – сказаў Бейлі. «Я ўчора не згадала», – адказала яна, «што Джандер, калі яго сплазмуюць, будзе выкарыстаны на заводзе, які выпускае робатаў. Вось будзе пацэшна кожны раз, калі я ўбачу новага робата, думаць пра тое, што на яго вырабленне пайшло шмат атамаў Джандера. Мы самі, калі паміраем, таксама становімся нечым іншым. Як ведаць, чые атамы цяпер прысутнічаюць у вашым цэле, і ў маім, і ў каго калі-небудзь перойдуць нашы атамы». «Ах, як вы маеце рацыю, Элайдж, і нагадваеце мне, як лёгка філасофстваваць на тэму чужога гора». «Гэта таксама праўда, Гледыя, але я прыйшоў сюды не філасофстваваць». «Ну дык рабіце тое, дзеля чаго прыйшлі. Мне трэба задаць некалькі пытанняў. Няўжо вам мала ўчарашніх? Вы ўвесь гэты час прыдумлялі новыя». «Часткова так, Гледыя. Учора вы сказалі, што нават пасля таго, як вы з Джандерам сталі жонкаю і мужам, нямала мужчын прапаноўвалі сябе вам, а вы адмаўлялі. Вось пра што мне трэба вас распытаць». «Навошта?» Бейлі прапусціў яе пытанне міма вушэй. «Адкажыце, калі ласка», – сказаў ён, «колькі менавіта мужчын прапаноўвала сябе ў той час, калі вы былі замужам за Джандерам». «Я не вяду уліку, Элайдж. 3 ці 4. Хто-небудзь з іх быў настойлівы. Прапаноўваў сябе зноў і зноў». Гледыя, якая глядзела ў бок, цяпер зірнула яму проста ў вочы і сказала: «Вы гаварылі пра гэта з кімсьці яшчэ». Бейлі пакруціў галавой. «Толькі з вамі. Аднак ваша пытанне ўказвае, што хаця б адзін з іх быў настойлівы». «Так, адзін. Сантырыкс Грэмыёніс». Яна ўздыхнула. «У аўрарыянцаў такія незвычайныя імёны. Ды і ён сам незвычайны для ўраджэнца Аўроры. Я ні ў кога не сустракала такой настойлівасці ў паўтарэнні аднаго і таго ж. Ён быў заўсёды ветлівы, заўсёды прымаў маю адмову з лёгкай усмешкаю і велічным паклонам, а затым праробліваў усё гэта на наступным тыдні, калі не на другі дзень. Такое паўтарэнне ўжо невялікае парушэнне этыкету. Прыстойны аўрарыянец прымае адмову як канчатковую, за выключэннем выпадкаў, калі намечаны партнёр ці партнёрка паказваюць, што гатовыя ўзяць сваю адмову назад. Скажыце мне яшчэ раз. Тыя, хто прапаноў сябе, ведалі пра ваша стаўленне да Джандера. Гэта была не тэма для светскай балбатні. Ну, дык зоймемся толькі гэтым Грэмыёнісам. Ён ведаў, што Джандер ваш муж? Я яму гэтага не казала. Не будзьце так упэўненыя, Гледыя. Справа ж не ў тым, што менавіта яму было сказана. У адрозненне ад астатніх ён прапанаўваў сябе неаднаразова. Колькі разоў канкрэтна, як вы лічыце? 3 разы? 4? Колькі? Я не лічыла. Стомлена адказала Гледыя. 10 разоў ці болей. Каб не быў ён ва ўсіх іншых адносінах вельмі абаяльным чалавекам, я праспарадзілася, каб мае робаты не пускалі яго ў дом.
Але ж вы такога распараджэння не аддалі. А для таго, каб прапанаваць сябе шмат разоў, патрэбен час. Ён прыязджаў пабачыцца з вамі, сустракаўся з вамі. У яго быў час заўважыць прысутнасць Джандера і ваша паводзіны з ім. Хіба ён не мог здагадацца пра вашы адносіны? Не думаю. Гледыя пахітала галавой. Калі я бывала з людзьмі, Джандер заставаўся ў сябе. Па вашым распараджэнні, наколькі я разумею. Цалкам правільна. І калі ласка, не кажыце, што мной кіраваў сорам. Проста я старалася пазбегнуць непатрэбных ускладненняў. У адрозненне ад аўрарыянцаў я захавала адчуванне, што секс патрабуе утоенасці. Паспрабуйце ўспомніць. Ці мог ён здагадацца? Закаханы мужчына. Закаханы. Яна пагардліва фыркнула. Што аўрарыянцы ведаюць пра каханне? Мужчына, які лічыў сябе закаханым. А вы застаяцеся абыякавай. Чуйнасць і падазронасць адрынутага закаханага маглі ж падказаць яму нешта. Пастарайцеся ўспомніць. Ці намякаў ён калі-небудзь хоць бы ўскосна на Джандера? Так, што ў вас мільганула падазранне. Не-не, каб аўрарыянец паказаў, што не ўхваляе сексуальныя перавагі ці звычкі іншых. Нечувана. Не абавязкова з неўхваленнем. Жартаўлівая заўвага, напрыклад. Хоць нешта, што ўказвала б на тое, што ў яго былі падазрэнні. Не. Калі б Грымыёніс вымавіў хоць слоўца на гэтую тэму, ён болей бы не з'явіўся ў маім доме, я б паклапацілася, каб ён не пасмеў болей шукаць сустрэчы са мной. Але нічога падобнага ён не зрабіў бы. Гэты юнак быў са мной самаветлівасць. Вы кажаце юнак. Колькі яму гадоў? Прыкладна мой аднагодак. 35 гадоў. Або нават на год-два маладзейшы за мяне. Дзіця, сумна вымавіў Бэйлі. Нават маладзейшы за мяне. Але ў такім узростце. Што калі ён здагадаўся пра вашы адносіны з Джандерам і нічога не сказаў, не намякнуў, а сам раўнаваў. Раўнаваў? Бэйлі раптам скеміў, што на аўроры ці на салярыі гэтае слова страціла сэнс. Злаваў, што вы аддалі перавагу іншаму. Я ведаю сэнс слова рэўнасць. Рэзка перапыніла яго Гледыя. І паўтарыла, усяго толькі здзівіўшыся, што вы лічыце быццам ураджэнец аўроры здольны раўнаваць. За сексу аўрарыянцы не раўнуюць і не зайздросцяць. З-за многага іншага, колькі заўгодна, але не з-за сексу. Яе вусны скрывіліся ў іранічнай усмешцы. Ды і раўнуй ён, што б гэта змяніла? Што ён мог бы зрабіць? Але калі ён сказаў Джандеру, што сувязь з робатам можа паставіць пад пагрозу ваша становішча на аўроры, але гэта хлусня. Джандер мог бы ёй паверыць, што падвяргае вас небяспецы, прычыняе вам шкоду. Ці не магло б гэта стаць прычынай замарозкі? Джандер не паверыў бы. Стаўшы маім мужам, ён кожны дзень рабіў мяне шчаслівай, і я яму гэта казала. Бэйлі заставаўся спакойным. Яна выпускала галоўнае, але ён растлумачыць больш зразумела. Не сумняваюся, што ён вам верыў, але мог апынуцца вымушаным паверыць камусьці, хто казаў зусім адваротнае. Калі б ён патрапіў у становішча, дзе любое яго дзеянне аказалася б парушэннем першага закона. Твар Гледыі скрывіўся, яна ўскрыкнула. Чыстае вар'яцтва. Вы пераказваеце мне старажытную баечку пра Сьюзен Келвін і робата, які чытаў думкі. Дык ёй жа і 10гадовае дзіця не паверыць. Але хіба не можа быць? Што? Не можа. Я з саляра і пра робатаў ведаю дастаткова, каб сцвярджаць гэта катэгарычна. Толькі небывалы спецыяліст здолеў бы завязаць робата вузлом, маніпулюючы першым законам. Доктару Фастолфу гэта пад сілу, але не сантырыксу Грымыёнісу. Грымыёніс – стыліст. Ён займаецца людзьмі. Стрыжэ валасы, мадэлюе адзенне. Я займаюся тым жа, але ж працую я з робатамі. Грымыёніс ні да аднаго робата нават не дакранаўся. Пра іх ён ведае роўна столькі, колькі патрэбна, каб загадаць зачыніць акно ці нешта іншае прасцэнькае. І вы хочаце пераканаць мяне, быццам смерць на Джандера наклікалі стасункі паміж ім і мной? Яна з сілай ткнула сябе паміж ледзь прыкметнымі пад матэрыяй узгоркамі грудзей. Толькі нешта неўсвядомленае вамі, сказаў Бэйлі, жадаючы спыніцца, але не ў сілах спыніцца. А што, калі Грымыёніс даведаўся ад доктара Фастолфа? Як? Грымыёніс не быў знаёмы з доктарам Фастолфам і ў любым выпадку нічога не зразумеў бы.
Нават калі б доктар Фастолф паспрабаваў яму нешта растлумачыць. Вы не можаце цвёрда ведаць, ці быў Герміёніс здольны зразумець, а ці не. Ну а што да знаёмства з доктарам Фастолфам? Дык Герміёніс, несумненна, часта бываў у вашым доме, раз ён вас пераследаваў, і доктар Фастолф у мяне не бываў. Учора, калі ён прыйшоў з вамі, дык пераступіў парог майго дома ўсяго толькі другі раз. Ён баяўся набліжацца да мяне, каб не напалохаць. Аднойчы ён мне сам гэта сказаў. Менавіта так ён страціў сваю дачку, як яму здавалася. Праз такую недарэчнасць. Бачыце, Элайдж, калі жывеш некалькі соцень гадоў, у вас ёсць маса часу губляць тысячы рэчаў. Будзьце дэд дзякуй за кароткае жыццё, Элайдж. Яна нястрымна расплакалася. Бэйлі бездапаможна глядзеў на яе, не ведаючы, чым дапамагчы. Прабачце мяне, Гледыя, я задаў усе пытанні. Паклікаць робата? Вам патрэбна дапамога? Яна матнула галавой і замахала на яго рукамі. Не, толькі сыдзіце, прыдушана прабуркавала яна. Ідзіце. Бэйлі з сумневам пастаяў, а потым выйшаў з пакоя, няўпэўнена азірнуўшыся на Гледыю ў дзвярах. Жыскар пайшоў за ім, а Даніл далучыўся да яго, калі ён выйшаў з дома. Бэйлі нават не адразу іх заўважыў і рассеяна падумаў, што ўжо прызвычаіўся да іх, нібы да ўласнага цэні або адзення, а неўзабаве, напэўна, пачне адчуваць сябе без іх зусім голым. Ён хутка крочыў да дома Фастолфа, а ў галаве ў яго таўпіліся думкі. Спачатку ён вырашыў сустрэцца з Васіляй проста ад адчаю, з-за таго, што ніхто іншы яго ўвогуле не цікавіў. Але цяпер усё змянілася. Цяпер з'явіўся шанс, што ён выпадкова натрапіў на нешта вельмі істотнае. Непрыкметны твар Фастолфа, калі Бэйлі вярнуўся, быў пануры. Якое-небудзь прасоўванне. Я выключыў частку магчымасці. Можа быць, частку. Як жа вы выключыце другую частку? А дакладней, як вы вызначыце магчымасць? Пераканаўшыся, што выключыць пэўную магчымасць немагчыма, вы тым самым робіце першы крок да яе вызначэння, адказаў Бэйлі. А калі вам не ўдасца выключыць другую частку магчымасці, на якую вы так таямніча намякнулі? Бэйлі паціснуў плячыма. Перш чым мы будзем дарма марнаваць час на роздумы пра гэта, я павінен убачыцца з вашай дачкой. Што ж, містер Бэйлі, маркотна сказаў Фастолф. Я выканаў вашу просьбу і паспрабаваў звязацца з ёй. Давялося яе пабудзіць. Гэта значыць, яна ў тым паўшар'і, дзе цяпер ноч. Я пра гэта не падумаў. Бэйлі засмуціўся. Баюся, я, як дурань, усё яшчэ працягваю адчуваць сябе на зямлі. У падземных гарадах паняцці дня і ночы губляюць сэнс, і час набывае аднастайнасць. Не, усё прасцей. ЭАС – цэнтр робатапсіхалогіі на Аўроры, і практычна ўсе робатапсіхолагі жывуць тут. Але яна яшчэ не ўставала, і, відаць, нечаканае абуджэнне не прывяло яе ў добры настрой. Яна адмовілася гаварыць са мной. Выклічце яе зноў? Настойліва запатрабаваў Бэйлі. Я гаварыў з яе робатам-сакратаром. Мы выкарыстоўвалі яго як пасярэдніка, што вельмі непрыемна. Яна катэгарычна заявіла, што са мной не стане гаварыць ні за што. У адносінах да вас яна была крыху мякчэй. Робат паведаміў, што яна дасць вам 5 хвілін на сваім відэаканале, калі вы выклічаце яе. Фастолф паглядзеў на гадзіннік праз 30 хвілін. Асабіста яна вас ні пры якіх умовах не прыме. Такой сустрэчы мне недастаткова, як і часу. Я павінен гаварыць з ёй тварам да твару і столькі часу, колькі спатрэбіцца. Вы растлумачылі ёй, як гэта важна, доктар Фастолф? Паспрабаваў. Гэта яе не цікавіць. Але ж вы яе бацька. І значыць. Яна хутчэй прыслухаецца да выпадковага сустрэчнага, чым да мяне. Я гэта ведаў загадзя, а таму пусціў у ход Жыскара. Як Жыскара? Так. Жыскар яе вялікі улюбёнец. Калі яна займалася робатапсіхалогіяй ва ўніверсітэце, то без дазволу змяніла некаторыя прыватныя моманты ў яго праграме. А гэта, як нішто іншае, усталёўвае блізкасць паміж чалавекам і робатам. За выключэннем спосабу, якім скарысталася Гледыя. Магло здацца, што Жыскар – гэта новы Эндру Мартін. «Хто такі Эндру Мартін? Хто быў Эндру Мартін?» – сказаў Фастолф, робячы націск на «быў». «Вы нічога пра яго не чулі?» «Абсалютна нічога». «Цікава.
У гэтых нашых старажытных легендах дзеянне адбываецца на зямлі. Аднак на зямлі яны невядомыя. Дык вось, Эндру Марцін быў робатам, але паступова стадыя за стадыяй нібыта стаў чалавекападобным. Вядома, чалавекападобныя робаты ствараліся і да Даніла, але яны ўяўлялі сабой прымітыўныя цацкі, амаль аўтаматы. Тым не менш, пра здольнасці Эндру Марціна апавядаюцца цуды, неабвержныя сведчанні міфічнасці апісваных падзей. У легендзе таксама фігуруе жанчына, крошка Міс, як яе часцей называюць. Адносіны паміж імі былі занадта складаныя, каб пераказваць іх цяпер. Але, мяркую, кожная дзяўчынка на Аўроры марыла пра тое, што яна крошка Міс, і ў яе ёсць свой Эндру Марцін. Ва ўсякім разе, Васілія пра гэта марыла, і Жыскар стаў яе Эндру Марцінам. Дык што ж? Я даручыў яе робату перадаць ёй, што вас будзе суправаджаць Жыскар. Яна не бачыла яго ўжо шмат гадоў, і я падумаў, што дзеля яго яна згодзіцца сустрэцца з вамі. Але, відаць, гэта яе не спакусіла. На жаль, не. Значыць, неабходна прыдумаць нешта яшчэ. Павінен жа існаваць спосаб прымусіць яе ўбачыцца са мной. Вось і прыдумайце, адказаў Фастолф. Праз некалькі хвілін вы ўбачыце яе па трохмерніку, і ў вас будзе 5 хвілін, каб пераканаць яе, што ёй неабходна сустрэцца з вамі асабіста. 5 хвілін. Што я здолею зрабіць за 5 хвілін? Не ведаю, але гэта ўсё ж лепш, чым нічога. Праз 15 хвілін Бейлі стаяў перад трохмерным відэаэкранам, рыхтуючыся пазнаёміцца з доктарам Васілій Фастолф. Доктар Фастолф выйшаў, сказаўшы з крывой усмешкай, што яго прысутнасць толькі зробіць яго дачку неспагадлівай на пераконванне. У пакоі не было і Даніла. Застаўся толькі Жыскар скласці Бейлі кампанію. Цяпер ён сказаў: «Трохмерны канал доктара Васілія адкрыты для прыёму. Вы гатовы, сэр?» «Наколькі наогул магу быць гатовы?» – прабурчаў Бейлі. Ён не захацеў сесці, адчуваючы, што стоячы робіць больш уражлівае ўражанне. Наколькі ўражлівым можа падацца зямлянін? Экран засвяціўся, а пакой апусціўся ў паўзмрок. На экране з'явілася жанчына, спачатку не ў фокусе. Яна стаяла тварам да яго, абапіраючыся правай рукой на лабараторны стол, усланы дыяграмамі. Яна нібыта таксама разлічвала зрабіць уражлівае ўражанне. Выява сфокусавалася, краі экрана нібы зніклі, і постаць Васіілі. Калі гэта сапраўды была яна, набыла трохмернасць. Яна стаяла ў пакоі, проста і адчувальна рэальнай, але толькі абстаноўка была іншая, неадпаведная абстаноўцы пакоя, дзе знаходзіўся Бейлі, і пераход быў рэзкім. На ёй была цёмна-карычневая спадніца, што падзялялася на 2 шырокія паўпразрыстыя калашыны, так што яе ногі ад сярэдзіны сцягна цьмяна праз іх прасвечвалі. Блузка была вузкая і без рукавоў, адкрываючы рукі па плечы, вельмі нізкі выраз, вельмі светлыя валасы, завітыя ў тугія кудзеркі. Яна не ўнаследавала непрывабнасці бацькі і ўжо тым больш яго велізарных вушэй. Заставалася меркаваць, што маці яе была прыгажуняй, і ёй пашанцавала з размеркаваннем генаў. Яна была невысокая, а рысы яе твару ўражліва нагадвалі рысы Гледыі, толькі іх выраз здаваўся значна больш халодным і неслі пячатку моцнай асобы. Яна спытала рэзка: «Вы зямлянін, які прыляцеў, каб распляскаць цяжкасці майго бацькі?» «Так, доктар Фастолф», – адказаў Бейлі з той жа рэзкасцю. «Называйце мяне доктар Васілія. Я не хачу, каб узнікалі непаразуменні, бо гэта прозвішча майго бацькі. Доктар Васілія, мне трэба сустрэцца з вамі твар у твар і на дастаткова доўгі час. Натуральна, але ж вы зямлянін і патэнцыйная крыніца інфекцыі. Я прайшоў медыцынскую апрацоўку і зусім бяспечны. Ваш бацька правёў са мной большую частку дня. Мой бацька разыгрывае з сябе ідэаліста і вымушаны час ад часу вырабляць усялякія глупствы, каб не выйсці з вобразу. Але, мяркую, вы не жадаеце яму ліха. Адмаўляючыся сустрэцца са мной, вы падвяргаеце яго небяспецы. Вы толькі трацяце час. Інакш, чым цяпер вы мяне не ўбачыце, а палова часу, які я вам удзяліла, ужо мінула. Калі вас гэта не задавальняе, мы можам зараз жа спыніць размову. Тут Жыскар, доктар Васілія, і ён хацеў бы пераканаць вас, каб вы сустрэліся са мной». Жыскар увайшоў у поле бачнасці.
Добрая раніца, крошка, міс, сказаў ён негучна. На імгненне Васілія нібы сумелася і сказала больш мяккім тонам: «Рада трохмерна цябе бачыць, Жыскар, і гатовая цябе прыняць, калі ты захочаш, але гэтага зямляніна не прыму, нават калі папросіш ты». У такім выпадку, амаль крыкнуў Бейлі, пускаючы ў ход апошнія рэзервы, мне давядзецца прадставіць справу Сантырыкса Грэмыёніса на ўсеагульны агляд без папярэдняй кансультацыі з вамі. Вочы Васіліі пашырыліся, рука на стале ўскінулася і сціснулася ў кулак. Прычым тут Грэмыёніс? Пры тым, што ён прыгожы малады чалавек і ваш добры знаёмы. Так я буду разбірацца далей, не выслухаўшы вас. Я скажу вам проста цяпер, што вы можаце сказаць мне гэта толькі твар у твар. Яе вусны заторгаліся. Добра, я вас прыму, але застануся з вамі роўна столькі, колькі палічу патрэбным, папярэджваю вас і прывязіце Жыскара. Раздаўся пстрычок, і выява знікла, а ў Бейлі закружылася галава ад раптоўнай перамены. Ён з цяжкасцю дабраўся да крэсла і рухнуў у яго. Рука Жыскара падтрымала яго пад локаць. «Сэр, вам дапамагчы?» – спытаў робат. «Усё ў парадку», – адказаў Бейлі. «Мне трэба крыху перадыхнуць, і ўсё». Ён убачыў перад сабой Фастолфа. «Зноў прашу ў вас выбачэння, што я не выканаў свае абавязкі гаспадара. Я ўключу другі апарат, які толькі прымае, але не перадае. Мне хацелася ўбачыць здачку, хай яна мяне і не бачыла». «Разумею», – з лёгкім прыдыханнем прамовіў Бейлі. «Калі добрыя манеры патрабуюць выбачацца за тое, што вы зрабілі, то я вас выбачаю. Але што гэта яшчэ за Сантырыкс Грэмыёніс? Упершыню чую гэта імя». Бейлі уважліва паглядзеў на Фастолфа і адказаў: «Доктар Фастолф, гэта імя я сам упершыню пачуў сёння раніцай ад Гледыі. Мне пра яго нічога не вядома, але я рызыкнуў назваць яго вашай дачцэ. Верагоднасць поспеху была вельмі малая, аднак вынік апраўдаў мае надзеі. Як бачыце, я здольны рабіць карысныя высновы нават з вельмі скупой інфармацыі, а таму не перашкаджайце мне спакойна займацца гэтым і далей. Калі ласка, у будучыні аказвайце мне поўнае садзейнічанне, а пра псіхічнае зандаванне больш не згадвайце». Фастолф прамаўчаў, і Бейлі адчуў хмурае трыумфаванне. Спачатку ён падпарадкаваў сваёй волі дачку, а цяпер бацьку. Але ён паняцця не меў, ці доўга гэта працягнецца.